Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Беларускі калегіум. Было лето 1997 года, конец ліпеня. Мы з Ігорам Бабковым плылі па зарослай рачулцы. Наперадзе сярод густых чаратоў згубіліся яшчэ дзве байдаркі. Цішыня і трохі млява, раптам Ігор ачнуўся. «Валянцін, вы будете выкладаць у беларускім калегіуме?» Я спачатку нічога не зразумеў, а потым блазнавата рагатнуў. Устаноўчы сход калегіума адбыўся яшчэ вясной. Там і было вырашана, што заняткі пачнуцца ў кастрычніку. Кіраўніком быў прызначаны Алесь Антипенко, а Ігор ачоліў адно з аддзяленняў. Паколькі на той час мы ўжо добра прысябраваліся, то я ведаў, як рыхтуецца гэтая неабыякая падзея, але і думаць не думаў, каб неяк да яе прылучыцца, хіба адно вартаўніком і ўжо ні ў якім разе не выкладчыкам. Рэч у тым, што я панічна баяўся катедры, бо трохі працаваў выкладчыкам у Беларускім інстытуце турызму і больш не хацеў нічога такога. Ноч перад кожнай лекцыяй амаль не спаў, паколькі хваляваўся неверагодна, і на халеру мне зноў гэткае шчасце. Трохі супакоіўшыся, патлумачыў свой рогат. Ігор выслухаў і з паразуменнем, паставіўшыся да маіх фобіяў, сказаў: «Мы з Антипенком ужо вырашылі, вы будете выкладаць на маім аддзяленні філасофія літаратура, і вам не абавязкова будзе чытаць лекцыі, прыдумаем што іншае». Апошняе мяне трохі супакоіла, і мы пачалі абмяркоўваць, у якім фармаце я мог бы прыдацца агульнай справе. Нейкі час нічога вартага не прыдумлялася, пакуль я не прыгадаў творчы семінар літаратурнага інстытута. З гэтага ўсё і пачалося. Як на сёння, дык з той вандроўкі прамінуў 21 год. Ужо некалькі год няма ў беларускім калегіуме Алеся Антипенкі, яшчэ значна раней пакінуў нас Ігор Бабкоў, а я, патрапіўшы сюды з прымусу гэтых хлопцаў, цягну сваю ножку па сёння, як быццам так яно і мусіла быць. А можа, яно і сапраўды так мусіла быць. А далей у жанры транзіталогіі слова Ірыне Дубянецкай. У 2013 годзе філосаф Алесь Антипенко прапанаваў мне ўзначаліць створаны ў 97 годзе беларускі калегіум, якім ён ад таго часу кіраваў. Я мудра падзяліла дырэктарства на дваіх, узяла на сябе функцыю акадэмічнага дырэктара, а ролю адміністрацыйнага дырэктара пагадзіўся выконваць колішні выпускнік калегіума Андрей Казакевіч, дырэктар Інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера», ініцыятар і арганізатар ужо славутага Ковенскага міжнароднага кангрэса даследчыкаў Беларусі, які штогод збірае да 600 беларусазнаўцаў з усяго свету і на якім я збіраю сваіх перакладчыкаў Бібліі, таксама з усяго свету. І мне вельмі падабаецца, што адбываецца ў сучасным беларускім інтэлектуальным жыцці, дзе ўжо колькі гадоў актыўна фарміруецца незалежная супольнасць мысляроў, свядома паяднаных глыбіннымі сувязямі з мінулым і скіраваных на стварэнне новых інтэлектуальных сусветаў, кіраваных вольным мысленнем. Са свайго боку я хацеў бы пашырыць аповед пра Андрэя Казакевіча. Ён насамрэч вучыўся ў калегіуме аддзялення філасофіі і літаратуры. Мне і па сёння памятаецца, як мы з ім у маім склепе працавалі над яго першымі рукапісамі. Ужо тады моцны мысліўны апарат хлопца быў відавочнай, як відавочнай была і нязграбнасць літаратурнага пісьма. Гэты недахоп яшчэ доўга будзе заўважны ў яго друкаваных тэкстах, якія мяне заўсёды цешылі глыбінёй і адметнасцю мыслення ды інтэлектуальнай эўрыстыкай. Хаця, на жаль, пісаў ён няшмат, можа і таму, што мацней за думку і слова яго вярэдзіў уласны талент дойліда, талент стваральніка разгорнутых дыскурсаў.
Яшчэ маладым чалавекам Андрэй пачаў выдаваць па сутнасці першы ў краіне прафесійны палітычны часопіс «Палітычная сфера», які праіснаваў шмат год. Наколькі магу меркаваць, менавіта часопіс падштурхнуў Андрэя да стварэння інстытута палітычных даследаванняў «Палітычная сфера». Умоўны лад тут не выпадковы, бо недзе ў гэтыя гады нашыя шляхі разышліся, далёка ў розныя сферы творчай дзейнасці, таму адно здалёк мог цешыцца, што Андрэй абараніў за мяжой званне доктара паліталогіі. Дарэчы, я пэўны, што гэты чын яму быў патрэбны не дзеля славалюбства, а каб мець больш трывалы грунт пад нагамі, бо ён рушыў да свайго пакуль самага грандыёзнага праекта, а менавіта Андрэй Казакевіч стаўся арганізацыйным старшынёй міжнароднага камітэту даследчыкаў Беларусі. Кожнага, хто ў першы раз трапляў у Коўна, Літва, на чарговы з'езд даследчыкаў, ахоплівала дзіўнае, непараўнальнае ні з чым пачуццё. Божачкі, як шмат у Беларусі разумнікаў, і ўсе размаўляюць па-беларуску, ад гэтага было неверагодна радасна. Я не ведаю, як складецца лёс Андрэя Казакевіча далей, але ўжо зробленае ім дазваляе мне без хоць якога сумневу залічваць яго ў шэраг найбольш слынных дойлідаў нашай бурапеннай эпохі. Пасля некалькіх гадоў улады Лукашэнкі кожнаму сталася зразумелым, што нашыя спадзевы на нацыянальную Беларусь і еўрапейскі шлях апынуліся пад канкрэтнай пагрозай. Досыць хутка ідэя вяртання Беларусі ў Савецкі Саюз была элімінаваная на ўсе сферы жыцця, і што тады дзівіла наймацней, асноўная маса насельніцтва падтрымала гэтую ідэю. Аднак за часы перабудовы да незалежнасці грамадзянская супольнасць краіны таксама аджыла, раўнуючы з ранейшай парой да неверагоднай моцы. Яна і арганізавала ў сярэдзіне 90-х магутны супраціў паноўнай уладзе. Хаця нават у моманты найбольшага пад'ёму выразна адчувалася, нашыя не перамогуць. Тады сярод інтэлектуалаў і запанавала думка, што нам надзвычай істотна захаваць маладую нацыянальную эліту да лепшай пары. Найперш дзеля гэтага і ствараўся беларускі калегіум. Ідэалагемна ён арыентаваўся на калеж де Франс, дзе калісьці ў выгнанні Адам Міцкевіч казаў шмат добрых словаў пра беларускую мову, а палітычным арыенцірам быў польскі лятучы універсітэт, калі Варшава знаходзілася пад фашыстоўскай акупацыяй. Інакш кажучы, мы былі гатовыя сысці ў падполле і скарыстацца метадамі выкладання, якія тады напрацавалі палякі. Дарэчы, мы абгаворвалі і досвед зялёных школаў беларускай партызанкі, пра што цудоўна пісаў Янка Брыль. Нашыя легендарныя філасофскія вандроўкі, гаворка пра іх яшчэ наперадзе, на практыцы прамацвалі і такую форму навучання, хоць я студэнтам пра гэта не казаў. На шчасце, нічога з таго не спатрэбілася, нас не зрэпрэсавалі, і відаць найперш таму, што мы мелі на мэце адно падрыхтоўку маладых беларускіх інтэлектуалаў, якія пры змене сітуацыі маглі б актыўна далучацца да мацавання дыскурсу сучаснага беларускага мыслення. І мы зусім не мелі на мэце падрыхтоўку маладых людзей дзеля вулічнага супраціву. Тут кожны вырашаў сам ды стыхійна, ісці на плошчу ці не ісці. Гэта аднолькава тычылася як студэнтаў, так і выкладчыкаў. Хаця, натуральна, нашыя сімпатыі былі з тымі, хто туды ішоў. Усе гэта разумелі, і таму падчас акцыі вулічнага супраціву студэнты вышуквалі нас, каб павітацца і адарыць вясёлай усмешкай. Беларускі калегіум меў 3 аддзяленні: літаратура, філасофія, найноўшая гісторыя і журналістыка. На пачатку імі кіравалі Ігар Бабкоў, Олег Дзярновіч і Вольга Караткевіч. Кожнае аддзяленне атрымала адзін базавы занятак на тыдзень з 2 парамі лекцый. У дадатак былі розныя факультатывы. Сярод іх найбольш папулярнымі апынуліся штотыднёвыя публічныя лекцыі. Досыць вялікая зала купалаўскай бібліятэкі амаль заўсёды была паўнюткай і часам звыш.
А далей я паспрабую ўнікнуць, наколькі гэта будзе магчыма, пытанняў уласна навучальнага працэсу. Я ж не метадычку пішу, толькі наперад яшчэ заўважу, што каб лішне не вытыркацца на вочы ўладам, аддзяленні неўпрыкмет разасобіліся міжсобку і кожнае сам-насам жыло сваім уласным жыццём, пахаваліся як мыш пад венік, часам з'едліва пакепваў я. Таму, хоць гэты раздзел называецца «Беларускі калегіум», але па сутнасці тут будзе расповед пра аддзяленне філасофія-літаратура, кіраўніцтва якім праз некалькі год працы мне ў спадчыну пакінуў Ігар Бабкоў. Для беларускай прасторы наша аддзяленне унікальны праект у розных сэнсах. Перадусім, гэта злучэнне літаратуры з філасофіяй у гамагенны дыскурс як агульную прастору для інтэлектуальных рэфлексій і эстэтычных артэфактаў. Па-другое, спакваля аддзяленне ператварылася ў гэтак званае творчае. Інакш кажучы, да нас пераважна сталі прыходзіць за навукай стварэння тэкстаў тыя, хто ўжо пачаў пісаць вершы, прозу, філасофскія эсэ і да таго падобнае. Калі апліканты на сумоўі мне тлумачылі, што завіталі да нас, каб болей навучыцца філасофіі і літаратуры, дык я зазвычай казаў, пэўна, вы будзеце моцна здзіўленыя, бо па сутнасці мы тут нічому не вучым, акрамя як нязмушанаму мысленню і вольнай творчасці. А паколькі такім рэчам паводле чужых тэкстаў не навучыш, то мы запрашаем выкладаць выключна тых, хто сваім жыццёвым чынам і творчым плёнам засведчыў, што і з першым, і з другім знаёмы не з чужых кніжак, а з персанальнага досведу. Мяркую, што ніводная, нават самая буйная інстытуцыя краіны не мела такога феерычнага складу таленавітых і яркіх выкладчыкаў. Пры ўсёй маёй прыкрасці да пералікаў тут мушу саступіць сам сабе і хаця б трохі назваць тых, хто ў розныя гады ці наскрозь праз 2 дзесяцігоддзі трымаў вольны і творчы дух аддзялення. Яшчэ толькі заўважу, што тут у адным агуле будуць і тыя, хто ладзіў толькі асобныя майстар-класы, і тыя, хто чытаў курсы лекцый ці арганізоўваў семінары ды калёквіумы. Янка Брыль, Рыгор Барадулін, Алесь Разанаў, Уладзімир Някляеў, Уладзімир Арлоў, Ірына Дубянецкая, Ігар Бабкоў, Міхал Анімпадыстаў, Алесь Антіпенка, Уладзімир Мацкевіч, Александр Грыцанаў, Адам Глобус, Максім Жбанкоў, Андрей Хаданович, Сяржук Санько, Сергей Харэўскі, Сергей Дубавец, Пятро Васюченка. Бадай, яшчэ далучу сюды і згадку пра адмысловую праграму, якая прэзентавала майстар-класы галоўных рэдактараў незалежных выданняў Архэ, Нашай Нівы, Дзеяслова, Партызана, тэкстаў палітычнай сферы. Валер Булгакаў, Андрей Дынько, Барыс Пятровіч, Артур Клінаў, Зміцер Вішнёў, Андрей Казакевіч. Постскрыптум. Тут неабходна яшчэ раз адзначыць, што мой кандуіт тычыцца выключна аддзялення філасофія-літаратура, а яшчэ ж былі журналістыка ды найноўшая гісторыя, і там свае сузор'і выкладчыкаў былі не менш багатымі. Калі я быў у добрым гуморы, дык на тых жа сумоўях казаў, што беларускі калегіум перадусім эгаістычны праект. Проста нам моцна закарцела, каб нас сталася болей, як мага болей. Таму асноўная задача прафесуры – гэта інтэнсіўнае перастварэнне студэнтаў у нашых калегаў, каб супольна пашыраць і вялічыць інтэлектуальна-эстэтычны дыскурс Беларусі. Разам з тым, усе мае гуллівыя значэнні зусім не адмаўлялі і навучанне ў традыцыйным сэнсе. У нас заўсёды былі унікальныя выкладчыкі з бліскучымі акадэмічнымі курсамі. У прыклад згадаю хаця б Ірыну Дубянецкую, доктара філасофіі і доктара сакральнай тэалогіі. Але я тут трохі болей спынюся на тым, чаго не было нідзе, акрамя як у нас, а менавіта на спецкурсе чытанне-пісанне тэксту.
Гэта былі калектыўныя рэфлексіі паводле тэкстаў, якія прэзентавалі вялікія філасофскія ды мастацкія стылі апошніх эпохаў, і не столькі, каб пазнаёміцца з імі, колькі каб праз іх аналітыку самім вучыцца мысліць і ствараць. Груба кажучы, Ніцшэ, Разанаў ці Фуко былі для нас нечым накшталт трэнажораў, на якіх мы трэніравалі цягліцы ўласнага мыслення. Першыя словы, якімі я распачынаў нашыя калектыўныя забавы, былі такімі: «Калі вы пагаджаецеся з тым, што я кажу, то вы не мысліце. Сваёй згодай вы адно мацуеце маю думку. Мне гэта прыемна, толькі мне гэта не патрэбна. Я ўвесь час буду чакаць вашай нязгоды. І з аўтарам тэксту, які мы расчытваем, і з маімі інтэрпрэтацыямі ды рэфлексіямі з той жа ці якой іншай нагоды. Зразумела, казаў я далей, сама з сябе нязгода яшчэ не ёсць мысленнем, зусім яшчэ не ёсць ім, аднак, пачаўшы рух у кірунку адмаўлення, магчыма, аднойчы вы ад радасці спалохана прамовіце «Эўрыка». Прасцей кажучы, каб зрабіць крок наперад, трэба адштурхнуць ад сябе зямлю, тое ж і ў мысленні, і ніяк інакш. Другая заўсёдная максіма гучала так: мысленне – гэта перадусім інтэлектуальная мужнасць, менавіта мужнасць, а не энцыклапедычная веда, дасканалая метадалагічная падрыхтоўка, абазнанасць у тэме і да таго падобнае. Усяго гэтага можа быць даволі, каб стаць кандыдатам ці доктарам філасофскіх навук, толькі не філосафам. Рэч у тым, што раз-пораз мысліць бывае страшна, вельмі страшна, і каб не спалохацца ўласнага страху, не ўхіліцца ад яго, патрэбная неабыякая інтэлектуальная мужнасць, а без яе ўсё астатняе марна. Трэцяя максіма ўжо і не зусім максіма, а хутчэй параграф з інтэлектуальных паводзінаў. Са сваімі багамі, Богам, у аўдыторыю не заходзіць. Пакідайце іх разам з верхняй апраткай ля дзвярэй аўдыторыі, інакш можа атрымацца, што падчас якой жарснай інтэлектуальнай палемікі вашага Бога тут стануць ганяць, што той футбольны мячык па полі, а пасля паўзы удакладняў. Між іншым, гэтаксама будзе слушна, як нашаму студэнту надаюць у каршэнь, калі ён у саборы замест таго, каб паўтараць словы малітвы, стане гучна цытаваць антыхрыста Ніцшэ. Прамінулі тыя часы, калі Бог усюды і заўсёды быў як Бог. Цяпер нешта такое далёка не ўсюды і не заўсёды, але ў фундаментальных месцах яго сакралізацыі, відаць, будзе разумна паводзіць сябе так, быццам нічога не змянілася. Хаця б дзеля ўдзячнасці яму за тое, што ён тысячагоддзямі трымаў у цэласнасці ўвесь наш сусвет, пакуль не выгадваўся ўжо зусім іншы чалавек, які цяпер можа абыходзіцца і без ягонай падтрымкі. Пэўна ж, самай адметнай падзеяй для кожнага студэнта аддзялення было публічнае абмеркаванне адмыслова напісаных для гэтага эсэ. Я прыдумаў табліцу ацэнак паводле пяцібальнай сістэмы, і пасля прачытання эсэ кожны са слухачоў павінен быў агучыць свае адзнакі асобна за мову, стыль, кампазіцыю, мысленне ды эсеістычнасць. Вясёлая была забава і карысная, асабліва для тых, хто насамрэч марыў ствараць тэксты, якія потым звернуць на яго ўвагу ўсёй чытацкай грамады, толькі далей не зусім пра гэта. Поркаючыся ў абыяк зберсаных архівах, зусім выпадкова сустрэў запіс пра адзін з тых заняткаў, пазначаны 2006 годам, і закарцела перанесці яго сюды. Сёння на семінары мы аналізуем эсэ Марыны Дварэцкай і Вольгі Шашок. Марына абрала сабе тэмай Мінск ды напісала пра свой мегаполіс весела і здзекліва. Але за іроніяй няцяжка расчытаць тугу па ідэальным горадзе, які можна было б шчыра любіць і якім можна было б, не тоячыся, ганарыцца. Эсэ Вольгі «Прастора на пятай самоты» усё яно сцішаны адчай нацыянальна абранага чалавека, які балюча і трывожна адчувае сваю вылучанасць з чужароднай бальшыні.
Дзяўчына ўжо наперад прадбачыць увесь цяжар беларускага шляху і як бы рыхтуе сябе да гераічнай самоты, якая будзе доўжыцца праз усё жыццё. Я слухаю развагі маладых людзей, а сам думаю трохі аб іншым. У свой час мне заманіла скласці кнігу з аповедаў тых, хто свядома прыйшоў у беларушчыну і застаўся тут назаўжды. Але гэтыя гісторыі мусілі кранаць толькі адзін момант, а менавіта, як чалавек стаў на беларускі шлях, што яго сюды штурханула ці паклікала. З таго, што я ведаў, у кожным выпадку гэта была зусім іншая гісторыя, не падобная на другія. Сабраныя ў мноства, думалася мне, яны, магчыма, маглі б распавесці нешта істотнае і пра нас саміх, і пра нашу краіну. Тую даўнюю хэнць я і дагэтуль не спраўдзіў, таму вельмі ўдзячны Севярыну Квяткоўскаму, які з уласнай прыдумкі рэалізаваў падобны праект «Як стаць беларусам». Аднак кожны раз, калі ўглядаюся ў тых, хто паступае навучацца ў беларускі калегіум, здзіўляюся, чаму яны абралі Беларусь як справу свайго жыцця. Альбо інакш, чаму менавіта іх абрала Беларусь, каб выявіць уласную самасць. І ніколі не знаходжу на сваё здумленне пэўнага адказу. У пакліканні Беларусю заўсёды ёсць нешта містычнае. Ніхто не змушаў студэнтаў пісаць эсэ пра занядбаную бацькаўшчыну. У выбары тэмы ўвогуле ніякага задання не было. Я толькі не стамляўся нагадваць, што ў аснове эсэ мусі быць самая балючая і самая актуальная для іх вярэда. Як выявілася пра студэнцкую эсеістыку, тады, у першае дзесяцігоддзе існавання калегіума, лічы для ўсіх студэнтаў такой вярэдай і была сама Беларусь з яе трагічным лёсам. Цікава, што пазней Беларусь як такая ўжо амаль перастане хваляваць моладзь, хаця сітуацыя ў краіне асабліва не зменіцца. Нешта зменіцца ў саміх маладых людзях, цяпер іх захапілі розныя лакальныя праблематыкі ці ўласныя экзістэнцыйныя мітрэнгі. З той пазнейшай пары ніяк не забывалася эсэ Юлі Тимофеевай «Як я не пайшла ў Тыбет». Дакладней, не столькі само эсэ, колькі рэакцыя аўтаркі на свой тэкст. Адчытаўшы, Юля разрыдалася, гучна з адчаем, напоўніцу. Нешта з гэтай дзяўчыны мусіць атрымацца, падумалася тады. Прамінулі гады і насамрэч атрымалася. У значнай меры з яе ініцыятывы будзе створаны электронны часопіс перакладной літаратуры «Прайдзі свет», які па-добраму здзівіць многіх. Гэта было высокапрафесійнае перакладніцкае выданне, якога Беларусь яшчэ не мела. А праз колькі год Юля моцна ўразіла мяне яшчэ раз, яна пачала друкаваць вершы, моцныя, глыбокія, калі заўгодна анталагічныя. Да таго ж прафесійна засвоіла фотамастацтва. Я запытаўся ў Юлі, ці не засталося ў яе тое даўняе эсэ. Засталося. Як я не пайшла ў Тыбет. Аднойчы я не пайшла ў Тыбет. Пайсці туды мы вырашылі разам з мужам перад самым вяселлем. У тую светлую, марозную сакавіцкую раніцу, калі ён прыехаў, каб днём пабрацца шлюбам. Гэта нам бачылася выйсцем з той побытавай шэрасці, якая чакала наперадзе, калі кожны дзень будзе падобны адзін да аднаго. Праца, вячэра, тэлевізар, ложак. І каб пазбегнуць гэтай аднастайнасці, што пануе ў жыццях большасці людзей, мы вырашылі выправіцца ў краіну ўсходу. Тыбет для нас, як і для многіх еўрапейцаў, бачыўся той краінай святасці, якую не засмецілі навукова-тэхнічны прагрэс і глабалізацыя. Прынамсі, калі туды і валілі статкі неўтаймаваных турыстаў, то выспы некранутай мудрасці і спакою яшчэ засталіся. У гэтым мы былі ўпэўненыя. Дабірацца да Тыбету мы вырашылі на перакладных і пешу. На тыя грошы, якія нам мусілі падараваць на вяселле, мы збіраліся купляць правіянт, цёплую вопратку ды квіткі на цягнікі.
Калі грошы скончацца, трэба было б ісці пехатой і шукаць працу ў нешматлікіх паселішчах на нашым шляху. А калі прыйдзем у Тыбет, пагадзіліся расстацца, мой муж пайшоў бы ў мужчынскі манастыр, а я да аднаго ўяўнага барадатага незнаёмца, што чакаў мяне. Але мы не збеглі, не скралі грошы, не трэсліся ў грузавых цягніках, не абмарожвалі твары, не паміралі ад цынгі і не ўставалі раніцай пад гукі манастырскага звона. Мы прачнуліся мужам і жонкай і нікуды не пайшлі. Ланцугі працы, вячэры, ложку, тэлевізара ўдалося пазбегнуць, сталі абкручвацца вакол шыі і ўсё больш прызямляць, усё ўладней дыктаваць свае заўжды слушныя народна-мудрыя парады. Інстынкт самазахавання перамог, ура, мы схілілі галовы, божыя авечкі. Але ж сам чалавек як чалавек, гэта непакорлівасць і непаслухмянасць. Чалавек ад самага пачатку гэта бунт. Успомніце Адама і Еву, што было б з імі, гэтымі жывёлінамі, калі б яны не аслухаліся, калі б яны хадзілі па тым нудным Эдеме, глядзелі на свет сваімі каровінымі вачыма і усміхаліся самазадаволена. Чалавек — гэта пратэст, чалавек — гэта пошук, чалавек — гэта туга. Мудры чалавек не жыве дома, ён вандруе, вандроўкі для яго сапраўдная асалода. Ён нібы цудоўны лебедзь, што пакінуў сваё возера ў пошуках новага прытулку, вучыць будызм. А мы не пайшлі ў Тыбет, а мы заселі ў сваім возеры, што сталася балотам. Мы паслухаліся здаровага глузду, мы схавалі глыбей тугу і заляпілі ёй рот, каб не верашчала. Так робяць многія. Ва ўтульнасць чалавечай зграі, у цеплыню чужога смуроду мы кінулі долу свой Тыбет, мы кінулі ім пад ногі свой шлях. І шляхі тых многіх, бо кожны некалі меў свой адмысловы, і нашы таксама раскрыжавалі зямлю пад нагамі, і на тым вытаптаным месцы стварылі горад. Мы не пайшлі ў Тыбет, мы аддалі яго тым, хто ўмее з Тыбету рабіць ёмкія канапы, смачныя вячэры, прыгожыя апранахі і яшчэ шмат якіх карысных рэчаў. Мы аддалі свой Тыбет у рукі прафесіяналаў, яны майстры сваёй справы, ім давяраюць людзі свой Тыбет. Тут усё пераблытана, ніхто ўжо не знойдзе ўласнай дарогі, бо і шукаць не будзе, бо зусім забыўся, што яна некалі была. І каб нейкі бедачына, якому яшчэ часам свярбяць ногі няспраўджанымі шляхамі, не ўцёк, яны і мы учапіліся адзін у аднаго сяброўскімі абдымкамі, суседскімі позіркамі, шлюбнымі пацалункамі і пільна сочым адзін за адным і самі за сабой, каб не збеглі. Але ёсць у мяне адна радасць. Я не аддала ўсё, я прыхавала некалькі каменьчыкаў для сябе. І ведаеце што? Камяні растуць, і, можа быць, калі-небудзь стануцца тым Тыбетам, з якога зроблены камп'ютар, на якім я ўсё гэта пішу. У 2001 годзе студэнты нашага аддзялення выдалі першы нумар філасофска-літаратурнага часопіса «Паміж». Я быў неверагодна шчаслівы. Яшчэ год 5-6 таму мы шалелі ад узрушэння, калі пры тыднёвіку «Культура» пачалі раз на месяц выходзіць 8 палос літаратурна-філасофскага сшытка «ЗНО». А тут купка студэнтаў аднаго аддзялення невялікай інстытуцыі выдрукоўвае ўжо ўласны філасофскі часопіс. Цікавасць СМІ да новага выдання была нечакана актыўнай, але не толькі таму, што яно было філасофскім, а найперш таму, што часопіс, да таго ж не абы-які, а філасофскі часопіс стваралі адныя дзяўчаты. Сярод 9 адказных і безадказных рэдактараў пазначаны толькі адзін іншаполавец – Андрэй Казакевіч.
Але, як гэта звычайна бывае з новым выданнем, у яго стваральнікаў ніяк не атрымлівалася дамовіцца наконт назвы новага часопіса. Тэлефануюць, што ім трэба са мной параіцца. Я тады працаваў у склепе турысцкага рыштунку кашталянам, як назваў маю каморніцкую пасаду Алесь Разанаў. Канец траўня, спякота на вуліцы, а ў мяне прахалода, без спеху цырую чарговы намёт. З вясёлым смехам пад скляпенні спускаецца ладная гурма дзяўчат з усіх тых каротенькіх спаднічак і сукенак, што на іх апранутыя. У 17 стагоддзі якой-небудзь фрэйлін матэрыі не хапіла б нават на сподняе. Паміж, кажуць. Я сарамліва апускаю вочы долу і вінавата пытаюся: а вы падумалі, што хлопцы будуць думаць? Яны рагочуць, дык гэта ж цудоўна, дадатковая рэклама. Зрэшты, эратычны падтэкст хоць і быў заўважаны, аднак не займеў асаблівай пагалоскі, тым болей, што неўзабаве задажджыла. А філасофскі кантэкст у назвы быў багаты, пра што і казалася ў рэдактарскай прадмове. Тое, чаго мы прагнем, немагчыма знайсці па-за межамі сябе, але каб убачыць гэта, трэба заняць месца на мяжы паміж дабром і ліхам, сном і чуйнаваннем, паміж учора і заўтра, чорным і белым, каб расчыніць дзверы ўнутр сябе, каб злучыць усе супрацьлегласці адно ў той кропцы, якая мае бясконцую колькасць назваў аднолькава недасканалых, што мы і робім. Гартаю нумар, перачытваю тэксты, апаноўвае захапленне яшчэ мацнейшае, чым тады, у 2001 годзе. Скуль гэты феерверк нечаканых думак, параўнанняў, вобразаў у яшчэ недыпламаваных дзяўчатак? І якая інтэлектуальная мужнасць, рашучасць, апантанасць. Адчуваю, што гатовы перадрукаваць у свае хронікі амаль увесь нумар, бо даўно не чытаў нічога лепшага. Пазней, з пакваля, інтэлектуальныя тэксты хораша навучыліся пісаць многія, але пакуль вучыліся пісаць з уладна новым канонам, пагублялі адвагу і жарсць. І мяне, як і ў выпадку з маніфестамі бомбамлітаўцаў, ахоплівае глыбокі сум. Няўжо, думаю, ўсё самае адважнае і эўрыстычнае ствараецца ў эпохі тэктанічных ператрусаў, а як зямля пад нагамі перастае хадзіць хадуном, дык і пішуць роўненька і мысляць, запыняючыся перад кожным святлафорам. Натуральна, я не магу перадрукоўваць усю тую асалоду ад першага нумара, але і запыніцца толькі на пафаснай рыторыцы мне не даспадобы, таму пераніцую сюды колькі фрагментаў з вялікай гаворкі, якую мы зладзілі для таго першага паміжа у тым жа склепе з Тацянай Слінкай, Тацянай Чыжовай і Ліляй Ільюшынай. Да месца будзе заўважыць, што гэтае сумоўе адбывалася праз нейкі год пасля таго, як пабачыла свет мая кніжка «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека», таму яна міжволі і паклалася ў пот гаворкі. Тацяна Слінка. У філасофскай супольнасці, ды і не толькі там, вы вядомыя як той, каго няма. Аднак падаецца, што ваша дэкларацыя ўласнай адсутнасці была ўспрынятая ўсяго як эпатажнасць і выклік, але абсалютна не асэнсаваная як філасофская тэза. Можа, паспрабуйце ўдакладніць, што вы мелі на ўвеце пад гэтым «мяне няма». Наўрад ці хто, акрамя вернікаў, спадзяецца, што я чалавеку можна падшукаць анталагічнае алібі, але мала хто ставіў пад сумнеў наяўнасць экзістэнцыйнага алібі ў я чалавека. Тым болей падобны сумнеў немагчымы быў для класічнага экзістэнцыялізму, які абсалютызаваў я і цалкам трымаўся гэтай абсалютызацыяй. У маім выпадку ўсё выглядае радыкальна інакш. Я схільны лічыць, што я – гэта толькі граматычная катэгорыя, якую мяне вымушае ўжываць мова, прыкладам таму і дадзены сказ. Я патрэбная не мне, а мове, бо мова ўсёй сваёй структурай угрунтаваная ў гэтае катэгарыяльнае «я».
Ды і наагул, калі класічны экзістэнцыялізм лічыў, што чалавек напампаваны экзістэнцыяй, як футбольны мячык паветрам, дык я мяркую, што ўнутры чалавека экзістэнцыйны вакуум. Формула Віктара Франкла, створаная дзеля апісання стану зняволеных у канцлагеры. Я — гэта толькі пэўнае месца, на прасторы якога атабарваюцца і гуртуюцца самыя розныя феномены бытнага і быцця, фізічныя, біялагічныя, сацыяльныя, рэлігійныя, нацыянальныя і гэтак далей. Я — гэта адно тое, што ёсць мною, а насамрэч мяне як я няма. Дарэчы, я ўвогуле зачараваны феноменам няма, прынамсі ён мяне хвалюе і трывожыць у значна большай меры, чым феномен ёсць. Тацяна Чыжова. А вам не падаецца, што вось гэтае ваша памкненне да нішто, да няма, гэта ўсяго толькі жаданне вярнуцца і замкнуць кола? Інакш кажучы, вярнуцца туды, дзе нас раней не было і дзе потым зноў не будзе. Цікава? Не, я зусім не спяшаюся вяртацца туды, дзе мяне не было і дзе мяне зноў не будзе. Дарэчы, гэта бадай і не адно тое самае месца, а два кардынальна адрозныя. Але бясспрэчна, што і мая зачараванасць вялікім няма, і маё разуменне самога сябе як персанальнага няма абумоўленыя сітуацыяй адсутнасці і папярэдняй, і той, што яшчэ чакае наперадзе, як мяне самога, гэтак і ўсяго, што з'яўляецца быць. Тацяна Слінка. Неяк на прэзентацыі кнігі Алеся Разанова вы сказалі, што трэба ісці далей за немагчымае. Гэта скажонае цытаванне Ангеліуса Сілезіуса «Ідзі туды, куды не можаш». Дык вось, калі ставіць сабе за мэту прарыў татальнай аблогі ёсць, каб тым самым на ўскрайку відалі пабачыць хай сабе нават не самое няма, а верагодна ўсяго толькі ягоны цень. Безумоўна, трэба спрабаваць ісці далей не толькі за магчымае, але і за немагчымае. Ісці без спадзеву на хоць які вынік, ісці перакрочваючы праклён Парменіда, які ў свой час безапеляцыйна сцвердзіў, што ёсць толькі ёсць, а ніякага няма, і ніколі ніхто словам не зможа давесці, што няма ёсць. Тацяна Слінка. Большасць з нас, апынуўшыся на руінах, пачала адчайна хапацца за тое, што засталося. Адныя ўзяліся распрацоўваць праекты рэстаўрацыі руінаў, другія схаваліся ад руінаў у свет зданяў. І таму позіркі тых, хто яшчэ ўжо наважваецца ўсведамляць сябе на папялішчы сэнсаў, непазбежна скіроўваюцца да постаці спадара Валянціна, які не толькі адмаўляе таго, што нічога няма, але і сцвярджае: так, мы жывем на руінах, аднак гэта добра. Спадар Акудовіч, а ці ёсць у нас хаця б руіны? На жаль, яшчэ засталіся не толькі руіны, але і безліч самых розных хімерычных збудаванняў. Таму бурыць нам і бурыць, калі мы хочам убачыць на яснае вока і саміх сябе, і той рэальны свет, у якім адбываем сваю калейку бытнага. А што да няма, якое многіх палохае, дык тут я дазволю сабе самацытату. Можа, самім лёсам нам наканавана адбыцца праз няма, якое мы выношваем у сярэдзіне саміх сябе ўжо цэлае тысячагоддзе? Колькі за гэты час вусцішнае нішто праглынула імперыяў, народаў, культураў, якія ганарліва раскашавалі сярод сваіх здабыткаў і перамогаў. Ад іх ужо даўно і знаку не засталося, а мы, збіральнікі стратаў і паразаў, затуленыя сваёй адсутнасцю, перакрочваем у трэцяе тысячагоддзе, магчыма, якраз дзеля таго, каб засведчыць нашае вялікае няма як самы надзейны шлях праз час і быццё. Ліля Ільюшына. Давайте вернемся на пачатак гаворкі. Чалавека няма, яго дагэтуль не стварылі, дык ці магчыма наагул стварэнне чалавека, ці можа філасофія альбо нешта яшчэ стварыць чалавека? Чалавек — гэта еўрапейскі міф пра чалавека, які складваўся цягам тысячагоддзяў.
Вельмі значную ролю ў міфалагізацыі чалавека як самадастатковага суб'екта адыграла юдэа-хрысціянства, дагматызаваўшы персанальную лучнасць асобы з яе трансцэндэнтным суверэнам. А вось для ментальнасці ўсходу чалавек зусім не з'яўляецца такой значнай цацай, там чалавек толькі адзін з сюжэтаў кармічнай трансфармацыі. Магчыма, якраз дзякуючы гэтаму ментальнаму досведу ўсходу, я без лішняга драматызму стаўлюся да сітуацыі, калі людзі будуць, а чалавека не будзе. Хаця нам і цяжка ўявіць свет без чалавека, сябе без чалавека, бо мы выраслі ў цывілізацыі, дзе галоўнай каштоўнасцю лічыўся чалавек, і ўсе ісціны, ідэалы і сэнсы трымаліся на міфе пра чалавека. Ды што паробіш, цывілізацыя чалавека скончылася. Адной з прычынаў таму выбух камунікацыяў, які зніштожыў прастору, а без прасторы, нацыянальнай у тым ліку, чалавек немагчымы, бо ён нешто іншае, як сума статычна зафіксаваных знакаў, атрыбутаў, падзеяў. З гэтага мой адказ на вашае пытанне, Ліля, мусіць быць адмоўным, але не ўсё так проста. Я вось цяпер падумаў, што, можа, мая заангажаванасць няма якраз і абумоўленая утапічнай марай знайсці чалавека. Раней я яго шукаў у ёсць, але там знайшоў толькі ягоную адсутнасць. Атрымліваецца, што адзінае месца, дзе чалавек можа быць, калі яго няма ў ёсць, гэта няма. Можа, я прамінуў адно палову шляху, які пралягаў праз ёсць, а калі здолею прайсці і другую, дык там за брамаю ў няма і знайду тое, што шукаю. Таццяна Чыжова. Сітуацыя спрыяе наступнаму пытанню: што вы возьмеце з сабою, калі пойдзеце туды, ці наадварот, каб прарвацца ў няма, трэба скінуць сябе апошняе? Калі б я быў нудыстам, дык пайшоў бы галяком, але паколькі я выхаваны ў цнатлівых традыцыях заходнебеларускага мястэчка, дык мне давядзецца ісці туды апранутым. За гэтым жартаўлівым адказам утоеная надзвычай сур'ёзная праблема, бо сапраўды, перш чым рушыць у той бок, трэба паскідаць з сябе апранахі сімулякраў, што чалавецтва напрацоўвала тысячагоддзямі. Таццяна Слінка. Магчыма, нігілізм не проста адмаўленне, магчыма, гэта і ёсць спроба ўсё з сябе скінуць. Аднак не проста скінуць, а скінуць, каб лягчэй было рушыць далей. Рэч у тым, што нігілізм традыцыйна разглядаўся ў ракурсе мэты, ці сам як мэта, ці з якой мэтай. У той час, як нігілізм – гэта сродак, спосаб, магчымасць, якім мы карыстаемся, каб расчысціць праходы праз завалы сімулякраў. Але, зразумеўшы нігілізм толькі як эфектную прыладу ў справе карчавання пабітых шашалем часу універсалісцкіх сімулякраў, мы нічога не зразумеем у нігілізме, як у адчайным памкненні волі да мыслення перасягнуць мяжу сваіх магчымасцяў. Паўсюднае панаванне ў 20 стагоддзі нігілізму – гэта пакуль яшчэ нікім не ўсвядомленае вялікае рушэнне метафізічнага мыслення ў апошнім спадзеве прарваць аблогу ёсць, каб паспрабаваць нарэшце наўпрост судакрануцца з вусцішшу няма. Сумоўе моцна скарочанае. Хаця сёння падумалася, з чаго гэта тады я наперад быў пэўны, што нас там чакае менавіта вусціш, а не штосьці зусім іншае. Цяпер, калі натую свае хронікі, ужо падрыхтаваны 11-ы нумар паміжа. У лепшыя часы кожны курс на заканчэнне выдрукоўваў свой нумар. Нефармальна ён лічыўся як бы калектыўным курсавым дыпломам. Натуральна, усе нумары былі абсалютна рознымі, толькі тут я не маю магчымасці аналізаваць іх ды ацэньваць, бо галоўнае, што яны былі і рабіліся амаль без майго ўдзелу, так я прыдумаў, акрамя кансультацыйнага і трацейскага. Што праўда, некалькі разоў перакладаў тэксты з рускай мовы народную, прыкладам невялікую постмадэрную аповесць Андрэя Адамовіча. Але вернемся да таго фенаменальнага курса, які вымудрыў гэтую справу з часопісам.
Звычайна я не схільны вылучаць нейкі адзін набор студэнтаў перад другімі, аднак гэта ўсё-такі быў асобны выпадак. Бо дзяўчаты Тацяна Слінка, Тацяна Чыжова, Аля Сідаровіч, Ганна Пазюк, Тацяна Выбышевіч, Ліля Ілюшына, Эла Кулеш, акрамя часопіса запачаткавалі і разгарнулі яшчэ адзін канцэптуальны праект, які шмат год упрыгожваў гісторыю калегіума, перадусім нашага аддзялення. Зрэдчас з нейкай выпадковай нагоды я мімаходзь згадываў на занятках свае вандроўкі не толькі ў гарах, але і па Беларусі. І аднойчы нехта з дзяўчат спахапіўся, маўляў, давайце мы з вамі таксама зладзім вандроўку, хаця б на уікенд. Шмат хто ў момант падтрымаў запыт, аднак я не адразу пагадзіўся, пакуль не прыдумаў, чым нашыя вандроўкі будуць адрознівацца ад звычайных моладзевых выцечак на прыроду з намётамі. Гэта будуць філасофскія вандроўкі, сказаў я, калі прыдумаў. Мы будзем не проста спяваць песні пад гітару і скакаць ля вогнішча, мы будзем думаць пра вечнае пад зорамі. Што наконт зораў, дык гэта была метафора. Дрэнна выспатыя мы выпаўзалі з намётаў недзе о 9 гадзіне ранку і толькі пасёрбаўшы кавы, збіраліся з дыванкамі ды спальнікамі ў зручным дзеля дыскусіяў месцы. Але, расклаўшы свае целы ў купальніках і плаўках на беражку ля вады, мы не адразу падступаліся да справы. Спачатку я агучваў тэму нашага калёквіума, тады мы гэтым тэрмінам не карысталіся. Тлумачыў, з чаго яна ўзнікла, і прасіў усіх узножыцца, каб разбрысціся ў паасобку і недзе 20 хвілінаў сам-насам медытаваць над праблемай. Потым мы збіраліся зноў і не меней як гадзіны 3 рэфлексавалі, спрачаліся ды палемізавалі. Слухаючы самыя розныя выказванні да развагі, дзе словаў метафізіка, трансцэндэнтная, універсальная, амбівалентнасць, лакальная і да таго падобных было болей, чым простых чалавечых словаў, я аднойчы уявіў сабе, што нехта мясцовы апынуўся за кустамі і цяпер услухоўваецца. Што ён думаў сабе, вачыма разглядаючы ўвогуле звычайны для гэтых мясцінаў хаўрус, а вушамі чуючы нешта такое, што не ўпісвалася для яго ў аніякі вербальны канон, акрамя хіба ў канон псіхлякарні. Між іншым, дзеля першай рэфлексіі я выбраў усім вядомыя словы Канта пра зорнае неба і маральны закон. Нягледзячы на іхнюю замыленасць ад бясконцых згадак, апошняя тайніца гэтых словаў, пэўна, назаўжды застанецца рамантычнай тайніцай. Доўгія зборы ў першую філасофскую вандроўку ледзьве не скончыліся фіяска. Урэшце змаглі пайсці толькі 8 ці 9 дзяўчат і ніводнага хлопца. Дык што мы будзем рабіць? Запытаўся не на жарт устурбаваны. Нам вас і аднаго хопіць, развесяліліся. Акрамя брутальнасці самой сітуацыі, наперадзе барадаты і лысы Дыянісій, а за ім ладная гурма німфаў. Трэба было камусьці ставіць намёты, цягаць і сячы для вогнішча дровы, ды і ўвогуле ці мала дзеля чаго ў вандроўцы могуць спатрэбіцца мужчынскія цягліцы ды спрыт. Да таго ж такая гурма маладых і звабных дзяўчатак ужо сама сабой з'яўляецца неабыякой праблемай у не вельмі адслоненых ад цывілізацыі месцах, што потым некалькі разоў крытычна выявіцца. На маё шчасце, недзе ў перадапошні дзень дзяўчаты спакусілі некалькіх хлопцаў з калегіума, і мы рушылі на лясное возера Бяздонка, кіламетраў 7 ад станцыі электрасіла, узняўшы над сабой бел-чырвона-белы сцяг. Яшчэ раней я сказаў аматарам ды аматаркам філасофскіх вандровак, што паколькі яны ўжо дарослыя, то хай самі і вырашаюць, ці будзем нешта браць з алкагольных напояў, ці не будзем. Аматары і аматаркі суладна пагадзіліся, што браць будзем, і нават прапанавалі набыць адзін вялікі рытуальны кубак, каб змешваць у ім трохі гарэлкі з сочывам і пускаць яго па коле ля вогнішча. А там, хто колькі хоча, столькі хай і адсёрбвае, ці толькі мочыць вусны і перадае далей.
Ідэя апынулася настолькі ўдалай, што трымалася амаль усе доўгія гады філасофскіх вандровак. Было ў руху рытуальнага кубка па коле нешта сакральнае, што лучыла нас і міжсобку, і з мудрасцю старых грэкаў, хаця тыя і разбаўлялі не гарэлку, а віно. А яшчэ ў нас былі Ганна Пазюк і Таня Чыжова з гітарай. Ах, як яны цудоўна спявалі! І што не менш істотна, яны спявалі тыя песні, якія мы ўсе прагнулі бясконца слухаць: Шалкевіч, Вольскі, Камоцкая, Мельнікаў, Войцюшкевіч, Бартосік. Звычайна разыходзіліся па намётах амаль пад ранак, і таму пачыналі мысліўныя практыкаванні не зусім бадзёрымі, хаця, наколькі памятаю, гэта ані не замінала інтэлектуальным прарывам і эўрыстычным вынаходніцтвам. Першая вандроўка апынулася настолькі ўдалай, што далей у нас праблемаў з жадаючымі не было, больш затое пакрысе да нас пачалі далучацца дарослыя. Бывалі з намі Вольга Калацкая, Андрей Хаданович, Зміцер Серабракоў, Юрась Барысевіч, Ігар Бабкоў, Сяржук Мінскевіч, Віктар Жыбуль, Вера Бурлак, Аксана Спрынчан, Ігар Логвінаў. Хто б спыніў мяне, бо часам нас і каля 3 дзясяткаў збіралася. Придумаўшы філасофскія вандроўкі, мы планавалі выбірацца з Мінска раз на месяц, пачынаючы з канца красавіка і да пачатку кастрычніка. Першы сезон задання амаль вытрымалі, але з гадамі гэтая рэгулярнасць усё больш заўважна парушалася, хаця колькі там разоў на год яшчэ доўга хадзілі. Бывала, што каманда выбіралася і без мяне, паколькі мне мус было прысутнічаць у іншых месцах. Так было і тады, калі я не змог разам з усімі адкрываць на бяздонцы чарговы сезон філасофскіх вандровак, бо выступаў у Варшаве на нейкай канферэнцыі. Студэнт 2-го курса Андрусь Белавокі таксама не змог паехаць разам з усімі, але ён так любіў нашу забаву, што дабіраўся на бяздонку ўжо ноччу і сам. Не дабраўся, загінуў пад коламі машыны, потым я напішу пра яго эсэ. Смерць — геніяльны суаўтар. Далёка за горадам па начной дарозе ішоў малады чалавек. Пэўна, ён аб нечым думаў, але, напэўна, не аб тым, што сучасныя дарогі створаныя зусім не дзеля начнога шпацыру. Кіроўца Мерседесу таксама пра гэта не думаў, бо заўсёды ведаў, што па дарогах не ходзяць, тым болей ноччу. Таму яны і перастрэліся на паваротцы, і маладога чалавека не стала. Звалі яго Андрусь Белавокі, ён пісаў вершы, прозу, эсэ. Калі хлопца пахавалі, яго сябры, сяброўкі з усяго гэтага выштукавалі кніжыцу «Лесвіца ў нябёсы» з адной прыступкі. Назва верша Андруся. Фармальна кніжыца не лішне рознілася ад падобных выданняў іншых пачаткоўцаў, якія збіраюць пад адну вокладку ўсё, што паспелі накрэмзаць за сваё кароткае літаратурнае жыццё. Але, бадай, кожны ўдумлівы чытач, прагарнуўшы трохі старонак, пачынаў здагадвацца, што тут сапраўды, як кажуць, нешта ёсць. І так думаць ён будзе зусім не таму, што да напісанага дадаўся геніяльны суаўтар смерць. Хоць апошняе звычайна змушае нас надаваць тэкстам сэнсы ды вартасці, якія былі б зусім невідочнымі ў іншым выпадку. Справа, відаць, у тым, што Андрусь насамрэч быў, як найменей трохі, геніяльным. Гэтае досыць рызыкоўнае азначэнне цяжка давесці простай канстатацыяй, толькі чытача неаднойчы скалане ад слова, радка, думкі, вобраза, якіх ён ніколі не сустрэне ў проста таленавітага літаратара. Прынамсі, са мной падобнае здаралася раз-пораз. Працытую хаця б эпітафію на помнік, якую Андрусь падрыхтаваў сам сабе, калі яму не было яшчэ і 20 гадоў. Мяне заўсёды мучыла пытанне, у чым сэнс смерці. Цяпер я ведаю, а вы не. Дарэчы, мяркую, Андрусь быў пэўны, што ў кожным разе яго кніга некалі з'явіцца. Звернем увагу на адзін з апошніх запісаў у дзённіку. Мы жывем аднойчы, у любы момант можа здарыцца што заўгодна. Трамвай.
Я жыву толькі для тых, хто вакол мяне, бацькі, сябры, а яшчэ для таго, каб напісаць кнігу. У ёй павінна быць пра ўсё, пра свет і пра сусвет, пра Беларусь, пра каханне, пра ўсё. Калі я не змагу гэтага зрабіць ці не паспею, я абавязваю таго, хто чытае гэтыя радкі, паспрыяць стварэнню такой кнігі ці напісаць яе самому. Шмат хто з маіх знаёмых можа. Прывітанне з таго свету. Цяпер, калі ўсё гэта здарылася, і смерць, і кніга, я думаю, што, можа, інакш яно і быць не магло. Можа, толькі так, праз смерць, ён і мог спраўдзіць уласную кнігу як самую вялікую мару свайго жыцця. Акрамя бяздонкі, мы выпраўляліся на Нёман у розныя месцы: Вялю, Іслач, Радашковіцкае вадасховішча, Вязынку. Між іншым, там у лесе, побач з вадаканалам, на адной з яшчэ нядаўніх вандровак мы абмяркоўвалі маю чарговую прыдумку, што хто будзе, калі чалавека ўжо не будзе. Мы ўжо навучыліся жыць без Бога, казаў я. Цяпер нам трэба будзе навучыцца жыць і без чалавека. Бог і чалавек – гэта спараджэнне метафізічнай цывілізацыі, якая доўжылася тысячагоддзямі. Але на нашых вачах яна саступіла месца тэхналагічнай цывілізацыі. Цяпер спрэс пачынае дамінаваць не дух, а лічба. А лічбаваны да звання чалавек будзе нечым зусім іншым ад уласна чалавека. Ён нават паміраць не будзе, а толькі абнуляцца. Гаворка была надзвычай плённай, а суплёт прапанаваных варыянтаў будучыні без Бога і чалавека цешыў сваёй эўрыстычнасцю. Шкада, што ўсё тое нагаворанае маладыя валацугі не запісалі на свае лічбавыя кайданкі. Натуральна, шмат і шмат чаго яшчэ просіцца быць згаданым, бо кожная вандроўка – гэта заўсёды прыгоды. Аднак, паводле рэгламенту маіх хронік, я ўжо мушу спакваля згортваць свой аповед не толькі пра філасофскія вандроўкі, а і пра сам калегіум. Разам з тым мяне ніхто б не зразумеў, каб я хаця б і ў жанры статыстыкі не нагадаў пра агульны плён нашай працы. На пачатку гаворкі пра калегіум я казаў пра фантастычны корпус выкладчыкаў аддзялення філасофія-літаратура, але ж і студэнты былі нязломкі. Яны стварылі паасобку ці калегіумскімі хаўрусамі 5 часопісаў: «Паміж», «Праўнік», «Палітычныя сферы», «Макулатура», «Прайдзі свет», 4 з якіх, акрамя «Праўніка», існуюць і сёння. Выдалі каля паўсотні кніг паэзіі, прозы, эсеістыкі. Ніводны нацыянальны конкурс, улучна з гідройцам, за гэтыя гады не абмінуў іх увагай. Я ўжо не кажу пра актыўны ўдзел нашых студэнтаў у самых розных інавацыйных праектах краіны. Глеб Лабадзенка далёка не адзіны таму прыкладам. Што да персанальна таленавітых паэтаў, празаікаў, мысліўцаў, якія пачыналі свой творчы шлях з калегіума, то і распачынаць не буду, хаця вельмі карціць лічыць іх ды пералічваць. Прабачце, мае дарагія. На астачу наўмысна пакінуў згадку пра яшчэ адзін надзвычай важны праект, які быў запачаткаваны і шырока разгорнуты ў фармаце нашага аддзялення. Я маю на ўвазе перакладніцкую майстроўню Андрэя Хадановіча. Менавіта тут, пад яго настаўніцтвам, пачала фармавацца новая школа беларускага перакладу. Адной з самых таленавітых перакладчыц гэтай школы выявілася Марыйка Мартысевіч, толькі я вылучыў яе сюды з іншай нагоды. Марыйка напісала цудоўную паэмку пра нашыя палявыя даследзіны метафізікі, і я ніяк не мог знябыць яе ў архіве. Дарэчы, яна ніколі не была з намі ў філасофскіх вандроўках, але я не ўяўляю, каб хто яшчэ настолькі дакладна і паэтычна пераказаў усю паэзію і ўсю мысліўнасць нашых сябрынаў ля вандроўных вогнішчаў. Між іншым і побытавую рэальнасць таксама. Мне трохі няўтульна ад гіпертрафаванай апалагетыкі кіраўніка хаўруса, якую не зніжае нават гуллівы посмех аўтаркі. Ды што тут паробіш, не адмаўляцца ж з гэтага ад такога бліскуча-тапаграфічна-іранічнага тэксту.
Ноч над бяздонкай. Добра ў роднай старонцы лясы і азёры, пахне чаборам, куды не пакроч. Але вось паказаліся поўня і зоры, на бяздонку спусцілася ціхая ноч. Ды не спаў тлумны табар, што ў часе вандроўкі заблукаў і да рання тут лагерам стаў. Хто спяваў, хто ў намёце нацягваў вяроўкі, хто ля вогнішча сеў, сузіраючы стаў. Добра бавілі вечар гарбата, дэбаты, аж да ночы цягнулася іх гамана. Раптам сціхлі ўсе, узняўся юнак, і заўзята ён прамову пачаў. Словы гэта мана. Гэта звада і ваба ў любыя часіны, але конаўку мушу ў гэты ўліць вадаём. Мушу слова сказаць пра таго, каму вінны гіпертэкст Беларусь існаваннем, быццём. Наш настаўнік, сэнсэй, рэбе, гуру і тьютар нас сабраў у калеж, ешыбот, медрэсэ, расказаў, як прымусіць да думкі камп'ютар, хто такі бадрыяр, што такое эсэ. Навучыў ужываць простых словаў, якія пачынаюцца з пост, а ў канцы маюць ізм. У самым сэрцы сваім захаваў навякія позірк з-пад акуляраў задумлівых прызм. І цяпер, чтоб не вёрз я з трыбунаў Еўропы і якімі б не смеціў ідэямі друк, памятаць му заўжды запаветныя тропы і фігуры ягоных мысленчых навук. Далікатна адсутны ў свіслачы і Менску спляжыць ён Бабілён і разбурыць Парыж, падсвядомасць сваю прычасаўшы па Венску, прагрыміць ён, імя яго будзе паміж іншых слаўных імёнаў і кожнай паненцы, і хлапцу ад Камарына да самаго Астраўца будзе знана яно, кожны энцы клапідычны даведнік пачнецца з яго. Хай жа форма ліецца і думка вядзецца, не ссякае хай веды сакральнай рака, хай жа дбаюць пра нас яго розум і сэрца, будзе ён, значыць, будзе стаяць і БК. Як адна зарыдалі натхнёна паэткі, рускамоўны празаік не пратаў слязы, а філосаф працягваў, хай нашы палеткі агарнулі ментальнай зімы маразы, хай эліты ў аблудзе прыслужваюць будзе, непатрэбны хай масам нябыт і дарма, дыскурс будзе трываць, як нагадваць нам будзе сціплы геній яго, што нічога няма. Сціплы геній не чуў, адышоў па патрэбе, у азёрны аер пастаяць, папаліць. Ён стаяў і глядзеў, як у чэрвеньскім небе, небасхіл працінаючы, знічка ляціць. То ні зорка Венера не ўзышла над зямлёю, ні канкорд прызямліўся на родных палях. Гэта Гайдэгер сам светазарнай стралою у нішто цвёрда крэсліў адвечны ім шлях. Шаноўнаму спадару Валянціну на дзень заканчэння БК з падзякай за тое, што ён ёсць, Марыйка 25 траўня 2005 года. Дарэчы, хаця з марыйчынага курса адно некалькі чалавек было ў філасофскіх вандроўках, але паводле колькасці таленавітых літаратараў курс апынуўся ці не самым багатым. Марыя Мартысевіч, Андрей Адамович, Мікола Кандратаў, Аксана Спрынчан, Віка Трэнас, Зміцер Плян. Да таго ж яны вырабілі не адзін, а два нумары часопіса «Паміж», перадусім дзякуючы імпэту і высілкам Аксаны Спрынчан. Постскрыптум. Гады 3 таму калегіум апынуўся ў сур'ёзным рэсурсным крызісе. Ранейшыя нашы дабрадзеі ці самі збяднелі, ці аддалі перавагу іншым грамадскім праектам. З гэтага ў нас паўстала праблема, як хоць чым кампенсаваць працу выкладчыкаў. Натуральна, мы шукалі выйсце, але пакуль было трывожна і маркотна на душы. У гэтыя дні мне нечакана патэлефанавала Тацяна Чыжова і прапанавала
Мы з Лідай Міхеевай хацелі б з вамі сустрэцца. Сустрэліся, яны працягнулі надрукаваны ліст і ў дадатак каперту. Ліст перадрукоўваю без зменаў. Шаноўны спадар Акудовіч, даведаўшыся пра недахопы фінансавання аддзялення філасофіі і літаратуры беларускага калегіума, мы не можам заставацца ў баку ад гэтай сітуацыі. Таму мы звяртаемся да вас з просьбай прыняць наш сціплы ўнёсак, які, як мы вельмі спадзяемся, можа дапамагчы працягнуць працу аддзялення пад вашым кіраўніцтвам хаця б на бліжэйшы час. Нягледзячы на тое, што гэтыя сродкі не пакрыюць паўнавартасную працу з запрошанымі лектарамі і гэтак далей, мы ў першую чаргу хацелі падтрымаць аддзяленне і яго асноўны курс па сучаснай філасофіі і літаратуры. Будзем вельмі ўдзячныя за магчымасць зрабіць гэты ўнёсак і спадзяемся, што ў бліжэйшы час сітуацыя з фінансаваннем выправіцца. Былыя навучэнцы беларускага калегіума, суполка інтэлектуальных беларускіх блогераў, беларуская філасофская прастора, часопіс «Прасвет». Зразумела, нічога такога я і думаць не думаў і чакаць не чакаў. Таму банальна перапалохаўся, што рабіць. Да таго ж яны ўсе і самі ў нішчымніцы, замахаў рукамі. Не дапамагло. З капертай у руках адвярнуўся, бо ад хвалявання вочы ўзмакрэлі. І на астачу. Адвучыўшы адзін з першых набораў, кіраўніцтва беларускага калегіума зладзіла развітальную вечарыну, якую мы на замежны манер называлі пакі, груба кажучы, сціплы п'янтос выкладчыкаў са студэнтамі. Дзея адбывалася ў бібліятэцы юнацтва і таму не магла задоўжыцца. Натуральна, душы выкладчыкаў узнёсла развярэджаныя адукацыйным поспехам, патрабавалі працягу свята. Балазе побач была пустая кватэра аднаго з кіраўнікоў калегіума. Туды мы і скіравалі прафесарскім крокам. Між іншым, я ў руках трымаў ружу, першую ў жыцці кветку, падораную мне студэнтамі, студэнткамі. Ад веку вядома, што вельмі добра доўга не бывае. Перад нашым сыходам упрочкі з кватэры насунулася такая залева, што носу з хаты не высунуць, а пакуль чакалі літасці нябёсаў, спыніў хаду транспарт, і мае калегі вырашылі заначаваць у сябра. А я пайшоў, не даслухаўшы ўпрошванняў таксама застацца, узяў ружу і пайшоў. Ад метро Пушкінская да маёй кватэры ва ўруччы было гадзіны 3-4 пешага ходу. Толькі для мяне гэта не было праблемай. У тую пару я яшчэ любіў вяртацца да хаты пешшу праз начны Менск, хоць з якой далечыні. І ні разу не спакусіўся на ўгаворы мілажальных кіроўцаў хаця б падвесці бліжэй да майго мікрараёну. А міліцыянтам, калі запынялі і пыталіся, адказваў, што я не проста іду, а іду, каб мне ямчэй думалася пра вечнае, бо я філосаф. Недзе на сярэдзіне шляху згадалася, што і на вечарыне, і ў кватэры ружа заставалася без кроплі пітва, і пакуль тое яшчэ будзе, калі я вярнуся дадому. Я затурбаваўся, агледзеў побач з асфальтам навальнічную калюжыну і паклаў туды ружу, а сам прысеў на партфель ды запаліў цыгарэту. Зразумела, адной цыгарэтай не абышлося, бо ружа гэта ж не птушка, спехам сёрбаць ваду не можа. Калі ўжо надумаў падымацца, з ночы выскачыў нейкі шалёны тралейбус, рэзка затармазіў побач, і здаровы малады мужык за стырном запытаўся: «Табе куды?» Быццам гэта была таксоўка. «Ва ўручча? Залазь!» махнуў рукой. Агаломшаны нечаканай прапановай, я выхапіў з калюжаны мокрую ружу і ўскочыў у тралейбус. Кіроўца зацята маўчаў, я стаяў побач і таксама не мог знайсці аніводнага слоўца, каб хоць нешта сказаць. Так мы і ехалі, моўчкі ўзіраючыся ў ноч, якая відавочна збірала чарговую залеву. Толькі ўжо ў мікрараёне ён запытаўся, дзе маё жытло, і затрымаў вочы на ружы.
Мой дом быў каля самай дарогі, і тралейбус запыніўся роўна насупраць пад'езду. Я засунуў руку ў кішэню і выцягнуў усё, што там заставалася. Кіроўца, не ўзіраючыся, узяў грошай і выскачыў на асфальт, каб рассупоніць свайго жалезнага каня. Затым нейкім чынам перагнаў тралейбус на супрацьлеглы бок дарогі, зноў далучыў рогі да дратоў і з'ехаў у навальніцу. А я стаяў пад залевай, пакуль не вымак, як цюцік, спрабуючы зразумець, што гэта было. Добра разумею, мая рамантычная навелка ў маіх успамінах пра беларускі калегіум не зусім да месца, але калі ў свой апошні час буду яго прыгадваць, то перадусім згадаю тую калюжыну, ружу і шалёны тралейбус, што з нейкай незразумелай прыхамаці вёз мяне праз навальнічную ноч дадому. Фрагменты. Мы з Ігорам Бабковым сядзелі ў кватэры вядомага культуролага і нашага выкладчыка Ігора Вугліка, няспешна бралі кроплю ды разважалі пра пабытовы нацыяналізм Марціна Гайдэгера, дзіўным чынам задзіночаны з анталагічным фундаменталізмам. Знянацку у сваёй звычайнай манеры Ігор Бабкоў кажа: «Валянцін, пэўна ж вы яшчэ не ведаеце, што будзеце галоўным рэдактарам філасофскага часопіса «Фрагменты», сродкі на выданне ўжо недалёка». Прапанова была файная, толькі, як кажуць у такіх выпадках, не да часу і не да месца. Тады я меў для працы яшчэ літаратурна-філасофскі сшытак «ЗНО» у тыднёвіку «Культура», аддзел культуралогіі і замежнай літаратуры ў часопісе «Крыніца», аддзяленне філасофія і літаратура ў беларускім калегіуме і палову рэдактарскай стаўкі ў тыднёвіку «Літаратура і мастацтва». Не кажучы пра ўсё несістэмнае, і ні ад чаго з гэтага пераліку не меў намеру адмаўляцца, пра што і нагадаў Ігору Бабкову. Але так яно атрымалася да лепшага. Тады з грамадскай арганізацыяй «Еўрафорум», якую стварылі Олег Дзярновіч з Ігорам Бабковым, супрацоўнічаў яшчэ зусім малады Валерка Булгакаў, як высветліцца праз гады, чалавек неверагоднай працаздольнасці і сціпласці. Ён і ўзваліў на сябе гэтую ножку спачатку ў ролі адказнага сакратара, а затым і заступніка галоўнага рэдактара. Восень 96, так пазначаны выхад часопіса, сталася для нас знакавай падзеяй. Упершыню за ўсю гісторыю Беларусі быў выдрукаваны беларускімі словамі беларускі філасофскі часопіс. Мы выхваляліся ім стрымана і годна, але выхваляліся дзе толькі маглі, і ці не найбольш у замежжах, хаця тут адразу мушу удакладніць, што перадусім гэта была пахвальба не саміх сябе, а беларускай культуры як такой перад суседзямі, бо нічога падобнага не мелі ні ўкраінцы, ні прыбалты. У прадмове ад рэдакцыі Ігор Бабкоў сярод іншага пісаў: «Фрагмент – гэта частка, якая тым не менш паводзіць сябе як цэлая. Нашая ўласная сітуацыя, прыватная, экзістэнцыйная, нацыянальная, планетарная, не дае нам іншае альтэрнатывы. Вось ужо другое тысячагоддзе мы выбіраемся з платонавай пячоры, і паўсюль адно цені і цені ценяў. Апошняе стагоддзе мы нават не прыгадваем пра святло. Мы ўжо даўно не думаем», прамовіў у адным са сваіх спавешчанняў Марцін Гайдэгер. «Ноч – лепшы час, каб верыць у святло», калісьці запісаў Платон. Мы самі фрагменты святла, калі адважваемся быць, думаць, будаваць напоўніцу з глыбіні сваёй істоты. Нас падпільноўваюць ідэалогіі біяграфіі, партыі, краіны, цывілізацыі і культуры. Мы праходзім праз іх, як цені і цені ценяў. Тое, што мы пакідаем тут, насуперак адно фрагменты.
Зрэшты, мы збіраемся практыкаваць не толькі ўзнёслы дыскурс праўдзівага. Фрагменты, першы беларускі квартальнік, прысвечаны мысленню ў самых розных рэалізацыях, школах, практыках. Фрагменты — гэта яшчэ і фрагменты самых розных жанраў, ад сціслага акадэмізаванага каментару да ідэалагічнай крытыкі, ад аб'ектывуючага аналізу да паэтавання над таямніцай быцця. Няма сэнсу пісаць пра патрэбу беларускай культуры ў такім выданні, ёсць сэнс гэтую патрэбу абуджаць. Утрымаць заяўлены фармат квартальніка не атрымалася. Цягам 10 гадоў існавання фрагментаў было выдадзена 11 нумароў. Аб'ём кожнага з іх таксама не трымаўся нейкага вызначанага фармату. Часам нумары былі аж залішне важкімі, недзе па 350 старонак. Як стасоўна перыядычнага філасофскага выдання, дык гэта відавочна збыткоўна. Тым болей у праекцыі на беларускую сітуацыю. Цяпер зразумела, што такім латэнтным спосабам прачыналася будучая гігантаманія вялікага рэдактара і выдаўца Валеркі Булгакова. Апошняе ён і прадэманструе напоўніцу, калі пачне друкаваць уласны часопіс «Подзвіг Архэ» і кніжную бібліятэку пры ім. Фрагменты друкавалі шмат перакладной філасофскай літаратуры, яе было нават болей, чым тэкстаў уласных аўтараў, але гэта не надта турбавала, бо раней у нас не было ні першага, ні другога, таму ўсё тут было дарэчы, нават нешматлікія перадрукі з уласнай спадчыны. А далей закарцела адцеміць адну як бы не прынцыповую, аднак вельмі сімпатычную цікавостку. Далёка не ўсе, але многія нумары адкрывалі тэматычныя эсэ Ігара Бабкова, і кожным разам гэта былі невялічкія цуды. Дзеля прыкладу адзін з іх пакажу. Крытычныя інтэлектуалы. Яны мала ў ва што вераць і ўжо, напэўна, нікому не служаць. Ніцшэ адважыўся назваць іх іхнім небяспечным найменнем спакушальнікі. Яны сапраўды спакушаюць, лепш не быць кімсьці, чым адно здавацца, лепш быць нікім, чым роля платонавых лялек у тэатры ценяў, лялек, матускі ад якіх сёння торгаюць усе, хто толькі можа. Чалавек выбірае хацець нішто, чым нічога не хацець, гаворыць спакушальнік. Неўзабаве мы будзем адрознівацца адзін ад аднаго толькі воляй да супраціву сітуацыі нідзе і ніхто, працягвае Валянцін Акудовіч. Істотна тое, што сама воля была выратаваная, каментуе Ніцшэ. З тых часоў нічога не змянілася, і мы зноў тут і цяпер вымушаныя паўтараць пытанні, зададзеныя больш за стагоддзя таму, што ў нас саміх імкнецца да праўды. Мы хочам праўды, чаму лепш не аблуды, ні сумневу, ні няведы, хто з нас тут Эдып, хто сфінкс. Філасофія беларускага шляху, запачаткаваная Ігнатам Канчэўскім Абдзіраловічам, амаль стагоддзя адбірала з архіву еўрапейскага мыслення думкі ды ідэі, якія маглі б асвятліць дарогу. Беларусь, як праект выхаду з ценю адной з магчымых нацыяў, адбыўся, мы прыйшлі. Ад сляпучага святла шмат каму хочацца зноў заплюшчыць вочы ды ўявіць сабе наступнае падарожжа. Хтосьці лічыць, што не дайшлі, хтосьці, што прыйшлі запозна і зусім не туды. І толькі нешматлікія разумеюць, што мы так і засталіся сядзець у платонавай пячоры, і сярод гэтых нямногіх зусім горстка адважваецца запытацца пра праўду. У гэтай краіне іх увесь час блытаюць з кімсьці іншым, з прафесіяналамі і інтэлігентамі, з інжынерамі чалавечых душаў ці адраджальнікамі. Яны не дзеляцца паводле мовы і геапалітычнай арыентацыі, яны не дзеляцца на шчырых і няшчырых, на свядомых і несвядомых, на маніпулятараў і аб'екты маніпуляцыяў. У гэтай краіне яны нікому не патрэбныя, яны даспелі, каб называць сябе ўласным небяспечным найменнем спакушальнікі.
Я не прымаў актыўнага ўдзелу ў канкрэтнай працы над часопісам, хаця напрыканцы яго існавання быў нават фармалізаваны як заступнік галоўнага рэдактара. Разам з тым хваляваўся за часопіс, быццам гэта было маё ўласнае выданне, таму без мяне не абыходзілася ніводная прэзентацыя фрагментаў ці то ў Мінску, ці то ў Гомелі, Магілёве, горадні. Натуральна, падчас вандровак ды выступаў хапала розных прыгодаў, але калі мы згадваем тыя прэзентацыі, то чамусьці найперш цешымся з наступнага анекдота. Перад паездкай у Гомель нехта з палітычных актывістаў папрасіў нас перадаць пакет у грамадскую арганізацыю, што месцілася ў гатэлі для цыркавых артыстаў. Паколькі заданне было канспіратыўным, то перад будынінай мы спахапіліся, як сябе прадставіць, калі нас запыняць на ўваходзе. Не памятаю хто, толькі можа Алесь Антипенко, а можа Ігар Бабкоў прыдумаў легенду. Маўляў, мы 3 клоуны з Новосібірска і прыехалі, каб дамовіцца наконт выступаў у гомельскім цырку. Потым неаднойчы мы прэзентавалі сябе ў розных вясёлых сітуацыях як клоунаў з Новосібірску, і заўсёды гэта нас моцна весяліла. Чаму так, аднойчы задумаўся я, але вынік сваёй аналітыкі агалошу пазней. Мне ў тую пару няблага пісалася, і ладную ці не найбольш філасафічную частку той пісаніны я друкаваў у фрагментах. Гэта былі вялікія памерам і метафізічна-канцэптуальныя эсэ, да таго ж шмат у чым эўрыстычныя, сярод іх вылучу эсэ «Разбурыць Парыж», яно дасць і назву другой кніжцы. Мне падабаўся гэты тэкст, але ж не настолькі, каб я нават пад алкагольнай кропляй мог прымроіць, што яго стануць вывучаць у сур'ёзных акадэмічных інстытуцыях на аддзяленнях філасофіі, БДУ, ЕГУ, БДПУ і Мятанка і недзе яшчэ, і тым болей у некаторых ліцэях. Не ведаю, ці змушаюць дзе яшчэ студэнтаў чытаць «Разбурыць Парыж», можа і не. Бо там шмат ухвалы постмадэрну, які на тую пару, 2000 год, быў на вяршыні папулярнасці як вялікі інтэлектуальны стыль 20-го стагоддзя. А цяпер на яго збольшага забыліся, як на мае глузды, дык дарэмна забыліся, бо постмадэрн першым апазнаў і выявіў глабалізм як універсальную парадыгму наступнага існавання чалавецтва. Затое з гэтай сітуацыі забыўлівасці я пачуваюся больш упэўнена, калі прапаную ў свае хронікі некалькі старонак з эсэ «Разбурыць Парыж», надрукаванага ў фрагментах. Чаму заможнасць грамадства мерыцца колькасцю камп'ютараў на душу насельнікаў, а не колькасцю вячыстых дрэваў, рэсурсамі інтэлектуальнай інфармацыі, а не рэсурсамі пітной вады? Хаця кожнаму зразумела, што для падставовага існавання чалавека вада і дрэвы рэчы куды больш істотныя за інфармацыю ды камп'ютары. Чаму спеласць інтэлекту апазнаецца праз веданне Рылькі і Вітгенштайна, а не праз веданне спрадвечных песень і міфаў свайго народа, хаця няцяжка здагадацца, што спеўны досвед вясковай бабулькі не менш каштоўны для прасветы сутвы быцця, чым кафедральны досвед прафесара. Чаму веліч нацыі пазначаецца памерамі народаў, апалоненых яе войскамі і яе культурай, а не здольнасцю праз стагоддзі трымаць чужынны палон, упарта чакаючы пары свайго выбаўлення? Хаця ўжо 2000 гадоў мы жывем у цывілізацыі Хрыста, які агалосіў цярпенне і пакору сярод вышэйшых каштоўнасцяў чалавека. Падобных чаму, як грушаў з дзічкі, можна натрэсці безліч, але нават згаданыя тут у апазіцыі вада, дрэвы, вясковая культура, цярпенне і пакора, калі з іх выбудаваць адпаведную сістэму каштоўнасцяў, явяць свету і нам самім Беларусь як адну з самых заможных краінаў Еўропы, а беларусаў як вялікую еўрапейскую нацыю. Дык у чым праблема? А ў тым, што нават калі мы праробім гэтую працу і змайструем тоесную сваім багаццем сістэму ацэнак, то ані свет, ані мы самі ніхто не заўважыць ні нашай велічы, ні нашай раскошы.
Ніхто не заўважыць нас, бо тая карэкцыя зроку, што стагоддзямі фармавала каштоўнасную перспектыву бачання еўрапейскага чалавека, якраз і адбывалася праз высячэнне на паперу лясоў, атручванне мануфактурамі рэкаў, штукаванне спекулятыўных абстракцыяў, заваяванне плямёнаў і народаў. Праз усё тое, чаго ў нас амаль не было і што ў нас, лічы, не рабілася. Таму натуральна, што сонца гэтак скарэктаваных каштоўнасцяў запынілася не над намі, а над Парыжам, а мы апынуліся ў яго глыбокім цені, дзе марудна сноўдаемся з вечна задранымі да асвечанай гары бародамі, спатыкаемся на кожным кроку і паныла нэндзім, калі гэта загляне сонца ў наша ваконца. Дык няўжо нам даскону гібець у гэтым золкім сутонні? Няўжо адсюль няма ніякага выйсця на ясны белы свет? Неяк рашуча запытаўся сам у сябе. І сам сабе рашуча адказаў: няма, але ж нешта трэба рабіць. Трэба, пагадзіўся сам з сабою. А што трэба? І тут раптам вымавілася, як выдыхнулася: разбурыць Парыж. Тады я адразу і вырашыў, што муж успехам напісаць эсэ з адпаведнай назвай, каб разгарнуць сваю эўрыстыку ў шыхты лагічна сашчэпленых сілагізмаў і тым самым давесці ўсім занураным у паныласць беларусам, што ў нас няма альтэрнатывы, альбо мы разбурым Парыж, альбо Парыж урэшце сваім цяжкім ценем спляжыць нас дашчэнту. Дарэчы, я люблю Парыж, але Беларусь я люблю болей, і таму, калі пытанне паўстала рубам, каму знікнуць, а каму быць заставацца, дык я, натуральна, выбраў Беларусь. Мэта была вызначаная, са сродкамі таксама асаблівых праблемаў не прадбачылася. Мы маем адно з самых моцных войскаў у Еўропе, прынамсі ўсходняй, а калі ўлічыць, што наш вялікі саюзнік заўсёды гатовы ваяваць дзе заўгодна і з кім заўгодна, да таго ж ён кагадзе набыў у Чачэніі мадэрновы досвед бурэння гарадоў, то, ясная рэч, Парыжу ўжо нядоўга заставалася зіхацець у промнях нахабна спыненага ім сонца. Я нават ведаў, што мы зробім перадусім, як толькі руіны Парыжа хоць трохі астынуць. Найперш мы сфармуем калону трактароў Беларусь з прычэпамі, насыплем у прычэпы бульбы і выправім калону да Парыжа, каб засадзіць елісейскія палі беларускай бульбай. Было ў мяне і шмат іншых цікавых подумак, якія я збіраўся выкласці ў тым эсэ, што мусіла папярэднічаць рэальным дзеям. Але не выклаў і эсэ не паспеў напісаць, бо якраз пад той момант даведаўся ад свайго знаёмца, алжырскага габрэя па прозвішчы Дэрыда, што Парыж, вохці мне, ужо даўно разбураны, і цяпер усе французскія постмадэрністы займаюцца дэканструкцыяй ягоных руінаў. Вядома, габрэі разумныя і дасведчаныя людзі, але вядома і тое, што цалкам даваць ім веры ніколі нельга. Таму я далікатна справіўся яшчэ ў іншых вядомых мне французаў Ліятара, Барта, Дэлёза наконт лёсу Парыжа, і ўсе яны запэўнілі, што хоць Дэрыда і габрэй, аднак гэтым разам ён сказаў самую, што не ёсць чысцюткую праўду, і таму нам няма ніякай патрэбы скідваць на Парыж расейскія бомбы і садзіць на елісейскіх палях беларускую бульбу. Неўзабаве я трымаў у руках кнігу Ліятара «Перапісаць сучаснасць», у якой ён якраз і распавядаў пра гісторыю бурэння Парыжа і пра таго, хто гэткае змог прарабіць без грукату і пылу, а менавіта пра постмадэрн. Сёння праз баўцу беларусаў ад прыгнёту вялікага еўрапейскага наратыву, сталіцай якога і быў Парыж, усе хоць нешта ды чулі, але раўнуючы з тым, што зрабіў постмадэр дзеля нашай шматпакутнай бацькаўшчыны, якая да гэтага гібела, упляжаная ў глебу цяжкім ценем Парыжа, а цяпер пакрысе выпростваецца пад лагодным сонейкам, што вісіць прама над намі. Мы ведаем да прыкрага мала, і да таго ж нашае веданне цьмянае, як замурзанае дымам шкло, праз якое дзеці спрабуюць глядзець на сонца.
Таму я, вызвалены ад абавязку агітаваць беларусаў за інтэрвенцыю Еўропы, вырашыў скарыстаць лішак часу на ўслаўленне героя, дзякуючы якому, мабыць, упершыню ў гісторыі людства кожны мае сонца столькі, колькі яму дазваляе геаграфія, а не ідэалогія, а завуць таго героя постмадэрн. Акрамя самога факта з'яўлення першага беларускага філасофскага часопіса і мноства вартых увагі як аўтарскіх, так і перакладных тэкстаў, фрагменты вылучаліся яшчэ адной заўважнай ініцыятывай, якую зусім не лішне адцеміць, а менавіта кніжнай серыяй «Бібліятэка фрагменты». Першай літаратурнай серыяй кніжыц у той пачатковай Беларусі адзначыўся Алесь Аркуш. Называлася яна «Полацкая ляда», хаця друкавала паэтычныя творы аўтараў з усёй Беларусі – Лявон Вольскі, Юрый Гумянюк, Славамір Адамовіч. Потым падобныя ініцыятывы здараліся яшчэ неаднойчы. Дарэчы, са шчыравання Алеся Антіпенкі займеў сваю серыю і беларускі калегіум. Бібліятэка «Беларускі калегіум» рэпрэзентавала тэксты вядомых беларускіх інтэлектуалаў, што выкладалі ў нашай інстытуцыі. Фрагментаўская серыя ад іншых нічым асаблівым не вылучалася. Натуральна, яе аўтары былі апрыорі, калі не геніяльнымі, дык відавочна таленавітымі. Аднак галоўным сэнсам падобных праектаў было друкаванне адметных кніжак, якія не маглі тады пабачыць свет праз дзяржаўныя выдавецтвы. У нашым выпадку гэта былі кнігі Дубаўца, Баярына, Разанова, Бабкова, Акудовіча, Санько, Барысевіча, Мілаша. А далей пра сумнае. Калі часопіс быў ужо ў самым росквіце, яго разам пакінулі Валерка Булгакаў і Андрэй Дынько. Да таго ж пакінулі неяк крыўдна для Ігара Бабкова. Прынамсі, менавіта так ён мне распавядаў, толькі я з таго расповеду цяпер, лічы, нічога не памятаю. А калі бы памятаў, дык не пераказаў бы. Залішне шмат набачыўся розных канфліктаў у творчых асяродках, каб шукаць у іх правых і вінаватых. Зрэшты, час увідавочніў, што на тую пару хлопцы ўжо выспелі, каб распачаць уласныя справы, і неабы-якія. Андрэй Дынько неўзабаве заступіць на месца Сергея Дубаўца ў нашай ніве і дапаможа Валерку Булгакаву стварыць славуты часопіс «Архэ». Да таго ж, а можа перадусім, яны ўжо не бачылі для сябе перспектывы ў фрагментах, хаця б таму, што не верылі ў прыгожае будучае самога часопіса. Рэч у тым, што яго было каму рабіць, але не было каму чытаць. Потым я неаднойчы ад іх чуў, што яны хочуць ствараць выданні, якія будуць мець свайго і шматлікага чытача. А цяпер, апазнаўшы галоўную праблему часопіса, здаецца, надышоў час, каб вярнуцца назад і завершыць сюжэт з новасібірскімі клоунамі. Потым, калі часопіс згарнуўся, а анекдот застаўся, я неяк зусім выпадкова запытаўся сам у сябе, з чаго такая трывушча ў тым дурнаватым сюжэце, і мне нечакана дапамог Ніцшэ. Згадаўшы гэтыя словы, Заратустра зноў паглядзеў на натоўп і змоўк. «Вось стаяць яны і смяюцца», – казаў ён свайму сэрцу. «Не разумеюць мяне, не на іхнія вушы казань мая». Так сказаў Заратустра. Выступаючы са сцэны, кожны з нас, відаць, неаднойчы ўпотайкі ад самога сябе падумаў: «Не на іхнія вушы казань мая». І з гэтага зноў і зноў адчуў сябе клоунам, які проста забаўляе публіку. Дарэчы, у гэтым няма ніякай абразы стасоўна публікі, як і стасоўна ўласна беларускіх філосафаў. Каб патлумачыць, што я маю на ўвеце, зноў звярнуся да Фрыдрыха Ніцшэ. Філосафы ў трагічную эпоху Грэцыі. Слушна сказано, што народ вызначаецца не столькі сваімі вялікімі людзьмі, колькі спосабам, якім ён іх спазнае і ганаруе. У іншыя часы філосаф – выпадковы адзінотнік сярод чужароднага асяроддзя, які ці праслізгвае паўз яго, ці ўпарціцца са сціснутымі кулакамі. Толькі ў грэкаў філосаф – невыпадковая падзея.
Існуе неадольная залежнасць, якая задзіночвае філосафа з наяўнай культурай, але што бывае, калі гэткай культуры няма і знаку? Тады філосаф непажаданая і жахлівая камета, у той час, як пры больш спрыяльных абставінах ён зіхціць, што тая загалоўная зорка ў сонечнай сістэме. З гэтага грэкі і вітаюць філосафа, бо толькі ў іх ён не камета. Сваімі словамі кажучы, беларуская нацыянальная культура і па сёння не набрыняла такім кшталтам моцы ды вартасці, каб зважаць на філосафа не як на выпадковую камету, а як на істотную частку самой сябе, без якой яна заўсёды будзе ўглядацца ў неба пустымі і спалоханымі вачніцамі. Апошні нумар фрагментаў пазначаны 2006 годам. Постскрыптум. Доўгі час вокладкі для фрагментаў ствараў мастак Андрэй Фядорчанка, потым ён з'едзе ў Швейцарыю, дзе возьме шлюб з мясцовай жанчынай і ўжо ніколі не вернецца, але не пазбавіцца настальгіі па бацькаўшчыне. Пра мяне невядома колькі год, і на свой фэйсбучны адрас я атрымаю ліст. Беларуская философия – самая живая наука, а белорусские философы – самые органичные с природой человека люди. В Еврофоруме ли, белорусским коллегиуме ли или на простой даче они источали позитив, энергию и свежие идеи, много идей. Наверное, потому, что тогда еще была жива надежда на скорые перемены в Беларуси, которым они искали смыслы, готовили фундамент. Искать смыслы – это их профессия. Несколько лет, прожитых рядом с Игорь Бабков, Олесь Антипенко, Валентин Акудович, Сергей Санько, дали мне колоссальный интеллектуальный и творческий импульс. После живых дискуссий сопутствующая им водка становилась нектаром, а немудреная закуска из сала и огурцов превосходила всякие там суши с омарами. За окнами барабанит дождь, а мы поем «Няма того, что раньше было». И ведь сглазили мяне по Валентину Акудовичу няма. Но это не страшно, что няма. Я не философ, я просто рядом был. Уласна кнігі, тэксты і ёсць тым, праз што апазнаюцца кшталт ды сэнс творчага наробку, а значыць і самога жыцця інтэлектуала. А яшчэ тыя крытычныя рэфлексіі іншых аўтараў, што выдрукаваныя кнігі суправаджаюць. Таму я маю намер прэзентаваць у хроніках хоць што са сваіх кніг, улучна з іх крытыкай, часам і рэзка адмоўнай. Здаецца, я ўжо згадываў, што першую сваю кнігу надрукаваў у 48 год. Фармальна так яно і было, хаця насамрэч надрукаваў яе не я, а Ігор Бабков. На той час я зусім не думаў пра нешта такое. У апошнія гады мае тэксты шмат друкавалі як у дзяржаўных, так і ў недзяржаўных выданнях, і мяне гэта цалкам задавальняла. Пагатоў, гэта былі не толькі даволі тыражныя, а і паважныя выданні. І таму ўласная кніга накладам у 300-500 асобнікаў, якую яшчэ трэба будзе неяк манетызаваць, мяне цікавіла не болей, чым сабаку голая костка. На якую халеру мне гэта патрэбна? Сказаў я Ігару, калі ён прапанаваў падрыхтаваць рукапіс кнігі для серыі «Бібліятэка фрагменты». І што б потым Ігар не казаў, я не слухаўся, толькі аднойчы ён вымудрыў наступнае. Пачакайце, Валянцін, хіба мы робім часопісы ды кнігі дзеля саміх сябе? Не, мы іх робім, каб мацаваць і шырыць дыскурс сучаснага беларускага мыслення, таму не думайце, што гэта вашая кніга, а думайце, што гэта проста яшчэ адна цагліна на будоўлі вавілонскай вежы ў беларускай інтэрпрэтацыі. Ну, пра вавілонскую вежу гэта я сам зараз прыдумаў, хаця словы пра тое, што гэтая кніга не для мяне, а дзеля нашай агульнай справы моцна развярэдзілі. Да таго ж мне, лічы, нічога і рабіць не трэба было. Адно адабраць розныя выданні з лепшымі, на мой погляд, ужо друкаванымі тэкстамі і прынесці тыя выданні ў офіс Еўрафорума, а яны самі перадрукуюць у кнігу вылучаныя мной тэксты.
Спачатку я называў яе скрай лаканічна «Мяне няма». Алесю Разанаву такая лаканічнасць падалася збыткоўнай, і ён прапанаваў ускладніць структуру назвы. Я нейкі час вагаўся, аднак урэшце прыдумаў «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека». Потым Ігар Бабкоў будзе жартаваць, што кніга хорошая, а вось назва нікуды не вартая, бо хто не пабачыць на вокладцы «Мяне няма», дык адразу і адкладзе яе ў бок, маўляў, што там чытаць, няма і няма. Між іншым, назва кнігі не была зусім арыгінальнай у тым сэнсе, што раней у часопісе «Крыніца» было надрукаванае маё вялікае эсэ, якое называлася «Мяне няма, не было, не будзе». Згадваецца, як неўзабаве пасля выхаду эсэ у вялікім кабінеце рэдакцыі часопіса назбіралася ладная гурма народу, і ўсе абмяркоўвалі вось гэтае «Мяне няма». Я нешта тлумачыў пра метафізічную ідэю адсутнасці, як раптам адчуў моцны кухталь у шыю, аж прыгнуўся, і адразу пачуў за спінай вясёлы голас Алеся Разанава. «Валянцін, вас жа няма, дык чаго вы ўгінаецеся?» Згадаўшы тую бурлескавую гісторыю, не магу абмінуць яшчэ адну. Калі кніга ўжо вярсталася нашым выдатным філосафам Сержуком Санько, я патэлефанаваў яму, каб змяніць назву эсэ «Піраміда Хеопса за руінамі мірскага замка» на «Чарговы Бабілён на руінах геаграфіі». «Няма праблемаў», запэўніў Сяржук. Праблемаў і сапраўды не павінна было быць, але рэч у тым, што Сержуку мусова трэба было звярстаць маю кніжку ў пераднавагоднюю ноч. Таму ў адсутнасці Дзеда Мароза са Снягуркай ён сам сябе патроху весяліў, між іншым не заснуў і са справай управіўся, толькі потым, гартаючы сваю кніжку, я ўбачыў, што адно і тое ж эсэ было надрукаванае двойчы пад рознымі назвамі. Што цікава, калі нехта з чытачоў і звяртаў увагу на гэткую загадкавую падвойнасць, то моцна не дзівіўся, маўляў, пастмадэрністы яшчэ не такое вычвараюць. Дарэчы, Ігараў жарт наконт назвы застаўся толькі жартам, бо менавіта назва і справакавала неабыякую цікавасць да выдання, хаця расчытаць яе напоўніцу няшмат у каго атрымалася, паколькі беларускія аўтары раней так і такога не пісалі. З усіх крытычных рэфлексій, якія за 2 дзесяцігоддзі ў мностве прагучалі паводле гэтай кнігі, я выбраў толькі 2. Першая належыць Алесю Разанаву, бо гэта Разанаў. Бліц-водгук на кнігу Валянціна Акудовіча «Мяне няма» у тыднёвіку «Лім». Тое, што Валянцін Акудовіч кажа, ім жа самім мусіць удакладняцца. Гэта яшчэ пачатак гаворкі, з канца, але пачатак, і як канец вываратак пачатку, а скрыжаванне выварат раздарожжа, так і пастулат «мяне няма» выварат пастулата «я ёсць». Дыскурс экзістэнцыі перайначваецца ў экзістэнцыю дыскурсу. Зрэшты, справа не ў саміх пастулатах, а ў тым, што яны здольны намацаць, схапіць, высветліць, растлумачыць і актывізаваць у рэчаіснасці, а для гэтага, хочаш не хочаш, цэнтр цяжару мусіць перанесціся з апірышча на крок. І хочаш не хочаш, а Валянціну Акудовічу давядзецца дбаць пра каардынаты і казаць, як мяне няма, чаму мяне няма, для чаго мяне няма. Але мяне няма, якое мае каардынаты, гэта ўжо не зусім мяне няма. Гэта, па сутнасці, хоць з другога боку, ужо тое самае, што і я ёсць, якое распазнае, як я ёсць, чаму я ёсць, для чаго я ёсць. У нечым, ці не ў самым вызначальным, Валянцін Акудовіч ідзе ўслед за Ніцшэ і паэтыку ніцшэўскага нігілізму даводзіць да прыступу ніцшэўскага радыкалізму. Так ён выяўляе сябе, так ён вядзе сваю гульню, і гэтая гульня кажа, што нігілізм не выдумка і не сваволя філосафаў, а непазбежны плён самаістотнага мыслення, якое бярэцца вырашаць і вырашае тое, што здольнае здзяйсняцца адно духам.
Чым мне падабаюцца дыскурсы Валянціна Акудовіча, дык гэта франтальным зваротам да кардынальных метафізічных пытанняў. Чым не падабаюцца, дык амаль тым жа, сваімі шматслоўнасцю і катэгарычнасцю. Мабыць, на карысць дыскурсу было б, калі б Валянцін Акудовіч казаў не апошняе, а перадапошняе слова. Валянцін Акудовіч адважна кідаецца ў глыбіню і з шумам разгортвае вакол сябе ўсё, што захопліваюць рухі. Але ён гэтак плыве. Для ўсіх нас істотна, што ў беларуска-культуралагічным абсягу ёсць гэтакі плывец. З другім аўтарам я таксама не меў выбару. Пётр Рудкоўскі нарабіў паводле маіх кніг столькі грунтоўнай і жорсткай крытыкі ў розных выданнях, што абмінуць увагай яго тытанічную працу я ніяк не мог. Тут была хіба іншая праблема. У тэкстах Пётры такое мноства цікавостак, што я доўгі час не ведаў, на якой з іх запыніцца. Урэшце вырашыў рэпрэзентаваць пачатак артыкула. «Мяне няма» – роздум інквізітара на руінах Акудовіча. Пасля прачытання кнігі Валянціна Акудовіча «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека», Менск, 1995 год. Бо ў гармоніі праўды левыя і правыя сілы маюць долю сваю. Успаміны святога Яна, апокрыф. Акудовіча няма, але інквізіцыя ёсць. Неіснаванне еретыка – гэта найбольш сур'ёзная праблема для інквізіцыі, таму стаўлю сабе два заданні. Першае – знайсці еретыка, другое – высветліць, што ёсць паміж інквізітарам і еретыком. Нагода выдатная, дзесяцігоддзе выхаду ў свет слаўнага ўжо акудовічавага дзецішча «Мяне няма». Менавіта ў сферы паміж інквізіцыя можа найбольш поўна рэалізаваць сваё пакліканне, якое заключана ў яе назве. Інквізітіо – вышукванне, даследаванне, ад інквірэре – шукаць, дапытвацца. У сферы паміж найболей справаў, якія патрабуюць інквізіцыйных розшукаў. Акудовічава забава арганізавана паводле прынцыпаў канструкцыі і дэканструкцыі. Руіны выконваюць функцыю рэгулятарнай ідэі, прычым рэгулятарнасць тут палягае насамрэч на дэрэгуляцыі, адыходзе ад усялякае рэгуля. Руіны маюць на мэце раз ладзіць, раз губіць логацэнтрычны інтэлект, які пагарджае усялякімі руінамі і пазбягае бязладдзя. Тым не менш, аўтар займаецца і будаваннем, будуе тэарэтычную мадэль пад назовам «Архіпелаг Беларусь», хоць яму самому, мабыць, здаецца, што ён знаходзіць гэты архіпелаг сярод руінаў. Акудовіч таксама сварыцца з Богам, і гэтая сварка мае сапраўды разбуральны характар. Вынікам яе ёсць разбурэнне вобразу Бога, слова Бога, як ён кажа. Ну, ёсць яшчэ пару іншых забаваў, канструкцый-дэканструкцый у кнізе, але яны занадта бяскрыўдныя, каб маглі зацікавіць інквізіцыю. Таму павандруем трохі па руінах Бога і руінах чалавека. Чалавек не мае сутнасці, ён не вечны, жыццё яго пазбаўлена сэнсу, яму наканавана толькі адбыць быццё. Чалавек не мае якойсьці найвышэйшай вартасці, як утрапёна не пераконвалі прапаведнікі-аптымісты, я – гэта 70 кіло костак, тлушчу, цягліц і вадкасці чырвонага колеру. Гэты крайні антыгуманізм Акудовіча спалучаецца з візіяй канца. Час чалавека сканчаецца ў самых розных сэнсах, і ў сэнсе часу, дарэчы, таксама. А смерці чалавека папярэднічае смерць Бога, смерць падставы сэнсу. І ў гэтай прорве нігілізму і абсурду філосаф будуе вобраз факультатыўнага Бога для чыста прыватных патрэбаў – этнас, архіпелаг Беларусь, а так увогуле Бог памёр, пад намі нішто, над намі нішто, і я чалавек нішто, якое з'яўляецца з ніадкуль і знікае ў нікуды. Гэтая выснова грунтуецца на археалогіі, філасофскім асэнсаванні чалавечай гісторыі, мінуў перыяд панавання татэму, міфу і ідзе да завяршэння панавання тэксту.
Разом со смертью тексту помирае и Бог. Крайний антыгуманізм і крайні атэізм – вось вынік археалагічных даследзінаў Акудовіча. І тут закралася ў мяне паняверка – вынік ці прычына. Акудовіч сварыцца з Богам, і добра, з Богам сварыліся і Майсей, і Ёў, і амаль усе прарокі. У кнізе Ісаі Бог сам гаворыць: «Хадзеце і спрачайцеся са мной». Але Акудовічава сварка нейкая вульгарная і маналагічная. Акудовіч дакарае Бога за тое, што забараніў Адаму і Еве займацца сексам, заяўляе, што яго ўцелаўленне – доказ паталагічнага стану, а смерць на крыжы – праява садамазахізму. Каб апісаць усе злачынствы Бога, кажа Акудовіч, трэба было б высекчы ўсе дрэвы, ды і таго не хапіла б. Божыя злачынствы пераўзыходзяць злачынствы Сталіна, і людзям трэба б не чакаць другога прыйсця, а паслаць Богу позву ў суд, толькі невядома, куды пісаць. Такога Бога Акудовіч бачыць у Бібліі, зборніку тэкстаў пра Бога. Увесь час мысляр застаецца верны перакананню, што Бог тоесны з тэкстам, Бог не існуе па-за тэкстам. Адкуль Акудовіч ведае, што Бога па-за тэкстам няма? Адкуль ён ведае, што пасля смерці смерць? Ці ён ужо быў памёршы, даведаўся, што нічога пасля смерці няма, і цяпер ласкава нам гэта аб'явіў? Архэ. Постскрыптум. Каб ведаў, дзе набрацца грошай, то сабраў бы ўсю аналітыку маіх тэкстаў Пётры Рудкоўскага дакупы і выдаў асобнай кніжыцай. Магчыма, напрыканцы нават уклаўся б у крытыку крытыкі апанента і надаваў бы яму трохі інтэлектуальных кухталёў, толькі зусім не дзеля помсты, а каб такім спосабам падзячыць за ўвагу да маёй нясціплай асобы. Мы сустрэліся на будоўлі вавілонскай вежы. Уласна, большая частка раней апісанага ў гэтых хроніках наўпрост ці ўскосна карэлюецца з легендарнай эпохай адраджэння Рэнесансу, 90-е гады. Але ў дадатак вылучаю гэтую падзею ў адмысловы кантэнт, бо там яшчэ застаецца непараўнальна больш крэатыўнага ды грандыёзнага, чым было згадана папярэдне. Хаця і гэтага вылучэння да крыўднага мала, каб зусім управіцца. Досвед палітычнага супраціву той пары неверагодна цікавы і бурлескава размаіты, толькі не ў бел-чырвона-белых сцягах над галовамі вялізных натоўпаў загалоўная каштоўнасць 90-х. Атрымаўшы магчымасць вольна мысліць, уголас прамаўляць, урэшце ствараць беларускую Беларусь, мы апантана кінуліся рэалізоўваць усе гэтыя магчымасці, і ўсяму творчаму, крэатыўнаму, прагнаму да новай веды і яшчэ нязведанай справы тады хапала месца, шкада, часу на ўсё не хапала. У тыя шчасна-крэатыўныя гады неаднойчы бывала, што запыніць мяне нешта дзіцяча-містычнае, і я з жахам падумаю, а каб нарадзіўся на якія 2-3 дзясяткі год раней, дык нічога гэтага не меў бы і нават не ведаў, быццам такое ўвогуле магчыма. І тады мне рабілася нядобра. З іншага боку, у тыя самыя гады мы нават думаць не думалі, быццам гэтая шалёная энергетыка стварэння і перастварэння мусіць таксама некалі зняможацца, а дарэмна не думалі. Ужо недзе адразу пасля нулявых эпоха скончылася і вярнуўся звыклы час з яго марудай штодзённасці і не лішне адметнымі падзеямі. Аднак калі здаралася, што надта моцна зажуруся ад такой перамены, то сам сабе нагадаю, але ж у цябе былі 90-е. Так, у мяне былі 90-е, і не ў аднаго мяне, шмат у каго былі. Іх лічыць не пералічыць, і нікуды гэтыя людзі не падзеліся, а многія, апазнаўшы свой кон у 90-х, напоўніцу разгарнуцца ў наступную, ужо больш спакойную пару.
Таму мне моцна карціць удрукаваць сюды адзін фэйсбучны допіс Уладзіміра Мацкевіча. Ён рэзка вырозніваецца з агульнай плыні майго аповеду стылем, рытмам, урэшце самой эмоцыяй пісьма. Толькі за ўсёй гэтай адрознасцю ў глыбінях роздумаў Уладзіміра я адчуваю абсалютную еднасць з тым, пра што пішу сам. Для сябе я назваў гэты тэкст «Молитва Мацкевича». Лет 20 назад в единственной телепередаче, в которой Ким Хадеев принял участие, его спросили, неужели для Беларуси все уже потеряно? «Нет», — ответил Ким, — «не потеряно. Единственное, что может привести к потере, это решить, что все потеряно». Так вот, и Ким не принимал такого решения, и я не принимаю такого решения. Я бы считал, что еще не все потеряно, даже в том случае, если бы так считал один Ким Хадеев. И, подражая Лоту, я бы просил Бога спасти Беларусь, поскольку в ней есть хоть один белорус, которому она нужна, потому что достаточно одного, чтобы не все было потеряно. Ким умер, многие умерли, в том числе и те, ради которых я мог бы просить Бога спасти Беларусь, и уверен, что он услышал бы эти доводы и принял их. Сегодня годовщина со дня смерти Михала Анимпадистова. Даже если бы в Беларуси был только Михал, я бы мог с полным правом считать, что в стране есть дизайн. Он есть, и страна, в которой есть дизайн, достойна суверенитета и существования, а Михал не только дизайн, он и поэзия, и музыка, и многое другое. «Боже!» — сказал бы я, — «вот человек!» Еще раньше умер Владимир Абушенко, когда в начале века ему предложили стать заместителем директора Института социологии, он в сомнениях пришел ко мне разговаривать, ведь это полумертвый институт, социология почти мертва, можно ли возродить в стране социологию, ведь что это за страна, где нет социологии? «Попробуй», — сказал я ему, — «ведь социология только тогда будет уничтожена, если ты решишь, что она уже уничтожена». Абушенко так не думал, он не смог возродить институт, после его смерти институт еще глубже скатился. Но ученики Абушенко издали его посмертную книгу. Это лучшая книга по социологии в Беларуси. Она на русском языке, и, думаю, она лучшая русскоязычная теоретическая книга по современной социологии. Есть эта книга, есть в стране социология. «Боже!» — сказал бы я. Если в стране есть социология, страна должна жить, и пока есть хоть один, пусть хоть один ученик Абушенко, пусть она живет. Также я приводил бы Богу аргументы про Александра Грицанова и философию. Это достойно, это аргумент за то, что страна должна жить, не все для нее потеряно. А еще были Петр Марцев, Виктор Ивашкевич. Это были индивидуальности, личности, единицы, но неповторимые единицы. Ради них должна жить страна. Боже, давай не будем считать десятками. Люди единичны, индивидуальны, уникальны и неповторимы, и порой очень одиноки в этом не очень совершенном мире и обществе. Но это ты, Боже, создал этот мир и создал его таким. Но что это я о покойниках, о тех, кто уже ничего не добавит, они сделали, что могли. А сколько тех, кто делает сейчас и еще много может сделать, как бы общественное мнение не считало их самих и их дела несущественными. Не так много стран, у которых есть Нобелевский лауреат по литературе, а у Беларуси есть, значит, есть литература, есть культура. Один — это немного, но, Боже, ведь есть, а есть еще Олесь Розанов. Боже, мне достаточно одного Розанова, но ведь и тебе этого достаточно. Есть литература, есть искусство, есть наука, есть индустрия, есть техника, все у нас есть. Боже, ведь ты все это знаешь. Ты знаешь, что один голос не может перекрыть множество голосов, которые утверждают, что ничего этого в стране нет.
А если признают, что что-то есть, то сразу определяют это как русское, польское, еврейское, литовское или еще чье-то, чтобы то, что есть, не нарушило их привычной убежденности, что ничего нет. Боже, только не говори мне, что одного моего свидетельства недостаточно. Тебе ведь важен каждый человек, и перед тобой все равны, как бы одиноки ни были люди. Боже, ведь если верить твоей книге, ты никогда не был с большинством, и правда тебе всегда была важнее, даже если правды придерживался остаток народа, меньшинство и даже один. Ты же знаешь правду, Боже, тебе не нужно даже моего свидетельства, одного моего свидетельства и то не надо, а ведь я не один». Вот я назвал несколько единиц ярких индивидуальностей, тех, кто делает существующим то, что должно существовать в стране, достойной существования. Я не один, Боже, просто многие молчат. Они не знают, что с тобой можно вести диалог. Даже атеисту Акудовичу можно, значит и мне можно, и им всем можно. Даже спорить с тобой можно и нужно, ты ведь слышишь? Это люди могут не слышать, могут не хотеть слышать. Те, кто молчат, знают, что другие могут их не услышать, могут не понять, а не понимая, могут высмеять, могут обидеть. Я тоже это знаю, меня не раз высмеивали. И над тем, что я сейчас пишу, многие будут смеяться. Самые близкие мне люди будут меня журить, ругать и воспитывать, будут жалеть, когда надо мной будут смеяться те, что подальше. Боже, мне не надо жалости, не надо воспитывать меня, дай мне сил не бояться насмешек, обид, не страдать от непонимания самыми близкими людьми. Пощади, Боже, эту страну, спаси и сохрани. Ты можешь, даже ради меня одного, а я не один. И нас не 10, не 50, не 500, не 5000, много больше. Я не знаю, сколько, тебе виднее. Ты же возродил Польшу когда-то, потому что они знали и говорили тебе и себе, «Еще Польска не сгинеła, kiedy мы żyjemy». Так и мы говорим, не погибла Беларусь, пока мы живы. У тыя кароткія 90-е гады ў Беларусі разам сышліся адраджэнне і рэнесанс. Месцамі як сінонімы, хаця часцей як антонімы. Адраджэнне перадусім звязвалася з Ефрасінняй Полацкай, князем Усяславам, Францішкам Скарынам і гэтак далей. Рэнесанс з Сымонам Будным, Львом Сапегам, Адамам Міцкевічам і да таго падобным. Гэты падзел не быў відочным, толькі ён не ў прыкмет арганізаваў нябачную мяжу паміж адраджэнцамі і стваральнікамі сучаснага інтэлектуальнага дыскурсу. Хаця я не пра гэта, рызыкоўна злучыўшы тую вялікую рэнесансную эпоху з канцом 20-га стагоддзя, я хачу гэтым толькі заакцэнтаваць, што як у тым ад нас далёкім рэнесансным часе, так і цяпер рэй вялі стваральнікі новых наратываў. А наколькі гэтыя эпохі сувымерныя маштабамі, вызначыць можа толькі час, калі паспее. Здаецца, час чалавека ўжо не задоўжыцца. У кожным разе я з уласнай інтэнцыі быў і застаюся пэўны, што ў свае гады шчыраваў побач з вялікімі дойлідамі. Пасля таго, як Александр Грыцанаў выдаў 1000-старонкавую всемірную энцыклапедію «Філасофія», таленавіты беларускі публіцыст Канстантин Скуратович параўнаў гэтую падзею з выданнем Бібліі Скарыны. Відавочна, гэтая ацэнка выглядала збыткоўнай, але ж ніколі раней падобнае выданне ў Беларусі і ўявіць сабе было немагчыма. Да таго ж гэта быў толькі пачатак. Пазней Александр Грыцанаў стане кіраўніком, галоўным навуковым рэдактарам і актыўным суаўтарам буйнейшай у СНД гуманітарнай энцыклапедычнай серыі, надрукаваў 13 энцыклапедый ды слоўнікаў і серыі навуковых біяграфій мыслителей 20-го столетия, выдаў 12 кніг.
Між іншым, сярод усяго гэтага мноства была і энцыклапедыя «Постмадэрнізм». Я яе адцеміў таму, што там знайшлося месца і артыкулу, прысвечанаму Валянціну Акудовічу. Акудович Валентин родился в 1950-м. Белорусский философ-постмодернист, поэт, литературный критик. Культовая фигура белорусской интеллектуальной жизни второй половины 1990-х. Заместитель главного редактора журнала «Фрагменты», автор книги «Меня нет. Размышления на руинах человека», Минск, 1998, а также ряда получивших известность постмодернистских проектов. Крестный отец литературного объединения «Бумбамлит», рецептор поэтического проекта «Стихи Валентина Акудовича». Сами стихи написаны известными и малоизвестными белорусскими поэтами. Создатель эссе-манифестов «Диалоги с Богом», «Война культур», «Архипелаг Беларусь», «Разрушить Париж», «Беларусь как постмодернистский проект Бога», «Метафизика», «Ситуация рассвета и упадка» и других. Лейтмотивом творчества Акудовича выступает тема метафизики отсутствия, как развернутая в парадигму постэкзистенциального мышления, так и генеалогически осмысленная посредством специфически белорусского опыта отсутствия в большом западном нарративе. Анализирует и подвергает деконструкции разнообразные идеологемы, с помощью которых сознание пытается упорядочить и удержать текучие конфигурации актуального сущего, а также цивилизационные стратегии, обрывающие последние связи человека с этим самым сущим. Исчезновение пространства и времени в симулированных средствах реальности, превращение культуры в локальную подсистему глобального информационного обмена и так далее. Ничего не предлагает, подтверждает невозможность иначе избежать смерти, кроме как умереть. И. М. Бабков. Дарэчы, калі Александр мне сказаў пра артыкул у энцыклапедыі, я з ім быў яшчэ лічы незнаёмы, а пасля мы прысябраваліся. Ён дарыў мне свае новыя энцыклапедычныя выданні і дзівіў неверагодна плоднай мыследзейнасцю. Ды не толькі гэтым. Аднойчы ў прыватнай размове прызнаўся, што ўжо колькі год 3 разы на дзень сам сабе робіць уколы інсуліну, бо ў яго дыябет першай катэгорыі. Паколькі я і па сёння, што тое дзіця баюся уколаў, дык гэтым ён мяне ўразіў яшчэ болей. А потым нехта, і блізка не ведаю хто, груба кажучы, кінуў Александра на грошы, і той патрапіў за краты. Мог атрымаць палёгку, аднак не саступіў дзеля праўды, а як вярнуўся на волю, дык адразу зноў ухапіўся за сваю ножку. Александр быў радыкальным антыкамуністам і беларускім нацыяналістам, а вось з мовай у яго не заладзілася. Ён выкладаў у нашым калегіуме, між іншым заўсёды ганарыўся гэтым і на пачатку кожнага новага курса выбачаўся перад студэнтамі, што пакуль у яго аніяк не атрымліваецца прамаўляць на беларускай мове. Тады я суцяшаў Александра, маўляў, затое ты вучыш расейцаў сусветнай філасофіі, якую ў тваіх энцыклапедыях па-руску выкладаюць беларусы. І гэта куды больш важна, чым твой персанальны спосаб маўлення. Магутны дойлід сышоў з жыцця ў 52 гады, і я ў потайкі моцна плакаў. Дарэчы, пра мову. Якраз у 90-е гады жарсны нацыянал-дэмакратычны рух падзяліў адукаванае беларускае грамадства паводле стаўлення да мовы. Той, хто размаўляў ці хаця б спрабаваў размаўляць па-беларуску, быў наш. Усе астатнія зрабіліся чужымі, нават калі яны палымяна дэманстравалі свой антыкамунізм. У тую пару ніхто нават не задумваўся, што гэта трагічная аблуда. Безальтэрнатыўна панавала думка, без мовы нацыя загіне, таму кожны, хто мовы цураецца, выпадковы прыблуда на нашай зямлі. А з іншага боку заставалася ладная плойма беларускіх інтэлектуалаў, якія зацята не жадалі прачынацца ў Беларусі, акрамя пашпарта і жытла іх па-ранейшаму нішто не яднала з нашай краінай.
Начавалі яны ў Беларусі, а прачыналіся ў расейскім культурніцкім топасе і ў ім жа засыналі. Пра гэтую сітуацыю Алесь Антипенко надрукаваў выдатны артыкул «Рэпрэсіўныя інтэлектуалы і Беларусь» у часопісе «Партызан» нумар 7 2008 год. Я з вялікім задавальненнем перадрукоўваў бы яго сюды, бо лепшай аналітыкі на гэтую тэму не сустракаў. На жаль, ён залішне ёмісты і самадастатковы, каб уціснуць яго ў гэты кантэкст хаця б фрагментамі. Вайна белай і чырвонай ружаў доўжылася недзе палову стагоддзя. Вайна беларусаў з рускім светам, такога выразу тады не існавала, лішне не задоўжылася. Рускаміраўцы пакрысе запэўніліся, што ніхто ім тут рук выкручваць не будзе, а зацятыя нацыяналісты змірыліся з тым, што спехам пакуль нічога не паробіш і застаецца адно чакаць, пакуль мова сама з сябе набрыняе такой моцай, якая вырашыць праблему на нашу карысць. Бадай першымі сістэмна адсланіліся ад згаданай непамыснасці якраз філосафы, прынамсі тыя, хто акрэсліваў сябе досыць умоўным мінскім філасофскім колам. Да месца заўважу, што філасафічнае ўз'яднанне беларусаў з рускімі адбылося на подзе нашай беларускамоўнай прасторы. Бо на той час менавіта тут быў цэнтр сілы. Мы стваралі газеты, часопісы, альманахі, выдавалі кнігі, перакладалі замежных філосафаў. Карацей, нас, як хваля, узносіла прага ўласнага інтэлектуальнага мыслення, і разумнейшыя з рускіх не маглі гэтага не заўважаць. Асабліва выразна тое было бачна на фоне рускамоўнага філасофскага дыскурсу, які без Масквы абмяк, што той дзіравы балонік. І нават асобныя цікавыя праекты, як ЕГУ з дэпартаментам філасофіі і унікальным часопісам «Топас», не ратавалі сітуацыю. Неўзабаве па пятніцах у офісах Еўрафорума, а пазней беларускага калегіума досыць рэгулярна пачалі хаўрусавацца разнамоўныя інтэлектуалы, і ніхто не ўпікнуў хоць каго не за тую мову. Трохі пералічу тых хаўруснікаў: Алесь Антипенко, Ігор Бабкоў, Уладзіміра Бушенко, Сяржук Санько, Александр Грыцанаў, Уладзімір Мацкевіч, Вольга Калацкая, Мікола Кацук, Андрэй Фядорчанка. Між іншым, да свайго здзіўлення я досыць хутка заўважыў, што нашыя рускамоўныя сябры ставяцца да маіх беларускамоўных тэкстаў з большай увагай і павагай, чым нацыянальна заангажаваныя. А тады гэта было для мяне надзвычай істотна, бо за сціплай камплементарнасцю апошніх цяжка было зразумець, за што яны хваляць мяне: за мысленне ці за адданасць мове. А далей падоўжу перапыненую сагу пра магутных дойлідаў беларускага рэнесансу. У адрозненне ад Александра Грыцанава, Уладзіміра Бушенка не быў апантаным антыкамуністам, як і беларускім нацыяналістам. Ён быў проста беларусацэнтрычным інтэлектуалам, натуральным, глыбокім, разважлівым і ўдумлівым. Аднак мова, як і Грыцанаву, яму не далася, хаця ён і любіў раз-пораз выславіцца асобнымі беларускімі слоўцамі ці выразамі, і кожны раз у такі момант на ягоным твары з'яўлялася неверагодна сімпатычная ўсмешка. Не ведаю нават, чаму я іх тут задзіночыў, бо хаця паводле адукацыі абодва былі кандыдатамі філасофскіх навук і яднала іх мноства супольных праектаў, акрамя ўсяго іншага, разам яны напісалі 2 кнігі «Мішель Фуко» і «Карлас Кастанеда». Хлопцы былі канцэптуальна рознымі. Грыцанаў не саромеўся называць сябе ўсяго толькі папулярызатарам філасофіі, а Бушенка з уласнага імператыву апынуўся чысцейшага гарту мысліўцам. Тое ж і экзістэнцыйна. Грыцанаў увесь час бурапеніў, а Бушенка толькі назіраў, як ападае пена пасля грымотных бураў. «Наш будыст», жартавалі мы. Відаць, менавіта апошняе і дазволіла яму нейкі час нават выконваць абавязкі дырэктара Інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі.
І ўсё ж такі не гэта было галоўным. Наўрад ці хто калі дакладна падлічыць тыя сотні і сотні артыкулаў у навуковых зборніках, энцыклапедыях, калектыўных манаграфіях, слоўніках, што ён напісаў за жыццё, якое да таго ж лішне не задоўжылася. Толькі інтэлектуальная актыўнасць як такая таксама не была загалоўнай у яго мыследзейнасці. Найбольш ён хацеў быць настаўнікам і застаўся перадусім настаўнікам у памяці сваіх шматлікіх студэнтаў, якія задоўга да яго смерці занатоўвалі яго лекцыі з мэтай некалі выдаць іх кнігамі. Хаця мой апошні сказ не вельмі ўдалы, не думаю, што Уладзіміра хвалявала памяць як такая, ён верыў, што яго жывое слова перастворыць маладых людзей у рэальных настаўнікаў, якія без аніякай містыкі падоўжаць яго існаванне за далягляд. Дарэчы, мне феномен настаўніцтва цалкам чужы. Я ніколі нікога не вучыў і нават баяўся вучыць. Можа таму, што ўжо вельмі даўно зразумеў, не бывае правільных адказаў, правільнымі бываюць толькі пытанні. Хаця здаралася неаднойчы, што нехта з былых студэнтаў называў мяне сваім настаўнікам, тады я далікатна тлумачыў, што гэта толькі сімпатычная мне аблуда. Бо насамрэч я нічога іншага не рабіў, акрамя як апантана распавядаў студэнтам пра мысленне, як самае прыгожае, што ёсць у чалавеку, і прасіў іх нястомна разважаць, рэфлексаваць і мысліць. Відаць, таму і пісаў адно толькі эсэ, самы безадказны жанр, з якіх і складаліся ўсе мае кнігі. Мой маніфест «Эсэ пра эсэ» канцуюць словы «Калі ты напісаў эсэ, ты не напісаў нічога». Уладзімір сышоў з жыцця ў 58 год, 2015, не маючы ніводнага ўласнага кніжнага выдання, але ён недарэмна спадзяваўся на вучняў. Не прамінула і года пасля смерці, як яны надрукавалі першую яго кнігу «Аснаванне культур сацыялогіі. Избранныя труды», а ў жніўні таго ж 2016 года наступную, знатную і аб'ёмам «Современная сацыялогія». Наколькі я разумею, перадусім і ў першым і ў другім выпадку трэба адзначыць шчыраванні Андрэя Камароўскага. А далей 3 эпізоды з удзелу Уладзіміра ў інтэлектуальным рушэнні беларусаў. Недзе напрыканцы 90-х яны разам з Ігорам Бабковым арганізавалі філасофскі семінар «Беларускае мысленне, генеалогія, кантэкст, перспектыва». Для семінара Уладзімір запрапанаваў месца ўласнай працы ў Акадэміі навук, Інстытут сацыялогіі. Там і збіраліся вечарамі, калі супрацоўнікі разыходзіліся па хатах, а скончыўшы апрацоўваць абраную тэму, рушылі разам да вулічных шапікаў насупраць акадэмкнігі, дзе яшчэ гадзіну-паўтары смакавалі піва і, натуральна, таксама не маўчалі. Фармальна гэтыя сустрэчы не пакінулі значнага следу, бо спробы фіксаваць разважлівыя сумоўі і жарсныя інтэлектуальныя палемікі так і засталіся незрэалізаванымі. Але той факт, што семінар ладзіўся ў стадоле Акадэміі навук і на яго пераважна збіраліся філосафы з прафесійных інстытуцыяў, засведчыў радыкальную змену нашага статусу. Мы ўжо выбраліся з катухоў і скляпенняў на шырокі прастор і нават з пэўнай пыхай паглядалі на акадэмікаў. Ці не найбольш актуальнай і палемічнай у тых нашых спрэчвах выглядала праблема інтэлектуальнай і публічнай занядбанасці беларусаў у агульным кантэксце еўрапейскай філасофіі. Інакш кажучы, само з сябе актуалізавалася пытанне, што трэба зрабіць, каб еўрапейскія мысліўцы звярнулі на нас увагу. Якраз з гэтага Уладзімір і прачытаў нам асветніцкую лекцыю, у якой распавёў пра досвед вызвалення лацінаамерыканцаў ад дыктату еўрапейскага філасофскага наратыву. Філасофія вызвалення лацінаамерыканцаў мяне і не толькі трохі нават агаломшыла і захапіла. Найперш тым, што яна адмовіла логіка-спекулятыўнаму мысленню ўсіх гэтых Гегеляў, Кантаў, Гайдэгераў у праве на абсалютызацыю філасофскага спазнання быцця. Хопіць падобіцца еўрапейскім тэорыям ды інстынктам. Каса, індзеец глыбейшы за Хрыста,
кайзерлінг. І хаця мы самі былі еўрапейцамі, аднак ужо адчувалі, што навязаная нам класічная еўрапейская метадалогія мыслення, калі для нас і не чужая, дык і не свая. Моцна шкадую, што не запытаўся Уладзіміра, як і з чаго ён заангажаваўся менавіта лацінаамерыканцамі, ды настолькі аддана, што зрабіўся найбольшым знаўцам іх спосабу філасафавання, прынамсі ў Беларусі, хаця мяркую і не толькі ў нас. Пазней Уладзімір надрукаваў у часопісе «Фрагменты» нумар 7, вялікі і надзвычай грунтоўны артыкул «Філасофія лацінаамерыканскай сутнасці», скарочана ФЛС. Мне пашэнціла яго перакладаць, дазволю сабе працытаваць некалькі вельмі істотных абагульненняў аўтара гэтага артыкула. Паводле Уладзіміра Абушэнкі лацінаамерыканскія філосафы лічылі, што зрабіцца сучаснікамі ўсяго чалавецтва можна толькі звярнуўшыся да рэальных праблемаў лацінаамерыканскага чалавека і ягонай культурнай сітуацыі. Яны акцэнтуюць наяўнасць у кожнага народа ўласнай ісціны і ягонага права на яе. І далей еўрапейскія дыскурсы, за рэдкімі выключэннямі, да прыкладу Артэга і Гассет, успрымаюцца як нешта, што нясе ў сабе метадалогію прымусовага і іерархізуючага розуму, што ёсць нічым іншым, як культурным імперыялізмам, які характарызуецца татальнасцю, закрытасцю, аднамернасцю, маналагічнасцю. Асабіста для мяне, ужо як літаратара, надзвычай істотнымі былі і наступныя фрагменты. Пабудаванасць самой ФЛС як прынцыпова адкрытай, свабоднай у выбары асноваў і тэмаў на паўэсеісцкай рэфлексіі, цесна звязанай з лацінаамерыканскай літаратурай. Больш за тое, некаторыя творы гэтак званага новага лацінаамерыканскага рамана, магічнага рэалізму, выглядаюць як ілюстрацыі ці нават арыгінальныя навароты ў ФЛС. Мігель Астурыяс, Карлас Фуэнтес, Гарсія Маркес ды іншыя. Рэч у тым, што эсеістычнасць, літаратурнасць ад самага пачатку заклалася як базавая форма маіх спробаў мыследзейнасці, але прыкладна тое ж самае было ў Ігара Бабкова, Максіма Жбанкова, Адама Глобуса, Юрася Барысевіча, Сяргея Дубаўца. І таму заканстытуяваны эсеістычна-літаратурны досвед лацінаамерыканскай філасофіі стаўся выразным знакам падтрымкі нашых высілкаў ісці ўласным шляхам, і калі адзіночыцца з еўрапейскім кантэкстам, то ўжо з яго некласічным варыянтам, пачынаючы з Ніцшэ. Трэці эпізод з жыццяпісу Уладзіміра, які я хачу нагадаць, таксама звязаны з Паўднёвай Амерыкай, але ўжо не з яе філасофскім дыскурсам, а з сацыяльна-культурным. Вядома, што нашчадкі іспанцаў там, незалежна ад іх жадання, мінаваліся крэоламі і адносна метраполіі лічыліся чалавекамі ніжэйшага гатунку. Дык вось, абсалютна нечакана, украінец Мікола Рабчук скарыстаўся гэтым феноменам, каб пераінтэрпрэтаваць яго стасоўна ўкраінскай сітуацыі. Ён пазначыў метафарай крэольства тую частку ўкраінскага грамадства, якая палітычна арыентуючыся на незалежнасць краіны, па сутнасці не прымала ідэю украінскасці. Метафора моцна ўразіла ўкраінскіх думаннікаў, а следам і беларускіх публіцыстаў. Яны пачалі прыстасоўваць яе да ўласнай сітуацыі і гуляліся з ёй, пакуль не надакучыла. Сёння тую інтэлектуальную забаўку ўжо мала хто згадае. Наш сябра Уладзімір, наслухаўшыся тых прафанацый, не вытрываў і пачаў пісаць тэкст, каб патлумачыць недарэкам, што тут насамрэч да чаго, і напісаў. Але нешта ў ім развярэдзілася такое, што ён з гэтага парывання стварыў галоўны тэкст, трактат свайго жыцця. Безумоўна, гэта класіка, прынамсі, пакуль мы не маем і яшчэ невядома, ці будзем мець больш поўнага, глыбокага ды ўсеахопнага тэксту, які б настолькі універсальна і крэатыўна аналізаваў ды інтэрпрэтаваў у гістарычнай дынаміцы праблему суадноснасці нацыянальных ускраін з цэнтрам метраполіі.
І хаця фармальна аўтар асягае праблему ва ўсёй яе татальнасці, няцяжка заўважыць, што перадусім гэты тэкст пра Беларусь і для беларусаў. У іншым месцы ды часе я разгарнуў аналітыку гэтага шэдэўра не на адзін дзясятак старонак, аднак тут і цяпер ужо і так моцна задоўжыўся, таму раю самім прачытаць і ацаніць тэкст Уладзіміра Абушэнкі «Крэольства і праблема нацыянальна-культурнай самаідэнтыфікацыі». Анталогія сучаснага беларускага мыслення. Санкт-Петербург. Невскі прастор. 2003 год. Постскриптум. У нашых водных вандроўках па рэках айчыны Уладзімір заўсёды плаваў са мной у адной байдарцы, і спалі мы ўдвох у маім старэнькім намёце яшчэ з брызентавай эпохі спартовага турызму. Свой выбар партнёра ён тлумачыў проста, а дзе яшчэ я змагу за Кудовічам нагаварыцца. І сапраўды у нас не было звычкі сустракацца ў горадзе сам-насам, нягледзячы на неабдымную сімпатыю адзін да аднаго і агульныя справы, хаця я не стамляўся чапляцца да яго, каб ён хутчэй падрыхтаваў сваю беларускамоўную кніжыцу для серыі беларускага калегіума, а ён заўсёды адказваў адно і тое ж: спачатку напішу кніжыцу пра цябе. Не паспеў ні адно зрабіць, ні другое. З мноства эпізодаў той валацужнай пары перадусім просіцца быць згаданым гэты. Бураломная рэчка Котра, у каманды нечакана скончыліся хлеб і гарэлка. Мы з Уладзімірам селі на байдарку і пераплылі рэчку да бліжэйшай вёскі. Набылі хлеба і пашчасціла нябеснага смаку гарэлкі, вырабленай у Налібоцкай пушчы. Адну пляшку адлічылі сабе, ды за вёскай на выгане прылеглі пад пракаветным дубам. Глядзелі ў высокі-высокі блакіт з анёльскімі пёркамі аблачынак, аб нечым сцішана размаўлялі, і нам абодвум было так хораша, быццам мы ўжо ў Бога за пазухай. Але рушым далей. На чарзе магутных дойлідаў у мяне Валерка Булгакаў, хаця, калі мы пазнаёміліся, ён ніяк не выглядаў на дойліда, тым болей магутнага. Неяк падчас аднаго са шматлюдных мітынгаў апазіцыі ля опернага тэатра да мяне падышоў яшчэ зусім малады хлопец і сказаў, што прачытаў усе нумары літаратурна-філасофскага сшытка «ЗНО» тыднёвік «Культура» і хацеў бы далучыцца да хаўрусу нашых аўтараў, можа перакладаць з нямецкай філасофскую літаратуру. Я ўзрадаваўся, і мы дамовіліся, што на пробу ён падрыхтуе адну з лекцыяў Зігмунда Фрэйда, паводле Валеркі Фройда. Праз нейкі час ён завітаў у рэдакцыю «Культуры» з гатовым тэкстам. Збольшага пераклад быў няблага зроблены, але вохці мне. Тут мусова трохі збочыць. На тую пару сярод свядомых беларусаў назіраўся росквіт Тарашкевіцы. Найперш у тым сэнсе, што Тарашкевіц было шмат, і кожны з літаратараў, калі не лінаваўся, меў свой персанальны варыянт граматыкі Тарашкевіча. Валерка захапіўся бясконцымі моўнымі выкрутасамі Янкі Станкевіча, якога цудоўны паэт Жылка назваў шашалем беларускай мовы. Гэта значыць, спачатку патрэбныя былі немалыя высілкі, каб расчытаць Станкевіча, а потым ужо заглыбіцца ў Фрэйда, таксама не самага празрыстага з мысляроў. Хаця на тую пару ў ЗНО была граматычная вольніца, бедныя карэктары, але я стаў прасіць Валерку хоць трохі сцішыць піянерскі імпэт, каб не адвярнуць ад тэксту і так нешматлікага чытача. Толькі Валерка упарта трымаўся свайго, не раўнуючы, як той анекдатычны партызан, хаця такое мне думалася адно на пачатку знаёмства. Бо праз наступныя гады я зразумеў, што яго упартасць, упёртасць, не капрызлівая прыхамаць, а вызначальная рыса характару, кону. Абраўшы шлях, ён не збочвае. Вось ужо 2 дзесяцігоддзі Валерка Булгакаў выдае часопіс «Архэ», заснавальнік Андрэй Дынько. Пасля фрагментаў, даўно зніклых, гэта самае яркае і адметнае інтэлектуальнае выданне нашай краіны. За гэты час на старонках «Архэ» адзначыўся ці не кожны, хто меў схільнасць да мысліўных рэфлексій, а многія дык шматкроць.
На сённяшні час мы маем 160 важкіх і інтэлектуальна грунтоўных нумароў часопіса. Надзвычай істотнымі для беларускай культуры сталіся і кнігі, фаліянты, выдадзеныя паасобку, ужо маем 94 асобнікі. Некалькі з маіх любімых пералічу: Янка Станкевіч, 2 тамы, Антон Адамовіч, Юры Туронак, Адам Бабарэка, 2 тамы, Олег Латышонак. Не спынілі майго героя і рэпрэсіі ўладаў. У 2009 годзе часопіс патрапіў пад закон аб экстрэмізме. Валерка на нейкі час нават схаваўся ў Вільню, дзе мы з Алесем Анціпенкам яго выпадкова сустрэлі. А так бы, можа, і не згадаў той эпізод з рэпрэсіямі, бо тады іх было не злічыць. Аднак усё неяк абышлося, хаця і не без стратаў. Ужо даўно і зусім натуральна Валерка Булгакаў параўнаўся мне з Ежы Гідройцам, дарэчы, народжаным у Мінску, які колькі дзесяцігоддзяў выдаваў слынны польскі часопіс «Культура» ў эміграцыі, Францыя. І хаця фармальна мы заставаліся ў сваёй краіне, але адносна дзяржавы таксама былі эмігрантамі. І тое, як Валерка ўсе гэтыя гады упарта, без праклёнаў і стомы рабіў ды рабіў сваю справу, мяне заўсёды поўніла радасцю. Ёсць жа такія людзі, чалавекі. А на заканчэнне гэтага фрагмента адзін нечаканы і для мяне самога эпізод. Перагортваючы архівы, я зусім выпадкова натрапіў на тэкстік аўтарства маладога Валеркі Булгакава пад назвай «Словы Валянціна Акудовіча «Мяне няма» і беларуска-расейская інтэграцыя. Наша Ніва, 1999 год». Эсэ беларускага філосафа Валянціна Акудовіча «Хто я?» альбо «Мяне не было, няма, не будзе» якраз і прыцягвае ўвагу пераламленнем велічыні першапачатковага камунікацыйнага паслання ў прызме яго ўспрымання рэцыпіентамі. Вырванае адтуль з кантэксту, нагадаем, што ў сваім доследзе Акудовіч аналізуе дыскурсійныя фармацыі, закранае пытанне экзістэнцыі чалавека ў сучасным свеце, і праца мае выразна нігілістычныя падтэксты канца чалавека і чалавецтва. Вульгарна пераасэнсаванае і нават адвольна дадуманае выказванне «мяне няма», за якім нібыта стаіць аўтарства Акудовіча, неспадзявана часта замільгацела на старонках беларускага друку. Такая частасць ужыванняў красамоўна сведчыць аб тым, што гэтым словам надаецца новы непаўторны сэнс. «Мяне няма», прамоўленае ва ўмовах палітычнай рэакцыі, калі існаванне нацыі зноў пастаўлена пад сумнеў, гучыць як калектыўны выдых, як канстатацыя паразы, як адмова ад якіх-любя дзеянняў на ўмацаванне незалежнасці. Параноя расейскай інтэлігенцыі, што рабіць і хто вінаваты, праз стагоддзе згукнулася ціхім беларускім «мяне няма». Дарэчы, Валерка ці не першым вырваў маё «мяне няма» з метафізічнага кантэксту і ўлучыў яго ў кантэкст сацыяльна-палітычны. Потым такое будзе сустракацца досыць часта, і я з гэтым ужо даўно змірыўся. Што праўда, ягоная інтэрпрэтацыя «мяне няма» абсалютна супрацьлеглая маёй уласнай візіі гэтай канцэптуальнай метафары, якую прыкладна ў той самы час я ўпершыню агучыў у эфіры радыё «Свабода» «няма». Парменід сцвярджаў, што ёсць адно тое, што ёсць, і ніякага няма. Але чалавек на свае вочы бачыць, як усё былое пакрысе некуды знікае. Вось чаму ў кожнай мове значыцца слова «няма», але бадай ніводнае з іх не параўнаецца з нашым. І не спяшайцеся мяне ўпікаць за местачковы патрыятызм. Залішне шмат беларускае «няма» увабрала ў сябе таго, што не здарылася, не адбылося, не знайшлося. Залішне шмат у ім таго, што добра распачыналася, але спакваля знікла дазвання ў невараці. Пакуль іншыя народы прырасталі здабыткамі, мы мацаваліся стратамі. І цяпер мы багатыя на «няма» як ніхто.
У нас няма гісторыі, няма мовы, няма свабоды, няма ладу і, магчыма, зноў не будзе сваёй дзяржавы. Ды і пра саміх беларусаў хто ўпэўнена скажа, ці то яны ёсць, ці то іх няма. Аднак хто ведае, можа слова «няма» увабрала ў сябе не толькі нашу долю, але і наш лёс. Можа, самім лёсам нам наканавана адбыцца праз «няма», якое мы выношваем у сярэдзіне саміх сябе ўжо цэлыя тысячагоддзя. Колькі за гэты час вусцішнае нішто праглынула імперыяў, народаў, культураў, якія ганарліва раскашавалі сярод сваіх здабыткаў і перамогаў. Ад іх ужо даўно і знаку не засталося, а мы, збіральнікі стратаў і паразаў, затуленыя сваёй адсутнасцю, перакрочваем у трэцяе тысячагоддзе, магчыма, якраз дзеля таго, каб засведчыць нашае вялікае «няма» як самы надзейны шлях праз час і быццё. Постскриптум. Ян Пятроўскі даслаў Валерку з Амерыкі 3 кнігі сваіх перакладаў Платона. Валерка прачытаў і перадарыў іх мне. Гэта быў неверагодна каштоўны падарунак. Найперш таму, што там быў дыялог Парменідэс, які мне моцна прыдаўся ў працы над кнігай пра нішто. Паводле наперад распрацаванай структуры кнігі далей быў запланаваны аповед пра яшчэ аднаго слыннага дойліда, а менавіта пра Барыса Пятровіча. Але калі тое планаванне рабілася, я і думаць не думаў, што некалі часопіс «Дзеяслоў» падахвоціцца пакрысе друкаваць маю будучую працу. Дык што цяпер рабіць? Не магу ж я люстраваць успаміны і рэфлексіі пра галоўнага рэдактара часопіса, які мяне друкуе. Думаў і нарэшце прыдумаў. Пісаць напішу, а надрукую ўжо толькі ў кніжцы. На гэтым і супакоіўся, ды не зусім, нешта ўсё роўна муляла, прыслухаўшыся да сваёй вярэды больш пільна, не адразу, аднак здагадаўся. Калі яна будзе, тая кніжка, і ці будзе ўвогуле? Пакуль дараблю працу над уласна тэкстамі, пакуль падрыхтую іх да друку, пакуль кнігу звярстаюць, адрэдагуюць, надрукуюць, дык некалькі год пра мяне, а здароўе ўжо і цяпер няшмат чаго вартае, і тады вырашыў конча, хай сабе трохі і няёмка, ды няма куды адкладваць. З Барысам Пятровічам мы знаёмыя ўжо невядома колькі часу, хаця прычонае сяброўства ў нас так і не склалася. Нават не ведаю чаму, хаця я без сумневу падтрымліваў прозу Барыса ў тады зорнай крыніцы, а ён з уласнага парывання надрукаваў у некалькіх нумарах «Дзеяслова» нізку маіх эсэ «Вялікая здрада», якія неўзабаве аформіліся ў самую папулярную маю кнігу «Код адсутнасці». Між іншым, мы неяк нават расплавалі на байдарках і да таго ж у адзін і той жа дзень чуць не схапілі па аверкілі, а вады дык набралі паўнютка. Барыс заўсёды мне быў глыбока сімпатычны, і я яго натуральна паважаў. Стрыманы, удумлівы, з далікатнай усмешкай, дыпламатычны ў самых складаных сітуацыях, а галоўнае, працавіты, як Сізіф. Тут я працытую фрагмент яго прадмовы да кнігі «Ідзі адзін», з якога мне напоўніцу прыадкрылася ўнутраная сутва Барыса, а мне гэтай веды якраз і не хапала раней, хаця я і прачуваў ім нешта такое. Так, гэта быў 1993 год, мне 33 гады. Узрост, калі хочаш не хочаш, а падумаеш, вось і ўсё. Жыццё пражыта, вучэнне не створана, вучняў няма, адчай несусветны. Хтосьці да такіх гадоў увогуле не дажыў, засіліўся, застрэліўся, загінуў словам. І мы памятаем пра іх, ведаем, а то і вывучаем у школе, ва ўніверсітэце, а значыць, недарэмна. А тут беспрасветнасць. Поўная, і ўсе мары ідуць у пясок, у тупую, абрыдлую, бясплённую працу дзеля таго кавалка хлеба штодзённага, і толькі. А як жыць далей? Як?
А жыць трэба, калі не дзеля сябе, дык дзеля таго, каго так бяздумна, неабачліва на свет гэты пусціў. Трэба жыць, сам сябе загнаў у кут, але хочацца, каб таксама не марна, бо была ж яшчэ мара. Жыць, каб выканаць тую місію, дзеля якой, магчыма, дужа няпэўна, сумнеўна бясконца, але ўсё ж магчыма, і ты з'явіўся на гэтым свеце і пакінуты тут пасля ўсіх хваробаў і вяртання адтуль, адкуль звычайна не вяртаюцца. Менавіта тады у бальнічным ложку я і зразумеў, што адзін на гэтым свеце і мне няма на каго спадзявацца апроч самога сябе. Тады і з'явіўся той жыццёвы дэвіз «Ідзі адзін». Без сумненняў і надзей, так будзе лягчэй. На жаль, на доўгі час я пра яго забыўся. Ідзі адзін, ні на каго не азірайся, бо ніхто за цябе прызначанае табе не зробіць. Значыць, каб не губляць час, трэба, нягледзячы ні на што, кожны дзень працаваць над сабой, над сваім, над тым, што, магчыма, застанецца, нават калі яно не застанецца, а проста будзе. Пасля таго, як улады спляжылі дзяржаўныя літаратурныя выданні, Барыс Пятровіч у 2009 годзе стварыў часопіс «Дзеяслоў» і захоўвае яго да гэтага часу. Колькі месяцаў таму адсвяткавалі выхад 100-га нумара. Сышлі ў невараць крыніца, калоссе, фрагменты, правінцыя, скарына, нігель. Па сутнасці, сёння «Дзеяслоў» адзін трымае ўвесь перыядычны літаратурны дыскурс незалежнай Беларусі. Як ні дзіўна, Барыс захаваў яшчэ і Савецкі саюз пісьменнікаў, на які без ягоных вымогаў усе ўжо даўно б забыліся, я ў гэтым пэўны. Больш за тое, ён добра прычыніўся да мадэрнізацыі гэтага саюза, арганізаваўшы пры ім выдавецкі праект «Пункт адліку», школу маладога пісьменніка, штогадовыя літаратурныя імпрэзы, прысвечаныя памяці Міхася Стральцова ды Анатоля Сыса. Зрэшты, тут я бадай спынюся, хопіць і гэтага хвалебна, а ушанаваўшы нястомнага дойліда, на астачу згадаю пра інтымнае. Аднойчы я напісаў публічна, што ў Барыса моцная проза, толькі гэта не мая проза. Фармальна ды і па сутнасці ў гэтым сказе не было негатыўных канатацый, толькі Барыс пакрыўдзіўся, я чуў гэта, як кажуць, фібрамі душы. Але потым з'явілася некалькі тэкстаў у розных фарматах, якія былі ўжо маімі. Перадусім адзначыў выдатную аповесць Пуціна і нізку эўрыстычных показак Піліпкі. Пры першай сустрэчы радасна пахваліўся гэтым перад Барысам. На ўспамін пра тую радасць перадрукую сюды некалькі маіх любімых карацелек з цыкла «Піліпкі». Піліп пісаў бацькам ліст у іншы горад, і так яму захацелася замест кропкі ў канцы апошняга сказа паставіць коску, што ён не вытрываў і паставіў. А потым сядзеў і думаў, што б гэта яшчэ дапісаць. Так, не дапісаўшы нічога, ён і паслаў ліст з коскай у канцы. У тэатры Піліп быў двойчы, у адзін і той жа дзень, спачатку ранкам, калі набываў білет у касе, а потым увечары ў зале. Піліпу больш спадабалася ўвечары, сядзець было мякка, зручна, і ён нават трохі падрамаў. Аднекуль грала музыка, па сцэне хадзілі і бегалі нейкія людзі, нешта гаманілі, спрачаліся між сабою, але Піліп іх не слухаў. Ён ведаў, што ў тэатр людзі ходзяць адпачываць, і ён адпачываў. У час адпачынку Піліп дзень за днём сядзеў перад акном сваёй кватэры і назіраў за вуліцай. Да прыпынку насупраць падыходзіў аўтобус і, набіты людзьмі, ад'язджаў. Дзеці пераходзілі вуліцу ў прызначаным месцы і ішлі ў школу, а потым са школы. Дарослыя перабягалі дарогу абыдзе перад машынамі і кіравалі да чаргі ля крамы. Каторы дзень гляджу, і хоць бы адна аварыя, падумаў Піліп,
і тут жа затармазіў імклівы мерседес, завіхляў, закідаўся па дарозе ўлева-ўправа і ўрэзаўся ў жыгулі. Ну, нарэшце, падумаў Піліп і адышоў ад акна. Купіў Піліп гадзіннік, не першы ў жыцці, але, дасць Бог, і не апошні, адзеў на руку, прыгожа, а галоўнае, зручна. Выйшаў з дому, зірнуў колькі часу, зайшоў в аўтобус, зірнуў, прыехаў да працы, зірнуў і гэтак далей. А самае прыемнае, гэта калі ў Піліпа першы раз спыталі, колькі часу. І ён, паважна ўзняўшы руку, зірнуў, адказаў і адчуў сябе патрэбным чалавекам. Значыць, недарэмна ён нарадзіўся, недарэмна жыве на свеце, калі ў пэўны момант, у пэўным месцы ён аказаўся патрэбным пэўнаму чалавеку. Можа, ён нарадзіўся і жыў, і гадзіннік набыў толькі дзеля гэтага моманту. Постскриптум. Паставіўшы кропку, спахапіўся. Відаць, не ўсе чытачы ведаюць, што кнігі Барыса друкаваліся на літоўскай, украінскай, ангельскай, шведскай, польскай, чэшскай ды іншых мовах. Пасля разгону адной з маніфестацый сядзелі мы гурмой у прыцемках нейкага офіса і бралі чарку за абаронцаў незалежнага дыскурсу. А калі ваярскі імпэт трохі аціх, філосаф Сяржук Санько агледзеў кола сяброў і з усмешкай сказаў: «Вось пераможам мы разам Лукашэнку, тады і пачнем калатнечу міжсобку». Гурма трохі развесялілася з гэтага як бы парадоксу і забылася на яго, а я не забыўся, бо зразумеў, што Сяржук мае рацыю. Так бы яно і было. На нашае шчасце Лукашенко перамог нас усіх разам ды адразу, а інакш бы гора бяды не абраліся. Пра што гэта я? Як надарылася незалежнасць, дык натуральна паўстала пытанне пра ідэалагічны грунт, на якім яна мусіць трымацца. І тут усчаўся вялікі вэрхал, акрамя прыхільнікаў вяртання да былога савецкага ладу і нацыянал-дэмакратаў, адразу заявілі пра сябе яцвягі, ліцвіны, заходні беларусы, вялікалітоўцы, крывічы. Усіх з лёту і не згадаю, ды гэтым разам яно і без патрэбы. Цяпер мяне цікавяць адно крывічы. Сёння прозвішча Вацлава Ластоўскага спакваля займае пачэснае месца ў пантэоне самых вялікіх беларускіх адраджэнцаў, сярод Багушевіча, Купалы, Коласа. І гэта абсалютна справядліва, толькі гістарычны нарыс правласта тут будзе не да месца, таму з усяго ягонага наробку я вылучу адно крыўскую ідэю, якую ён рэанімаваў з цьмяных міфаў былога і надаў ёй такую канструктыўную моц ды хараство, што яна рэальна пачала прэтэндаваць на месца ў палітычным дыскурсе. З гэтага нават бальшавікі не змаглі яе знішчыць, а толькі змусілі схаваць на эміграцыі. Паводле гэтай тэорыі Крывія яшчэ ў дахрысціянскую даўніну пакрысе склалася як вялізная супольнасць, што ахоплівала цэнтральныя землі ўсходнеславянскага пасялення і летапісную Літву. У гісторыі беларускай крыўскай кнігі Вацлаў Ластоўскі піша: «Крывія, Русь, Літва. Патройны вузел, трохпаверхі лабірынт, у якім блудзіла і дагэтуль блудзіць нашае нацыянальнае я, наша зборная душа. У меру таго, як пачынае гаснуць прастары вечавы ўклад грамадзянскага жыцця, адыходзіць удаль, але не замірае імя Крывія, крывічы. У сферы культурна-рэлігійнага нашага жыцця умацоўваецца імя Русь, а ў сферы дзяржаўнага Літва, Русь, Літва. І недзе ў мінуўшчыне, а также глыбока ў народнай свядомасці жыве і пакутуе, чакаючы свайго ўваскрашэння, напаўмістычнае імя Крывія, якому прызвана ў жыцці народу замкнуць круг гісторыі, быць ачышчаючым агнём, гаючай і жывучай вадой адраджэння народу. Як трывала крыўства на эміграцыі, гэта асобная і месцамі фантастычная гісторыя.
Але на бацькаўшчыну яно вярнулася толькі пасля гарбачоўскай перабудовы і зведала тут чарговае адраджэнне. Загалоўнымі аўтарамі гэтай падзеі сталіся філосаф Сяржук Санько і мастак Тодар Кашкурэвіч, заснавальнікі цэнтра этнакасмалогіі «Крыўя». Яны пачалі ладзіць канферэнцыі, выпускаць альманахі ды часопісы, арганізоўваць палявыя даследзіны і святы сакральнага календара. Карацей, былі актыўнымі, упёртымі, агрэсіўнымі і, ці не галоўнае, інтэлектуальна таленавітымі. Чаго вартая эўрыстыка Сяржука Санько, беларусы, славянамоўныя балты. Усё гэта разам вабіла нацыянальна заангажаваную моладзь, якой палітычны нацыяналізм хутка надакучыў сваім прымітывізмам. Але, адчуўшы поспех, крывічы самі патрапілі ў пастку палітычнага. Яны вымудрылі, што, каб насамрэч рэалізоўваць крыўскую ідэю, патрэбна пачаць змагацца за ўладу. Смак улады, хай сабе і прывідны, іх і загубіў. Такая прыгожая інтэлектуальная ідэя заканцавалася брутальным скандалам, пра што ў публічнай заяве і распавёў Тодар Кашкурэвіч. Заява Цэнтра этнакасмалогіі «Крыўя». Цэнтр этнакасмалогіі «Крыўя» у асобе заснавальнікаў цэнтра Сяргея Санько і Тодара Кашкурэвіча мае выступіць з наступнай публічнай заявай. ЦЭК «Крыўя» на працягу больш за 20 гадоў працаваў у галіне даследавання традыцыйнай культуры, міфалогіі, рэлігіязнаўства, этнаграфіі, фальклору і іншым. Удзельнічаў у стварэнні шэрагу праектаў у сферы адраджэння этнічных каранёў у музыцы, візуальна-традыцыяналісцкага філасофскага мыслення, у пастаноўцы і вырашэнні пытанняў этнічнага паходжання беларускага народа у балцкай перспектыве. Працаваў у кірунку стварэння новых актуальных ідэалагічных парадыгмаў беларускага грамадства, фармавання адметнага стылю, які грунтуецца на дахрысціянскіх і традыцыйных элементах. ЦЭК заўсёды і прынцыпова стаяў на пазіцыях суверэннасці і незалежнасці Рэспублікі Беларусь як з боку ўсходу, так і захаду, за дыктатуру традыцыі, маралі, рэлігійнасці, высокага стылю, арыстакратычных прынцыпаў. Відавочныя поспехі ў дасягненні пастаўленых мэтаў, на жаль, не гэтак, як уяўляецца стэрыльна і чыста ў задуме. Здрада падкрадаецца схавана і непрыкметна, яна заўсёды пускае карані ў людскіх слабасцях, комплексах, жыццёвых складанасцях. «Русь і Крыўя» – тэкст, напісаны ў межах праекту «Цытадэль» Алексеем Дзермантам і Ягорам Чурылавым, ставіць чальца ЦЭК «Крыўя» Алексея Дзерманта па-за межамі ідэалагічных установак ЦЭК. Русь, Расія, няўцямныя барыяльныя імперіі ніколі не былі і не будуць у падмурках крыўскай ідэалагічнай мадэлі. Усе спробы ўпісаць Крыўю ў расійскія геапалітычныя схемы ЦЭК успрымаюцца як варожыя і здрадніцкія. Крыўя заўсёды была полюсам, сакральным цэнтрам індаеўрапейцаў, балтаў, якім так злачынна распарадзілася Расія. Забыць все былыя абіды? А можа быць, недаравальныя злачынствы? Палова знішчанага беларускага насельніцтва ў 17 стагоддзі, вынішчэнне ўсходнім суседам на працягу 400 гадоў тысячаў простых людзей, мяшчанаў, арыстакратыі, гарадоў, святыняў, дзяржавы. І паляцець у космас на Марс усім белнародам разам з Ягорам Чурылавым? Не, гэта не смешна, смутна. Алексей Дзермант так высока ўзняўся на крыўскія вышыні і так глыбока затаптаў сябе ў гразь. Дзякуй, вялікі калегу, за перажытыя разам гады супольнай працы, смуткуем за ягоныя слабасці і здраду, але Крыўя застаецца служыць ідэі, а гарматы мусяць страляць трапна. У сувязі з дзейнасцю чальца цэнтра Алексея Дзерманта ў межах праекта «Цытадэль», якая пярэчыць падставовым устаноўкам і ідэям ЦЭК, парушэннем этычных і ідэалагічных прынцыпаў, ЦЭК «Крыўя» не бачыць магчымым працяг дзейнасці Алексея Дзерманта ад асобы цэнтра.
Таксама забараняецца выкарыстанне сімволікі цэнтра, знак і лагатып крыўі, альманаха «Друвіс», графічныя інтэрпрэтацыі арнаментальных знакаў, гербу пагоні ў графічнай інтэрпрэтацыі Тодара Кашкурэвіча, візуальных шэрагаў, выкарыстаных у альманаху, славесных сімвалаў, крыўя, крывец, друва, друвінг і іншых, як інтэлектуальнага набытку цэк. Мяркуецца чарговае прыкрыццё сайта крыўі з далейшым рэбрэндынгам. Альманах цэк крыўя «Друвіс» працягне сваё існаванне ў змененым рэдакцыйным складзе. Заява будзе распаўсюджаная сярод калегаў і аднадумцаў у Беларусі і Прыбалтыцы. Постскрыптум. Пасля публічна агучанага ліста Сяржук Санько адмовіўся ад свайго суаўтарства ў ім. Постскрыптум. Як бы ні скончылася гэтая гісторыя, змаганне за крыўе значна ўзбагаціла інтэлектуальны кантэкст новай Беларусі. Але на пытанне, ці верагодна яшчэ хоць калі наступнае адраджэнне ідэі крыўскай цывілізацыі, я не маю пэўнага адказу. З фармальнага боку залішне далёка адскочыў сённяшні час ад тых старадаўніх ідэалагемаў, а з футурыстычнага будучыня надта вялікая, і хто можа ведаць, што там яшчэ наперадзе здарыцца. Не думаю, што самі крывічы найноўшыя верылі ў магчымасць практычнай рэалізацыі свайго праекта. Проста гэта было прыгожа і велічна, таму, нягледзячы на яго папулярнасць ды плённы этналагічны набытак, праект так і застаўся хутчэй інтэлектуальнай гульнёй для няўрымслівых маладзёнаў. А вось беларуская нацыянальная ідэя – гэта ўжо зусім іншае. І хаця яе слушнасць падтрымлівалася не столькі самімі беларусамі, колькі доўгім шэрагам краінаў, якія былі вызваленыя ад камуністычных абдымкаў і наўзамен зацуглялі сябе ў нацыяналізм. Таму амаль у момант у нас таксама з'явіліся свае палітычныя рухі і лідары. Як вядома кожнаму, тут першым сярод астатніх хутка стаўся Зянон Пазняк. Яны і склалі палітычную праграму нацыянальнай ды незалежнай Беларусі. Толькі гэтая праца апынулася самай простай, куды больш цяжка было ўцямна патлумачыць людзям, што яно такое твая ўласная Беларусь. Але яшчэ больш складаным было падахвоціць нацыянальна-абыякавае насельніцтва да любові. Менавіта так захапіць яго сваёй краінай і пераканаць, што яна вартая нашай любові. За гэтую справу падхапіліся сотні, тысячы людзей, пісьменнікі, гісторыкі, музыкі, мастакі, філосафы, культурныя дзеячы. Немагчыма аб'ектыўна вылічыць, каго тут назваць паперадзе другіх, як у палітыкаў. Але я на гэтым месцы бачу Владзіміра Арлова, адметны празаік, паэт, эсеіст, прамоўца, нястомны папулярызатар айчыннай гісторыі, ён зачараваў сваім красамоўным словам невядома колькі люду. Спашлюся толькі на адзін канкрэтны прыклад. Для паступлення ў беларускі калегіум трэба было запоўніць анкету, дзе сярод іншых было і такое пытанне. Хто, што паўплывала на ваш выбар навучання ў нашай інстытуцыі? І з года ў год тут дамінаваў Уладзімір Арлоў. Тварам, барадой, мудрай усмешлівасцю Уладзімір Арлоў нагадвае мне біблійнага чалавека. Я не маю ні каліўца сумневу, што ён, як і Майсей, таксама гатовы 40 год цягаць беларусаў па гіблых балотах ды хмызах, пакуль яны не вывучаць на памяць гісторыю сваёй айчыны. Яшчэ засталося валацужыць год 15. Пачыналася разлеглая слава Владзіміра Арлова з эсэ «Незалежнасць гэта». Потым адмыслоўцы падлічаць, што тое эсэ перадрукавалі больш як 30 разоў не толькі ў Беларусі, але і ў самых розных краінах. Я выхаплю з яго некалькі фрагментаў.
Незалежнасць гэта калі ты пойдзеш у школу і цябе будуць вучыць на тваёй мове, а дзяўчынку Гражынку, якая падабалася табе ў дзіцячым садзе, на яе мове, а твайго суседа хлопчыка Мішу, тату якога завуць Ісакам, на ягонай, а другога твайго суседа хлопчыка Алёшу, бацькі якога прыехалі сюды, бо ў іхнім горадзе на Волзе, каб купіць малому малака, трэба займаць чаргу о 5 гадзіне раніцы на ягонай. Незалежнасць гэта калі ты будзеш студэнтам і на лекцыі па вышэйшай матэматыцы твой смуглявы раўналетак з Мадагаскару, які вучыцца за грошы сваёй, а не тваёй краіны, нахінецца да цябе і запытае, што значыць слова імавернасць, і ты па-французску растлумачыш яму. Незалежнасць гэта калі твая дзяўчына кажа, што хоча на выходныя ў Вену, і ты з чыстым сумленнем абяцаеш ёй, што ў суботу вы вып'еце кавы насупраць палацу Шонбрун і ведаеш, што перад вашай вандроўкаю ніхто не будзе высвятляць у цябе, ці быў ты ў дзяцінстве жыдам, а таксама ці быў ты раней за мяжою і калі вярнуўся адтуль, дык з якой мэтаю. Незалежнасць гэта калі на дзяды ў дзень памяці продкаў ты ідзеш на могілкі і ведаеш, што паставіш свечку і пакладзеш кветкі, а не станеш удзельнікам выпрабавання балончыкаў з нервова-паралітычным газам ці новыя мадэлі гумовага дручка. Незалежнасць гэта калі да цябе завітае спявак з Нью-Йорку і ты вып'еш з ім добрую чарку вішнёўкі і пасля ветлівыя дзядзькі ў цывільным не запрапануюць табе падрабязна напісаць, дзе і што вы пілі і каго пры гэтым лаялі. Незалежнасць гэта калі ніхто не страшыць цябе, што твой народ не зможа выжыць без вялікага старэйшага брата, бо не мае сваіх баксітаў альбо алмазаў, і ты разумееш, што зусім дарэмна шкадаваў гарапашных галандцаў ці бельгійцаў, якія не маюць ні баксітаў, ні алмазаў, ні нават старэйшага брата. Незалежнасць гэта калі на Божай пасцелі ведаеш, што пасля таго, як ты памяняеш гэты свет на лепшы, на месцы царквы ці касцёла, дзе цябе хрысцілі і дзе ты вянчаўся, не выкапаюць сажалку з брудным лебедзем і не пабудуюць басейн імя 18-га з'езду. Незалежнасць гэта калі ад нараджэння да скону пачуваешся сваім чалавекам на сваёй зямлі. Я веру, што калі-небудзь так будзе, бо іначай проста не варта жыць. Цікава, што напрыканцы 2019 года Уладзімір Арлоў зноў прачытае сваё неўміручае эсэ цяпер на Кастрычніцкай плошчы перад маніфестантамі, якія пратэставалі супраць яднання з Расіяй. За гэта яго выклічуць у суд і аштрафуюць больш як на 500 рублёў. Мы з Уладзімірам лішне не назалялі адзін аднаму, але пачуццё сяброўства было рэальным. Здаецца, яго можна было нават памацаць. Праміналі гады, слава яго расла, выдаўцы палявалі на ягоныя рукапісы, бо кнігі шматлікія не залежваліся на паліцах кнігарняў. Таму ён быў ці не адзіным беларускім літаратарам, які мог жыць з плёну ўласнай творчасці. Усё, здаецца, было добра, аднак неўпрыкмет я пачаў усё мацней адчуваць за яго трывогу, толькі не ведаў, як яму пра гэта сказаць. Тады, нічога не кажучы, напісаў эсэ «Вечныя дзеці Беларусі». Гэта была вострая крытычная рэфлексія паводле яго творчасці апошніх гадоў. Шчыра прызнаюся, я зусім не быў пэўны, што пасля гэтага тэксту нашае пункцірнае сяброўства, ягоны выраз, будзе мець працяг. Але ж я яго любіў і не мог не папярэдзіць пра небяспеку. Адважуся яшчэ раз надрукаваць яго, скарочаны варыянт. Перадусім згадаю прэзентацыю кнігі Уладзіміра Арлова для дзяцей «Адкуль наш род». У паўнюткай зале амаль не было ні бабулек з дзядкамі, ні іхніх унукаў ды ўнучкаў, для якіх і стваралася гэтая кніга. Зала поўнілася рознаўзроставым, хаця ўвогуле звычайным для дарослых літаратурных вечарынаў народам. Што яны тут робяць, дзівіўся я, ды з гэтага дзіва ў потайкі зыркаў па тварах аматараў прыгожага беларускага пісьменства, пакуль неўзабаве не зразумеў,
Тут адбываецца не сустрэча пісьменніка з чытачамі, а казань першасвятара да набожных вернікаў. Якая містычна напружаная цішыня панавала ў зале, як аднолькава натхнёна свяціліся вочы прысутных самага рознага веку, як малітоўна варушыліся іхнія вусны, замацоўваючы словы казані ў памяці. Але найбольш мяне ўразілі тыя моманты, калі Арлоў выказваўся пра нейкую падзею, гістарычную ці сучасную, такім чынам, які абуджаў патрыятычны гонар альбо патрыятычны гнеў ягоных слухачоў. Тады яны прасветлена радасна пачыналі пераглядацца паміж сабой, не парушаючы трапяткой цішыні, крый Божа, і ўзнагароджвалі адзін аднаго усмешкамі ціхіх вар'ятаў. У адну з такіх хвілінаў калектыўнага псіхозу мой твар пакутліва сказіўся, бо я раптам зразумеў, чаму гэтыя людзі не выправілі сюды сваіх дзяцей ды ўнукаў. Яны самі дзеці, і гэта не для малалеткаў, а для іх Владзімір Арлоў стварыў нацыянальны катэхізіс пад назовам «Адкуль наш род», паводле якога яны будуць жыць, любіць і маліцца за Беларусь. Мне зрабілася млосна. Яны ўжо не паспеюць вырасці, скрушна падумаў я. Яны ніколі не вырастуць у дарослых, гэта вечныя дзеці Беларусі. Чалавецтва стварала міфы ў сваім дзяцінным веку, у такую ж пару іх і натуральна чытаць асобнаму чалавеку. Малалетак экзістэнцыйна тоесны гераізаваным версіям жыццяпісаў Ефрасіні Полацкай, Вітаўта Вялікага, Кастуся Каліноўскага. Мэсэдж у выглядзе патрыятычна-міфалагізаваных сюжэтаў ён успрымае як чаканы выклік быцця, на покліч якога яму немагчыма не адгукнуцца. І ён рушыць у кірунку поклічу, але чым болей прыспешвае хаду, тым далей аддаляецца ад мэты. Міф – феномен статычнага свету, таму ўсялякі рух – гэта тое, што аддаляе ад міфа, нават калі ты рухаешся яму насустрач. Сталеючы ў сваёй хадзе за дзівосамі новых даляглядаў, малады чалавек нават не заўважае, як покліч міфа неўпрыкмет ператвараецца ў ягонае рэха, якое адно з рэч часу падымаецца на паверхню з глыбіняў падсвядомасці, дзе міфу толькі і ёсць належнае месца. Дзіцячыя кніжкі трэба чытаць у дзяцінстве. Іх небяспечна чытаць тады, калі ты прайшоў ладную частку адмеранага табе шляху і патэнцыялу засталага руху ўжо не заўсёды хапае, каб, патрапіўшы ў царства міфаў, зможацца і выслізнуць з іх вечна статычных прыцемкаў у рэальнае, жывое і заўсёды дынамічнае жыццё. Разрыў паміж дыскурсамі міфа і тэкстам рэальнасці паводле азначэння непераадольны. Гэта навідавоку, але толькі не для вечных дзяцей Беларусі. Яны і на каліўца не маюць сумневу ў магчымасці перайначання явы пад жаданыя формы намысленай уявы. Трэба адно задзіночыцца і добра вымагчыся, гэта значыць улегчыся ў штукаванне запрудаў, каб запыніць жывое жыццё ў нерухомую фігуру таго міфа, пра які яны даведаліся з дзіцячых кніжак. Натуральна, нічога вартага з гэтай забаўкі дарослых дзяцей ніколі не атрымаецца, бо імклівая плынь жыцця як размывала, гэтак і надалей будзе размываць усе штучныя запруды ды сплываць удалечыню. А дзецюкам, зацятым на ідэі супраціву жыццю, нічога іншага не застанецца, як запускаць папяровыя караблікі патрыятычных улётак у нерухомыя калюжыны, што пакінула пасля сябе бурапенная веснавая паводка 90-х гадоў. Нядобра ў дарослыя гады чытаць дзіцячыя кніжкі, але што рабіць, калі ў нашым дзяцінстве ў нас не было нашых дзіцячых кніжак? Гэтае эсэ запачаткаванае трывожным запытаннем пра вечных дзяцей Беларусі. Яны ёсць усюды, у Мінску і Стоўбцах, Мсціслаўі і Полацку, Гомелі і Вялейцы, старых дарогах і Капылі. Яны стаяць у пікетах і ходзяць на мітынгі, ладзяць чэсці і запісваюцца ў сябры ТБМ, малююць на плакатах «Жыве Беларусь» і носяць ля сэрца значкі з пагоняй.
Яны зусім не падобныя адзін да аднаго, належаць да розных партыяў і рухаў, жывуць у неабсяжнай разбэрсанасці па ўсёй Беларусі, аднак ці не ўсім ім аднолькава карціць сустрэцца з Уладзімірам Арловым, каб праз таемства наўпростага задзіночання, нечым падобнага да таемства святой Эўхарыстыі, трохі адужыцца ад ягонай плоці і крыві і тым самым здабыць хвіліну ўцялесненай у рэальнасць нацыянальнай мроі. І Уладзімір Арлоў выпраўляецца ў Друцк і Вільню, Ружаны і Плешчаніцы, Бабруйск і Нясвіж. Рухомы як місіянер, чаканы як месія, адначасна яго можна параўнаць і з гандляром уласнымі кніжкамі Францішкам Скарынам. Ён увесь час у дарозе да тых, каго навярнуў у нацыянальны міф сваімі казаннямі. Дзяцей натуральна любіць, усялякіх і заўсёды. Грэшны адзін раз не залюбіў і ў нейкі момант нават моцна. Адбылося тое прыкрае здарэнне напрыканцы нейкай ужо іншай прэзентацыі, калі ў малітоўнай цішыні залы я здагадаўся пра сумнае. Валхвец захвяравальніка ўласным лёсам, які ён кінуў у вечна ненажэрную пашчу молаха адраджэння, ператварыўся ў ахвяру нацыянальных пераросткаў, што нахабна зацуглялі яго жалезем сваёй любові і веры, каб займець сабе алібі жытва ў свеце міфа, дзе спрэс пануе не жытво. Дык што, атрымліваецца, я знелюбіў гэтых самім творцам створаных адэптаў беларушчыны за іхнюю любоў і павагу да свайго стваральніка? Нейкая абы што, ці адмысловая, а мо і самая звычайная рэўнасць? Можа і рэўнасць, але хутчэй крыўда. Бо гэта яны, вечныя дзеці Беларусі, адабралі ў мяне майго пісьменніка, які з сярэдзіны 80-х да сярэдзіны 90-х і трохі яшчэ пазней пісаў менавіта для мяне, з якім я прамінуў ягоны як свой шлях ад гістарычнай белетрыстыкі і папулярызатарскай гістарыяграфіі да вытанчанай эсеістыкі, актуальнай прозы і гэткага ж эстэтычнага вымеру паэзіі. А потым з'явіліся яны, тыя, каму ўжо не патрэбныя былі ні адмысловая стылістыка, ні складаныя культуралагічныя алюзіі, ні тым болей вольнае мысленне. Даволі было адно граматыкі ў 10 параграфах вячоркі і катэхізіса ў 10 гераізаваных міфах Арлова. Яны неўпрыкмет падраслі і затым выраслі ў сваім мностве. З гэтага мноства іхняя любоў зрабілася эгаістычнай і агрэсіўнай. Цяпер яны ўжо ведаюць, чаго хочуць ведаць, і таму патрабуюць ад свайго валхаўца не новага ведання, а толькі легітымізацыі аднойчы ім здабытага. «Заставайся з намі, трымайся нас», кажуць яны. «Выяўляйся гэткім самым, як мы, і табе будуць гарантаваны любоў, слава, поспех. І не слухайся розных акудовічаў, колькі іх там, 1, 2, а нас сціжмы і сціжмы. Ты патрэбны нам, мы патрэбныя табе, разам мы трывалішча, на якім паўстане і заквітнее нацыянальны міф». Натуральна адсланіцца ад недобразычліўца, лагічна забыцца на няўдачу, абачліва размінуцца з дурнем, але як сысці ў ростань ад таго, хто цябе любіць за тваю справу, ды яшчэ сваёй любоўю гарантуе твой прафесійны поспех і грамадзянскі чын? Ды і ўвогуле, пра якую ростань можа ісці гаворка, калі наперадзе ўсіх нас разам чакае агульная перамога, вольная і незалежная Беларусь. Творчасць – гэта вечны сыход упрочкі ад тых, хто цябе любіць. У гэтым сэнсе творца радыкальны супрацьлеглы палітыку, шлях якога заўсёды наадварот, да тых, хто яго любіць. І рэч тут вось у чым. Творца застаецца творцам, пакуль ён кажа тое, што хоча сказаць сам. Палітык застаецца палітыкам, пакуль ён кажа тое, што ад яго хочуць пачуць іншыя. Поспех і любоў неўпрыкмет ператвараюць пісьменніка ў палітыка, калі ў пісьменніка не атрымліваецца пераадолець цягу любові чытача.
Вось чаму я занелюбіў вечных дзяцей Беларусі, якія як трэску зацягнулі ў магутны вір сваёй любові Уладзіміра Арлова і ўжо колькі часу не выпускаюць яго са сваіх прухкіх абдымкаў. Не выпускаюць найперш да самога сябе, а гэта значыць і да мяне, паколькі мой Арлоў каштоўны мне не ў статычным падабенстве са мной, а ў кінетычным разрозненні. Бо чым далей ён аддаляецца ад мяне ў тую краіну, дзе ніхто, акрамя яго, не жыве, тым болей паміж намі прасторы, памерамі якой уласна і вызначаецца мая патрэба ў ягонай творчасці. Зрэшты, у чым яшчэ для нас можа быць сэнс творчасці іншых, як не ў бясконцым велічэнні дыскурсу быцця за кошт сыходу творцы на ўзбоч 6000 футаў чалавека і часу, Ніцшэ. Гэта значыць на ўзбоч мяне, вечных дзяцей Беларусі і калі атрымаецца самой Беларусі. Горад, якога няма, Валянціну Акудовічу. Ты сцвярджаеш, гэтага гораду няма, бо ён не вабіць мітамі і не абавязвае мэтамі. Напэўна, таму адусюль я вяртаюся менавіта сюды, гэта так файна, піць віно, цалаваць жанчыну і пісаць вершы ў горадзе, якога няма. Як няма ні лепшых, ні горшых часін і гарадоў, ні для паэзіі, ні для кахання, ні для нашага з табой пункцірнага сяброўства. Бо ты сцвярджаеш, цябе таксама няма. А я маю нахабства сумнявацца ў гэтым, у горадзе, якога няма. Неяк Адам Глобус, Уладзімір Адамчык, публічна заўважыў, што кожны божий дзень мусіць напісаць літаратурную показку ці намаляваць невялікую карціну. Ахвоці мне, гэта значыць за год здзейсніць 365 творчых актаў, як такое можа быць. Можа, запэўню недаверкаў, ужо шмат год я бачу несупынныя высілкі яго творчага паслушэнства і таму сведчу, ён не хлусіць. Алесь Антипенко абсалютна дакладна назваў яго хранікёрам штодзённасці, але паколькі ў нашым вербальным кантэксце азначэнне хранікёр стасуецца хутчэй са зніжанай лексікай, то я дадам трохі пафасу, унікальны хранікёр штодзённасці. А яшчэ ён нястомны партрэтыст, пэнзлем, алоўкам ды словам ён стварыў сотні і сотні партрэтаў сучаснікаў і сучаснікаў. Пра апошніх у яго ёсць нават цэлая кніжыца «Сучаснікі». Некалькі разоў і я патрапляў пад ягоную з'едлівую оптыку. Прыкладам, Валянцін Акудовіч належыць да суполкі тых па-сапраўднаму шчаслівых мысляроў, для якіх існуе 30 і 31 лютага. Таму размовы пра нейкую там дакладнасць з ім лепей зусім не заводзіць. Спрачацца з мысляром Акудовічам таксама не варта, бо ў самы напружаны момант палемікі Валянцін ускіне твар да бясконцых зорных нябёсаў і шпурне ў цябе сваё сакраментальнае «мяне няма». У размовах з мысляром Валянцінам лепей адразу пагадзіцца на два маналогі – твой і ягоны, а яшчэ лепш прыняць дзве прамовы, і няхай абедзве прамовы скажа сам Валянцін Васильевич Акудовіч. У выпадку з Адамам Глобусам не абысціся без хаця б скарочанага пераліку ягоных талентаў. Мастак, паэт, празаік, эсеіст, інтэлектуал, бізнесовец, выкладчык беларускага калегіума, стваральнік персанальнай літарацкай прэміі «Залатая літара» таксама меў гонар яе атрымаць, уласнай школы маладога літаратара. Да таго ж у яго была заўважная роля ў фармаванні новай літаратурнай сітуацыі. Так я назваў гэты перыяд у цыкле лекцый для беларускага калегіума. Сёння ўжо нават немагчыма ўявіць сабе, што беларуская літаратура на той час, канец 80-х, пачатак 90-х, лічы не мела гарадской прозы, паэзіі, ды чаго яна толькі не мела. У вялікіх гарадах яна па-ранейшаму заставалася вясковай літаратурай, што праўда, багатай і разнастайнай.
Але актыўная урбанізацыя рашуча запатрабавала іншага кшталту, найперш новай мовы, новых формаў, скрытых раней тэмаў і праблемаў. Сярод разнастайных адсутнасцяў я тут запынюся толькі на бруталізацыі і сексуалізацыі літаратуры, бо роля Адама Глобуса тут выключная. Акрамя ўсяго іншага на гэтую тэму ён напісаў 2 кнігі дамавіка Мэрона, дзе аголеная да апошняга сексуальнасць бясконца рухала схопленыя жарсцю целы. Да таго ж усё гэтае нашэсце бессаромнасці было падмацаванае адпаведнымі малюнкамі глобуса мастака. Для прынцыпова цнатлівай нашай вясковай літаратуры гэта было неверагодным узрушэннем. Прамінулі гады ў эпоху панавання парнаграфіі, калі вітрынным сэксам ужо нікога не агаломшыш, я вяртаюся да свайго даўняга эсэ на ўзбоч дамавіка Мэрона, каб перачытаць наноў тое, што ў тую яшчэ цнатлівую пару было заслоненае ад чытача ятрай плоці. Самая вялікая каштоўнасць, якая ёсць у чалавеку, гэта тая жывёліна, што жыве ў ім, прынамсі яшчэ жыве. Раней гэтая жывёліна займала амаль напоўніцу ўсяго чалавека, але тысячагоддзі цывілізацыйнага фарматавання неўпрыкмет адсунулі яе ў самы ягоны пот, загналі ў сутарэнні чэрава і краёвую плоть. Яшчэ трохі і ёй не застанецца месца і там, у рэзервацыі крайня. Як ужо толькі казалася, калісьці гэтай жывёліны ў чалавеку было шмат, а чалавека зусім мала. Маленькаму чалавеку было няўтульна ў вялікім целе жывёлы, і яму тады вельмі хацелася чалавечага, як мага болей чалавечага. Спакваля чалавек атрымаў тое, аб чым мроіў, але за жаданым не заўважыў, што разам з тым ён страціў. А страціў ён тую магутную жывёліну, якая несла яго скрозь тысячагоддзі небыцця ва ўсё новае быццё. Хто панясе чалавека далей ужо скрозь іншыя тысячагоддзі, тое распешчанае выгодамі цывілізацыі зверанятка, што яшчэ неяк знаходзіць сабе месца ў чалавеку. Але калі не яно, дык і нішто іншае. Вось чаму нават гэтае немічнае зверанё цяпер пачынае выяўляцца для чалавека большай каштоўнасцю, чым усё ўласна чалавечае, усё створанае гэтымі Гамерамі, Рэмбрантамі, Бетховенамі, Эдысонамі, Джойсамі, Абдзіраловічамі. Я не ведаю, чаму не пра што яшчэ, а менавіта пра жывёльнасць чалавека, як пра абсалютную для яго каштоўнасць падумалася мне, калі я прагарнуў апошнюю старонку дамавіка Мэрона і выйшаў на гаўбец, каб пацешыцца з вялізнай калматай хмары, якую пярун гнаў у бок майго жытла. Пэўна, Адам Глобус, складаючы свае брутальныя навелкі, меў на мэце што заўгодна, толькі не апалагетыку скаціны. І тым не менш, я трохі адсланіўшыся ад тэкстаў, думаў не пра тое нізкае, што татальна апанавала прастору 2 дамавіка Мэронаў, а наадварот, пра нешта высокае, пра нешта значна вышэйшае і за платонавы вершні Эйдас Эйдасаў дабро, і за Плоцінава усюдыіснае адзінае, і за Христовую неабсяжную любоў. І гэтае нешта, больш высокае за ўсё вышыннае, месцілася не дзесьці наверсе ўсяго існага, не ў нейкай абсалютнай чысціні ды цноце ідэальнага, а ў самым подзе, хавалася за брудам, гноем, смуродам, быццам бы нават правакуючы сітуацыю табу, як самую надзейную хованку для найбольш каштоўнага скарба чалавека. Гэтае нешта больш высокае за ўсё вышыннае розныя людзі называлі па-рознаму. Шапенгауэр воляй да жыцця, Ніцшэ воляй да панавання, Фрэйд лібіда, Гайдэгер воляй да волі, Дэлёз і Гватары машынай жаданняў. Але як бы хто ні называў тое, што ляжыць у аснове жывога жыцця і ўвесь час рухае яго, найлепей выяўляе сутнасць гэтага руху мужчына, які гвалціць жанчыну. Менавіта гвалціць, не просіць яе, не ўлашчвае, а бярэ сам. Бярэ жорстка, бязлітасна, магчыма, нават без асаблівай асалоды, а толькі таму, што так трэба.
Вось пра гэтае так трэба я і думаў, углядаючыся ў расцярэбленую сечкамі бліскавіцаў хмару і разважаючы, што хаця кожная са 122 навелаў падвойнага дамавіка Камерона мае свайго персанальнага героя, але па сутнасці герой тут адзін. Гэта выпацканая ў сперме і экскрементах магутная жывёліна сцягліца ў дыхэнці, якая бязлітасна, жорстка і калі заўгодна абыякава 122 разы гвалціць адну і тую самую жанчыну. Нават калі па сюжэце і не гвалціць і не жанчыну, толькі таму, што так трэба, што гэтага перманентнага гвалту патрабуе нешта больш значнае і магутнае і за дабро Платона, і за любоў Хрыста. Чалавек – гэта перадусім дадатак да свайго Чэлеса. Чэлес у стане эрекцыі, тая дамінанта, якая вызначае каардынаты ўласна чалавека і арганізуе яго ў пэўную падзею быцця. Пра сваю ролю як дадатку да Чэлеса чалавек даведаўся даўно, аднак гэтае веданне яму настолькі было недаспадобы, што ён яго не толькі затабуяваў, але на гэтае табу яшчэ панаскідаў безліч адмысловых міфаў і самых розных прыгожых словаў, кшталту эрас, любоў, каханне ды іншых вытанчаных прыдумак, каб толькі ніхто і ніколі не даведаўся праўды. А калі ў гэтым цвілым рызіі спарахнелым ламаччы нехта наважваўся поркацца, каб пацікавіцца, што там спады-споду, дык адразу ўсчыняўся несусветны гвалт, не руш святыні. І так было, пакуль не знайшоўся чалавек абыякавы да ляманту. Звалі таго чалавека Зігмунд Фрейд. Гэтыя любоўныя інстынкты называюцца ў псіхааналізе апатіорі і па сутнасці з'яўляюцца сексуальнымі памкненнямі. Большая частка інтэлігенцыі ўспрыняла такое мяно як абразу і адплаціла за гэта тым, што папракнула псіхааналіз у пансексуалізме. Хто лічыць, што сексуальнасць утрымлівае ў сабе нешта брыдкае і прыніжаючае чалавечую прыроду, хай ужывае больш шляхетныя назовы эрас і эротыка. Я мог бы сам гэта зрабіць ад самага пачатку і тады пазбег бы шматлікіх абвінавачванняў, аднак я не хацеў гэтага, бо па магчымасці ўнікаў патурання ўласнай слабасці. Нельга наперад ведаць, куды завядзе гэты шлях, спярша саступаюць у адносінах словаў, а затым паступова і стасоўна сутнасці. Я не бачу якой-кольвек заслугі ў тым, каб саромецца сексуальнасці. Грэцкае слова «эрас», якое павінна змякчыць сорам, урэшце нішто іншае, як пераклад слова «каханне». І напрыканцы, хто мае цярпенне чакаць, таму няма патрэбы улагоджваць. Магчыма, некаму падасца, што гэтая вялікая цытата тут не зусім да месца, але мне яна вельмі патрэбная і, пэўна, я нават не здолею скарыстацца ўсім яе патэнцыялам, каб больш выразна выказаць нешта для мяне істотнае ў гаворцы з нагоды дамавіка Камерона Адама Глобуса. Каб напісаць дамавік Камерон, трэба не саромецца ляманту і быць абыякавым да енку абражаных. Гэтак па-першае. Па-другое, у абсалютнай большасці навелаў Глобус, гэтаксама як і Фрейд, мог бы змякчыць нейкія словы, іншыя памяняць на больш прыгожыя ці абысціся эўфемізмамі, а лішнюю брутальнасць сітуацыі загнаць у падтэкст, укласці ў шматзначныя паўзы, урэшце абмінуць, як абмінуць гэта ўся беларуская літаратура спакон веку, і тады мы мелі б два зборнікі звычайных навелаў. Але Адам Глобус не пайшоў аблудным шляхам, хаця, пэўна ж, зусім не таму, што ён, як і Фрейд, прагнуў нічым не прыхарошанай ісціны, якая там ісціна ў літаратуры. Інтэнцыі да гранічнай сексуалізацыі звычайных навелаў трэба шукаць у нечым іншым. У чым? Сам аўтар аднойчы сказаў, што яму хацелася, каб у беларускай літаратуры была хоць адна кніга, якую трэба хаваць ад дзяцей. Дарэчы, амаль усё, што піша Адам Глобус, яму ад некага даводзіцца хаваць. Ад мамы толькі не гавары маёй маме, ад суседзяў і сваякоў Койданава, ад дзяцей дамавік Камерон.
Адам Глобус увогуле паводле прыроды свайго пісьма не эратычны, жаночы, цёплы, акварэльны, дыялагічны, пасіўны, а сексуальны, мужчынскі, халодны, графічны, маналагічны, агрэсіўны пісьменнік. У дамаві Камероне гэта бачна найбольш выразна. Мужчына эратычны настолькі, наколькі эротыка дапамагае яму здзейсніцца сексуальна, толькі герой Адама Глобуса амаль не мае патрэбы ў эратычным, паколькі ён мужчына ў абсалютным значэнні. Эратычныя гульні ён пакідае сексуальным недамеркам, а сам здзяйсняе сваю хэнць адкрыта, адразу і напоўніцу, бо воля да жыцця і панавання не мае патрэбы хавацца і не можа чакаць. Як сведчанне гэтаму той факт, што пераважная большасць навелаў дамаві Камерона арганізуецца голым сексуальным актам, нахабна вызваленым з-пад эратычнага покрыва таемнасці, так вызваляецца з-пад кажуха рухавік на дэманстратыўным стэндзе. Вызначыўшы за сутнасць героя яго агрэсіўную сексуальнасць, Адам Глобус вярнуў у кантэкст беларускай літаратуры мужчыну. А можа, дакладней было б сказаць, што ён стварыў прэцэдэнт мужчыны ў беларускай літаратуры, бо ці быў увогуле ў нашай вечна румзаючай паэзіі і прозе мужчына. І гэта не істотна, у чым, кім ён персаналізуецца, зданнях, пачварах ці досыць прыстойных эстэтах ды інтэлектуалах, у Глобуса нават смерць мужчына. Але падобна, што гэтая падзея нас не надта ўсцешыла. За апошнія стагоддзі мы настолькі прызвычаіліся абыходзіцца без мужчыны, так налаўчыліся замяняць ягоную адсутнасць нейкім рамантычным сімулякрам, што гэты эгаістычна жорсткі, прагматычна бязлітасны, сексуальна нахабны тып нас добра такі напалохаў, бо мы калі і чакалі прышэсця на Беларусь мужчыны, дык пэўна ж ён мроіўся нам зусім іншым. Беларускі мужчына мусіў быць большым прывідам за сам прывід, нечым накшталт ружовай аблачыны ў нагавіцах ад французскага кутюр'е, але з беларускім лэйблам на худым азадку. А можа, мы дамаві Камерон не ад дзяцей хаваем, а ад саміх сябе, бо баімся даведацца, што не толькі смерць, а і жыццё мужчына. І гэты мужчына жыццё зусім не падобны на тыя здані і прывіды, сярод якіх нам так утульна было нэндзіцца жыццём і да якіх так соладка цяпер сыходзіць у невараць, сыходзіць усім разам, усёй Беларуссю. Пярун нарэшце прыгнаў хмару да майго гаўбца, але і тут ужо ля самай зямлі ён, не стамляючыся, раз-пораз успорваў яе цела бліскавіцамі маланак. Пачыналася залева, я зачыніў дзверы на гаўбец. Творчы наробак Адама Глобуса настолькі агромністы і значны для нацыянальнай культуры, што я не адважваюся яго нават кранаць. Ведаю, што як толькі скрану хоць што, дык ён увесь абрынецца лавінай і ад мяне нават вушэй не будзе відаць. Таму хуценька развітваюся з маім героем фэйсбучным посмехам, які меў назву «Ранішні дыялог пасля багатай вячэры». Хіба сапраўды ўсе некалі памруць? Усе? І Адам Глобус? Ну, наконт яго я не ўпэўнены, можа, Глобус і застанецца? Толькі яму будзе вельмі сумна аднаму. Раней я ні разу не пакарыстаўся завершанымі аўтабіяграфіямі маіх герояў з розных даведнікаў, а тут не вытрываў, бо гэтая біяграфія эўрыстычная і да таго ж з весялінкай. Алесь Антипенко нарадзіўся ў 1953 годзе на далёкім усходзе Беларусі ў горадзе Слаўгарад Магілёўскай вобласці. Антыкамуністычнае выхаванне атрымаў у сям'і, веды набываў у Нацыянальнай бібліятэцы імя Леніна, бібліятэцы Акадэміі навук БССР і Акадэміі Кіма Хадзеева, а адукацыю ў Інстытуце замежных моваў і аспірантуры Інстытута філасофіі і права Акадэміі навук БССР, кандыдат філасофіі.
Аўтар шэрагу навуковых і аналітычных артыкулаў, друкаваных у Беларусі, Аўстрыі, Ізраілі, Латвіі, Польшчы, Расеі, Славакіі, Францыі, Чэхіі, Швецыі і ва ўкраіне. Стваральнік і суаўтар кніг «Медыі і камунікацыя», «Анталогія сучаснага беларускага мыслення», «Невядомая Беларусь», «Таталітарызм». За ўдзел у маршы свабоды сядзеў у беларускіх лукішках на Акрэсціна, ганарыцца тым, што не мае ўрадавых узнагародаў. Галоўнай задачай беларусаў лічыць умацаванне ўсходняй і разбурэнне заходняй мяжы краіны. Сябра Рады Беларускай асацыяцыі журналістаў, Рады Беларускага пэн-цэнтру, сузаснавальнік і сябра Рады Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў, сябра Валянціна Акудовіча, кіраўнік беларускага калегіуму. А яшчэ Алесь марыў стварыць зборнік аўтанекралогаў вядомых беларусаў. Калі ўгаворваў каго на гэтую авантуру, дык тлумачыў: як ты памрэш, дык невядома, хто будзе пісаць пра цябе некралог і што ён там панапіша. Таму лепей самому загадзя парупіцца. Як сапраўдны філосаф, ён ніколі не забываўся на «мементо морі». Неяк Алесь заўважна схуднеў, і калі ў яго пачалі пытацца, што здарылася, дык ён тлумачыў: «Не хачу, каб сябры дужа стаміліся, калі будуць выносіць маю труну з хаты». Ну і яшчэ адзін макабрычны сюжэт. Выпадкова Алесь перастрэўся з Уладзімірам Някляевым, пагаварылі пра сёе-тое, а потым Алесь сумна кажа: «Да вас, Пракопавіч, шмат людзей збярэцца на пахаванне, і ў Акудовіча будуць людзі, а да мяне дык ніхто не прыйдзе». «Чаму?» – здзівіўся Някляеў. «Бо я вас усіх перажыву». Пасля сціплай жменькі гэтых вясёлых показак нехта можа падумаць, што прэзентаваны тут філосаф нейкі зусім не сур'ёзны. Запэўніваю, яшчэ як сур'ёзны. Нават калі б ён нічога болей не зрабіў, акрамя беларускага калегіума, з якім плённа ўпраўляўся больш як 1,5 дзесяцігоддзя, да таго ж у варожым атачэнні, дык і гэтага было б даволі, каб застацца адметнай постаццю ў гісторыі нашага інтэлектуальнага рушэння. Мы шмат чаго перарабілі з Алесем разам за некалькі дзесяцігоддзяў супольнай працы, лічыць не пералічыць, таму згадаю хаця б адну, але надзвычай важкую падзею. У другой палове 90-х як бы з нічога нам падумалася, што за вызвольны час філасофскіх і проста якасных інтэлектуальных тэкстаў рознымі аўтарамі напісалася столькі, што варта было б іх сабраць у адзін ёмісты збор. Тэкстаў насамрэч хапае, паўтарыўся я. Толькі дзе грошай знайсці на выданне? Мы доўга слухалі ўласную моўчу, толькі нечакана вочы Алеся загарэліся, і ён рашуча запэўніў: «Грошы знойдуцца, пачынаем збіраць і рыхтаваць тэксты». І сапраўды не адразу, але недзе праз год грошы знайшліся. Нейкім спосабам Алесь пераканаў Васіля Лявонава, некалі першага сакратара абкама, потым палітвязня, а яшчэ пазней бізнэсоўца, што без уласнай філасофіі Беларусь ніколі не зразумее самую сябе. Анталогія сучаснага беларускага мыслення пабачыла свет у 2003 годзе. Яна мела 500 старонак і ўлічыла больш як 30 аўтараў. Мы лашчылі ў руках кожны свой асобнік, і Алесь, пасміхнуўшыся, сказаў: «Ну, цяпер можна і паміраць». Безумоўна, гэта была неабыякая інтэлектуальная падзея. Хто мог раней падумаць, што праз 12 год пасля паўставання незалежнай краіны у нас будзе свая важкая філасофская анталогія? Ніхто. А далей я літаральна мушу распавесці яшчэ адну гісторыю пра Алеся, бо без яе ягоны жыццяпіс будзе банальна знявечаным. Пражыўшы больш за палову стагоддзя, ён вырашыў, што цяпер ужо нікому нічым не абавязаны, ні жонцы, ні дарослым дзецям, ні дзяржаве, і выправіўся ў адлюдства, каб шукаць там уласную сцежку за пазуху да Бога. Карацей, дачакаўшыся дзяржаўнай рэнты, пенсіі, ён пакінуў горад і схаваўся ў сваім сціплым летнічку, мала прыстасаваным для жыцця ў халады. Што праўда, з адлюдствам у яго не атрымалася, бо яго жонка Міла, як тая руская дзекабрыстка, выправілася последам, а з ёй 3 сабакі і кот.
Раней я часта да іх наведваўся, асабліва калі пачыналіся грыбы, тады мог днямі не вылазіць з лесу, бо для мяне няма нічога больш эратычнага за грыбы. Хаця, калі казаць увогуле, дык хапала і самых розных іншых падзеяў дзеля сустрэч. Неяк разабралі старую печку, каб перакласці на цяплейшую, удвох склалі з таўшчэзных бярвенняў грунтоўную лазню, чым моцна ганарыліся, бо на дваіх тады ўжо мелі больш як 120 год, ну і усялякае іншае. Забыўшыся на цывільны свет, Алесь на адзіноце да астачы загруз у філасофіі ўсходу, а пазней праз французскую і англійскую мовы пераклаў Тао Тэ Чынг Ла-Цзы і будыйскія Кха-Гавісана Суты. Аднак самае галоўнае было не ў гэтым. Нарэшце менавіта тут ён змог напісаць сваю кнігу. Называецца яна «Прыпадобніўшыся да насарога». Кніга моцная, вельмі моцная. І да таго ж напісаная не за акадэмічным сталом, а на скразняках быцця ў лядашчай хаціне, што надае ёй прынцыпова іншы кшталт ад бальшыні філасофскіх кніг. Тады мы з Максімам Жбанковым і Дар'яй Сітнікавай гасцявалі ў Алеся з Мілай, і Максім угаварыў нас паспрачацца між сопку наконт Бога, а яны запішуць на дыктафон, апрацуюць і надрукуюць спрэчку ў часопісе «Партызан». Без асаблівай ахвоты, аднак мы пагадзіліся. Познім ранкам атабарыліся на зялёным падворку, было ціха, утульна і злёгку пахмельна. Я наперад прапанаваў трохі брутальную назву гаворкі. Ці ёсць Бог на Марсе? Чамусьці ніхто не спрачаўся, а персанальна ад сябе дадаю тут яшчэ падзагаловак. Палеміка з сябрам. Алесь Антипенко. У адрозненне ад цябе, філосафа адсутнасці, я сябе лічу філосафам прысутнасці. Маё стаўленне да Бога фармулюецца вельмі проста. Бог ёсць чыстая, адвечная і татальная прысутнасць, чыстае быццё, і таму менавіта ён, нікога і нічога больш поўнага за яго няма, задае максімальна магчымую прысутнасць усяго, што існуе, саму магчымасць прысутнасці. І ў гэтым парадокс, таму што нібыта з другога боку Бога няма, як некаторыя кажуць. І ў самім Евангелі можна прачытаць, што ён жыве ў святле невымоўным, то бок яго немагчыма ўбачыць, але гэтая скрайняя пазіцыя, Богам яна і задаецца, і ёсць той самай канцавой, апошняй анталогіяй, якая робіць мажлівым усё, нават існаванне Акудовіча. Валянцін Акудовіч. Калі мы зыходзім з хрысціянскай візіі Бога як таго, хто ўсё можа, тады ён можа быць не толькі ў сваёй прысутнасці, але і ў сваёй адсутнасці. Перадусім гэта ёсць найбольшай унікальнасцю Бога, якой пакладзена бездань паміж ім і чалавекам. Таму мяне Бог мала цікавіць як прысутны, я і сам прысутны, хай сабе і праз мяне няма. Мяне Бог цікавіць, калі цікавіць, адно ў сваёй адсутнасці, Бог як адсутнасць Бога. Алесь Антипенко. Ці не ёсць гэта сур'ёзнай супярэчнасцю, Бог як адсутнасць Бога? Калі Бог ёсць, як ён можа быць тым, хто ўсё адмаўляе? Валянцін Акудовіч. Адсутнасць не ёсць адмаўленнем, у вядомым нам свеце няма нішто, адсутнасць складаюць абсалютна большую ягоную частку. І перад тым, як гэты свет стварыць, Бог, напэўна, таксама месціўся недзе ў няма. Прынамсі, ладная частка хрысціянскага свету дагматычна верыць, што Бог стварыў свет экс-нігель з нішто. І цалкам верагодна, што толькі там яго сапраўдная айчына, так бы мовіць, гістарычная бацькаўшчына. Прынамсі, каб я верыў у наяўнасць Бога, дык перадусім звязаў бы яго з дыскурсам адсутнасці, бо думаць пра Бога, як толькі пра Бога дыскурсаў ёсць, гэта выказваць яму сур'ёзны недавер. Бог, які толькі ёсць, гэта не поўны Бог, болей за тое, гэта нават не палавінка Бога, а нейкая яго мізэрная частка. Алесь Антипенко.
Адсутнасць гэта насамрэч адсутнасць імя. Бог таксама забараняе, мы ведаем гэтую старазапаветную традыцыю вымаўляць ягонае імя. Бог кажа, адзінае, што пра яго можна сказаць, што ён ёсць. Ён кажа «Я есмь». Так, у гэтым сэнсе Бога сапраўды няма як рэчы, Бога сапраўды няма як імя, Бога няма як асобы. У гэтым праблема, Бога няма як іншага, то бок істотна адрознага ад яго. Вось ты і блытаеш Бога з рэчамі. Фенаменальна, канешне, Бога няма, бо Бог не ёсць фенаменальнай сутнасцю, ён не ёсць сутнасцю ўвогуле, бо перадусім ён ёсць існаванне. У прынцыпе, выказванне пра Бога можна абмежаваць адным словам «ёсць». Усе астатнія словы – гэта прэдыкаты, гэта тое, што пачынае размываць ягоную найвялікшую прысутнасць. Чаму паўстае такая парадаксальная сітуацыя? Я думаю, таму, што кожны з нас фактычна недапраяўлены для самога сябе. У пэўным сэнсе кожны з нас нерэалізаваны праект, недадуманы, недажыты, і з усіх гэтых нашых недадуманасці, недасканаласці, недажытасці Бог робіцца для нас праблематычным. Бо ён насамрэч ёсць поўніца і існаванне ў плюсквамперфектум, то бок ён больш, чым дасканалы, калі пад дасканаласцю мець на ўвазе ўсё тое, што мы можам сабе ўявіць. Валянцін Акудовіч. У якасці рэплікі нагадаю, што ў Жака Дэрыды ёсць вельмі сімпатычная кніжыца, перакладзеная на беларускую мову з Дмітром Коласам. Яна называецца «Акрамя імя». Гэта тое, пра што ты казаў. У Бога ёсць усё, акрамя імя. Але не называць імя Бога, кажа, не столькі традыцыя, колькі здаровы сэнс, бо як даць імя таму, што ёсць усім, нават і тым, чаго няма? Алесь Антипенко. Я ўсё ж хачу паразважаць пра тое, чаму ты гэтак часта і настойліва кажаш «няма» і «нішто», і пры гэтым сёння агучыў абсалютна новую для сябе ідэю пра Бога як адсутнае. Маўляў, калі ён усё можа, на ўсё здольны, дык ён з уласнай хэнці можа і не быць. Гэта цікава, але ў індуізме няма, нішто, тое, што называюць пустой свядомасцю, ёсць адной з фазаў спазнання Бога. Калі йог становіцца на шлях набліжэння да Бога, ён мусіць разбурыць інтэнцыянальнасць сваёй свядомасці. Нашае мысленне, згодна з еўрапейскай традыцыяй, заўсёды інтэнцыянальнае, гэта значыць скіраванае на нейкі аб'ект. Дык вось, разбурэнне інтэнцыянальнасці ёсць адным з рухаў на шляху да Бога. І ў гэтай сітуацыі Бог падаецца як адсутны, таму што нашая свядомасць робіцца татальна пустой. Гэта мае аналогію таксама і ў хрысціянстве. Калі Христос кажа «пакінь маці і бацьку свайго і ідзі за мной», ён кажа «вызвалі месца ўнутры самога сябе, зрабі пустой сваю свядомасць, каб я ўвайшоў у яе». Я хачу сказаць, што ты, на маё разуменне, папросту перабольшваеш вагу пэўных станаў нашай свядомасці, і ў мяне да цябе пытанне. Вось мы казалі, што ёсць, як Бог не патрабуе ніякіх прэдыкатаў, а няма таксама не патрабуе ніякіх прэдыкатаў. Тады чым адрозніваецца няма ад ёсць? І можа, тады няма і ёсць? Валянцін Акудовіч. Я разрозніваю няма і ёсць па адным надзвычай простым крытэры. Усё, што ёсць, можа быць упісаным у нейкі фармат – фізічны, біялагічны, матэматычны, тапаграфічны, вербальны, інтэлектуальны, на скрайні выпадак метафізічны. А няма, нішто мы не можам упісаць у хоць што, яны заўсёды застаюцца па-за формай, і для мяне ўсё больш выразна відавочніца, што калі Бог ёсць, дык ён ёсць толькі ў няма, як месцы апрыорі пазбаўленым нават самой магчымасці формы. Дарэчы, а што рабіць Богу ў ёсць? У ёсць я не бачу месца Богу нідзе, ні ў чым. У тым сэнсе, што ўсё тое, што ёсць, гэтыя дрэвы, камяні, дамкі, пляшка піва, якую ты п'еш, і пляшка піва, якую п'ю я,
Для мяне ніякім чынам не патрабуюць прысутнасці побач Бога, як і яго наяўнасці ўвогуле. Усё гэта цалкам вытлумачаецца матэрыяльнасцю свету і штодзённым бытаваннем чалавека. Хіба адно, акрамя кантыянскага імператыву маральнасці, ды і ў гэтым выпадку, калі да станаўлення маральнасці Бог і мае нейкае дачыненне, дык хутчэй толькі праз сваё альтер-эго д'ябла. А ўсё астатняе я магу прачытаць на звычайнай фізічнай мапе быцця, дзе ён прысутнічае адно ў імёнах гарадоў і людзей, і толькі. Няма, адсутнасць, нішто вярэдзяць мне глузды, а можа, ён там? Для мяне няма — гэта адзінае алібі Бога, апошняя легітымацыя ягонай магчымасці быць. Алесь Антипенко. А можна памеркаваць, што адсутнае няма — гэта нейкая перадумова творчасці, і тады можна сказаць, што Бог творыць з няма, з нішто. Валянцін Акудовіч. Якраз пра гэта і казаў Феафіл Антыяхійскі ў палеміцы з Платонам, што вялікага, калі Бог стварыў свет з нарыхтаванай матэрыі, майстар, які атрымае ад каго матэрыял, вырабляе з яго, што захоча, а магута Бога якраз і выяўляецца ў тым, што ён з нішто творыць, што захоча. Але мяне ў сувязі з стварэннем з нішто турбуе не сама праблема творчасці, а тое, што яго падсунула да гэтага творчага акта. Інакш кажучы, найперш мяне вярэдзіць, што ён рабіў, калі сядзеў у няма і нічога не рабіў. У сэнсе тварэння ёсць. Затым, з чаго гэта ён выскачыў з таго няма, як Піліп з канапель, і за 6 дзён наляпіў тут як пельменяў і сонцаў, і зораў, і да іх яшчэ зямельку нашу і 2 людзей у астачу. А калі аднойчы выскачыў, дык чаму потым болей не выскокваў? І самае галоўнае, на якую халеру ўсё гэта яму было патрэбна? Праўда, некаторыя з апошніх маіх пытанняў як быццам лёгка здымаюцца, да прыкладу, пантэізмам, зрэшты, як і шмат якімі іншымі тэалагічнымі фэнтэзі. Але калі Спіноза кажа, што Бог ва ўсім, што ён поўна разліты вось у гэтай травінцы, у той яблыньцы насупраць нас, у пляшцы з недапітым півам, дык нешта ўва мне моцна пярэчыць, бо які сэнс сядзець Богу ў цыгарэце, якую я цяпер палю, хаця я выразна ўсведамляю, што чалавек і не павінен разумець боскія задумы. Мне больш натуральна параўноўваць Бога з партызанам, сядзеў сабе цішком у прыцемках няма, а потым вызірнуў адтуль, агледзеўся і хуценька ўчыніў самы знакаміты ў гісторыі сусвету тэракт, які цяпер мы называем вялікім выбухам, а пасля зноў схаваўся ў сваю адсутнасць, таму што функцыянальна Бог, як той, хто ўсё можа, потым нідзе і ні ў чым канцэптуальна не аб'яўляўся. Алесь Антипенко, ты прызначаеш Богам той матэрыял, з якога ён насамрэч стварыў гэты свет. Я ж не адмаўляю няма. Я проста даводжу табе, што гэта не Бог. Сутнасць, калі можна так сказаць, Бога, якраз у тым, што ён ёсць. А няма тое, што дазваляе Богу выявіць сваю прысутнасць, таму што калі б няма не было, дык як бы Бог выявіў сваю прысутнасць? Я ў прынцыпе гатовы пагадзіцца, што няма — гэта адзін з галоўных герояў гісторыі пра Бога, таму што цяжка памысліць свет, цяжка памысліць час, калі мы адмаўляем няма. Як мы тады можам зразумець час, як зразумець гісторыю, то бок ёсць гісторыя і ёсць адвечная пазіцыя няма. Валянцін Акудовіч. У мяне яшчэ да нашай размовы прыдумалася жартаўлівае пытанне, ці ёсць Бог на Марсе. Пры ўсёй жартаўлівасці запыту ён сутнасны. Праз яго ў нашай гаворцы якраз і зручна перайсці ад першай анталагічнай часткі да другой экзістэнцыйнай. Дык вось, пакуль не з'явіцца чалавек дзе заўгодна, ці ёсць там Бог? А калі Бог усюды, дык што ён робіць на Марсе? Сядзіць у кратары і клупаецца ў носе, ці што? Алесь Антипенко. Але без чалавека Бога няма для чалавека. Такая формула, і ў гэтым сэнсе хрысціянства прадэманстравала найвышэйшую каштоўнасць асобы.
Дарэчы, адсюль зрабілася мажлівай і секулярная версія чалавека, еўрапейскі гуманізм. У гуманістычнай філасофіі Бог нібыта апынуўся лішнім. Цяпер да твайго пытання, ці ёсць Бог на Марсе, гэта нават не падлягае сур'ёзнаму абмеркаванню, бо адна з характарыстык Бога ва ўсіх рэлігіях – гэта ўсюдыіснасць. І гэтае глобальнае быццё Бога робіць абсалютна бессэнсоўным пытанне пра ягонае месца. На Марсе, на зямлі, ў смалявічах ці ў мыцішчах Бог аднолькава прысутнічае што ў смалявічах, што на Марсе. Гэта абсалютна няважна дзе. Валянцін Акудовіч. Добра, але ты мне скажы, што Бог робіць у смалявічах, і хіба ў смалявічах гэткія зломкі, што без Бога самі не абыдуцца, інакш кажучы, патлумач, у чым табе бачыцца функцыя Бога сёння? Алесь Антипенко. Вельмі проста. У індуізме Бог мае 3 функцыі, і гэта, я думаю, будзе табе бліжэй за хрысціянскага Бога. Першая функцыя – стварэнне, пра што ўвесь час кажа хрысціянства і робіць толькі на гэтым акцэнт. Другая функцыя – разбурэнне, бо Бог штогод, як мы бачым на свае вочы, разбурае гэты свет, прыроду. І ўвесну ўсё адраджаецца. І нарэшце трэцяя функцыя Бога – падтрымліваць гэты свет. Тое самае мы знойдзем у шматлікіх міфалогіях і нават у хрысціянстве, праўда, не гэтак акцэнтавана. Вось калі кажуць, напрыклад, на ўсё воля Божая, гэта азначае, што Бог падтрымлівае гэты свет, што ён выяўляе сваю волю, каб нешта існавала, каб нешта адбылося. Валянцін Акудовіч. Цікава, раней я лічыў, што вясна настае, калі сонейка высока ў нябёсы ўскараскаецца, а ты кажаш з боскага шчыравання. Дык што, я нават у суседавым плоце гнілую штыкеціну не магу зламаць, калі Бог не дапаможа мне сваёй разбуральнай функцыяй. Алесь Антипенко. Дык я і кажу, што ў хрысціянстве гэта не дыферэнцыявана, ты ўвесь час навязваеш Богу адну чалавечую праблему. Гэта праблема самоты, адзіноты і бессэнсоўнасці, таму ты і пытаешся, а што Бог робіць там, на Марсе? Там жа сумна мусі быць, людзей там няма і піва няма, дык што там Бог робіць без нас? Валянцін Акудовіч. Галоўнае тут без нас. Алесь Антипенко. Бог падтрымлівае існаванне планеты Марс, каб ты паглядзеў на неба, узрадваўся і чарговы раз узгадаў Канта. Ты толькі ўдумайся на хвіліну, што Кант параўноўваў: зорнае неба з мараллю, анталогію з экзістэнцыяй. Чаму ён з аднолькавым піетэтам да ўсяго гэтага ставіўся? Таму што гэта і ёсць стыхійным абуджэннем рэлігійнага пачуцця. Вось і адказ. Што робіць Бог, ён падтрымлівае гэтае неба. Валянцін Акудовіч. Раскажы пра гэта пінгвінам на Алясцы, вось яны здзівяцца, бо адвеку лічылі, што і неба, і мора, акіяны, і ўсё астатняе існае трымаецца дзякуючы гравітацыі, а тут бач ты, якая навіна. Алесь Антипенко. Бог ёсць творчая энергія, хаця тут ёсць адна праблема, ці ўсведамляе сам сябе Бог. Калі Бог ёсць, яе можна разглядаць, а калі ты кажаш, што Бога няма... Валянцін Акудовіч. Я кажу цалкам іншае, а менавіта, калі Бог ёсць, то найбольш верагодна, што цяпер ён знаходзіць сябе ў дыскурсе «няма». Алесь Антипенко. Я не буду з табой спрачацца, таму што ты кажаш некаторыя рэчы, якія ёсць у рэлігійным досведзе. Бог можа знікнуць, ператварыцца ў няма. Калі мы пачытаем тэксты вялікіх шукальнікаў Бога, святых айцоў, яны часам папросту ўпадалі ў наймацнейшую скруху, нават адчай. І гэта быў той стан, калі яны раптам усведамлялі, што Бога няма. Я сам стаў вернікам праз мантру «Бога няма». Я хадзіў тыднямі як ашалелы і казаў «Бога няма», пакуль ён мне нарэшце не адкрыўся. То бок «Бога няма» – адна з фундаментальных правакацый богашукальніцтва. Валянцін Акудовіч.
Тут ты кажаш пра экзістэнцыйны вымер Бога, пра Бога як экзістэнцыйную праблему чалавека, а мяне гэта ўвогуле абыходзіць, бо мне цікава толькі анталагічнае, ці магчымы Бог як адсутнасць самога сябе. Алесь Антипенко. Моя задача памерці перад тым, як Бог скажа, ты памёр. У гэтым сэнсе я па-ранейшаму шукаю Бога, таму што хачу апярэдзіць уласную смерць. І Бог для мяне ёсць ключом да праблемы пераадолення смерці, праблемы адсутнасці. Валянцін Акудовіч. У мяне ёсць вядомая табе формула «Бог – гэта аптымізацыя жаху небыцця». Уласна кажучы, экзістэнцыйна Бог для чалавека істотны не тым, што ён раней зрабіў для людзей, а тым, што яшчэ зробіць. Дасць ім прытулак у вечнасці, але ў вечнасці зусім іншы, не чалавечы вымер. Чалавек створаны, каб цалкам да апошняй рэшты завяршыцца ў гэтым сваім жыцці. Дарэчы, калі чалавек адслоніць ад сябе ідэю Бога, дык магчыма гэтым радыкальна павялічыць значэнне свайго ўласнага жыцця. Бо чалавек побач з Богам мізэрны чалавек, а мізэрны чалавек не можа ўзяць адказнасць за гэты свет. Ды і навошта яму яе браць, калі ёсць Бог? Калі Бог стварыў гэты свет, дык хай сам за яго і адказвае. Алесь Антипенко. Мне падаецца, што цяпер у цябе выявілася нейкая негатыўная энергетыка, якая супярэчыць пачатку нашай размовы, калі ты гэтак спакойна і мудра даказваў, што Бог ёсць няма. Валянцін Акудовіч. Гэта папросту канфлікт паміж інтэлектуальнымі развагамі, дзе можа быць усё, у тым ліку і Бог, і фактам асабістага экзістэнцыйнага выбару. Вось ты думаеш Бога і жывеш Бога, а я думаю Бога, але жыву чалавека. Мадэратарам гутаркі быў Максім Жбанкоў. Пазней Алесь, паводле ўласнай завядзёнкі, яшчэ і пасміхнуўся ў фэйсбуку з майго імператыву. Адзін філосаф сказаў «мяне няма», цяпер усе на яго паказваюць пальцам. Калі ў адмысловым гуморы згадваю Владзіміра Мацкевіча, дык мне адразу прыпамінаюцца радкі Барыса Пастарнака з паэмы пра Леніна «Он был как выпад на рапіре». Пра Владзіміра Мацкевіча я пачуў досыць позна, калі нашыя адраджэнска-рэнесансныя справы ўжо як гай шумелі. Аднойчы ў рэдакцыю культуры, дзе я рыхтаваў чарговы выпуск літаратурна-філасофскага сшытка «ЗНО», зазірнуў гарадзенец, паэт і выключна таленавіты мовазнаўца Юры Пацюпа. Пазнаёміўся з цікавым чалавекам з гародні, кажа, Уладзімірам Мацкевічам. Яго асноўная філасафема «Думаць Беларусь», запрашаў вас на свой семінар. Філасафема мне спадабалася, але на семінар не пайшоў. Не люблю абы куды цягацца. Як таму наканавана, дык яно само здарыцца. Плынь часу не толькі трупы ворагаў прыносіць, але і поўных мыследзейнасці сяброў. Так яно і сталася. Мацкевіч прыехаў у Мінск з Масквы, дзе вучыўся ў знакамітага Шчадравіцкага, чым па сёння ганарыцца ды хваліцца. І прыехаў не так сабе, а каб перайначыць усю занядбаную Беларусь на цывілізацыйны капыл. Карацей, амбіцый у чалавека было з каптуром, ён адразу закасаў рукавы ды ўхапіўся за справы. З той пары і па сёння не разгінае спіны, таму няма нічога дзіўнага, што мне Мацкевіч аднойчы параўнаўся з Перыклам, які ўвесь свой інтэлект ахвяраваў на палітычны практыкум, каб боскімі праектамі ўславіць Афіны на ўсе тысячагоддзі. Самае смешнае, што адразу пасля гэтага я згадаў сябе ў ролі філосафа Анаксагора, бліжэйшага сябра Перыкла, які не асабліва звяртаў увагі на палітыку і ўвогуле чалавечыя справы. Плутарх згадвае, што ўрэшце Анаксагор паводле азарэння свайго вялікага духу адрынуў ад сябе ўласнае жытло і пакінуў неапрацаваную зямлю для авечак. Зразумела, было б глупа ставіцца да такіх упадабленняў сур'ёзна, проста згадаў, каб пасміхнуцца.
Хаця і насамрэч разнастайны наробак Уладзіміра Мацкевіча не злічыць, таму, як і ў сюжэтах з папярэднімі героямі, згадаю адно сёе-тое. Заснавальнік і кіраўнік агенцтва гуманітарных тэхналогій, удзельнічаў у стварэнні аб'яднанай грамадзянскай партыі, удзельнічаў у стварэнні хрысціянскай партыі, удзельнічаў у стварэнні Хартыі 97, першы кіраўнік Рады міжнароднага кансорцыума Еўра-Беларусь, на парламенцкіх выбарах 1995 года балатаваўся па адной акрузе з Зяноном Пазняком. Стварыў часопіс «Культурная палітыка», аўтар шэрагу кніг, сярод якіх вылучу «Вопреки очевидности», «Вызывающее молчание», «Не думайте о рыжем и слепом утканосе». Заснаваў і стварыў «Лятучы універсітэт», апошні праект лічу самым файным у яго біяграфіі і вельмі значным для Беларусі ўвогуле. Раўнуючы з беларускім калегіумам, гэта, як на той час, быў выразна больш інавацыйны і фарматна больш разнастайны праект. Таму ўсе чакалі, што паміж намі ўзнікне жорсткая канкурэнцыя, аднак нічога такога не здарылася, болей за тое, хутка мы зрабіліся шмат у чым кампаньёнамі. Прыкладам, Уладзімір Мацкевіч чытаў лекцыі ў калегіуме, а шэраг нашых выкладчыкаў, і я ў тым ліку, у лятучым універсітэце. Між іншым, для мяне гэтая адукацыйная установа з крыламі зусім не тэарэтычная абстракцыя, а жывая плоть, з якой я быў задзіночаны яшчэ да таго, як хаўрус вакол Мацкевіча аформіўся ў праект з назвай польскага адукацыйнага супраціву «Лятучы універсітэт». А далей трохі пра хаўрус. Я неаднойчы чуў, што ў Мацкевіча моцная харызма, і кожны раз дзівіўся, якая там харызма. Мужик як мужик, актыўны, разумны, дзейны, з моцным рэфлексіўна-аналітычным мысленнем, але прычым тут харызма, і толькі калі бліжэй пазнаёміўся з дзяўчатамі і хлопцамі ягонай суполкі, дык зразумеў, ёсць харызма. У іх прасвятляліся вочы побач з ім, і адчувалася, што яны гатовыя агораць любую справу, на якую ён пакліча. І ці не найперш з харызмы лідара так доўга трымаецца і плённа працуе ўся каманда. Будзе залішне доўга пералічваць прозвішчы ўсіх таленавітых чальцоў гэтага задзіночання. Разам з тым я не магу не згадаць Тацяну Вадалашскую. Гэта яна адказвала за падрыхтоўку і разгортванне універсітэцкай праграмы, а з 2011 года, калі лятучы універсітэт пачаў працаваць настала, Тацяна кіруе пастаянным універсітэцкім семінарам, праектнымі сесіямі, летнімі школамі ды розным іншым. Гэта яна прыдумала працягнуць нашую з Алесем Антіпенкам філасофскую анталогію і рэалізавала праект «Код прысутнасці. Анталогія беларускага мыслення 2000-2015». Гэта яна ініцыявала і ўклалася на поўніцу, каб пабачыла свет унікальная кніга-альбом Міхала Немпадыстава «Колер Беларусі». Неверагодна дзейная і эўрыстычная фігура. Пэўна, таму яе часам называюць нефармальным рэктарам крылатага універсітэта, а я сам-насам думаю, што гэта боскі дарунак Мацкевічу, без якога ён лётаў бы значна ніжэй, чым насамрэч атрымалася. Да таго ж яшчэ я люблю універсітэт за падворак. Неяк ці не паўтузін невялікіх грамадскіх арганізацый прыдумалі супольна набыць у Мінску дом, наскрэблі ў складчыну грошай і набылі. Само па сабе гэта ўжо было дзівам, бо ніхто больш у Мінску на такое не спадобіўся, нават незалежныя палітыкі. Пры доме ёсць ціхамірны падворак, з усіх бакоў агароджаны плотам, высокімі яблынямі ды вішнямі. Днём у яснае надвор'е там хораша працуецца, а ў святы лагодным падвячоркам тут утульна баляваць. Таму ўсё гэтае месца разам з домам афіцыйна празвалі падворкам. Сярод мноства ідэй і праектаў, ужо рэалізаваных лятучым, я вылучаю ў першынстве тыдзень беларускага мыслення.
Што і казаць, гэта была фенаменальная задума, ці не ва ўсіх краінах нашага рэгіёну ёсць святы роднай мовы, нацыянальнай культуры, літаратуры і да таго падобнага, але я ні разу не чуў, каб хоць дзе спадобіліся адзначыць плён уласнага мыслення. Беларускі калегіум таксама браў чынны ўдзел у гэтай падзеі. Мы з Ірынай Дубянецкай сабралі вялізную бібліятэку айчынных філасофскіх кніг, часопісаў, зборнікаў, альманахаў і гэтак далей, багацце якой моцна ўразіла публіку. Ва ўсіх абласных цэнтрах самыя адметныя інтэлектуалы прачыталі лекцыі з уласнай інтэрпрэтацыяй філасофскага феномена Ігната Абдзіраловіча. А ўсяго па краіне было зладжана больш за 500 круглых сталоў, семінараў, прэзентацый, сустрэчаў з адметнымі інтэлектуаламі паасобку. Выступаючы на прэзентацыі тыдня, я казаў, яшчэ 30 гадоў таму выслоўі «беларускае мысленне» ці «беларускі філосаф» гучалі парадоксам. Цягам некалькіх папярэдніх стагоддзяў пры ўсіх уладах беларуская думка мэтанакіравана ігнаравалася, здушалася ці заганялася ў фармат спеўнай жальбы. Аднак пры першай гістарычнай магчымасці беларусы распачалі культурнае вызваленне праз стварэнне свайго інтэлектуальнага дыскурсу. Гэта выявілася ў другой палове 1980-х гадоў праз шматлікія філасофскія развагі ў самых розных выданнях, а ад пачатку 90-х выбухнула значнай колькасцю інтэлектуальных перыёдыкаў, часопісаў, зборнікаў, анталогій ды энцыклапедый. Панарама беларускага мыслення «Коджито альба рутение» «Мыслю Беларусь» дазваляе пабачыць і ацаніць гэты фантастычны феномен і запэўніцца, што Беларусь мае ўласную філасофскую будучыню. Постскриптум. Я вельмі шкадую, што на наступны год лятучы універсітэт не прыцягнуў у будучыню свой унікальны праект, але мяне вельмі цешыць, што філосаф Павел Баркоўскі, саратнік, а потым і жорсткі апанент Уладзіміра Мацкевіча, ужо 2 гады запар ладзіць усебеларускі фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Хай кон дапаможа цягнуць яму гэтую ножку і надалей. А на астачу яшчэ раз пра выпад на рапіры. На днях Святлана Алексіевіч публічна выказалася, маўляў, у Беларусі няма філосафаў. Уладзімір Мацкевіч не чакаў ані і тут жа адказаў на більярдцы на старонцы ў Фейсбуку. Быть или не быть – вот в чем вопрос. Как быть, так или не так, таким или другим, собой или кем-то, быть или казаться? Самому решать, быть или не быть, или ориентироваться на чье-то мнение, спросить бы у Акудовича. Акудович решил, что его нет, так как же у него спросишь? У Алексеевич я не спрашивал, но она решила, что меня нет. Акудович один, и я ему верю, он есть, и он великолепен, умен, глубок, талантлив. Алексеевич тоже одна, других нобелевских лауреатов у нас нет. Пойти в народ, что ли, спросить? Ну, народ — это те, кого много, у кого спрашивать? Ходил, спрашивал, многие отвечают, но не впопад, вопросом на вопрос: «А ты кто такой?» Я-то знаю, кто я, какой я, даже догадываюсь, зачем я, но это не точно. Я редко соглашаюсь с Акудовичем, он философ, талантливый, редкий в наших краях эффективный учитель, никто не возьмется пересчитать его учеников, но его философию я не люблю, такую философию я не люблю, Акудовича люблю, а философию его нет. Наверное, Акудович не любит мою философию, про методологию он и вовсе не понимает. Но он никогда не скажет, что моей философии нет, может быть, скажет, что меня нет, но это уж такая у него философия. А у меня другая, зачем стране две одинаковых философии? Такое уже было единственно верное учение, единственно правильная научная и прочее философия. Было введено единомыслие, оказалось, что при введении единомыслия философия исчезает, не только единственно правильная, но и вообще. Единомыслие — это немыслие.
В стране теперь как минимум две философии, Акудовича и моя. Какая же из них правильная? Не единственно правильная, а просто правильная, то есть просто философия. Пойдите в народ, пойдите и спросите. И вам ответят: да не согласен я. И с кем же ты не согласен, грустно можно спросить у отвечающего, а с ними обоими. Если начать расспрашивать дальше, то выяснится, что отвечающий не читал ни того, ни другого. Можно ли соглашаться, не читая, не слушая? Да запросто. Нет никакой философии в стране, а раз нет, то и соглашаться, и не соглашаться не с чем. Нет ни Акудовича, ни Мацкевича. Мне совсем не обидно, когда Акудович говорит, что яго няма. Я не обижусь, если он скажет, что и мяне няма. Мы с ним выпьем за это и пойдем дальше продолжать философствовать. И совсем другое дело, когда Алексеевич говорит, что мяне няма. То есть она-то знает, что я где-то есть. Она говорит, что философии в стране нет. Это уже я так понимаю, что она говорит, что это меня нет. И я правильно ее понимаю, потому что я и моя философия — это условия бытия друг друга. Я есть постольку, поскольку мыслю. Я есть только тогда, когда есть проявлено, присутствует здесь и сейчас моя философия. Если нет моей философии, нет и меня, то есть что-то или кто-то есть, но это кто-то другой, не я. Для меня быть значит быть философом, на другое я не согласен. Мне не интересно быть кем-то или чем-то еще, а я много кем был. Был, например, политиком, и тогда Калякина очень раздражало то, что я делал как политик. В раздражении он как-то написал статью с названием «Ни субъекта, ни объекта». Это в переводе означает, что меня нет. Так что Алексеевич не первое и не последнее. Это все я уже не раз слышал и еще услышу. Вот не далее, как вчера, вежливые добрые люди, друзья практически дали мне понять, что меня нет, да и не было. Сказали мне при этом, что очень благодарны за все, что было у нас многие годы. Было много хорошего у нас совместно, только меня там не было. Ну и как же мне быть? Человек Павел становится человеком, обнаружив себя в глазах человека Петра. Человек есть мера всех вещей, существующих в том, что они существуют, и несуществующих в том, что они не существуют. Человек Петр является условием существования человека Павла, и наоборот. Если меня нет, то существует ли Сергей Калякин? Думаю, что некоторые, читающие эти строки, только из них узнают, что некто такой существует, да и то не точно. А существует ли Алексеевич? Наверное, да. Я помню, что мои друзья организовали кампанию «Святкуем Нобеля разом», и ведь не зря же, видимо, Алексеевич тогда была. И друзья мои были, и я тогда был со своими друзьями, и Алексеевич, и была у нас общая радость, одна на всех, но потом что-то пошло не так. Нобелевскому лауреату стало одиноко в пустой стране, где нет, например, нет философии, нет достойных одинокого лауреата интеллектуалов. Она стала заполнять пустоту приглашенными интеллектуалами извне. Чтобы не страдать поодиночке, так пустота не заполняется, это я как философ могу сказать. Так она только подчеркивается. Приглашенный интеллектуал не заполнит интеллектуальную пустоту в стране. Он приехал и уехал, даже следа не осталось. Нет меня в глазах Светланы Алексеевич, и что теперь? Она-то в моих глазах есть? Достаточно ли того, что она есть в моих глазах? Я же не Петр, чтобы признать Павла человеком и апостолом. Чтобы отразиться человеком в глазах Петра, Павел должен видеть в Петре человека и апостола. В Беларуси философия есть, значит, есть и я. Читает ли меня Светлана Алексеевич, не так уж и важно, ведь не важно же ей, что ее книги не берут в некоторые библиотеки.
Если я начну сомневаться, есть ли в Беларуси философия, начну сомневаться в себе и своем существовании, я позвоню Акудовичу и приглашу его выпить коньяку. И он придет, даже если придется оторваться от работы, от философии, от написания книги. Мы выпьем по рюмочке, посмотрим в глаза друг другу, и Акудович мне скажет... Я не знаю, что в очередной раз скажет мне Акудович. Он же философ, а философ всегда говорит неожиданные вещи. Неожиданные, непривычные, не претендующие на единственную правильность, порой противные. Например, что меня нет, может сказать Акудович, противно, но ему я поверю. Буду сомневаться и разбираться, не люблю философию Акудовича, но с ним и с его философией нельзя не считаться. А Алексеевич я спрашивать не буду. Хотите знать, есть ли в Беларуси философия? Спрашивайте у тех, кто знает, ну хотя бы знает, что это такое. Постскриптум. Неяк ні з чога і раптам шчымліва падумалася, як шмат чаго мы з Володзем не дагаварылі, не даспрачаліся, не далюбілі. Шкада, моцна, але тут ужо нічога не паробіш. Пэўна, так яно і мусіла быць. На рыштаваннях горада Сонца. Я лёгка магу уявіць нацыянальную Беларусь без сябе, а вось без Ірыны Дубянецкай не магу, як і інтэлектуальны дыскурс Беларусі без яе. Што праўда, тут і без мяне ён бачыцца мне не зусім поўным. Беларускасць Ірыны абсалютная і глыбінная, верагодна яшчэ і таму, што яе бацькам быў Міхаіл Дубянецкі, слынны дырэктар найбуйнейшага ў краіне выдавецтва «Мастацкая літаратура», варты помніка ўжо хаця б таму, што яшчэ за саветамі выдаў легендарную шматтомную бібліятэку народнай творчасці, роўні якой, можа, яшчэ ў свеце і не было. У 1988 годзе ён ачоліў арганізаванай апазіцыяй мартыралог Беларусі і быў адным са стваральнікаў беларускага народнага фронта. Дзеці не заўсёды наследуюць бацькам, скажа мне хоць хто. Ну так, але гэта не той выпадак, зусім не той. Ірына і па сёння абагаўляе бацьку, а яшчэ айца Нацана. Паводле ўсёй сваёй сутвы яна ідэал беларускага інтэлектуала, бездакорная мова, поліфанічная еўрапейская культура, багатая адукацыя. Беларускі дзяржаўны універсітэт, філолог, місіянерскі інстытут у Лондоне, каталіцкі універсітэт у Лёвене, Бельгія, дзе яна абаранілася і атрымала ступень доктара філасофіі і доктара сакральнай тэалогіі. Дарэчы, Лёвенскі універсітэт, безумоўна, адзін з найлепшых у Европе, з амаль пракаветнымі традыцыямі, што доўжацца ад 1425 года. Аднак, паводле словаў Ірыны, 14 год замежных студыяў не замглілі веры, што яна вернецца ў Беларусь. Гэта і здарылася ў 2005 годзе пасля апошняй навуковай абароны. Мая сумеснасць з Ірынай пачалася з водных вандровак, дакладней, з першага начлегу на рачулцы Нарачанка. Стомленыя веславаннем, нашыя хаўруснікі даўно паснулі, а мы сядзелі пры вогнішчы, пакуль за начнымі хмаркамі не развіднела і яшчэ не нагаварыліся. Па сутнасці, раней Ірыну я не ведаў, адно чуў пра яе, бо яна ўсё яшчэ жыла за морам, ды рэч не ў гэтым. Тады я быў занураны ў метафізічныя праблемы няма, нішто, адсутнасці, а яна, як бы насуперак мне, марыла пра стварэнне школы несмяротных. Урэшце я зняможыўся адмаўляць у хоць якой слушнасці яе аблуду, як на мой розум. Змоўк, хаця на астачу яшчэ чамусьці прамовілася брутальна мужчынскае. «Уяві», — сказаў я, 300, 500, 700 год трэба будзе займацца абрыдлым яшчэ за першае стагоддзе сексам, ды гары яна гарам тая несмяротнасць. Гэта апошняе толькі і запомнілася на гады.
Няма сэнсу лічыць, колькі мы ў вандроўках на байдарках прасядзелі з сябрамі ля вогнішчаў, а потым звычайна яшчэ і сам-насам з Ірынай да ранку. Так было і ў тую ноч на беразе Дрысы. Цяпельца ля ног, маўклівая поўня над галавой і ва ўсім свеце нічога, акрамя абсалютнай цішы. Словы падманваюць. Неістотна, хто гэта з нас прамовіў, толькі мы абое суладна і адразу пагадзіліся. Наслухаўшыся моўчы, я шэптам нагадаў пра тэорыю геніяльнага лінгвіста Фердынанда де Сасюра, які давёў чалавецтву, што мова і маўленне гранічна адасобленыя адно ад аднаго. Мова – гэта жорсткая структура, ад якой татальна залежыць усё наша маўленне. Інакш кажучы, гэта не мы гаворым мовай, а мова гаворыць намі. Потым мы яшчэ доўга тэарэтызавалі на гэты конт, спасылаючыся на Клода Леві-Строса, Фуко, Дэлёза, Лакана, Барта. І неўпрыкмет выснавалі, што няма нам іншага выйсця, каб пазбавіцца ад фашыстоўскага дыктату мовы, акрамя як шчыльна атуліць сябе моўчай. Але як гэта зрабіць напраўду, а не ў тэорыі? Тут мы забыліся на цішыню і ўсё гучней ды гучней пераказвалі адно аднаму, як нам лаўчэй маўчаць, якімі знакамі ды гукамі замест словаў абменьвацца ды шмат чаго яшчэ. А калі хто вываліцца з байдаркі і пачне тануць, расхваляваўся я. Ірына трохі падумала, але потым зжалілася. Тады хай крычыць. Мы яшчэ паспелі дамовіцца, хто з нас за сняданкам абвесціць навіну Хаўрусу, як з намёта выпаўз заспаны Ігар Бабкоў і злосна прамовіў: «Эй вы, маўчальнікі, вы б хоць трохі памаўчалі». Натуральна, мы яму ні слова не сказалі ў адказ, а толькі ганарліва прайшлі паўз яго, кожны ў свой намёт. Постскрыптум. Мы пратрымаліся свайго абету толькі першую палову дня, затое Ігар Бабкоў у пэўнай сітуацыі можа і цяпер з'едліва абазваць нас вялікімі маўчальнікамі. Але вернемся ў горад. Яшчэ да сваёй выправы ў замежжа, 92 год, Ірына надзвычай плённа шчыравала на ніве адраджэння і з шалёнай інтэнсіўнасцю. Калі нехта зацікавіцца тагачасным яе наробкам, раю пачытаць у кнізе журналіста Александра Тамковіча «Мазаіка жыцця» яе разгорнутую споведь. А я найперш запынюся на унікальным выданні «Унія», па сутнасці першым незалежным часопісе ў нашай краіне. Наколькі я разумею, найбольш ім апекаваліся сама Ірына, яе найлепшая сяброўка аж па сёння Караліна Мацкевіч, светлы анёл нацыянальнага руху Сяржук Вітушка і Сяргей Абламейка. Першы нумар быў надрукаваны 4 жніўня 1990 года з вокладкай Геніка Лойкі. Калі часопіс патрапіў мне ў рукі, я быў неверагодна ўзрушаны. Тады ўжо хапала рознай беларускамоўнай прадукцыі, аднак тут усё было інакш, і мова, і мысленне, і стыль, і веда. На жаль, часопісу не было наканаванае доўгае жыццё ды светлая памяць, перадусім таму, што надрукавалася адно 4 нумары, а разгарнуцца ён не паспеў з таго, што Ірына з Каралінай з'ехалі ў Лондан да айца Натсана. Калі я вярнулася ў Беларусь, гэта ўжо была зусім іншая краіна, згадвае яна. А то ж, 15 год на тую ліхаманкавую пару – гэта і доўга, і шмат. Таму ў пераменах на горшае таксама не было асаблівага дзіва, а вось сама Ірына мяне моцна здзівіла, якраз таму, што яна, лічы, не змянілася. Замежжа як бы закансервавала ў ёй увесь адраджэнскі дыскурс канца 80-х, пачатку 90-х з яго ідэаламі, мэтамі, спадзяваннямі. Аднойчы праз гэта я яе нават моцна пакрыўдзіў. Ужо ў статусе акадэмічнага дырэктара беларускага калегіума яна паспрабавала праз нашу інстытуцыю пачаць рэабілітацыю Тарашкевіцы. Мяне гэта моцна ўзбадзёрыла, і я жарсна пачаў ганіць ролю Тарашкевіцы ў адраджэнні беларускай мовы. Тады Ірына заплакала, і я не ведаў, што рабіць і за што выбачацца, бо ўжо шмат год змагаўся з Тарашкевіцай як з нацыянальнай небяспекай.
Таму адно выбачыўся за сваю залішнюю жарсць. Натуральна, гады неўпрыкмет змінімізавалі тую доўгую адсутнасць Ірыны ў беларускім часе, хаця не-не, ды і даюць аб сабе знаць, але цяпер гэта ўжо хутчэй надае ёй яшчэ трохі адметнасці. Праз нейкі час па вяртанні Ірына пачала выкладаць у беларускім калегіуме і Віленскім еўрапейскім гуманітарным універсітэце некалькі розных курсаў, што тычыліся Бібліі ды старажытнага ўсходу, які паклаўся на пачатак інтэлектуальнай еўрапейскай цывілізацыі. А пасля стварыла ўласную школу Бібліі пры лятучым універсітэце. Далей болей. Як яна сама кажа, ад 2010 года я пачала гуртаваць беларускіх гебраістаў, эліністаў, багасловаў, філолагаў, літаратараў ды культуролагаў дзеля навуковага перакладу Бібліі на беларускую мову. Хаця поўны пераклад зойме Бог ведае колькі часу. Апошняе святая праўда, яна працуе з такой марудай адказнасцю, быццам у яе наперадзе вечнасць, можа, яно так і ёсць? У прыклад далучу сюды адну невялічкую рэцэнзію, што Радыё Свабода замовіла на кнігу, якую 3 гады рыхтавала Ірына. Называлася яна «Сонца твоё не закоціцца і месяц твой не схаваецца». Я гатовы вылучаць гэтую кнігу наперад усяго, што пабачыла свет у 2010 годзе. Інакш кажучы, я без каліўца сумневу лічу яе кнігай года. Герой гэтага шыкоўнага, багата ілюстраванага і з густам аформленага фаліянта грэка-каталіцкі святар, славуты айцец Аляксандр Нацан. Хаця кніга зусім не пра яго, а толькі яму ў гонар прысвечаная 100 аўтарамі з 14 краінаў свету, матэрыялы якіх і склалі яе разнастайны і надзвычай багаты змест. Але акрамя айца Нацана ёсць у гэтага выдання яшчэ адзін герой, кангеніяльны загалоўнаму. Гэта доктар філасофіі і доктар сакральнай тэалогіі Ірына Дубянецкая. Менавіта яна прыдумала такім чынам ушанаваць унікальную постаць вялікага беларуса і не пашкадавала 3,5 гады свайго жыцця, каб на свет з'явілася кніга «Сонца твоё не закоціцца і месяц твой не схаваецца». Гонар вам, сонечныя людзі! Ірына таленавітая ў розных праявах творчай дзейнасці і да таго ж прыязная да самых розных людзей, таму ў яе з каптуром паплечнікаў ды сімпатыкаў. Толькі ці шмат хто з іх ведае, што яна яшчэ і неабыякі паэт. Адно не трэба блытаць Ірыну з яе сястрой Галінай Дубянецкай, якая ў пару свайго паэтычнага росквіту была знаная як князёўна беларускай паэзіі. А між тым Ірына мае грунтоўныя і адметныя публікацыі паэзіі ў такіх знаных часопісах, як «Крыніца ды Архэ», дзе абы што не друкуюць. Дык чаму так сталася? Найперш таму, што друкавалася яна пад псеўданімам Агаты Кормак і нікому пра гэта не хвалілася. А яшчэ ленавалася скласці вершы ў зборнічак і аднесці ў выдавецтва. Адным з тых вершаў я і хачу завершыць сюжэт пра поліфанічную Ірыну Дубянецкую. Кёльнскі арган. Сонцам вітражным паплямлены клірас, а потым 1000 стрэмкамі ў сэрца прыступак да неба. Вечны арган, што хавае ўсе спевы сусвету, пальцы аберне твае ў буслоў незлічоных. Гукі адкуль ні прасторы няма, ані часу. Еднасць быцця так уладна і пяшчотна сцвярджаюць. Збуджаных душаў людскіх распрастаныя крылы мкнуць у цяпер і давеку гасціннае неба. Дзесьці быў свет, мы старанна яго малявалі, музыкі хваля набегла, размыла карцінку, тыя абрысы ўжо не згадаеш, не вернеш, іншы прасцяг праяснёным вачам адтуліўся. Слухай, стары, што ты чыніш над намі, мяшаеш нашы адрозныя спевы ў харал неймаверны.
Безлічы лёсаў, глядзі, выпадковую повязь робіш мацнейшай ад смерці, мацнейшай ад смерці. Неяк у склеп турысцкага начыння, дзе я працаваў кашталянам, пасля таго, як з ідэалагічным скандалам пакінуў крыніцу, завітаў мастак і будучы раманіст Артур Клінаў. Мы з ім былі ўжо даўно знаёмыя, сімпатызавалі адзін аднаму, але нельга сказаць, што тады я ўжо добра яго ведаў. «Хачу стварыць мастацкі часопіс», — сказаў Артур. «Прыйшоў параіцца». Мяне гэта ані не здзівіла, паколькі ўлада спаганіла ўсе свае дзяржаўныя выданні, сагнаўшы іх як паслухмяных авечак у адзін холдынг, ужо неаднойчы розныя літаратары прыходзілі да мяне абмеркаваць праекты культурнага супраціву. Дарэчы, быў сярод іх і будучы стваральнік часопіса «Дзеяслоў» Барыс Пятровіч. Натуральна, раіліся не толькі са мной, аднак мяне абмінуць таксама не выпадала, бо я ўжо меў досвед удзелу ў стварэнні літаратурна-філасофскага сшытка «ЗНО», культуралагічнага часопіса «Крыніца», філасофскага часопіса «Фрагменты». Зразумела, я падтрымліваў усе падобныя парыванні, хаця кожны раз адмаўляўся ад прапановаў прыняць непасрэдны ўдзел, бо і з тым, што ўжо меў, не хапала вачэй управіцца. Артур доўга тлумачыў канцэпцыю адмысловага мастацкага выдання, хаця ўсё ім сказанае я напоўніцу зразумеў адно тады, калі часопіс стаўся каляровай рэальнасцю, а вось назвай захапіўся адразу «П-арт і зан». Прамінула колькі там часу, і я трымаў часопіс у руках. Гэта было таленавіта, шыкоўна, багата. «Еўропа!» абавязкова казаў кожны, хто гартаў яго ўпершыню і здзіўлена матляў галавой. Слава ахапіла партызан вокамгненна і абедзвюма рукамі. Кожны нумар было ў радасць прэзентаваць не толькі ў Мінску, а і ў самых розных гарадах Беларусі. Я досыць часта далучаўся да тых акцый і як аўтар, і як сябра рэдакцыйнай рады. Бадай, найбольш адметныя нумары пацягнуліся цугам тады, калі Артур, параіўшыся з намі, Анціпенка, Акудовіч, Бабкоў, Жбанкоў, вырашыў нагрузіць выданне філасофскім кантэнтам. Гэтаму спрыяў і той сумны факт, што першы беларускі часопіс «Фрагменты» пакрысе ўжо згортаваў сваю дзейнасць. Адразу быў вызначаны і фармат падачы матэрыялаў, які б найлепей пасаваў партызану, а менавіта інтэлектуальна-рэфлексіўныя палемікі. Трохі пералічу спакваля праінтэрпрэтаваныя анталагічныя тэмы: вёска, вайна, вера, Дастаеўскі, плошча, і ўсё гэта было файна. Але сапраўдны культурніцкі выбух здарыўся тады, калі Максім Жбанкоў з Дар'яй Сітнікавай прыдумалі і рэалізавалі нумар-каляндар, ідэю якога вымудрыла Марыя Бартысевіч. Ён меў нават асобную назву «Канец словаў», наўпроставая адсылка да філасофіі постструктуралізму. Трохі працытую з прадмовы аўтараў-укладальнікаў. Вечны арт-каляндар «Канец словаў» – прэцэдэнт комплекснай прамоцыі беларускай літаратуры праз аранжыроўку актуальных тэкстаў небанальным візуальным шэрагам. Канец словаў можна разумець па-рознаму, як вычарпанасць творчага акту, перспектыву новага тэксту альбо невербальнае выказванне літаратара. Таму тут ёсць месца і аголеным азадкам, і тэкстам у літарах і малюнках, і іх агульным кантэкстам, той прасторы, дзе ў галовах з'яўляюцца словы. Гэты праект сэнсавыя галюцынацыі з нагоды целаў і тэкстаў, не дапісаных і не напісаных. Тут манахромныя літары прымяраюць стракатую глянцавую вопратку, тут словы сыходзяць у стыль, тут стыль знаходзіць мову. Хаця рэч зусім не ў прадмове, на яе зважалі хіба адно потым, бо кожны чытач, глядач адразу кідаўся разглядаць выявы.
Як і на традыцыйным насценным календары, тут было 12 базавых старонак з выдатнымі фотаздымкамі Андрэя Шчукіна і Дзяніса Нядзелькі, і на кожным з іх пазіраваў цалкам аголены беларускі літаратар у творча адметным антуражы. Для ўсё яшчэ цнатлівай беларускай культуры гэта быў шок. Бо хаця да календароў з рызыкоўна аголенымі дзяўчатамі ўжо патроху звыкліся, але каб зусім голыя мужчыны, ды яшчэ літаратары, ды яшчэ неабыякія, як тут не пералякацца? Між іншым, я таксама ў той голы партызан патрапіў, толькі адно на вокладку. І маёй галізны амаль не было бачна, паколькі я быў густа заслонены выдрукаваным уласным мемам «Мяне няма, мяне няма, мяне няма». Міналі гады, і далёка не ўсе перамены ў часе былі налепшыя для выдання. Да 10-х угодкаў часопіса «Партызан» Тацяна Арцімовіч прапанавала мне паразважаць пра мінулае і будучае часопіса, ды абгрунтавала свой выбар наступнай канатацыяй. Беларускі філосаф Валянціна Кудовіч адзін з тых, хто падтрымаў партызанскі выклік, а ягоная тэорыя адсутнасці на доўгія гады сталася адной з асноўных фундаментальных ідэяў філасофіі партызана. Гаворка з Тацянай задоўжылася на 2 разложыстыя паласы выдання, таму я згадаю ўсяго адзін фрагмент. Спадар Валянцін, прамінулі гады, з'явіліся новыя культурніцкія ініцыятывы, нават іншыя мастацкія тактыкі, перадусім маю на ўвазе арт-актывізм. Ці можна сказаць, што партызанская стратэгія страчвае сваю актуальнасць? Некалі ў Беларусі быў папулярны анекдот. Праз доўгі час пасля вайны крадзецца партызан да вёскі і, пабачыўшы на выгане бабулю, сцярожка пытаецца: «Бабця, немцы ў вёсцы ёсць?» Мой любімы партызан можа напаткаць падобны анекдатычны лёс, таму ён мусіць як хутчэй усвядоміць, што тая вайна, якую ён сам сабе абраў па Сартру, ужо скончылася. Калі год 10 таму часопіс «Партызан» актуалізаваў мастацкую партызанку ў якасці мадэльнага праекта, дык найперш мелася на ўвазе партызанка як выратавальная пазіцыя для нацыянальнага беларускага мастацтва ў сітуацыі ягонага астракізму дзяржаўным дыскурсам. Тады было вельмі істотна стварыць паляну дзеля вольнай, незалежнай ад палітычных дамінацыяў і закананізаваных эстэтычных тэндэнцый творчасці. Ідэалагема партызана вельмі добра пасавала такой разнапланавай пазіцыі. Гэта быў сыход мастацтва з агульнага, найперш прыўладнага мейнстрыму ў актыўныя хованкі ад яго, у хованкі як супраціў і праз супраціў. Тая пазіцыя была надзвычай плённай і запатрабаванай. На тую пару мы яшчэ не звыкліся з палітычным барбарствам і жорсткай дэтэрмінацыяй мастацтва стасоўна прыхамацяў улады. Ці хутчэй, у нас тады яшчэ было дастаткова энергіі супраціву і нават веры ў перамогу. Хаця хто не ведае, што партызан апрыорі разлучаны з перамогай як канчатковым вынікам. Цалкам магчыма, што партызан ужо і выканаў сваю адметную ролю як у творчым лёсе Артура Клінава, так і ў фармаванні актуальнага дыскурсу беларускага мастацтва. Толькі я б не спяшаўся ставіць на ім крыж, бо, як мне ўяўляецца, ён не памёр, а ўсяго толькі схаваўся недзе ў гушчарах пушчы ў чаканні новай вайны. Маладыя класікі маладой беларускай літаратуры на пачатку 20-го стагоддзя не стамляліся ў сваёй аптымістычнай веры паўтараць «Загляне сонца і ў наша ваконца». Што і натуральна, з сонцам у нас адвечная праблема, бо туманоў і дажджоў на Беларусі болей, чым у слыннай непагаддзю Брытаніі. І тут з нечаканасцю сапраўднага партызана Артур друкуе кнігу «Мінск, горад сонца». Апазіцыйны народ у момант пералякаўся і схаваўся за абстаўленымі каўнярамі, бо здавён лічылася, што мы як выклятыя богам. Дык скуль тады сонца, ды яшчэ з вялікай літары.
Дарэчы, я неабачліва прамінуў згадаць раней, што Артур паводле адукацыйнай прафесіі архітэктар, і кажучы пра сонечны Мінск, ён казаў як прафесіянал. Потым Артур неаднойчы будзе тлумачыць, што перахопленая ў італьянскага філосафа Тамаза Кампанелы «Героя маёй маладосці» назва кнігі – гэта не метафора, а паэтычнае імя яго глобальнага архітэктурнага праекта. Вось адно з ягоных тлумачэнняў. Мне не вельмі падабаецца вызначэнне «сталінскі ампір», бо яно адразу адсылае да негатыўных канатацый. Да таго ж гэты стыль панаваў у тыя часы паўсюль у Савецкім Саюзе, але нідзе ён не рэалізаваў сябе праектам цэльнага горада, ідэальнага горада, акрамя як у Мінску. Таму горад сонца самадастатковы асобны феномен у межах гэтага стылю, і называць яго трэба менавіта так. А межы ягоныя досыць канкрэтныя. З захаду ён пачынаецца ад плошчы Незалежнасці і цягнецца да парку чалюскінцаў на ўсходзе. З поўдня ягоная мяжа праходзіць па вуліцах Ульянаўскай, Першамайскай, Берасцянскай, з поўначы па вуліцах Богдановича, Куйбышева, Машэрава, Коласа. Гэта насамрэч вялікая тэрыторыя, таму мы і называем яе горадам, не проста ансамблем ці комплексам. Апроч гэтага, на памежжы горада сонца мы маем так званыя шэрыя пераходныя зоны, дзе ёсць ягоныя асобныя фрагменты і ансамблі. Самая каштоўная частка, якая, напэўна, мусіць стаць элементам запаведніка, цягнецца ад плошчы Незалежнасці да плошчы Якуба Коласа. А далей Артур распавядае пра мноства новых праектаў, якімі будзе вабіць сонечны горад як беларусаў, так і замежных турыстаў з усяго свету. Зразумела, я не маю намеру іх рэкламаваць у гэтых хроніках, але адзін праект не магу абмінуць згадкай. Артур дэкларуе: да горада сонца вельмі пасаваў бы музей камунізму. Горад сонца – гэта помнік вялікай камуністычнай утопіі. Калі я кажу пра музей камунізму, я маю на ўвазе вялікую кампазіцыю, якая распавядала б не столькі пра рэалізацыю камуністычнай ідэі ў Савецкім Саюзе, але і пра саму ідэю, пра яе эвалюцыю ад часоў першых утапістаў Томаса Мора і Тамаза Кампанелы. Пра тое, як яна развівалася праз стагоддзі ў Нямецчыне, Францыі і іншых краінах Еўропы, пра вялікі сацыяльны эксперымент, які адбыўся тут. Што і казаць, ідэя горада сонца ў тагачаснай Беларусі была не менш утапічнай, чым сама ідэя камунізму. І хаця она атрымала не толькі розгалас, але апынулася сугучнай глобальным праектам некаторых іншых беларускіх архітэктараў, прыкладам Уладзіміра Папругі, шансаў на яе рэалізацыю не было аніякіх. І сам Артур Клінаў выдатна тлумачыць прычыну ў адным са сваіх паэтычных абразкоў. Горад сонца ўнутры нас, вайна ў нашых мазгох, барбары – гэта мы. Час абвесціць мір, тэрыторыю вайны тэрыторыяй міру. Час абжываць гэту зямлю, злезці з каня, згрузіць з падводаў будзёныя рэчы і збудаваць дом, свой дом. Але не на месцы таго, што ўжо стаіць, а побач і пачаць жыць у гэтым доме. І каб побач стаяў іншы дом, за ім наступны, за ім яшчэ і яшчэ. І каб разам яны ўтваралі горад, наш горад. І калі прыйдуць барбары, ассірыйцы, марсіяне-інвестары, каб знесці яго, бараніць свой дом, бараніць свой горад. Горад сонца внутры нас, горад сонца – гэта мы. З горадам сонца пакуль у Артура нічога не атрымалася, але наўзамен атрымалася рэалізаваць іншы мегапраект, які цяпер усе пазнаюць паводле аднаго слова – Каптаруны. Каптаруны – гэта фантастычна дзіўная вёска, што знаходзіцца ў 9 кіламетрах ад вядомага мястэчка Лынтупы і ў некалькіх сотнях метраў ад мяжы з Літвой. Вёска фармавалася на скрыжаванні 4 культураў – беларускай, літоўскай, польскай і габрэйскай. У ваколіцах шмат паганскіх капішчаў.
Дзеянне знакамітай навелы Праспера Меріме «Локіс» «Мядзведзь-перавертень» адбывалася менавіта тут. Дарэчы, у гэтыя дні Артур Клінаў канцуе раман «Локісаў», які неўпрыкметна следуе за думу Меріме. Вёска Каптаруны, што раней належала да віленскага краю, заўважна розніца ад звычайнай беларускай вёскі, найперш вялікімі дамамі з высокай столлю і 2 печкамі. А яшчэ вялізнымі прысядзібнымі надзеламі, памерамі ў гектар, а то і болей, у нас на захадзе Беларусі тады дазвалялася толькі 18 сотак. Яшчэ тут дзівіць адсутнасць хваёвых дрэваў, на пагорках і ў балацінах адно магутныя дубы, клёны, ліпы, вербы. І цішыня, ні рыку кароваў, ні брэху сабак, ні звону цынкавых вёдзер. Рэч у тым, што як паўстала мяжа з Літвой, вёска апынулася ў глухім цывілізацыйным закутку, без рэйсавых аўтобусаў, без тэлефонаў і нават мабільнай сувязі і гэтак далей і да таго падобнага. Адно раз на тыдзень сюды наведваецца аўталаўка. Натуральна, неўпрыкмет людзі раз'ехаліся хто куды, распрадаўшы за смешныя грошы свае шыкоўныя дамы. Чаму я так падрабязна апісваю якуюсьці забытую беларускую вёсачку, а таму, што як толькі мяне сюды прывезлі ўпершыню, я адразу быў ёю зачараваны, бо пачуў тут нейкую неверагодна глыбокую містычную цішу, хіба нават моўчу. І з таго часу прыязджаю сюды, як у вячысты храм, дзе вякамі рэй вядуць паганскія святары. Прыязджаю, каб паслухаць, як маўчаць тут нашыя забытыя тысячагоддзі. Таму няма нічога дзіўнага, што Артур называе Каптаруны беларускай Шамбалой. Наколькі я зразумеў з аповедаў новых пасяленцаў, першымі Каптаруны і блізкія да іх вёсачкі, закінутыя, адкрылі мінскія зялёныя. Потым цэлы маёнтак выкупіла ў народнага мастака Літвы слынная праваабаронца Алена Танкачова. Здаецца, побач з ёй ужо быў знаны архітэктар Андрэй Каравянскі, які вырашыў адрэстаўраваць тут дом з часоў паўстання 1863 года. Неўзабаве паміж Аленай і Артурам набылі сабе дом выдавец Ігар Логвінаў з жонкай, доктарам філасофіі Таццянай Шчытцовай. Але ўжо ж, напэўна, рэвалюцыйную ролю ў лёсе Каптарунаў адыграў менавіта Артур Клінаў. Яшчэ не паспеўшы добра асвойтацца ў вёсцы, ён зрабіў перапіс усіх навакольных дамоў, выстаўленых на продаж. На пытанне, навошта яму гэта патрэбна, з лёгкай усмешкай адказваў: «Тут будзе рэспубліка Каптаруны». Народ моцна весяліўся з такіх словаў, пачынаў абмяркоўваць канстытуцыю новай рэспублікі ды шмат чаго яшчэ, толькі ніхто і думаць не думаў, быццам Артур мае на ўвеце нешта ўсур'ёз. Я таксама патрапіў пад агітацыйную кампанію першых перасяленцаў «Далучайся», але не меў і самых малых грошай. Тады колькі піянераў вырашыла скінуцца хаўрусам на нейкую хацінку мне за $300-500. Аднак да Мінска без машыны не набегаешся, лічы 200 кіламетраў дарогі ў адсутнасці грамадскага транспарту. Досыць хутка высветлілася, што Артур умее не толькі мроіць сонечны горад і маляваць на паперы дзіўны свет, у яго былі залатыя рукі і неверагоднае працалюбства. Ён надбудаваў над домам другі паверх з верандай, а ў асобнай будыніне майстроўню, баню і карчму. Да таго ж выкапаў азярцо на ўскрайку разложыстага панадворка. Аднак самае галоўнае, ён перарабіў занядбаную даміну насупраць свайго падворка ў шыкоўны двухпавярховы гасцявы дом з усімі цывілізацыйнымі прыбамбасамі, бібліятэкай і мастацкімі карцінамі. Дарэчы, гэта яшчэ не ўсё. Сам я пакуль не бачыў, толькі чуў, што Артур для жонкі рэжысёра будуе невялікі тэатр, дзе будзе нават галёрка, хутка пабачу. Цяпер я перакананы, што горад сонца не паэтычная мроя. Артур, напэўна, рэалізаваў бы свой праект, каб жыў у іншым часе і пры іншай уладзе, а яшчэ лепей, каб сам меў гэтую ўладу. Зрэшты, як кажуць рускія, праехалі.
Я не ведаю, як гэта сталася, толькі ўжо даўно Артур адмовіўся ад палітычнай канстанты, што да лёсу каптарунаў. Магчыма, тут сказаўся культуралагічны ўплыў яго таленавітай жонкі Тані Арцімовіч. Цяпер каптаруны арт-вёска, дзе ўжо не адзін год запар ладзяцца міжнародныя літаратурныя фестывалі, культуралагічныя форумы, выставы, кінатрэнінгі і гэтак далей. Між іншым, пакуль я пісаў гэтыя радкі, у паштовай скрыні мяне ўжо чакала запрашэнне на сёлетні 4-й міжнародны форум у каптарунах «Міжмор'е літаратур. Востраў, які ёсць». Постскрыптум. Часам Артур Клінаў нагадвае мне таямнічага масона з прыгодніцкага рамана. Негаваркі, абмінае тусоўкі, усе ягоныя праекты скіраваныя не на хцівую карысць, а дзеля праўдзівай выгады абнаўлення грамадства з кодэкса масонаў. Сапраўдны вольны муляр, у якога пад рукамі заўсёды цыркуль, кельма і малаток з зубілам. Цікава, як гэтымі мазолістымі рукамі ён упраўляецца яшчэ і з далікатнай асадкай, калі піша свае кнігі. На адной з прэзентацый чарговай кнігі Алеся Аркуша, Алеся Козіка, я надаў яму ў сваім выступе ганаровае імяно «Князь правінцыі». Не ўпэўнены, што амбітны апрыорі Алесь быў ад яго ў захапленні, але журналістам яно спадабалася, і яны яго трохі растыражавалі ў некалькіх выданнях. Мне яно таксама спадабалася, толькі тлумачэнне будзе пазней. Да самага апошняга часу свет быў уладкаваны гэткім чынам, што кожны здольны і амбітны чалавек, каб рэалізаваць сябе ў маштабе ўсіх сваіх магчымасцяў, мусіў перабірацца ў сталіцу, калі ён там не нарадзіўся. Справа ў тым, што сталіца была адзіным месцам, якое разам схоплівала ўсе рэгіянальныя прасторы, бо паводле азначэння валодала механізмам трансляцыі ідэяў і падзеяў на ўвесь ёй падлеглы абсяг. З гэтага і здзяйсненні таленавітага чалавека толькі праз сталіцу маглі набыць універсальны маштаб. Можа, і не зусім да месца, але згадаю, па-за мінулыя геапалітычныя трагедыі Беларусі і беларусаў, крэваў, ліцвінаў, русінаў якраз і паходзілі з таго, што прастора іх бытавання не была ўцэнтраваная і з гэтага структураваная вялікай сталіцай. Не ў пару занядужыў Полацак, не акрыяў у сапраўдную моц Наваградак, зашылася ў перыферыйнае памежжа адносна ўсёй паліэтнічнай прасторы Вільня. Колькі змаглі, супольна ўзялі на сябе функцыю калектыўнай сталіцы розныя мястэчкі і гарады, але іх магчымасцяў было замала, каб нават усім разам арганізаваць і захаваць гэтую прастору як цэлае. Найноўшая сітуацыя адкрытай ва ўсе бакі прасторы радыкальным чынам перайначыла праблему. Сёння цэнтр не толькі пэўнага рэгіёна, а і ўсяго свету знаходзіцца там, дзе ёсць месца для тэлевізара са спадарожнікавай антэнай і камп'ютара, злучанага з інтэрнэтам. Вось чаму, калі з ініцыятывы ды арганізацыйнага імпэту найперш Алеся Аркуша паўстала таварыства вольных літаратараў, аснову якога склалі таленавітыя літаратары з розных перыферыйных прастораў Беларусі, дык асабіста я быў надзвычай усцешаны гэтай вандэяй, вектар інтэлектуальна-эстэтычнага руху якой быў скіраваны супраць Мінска як латэнтна-рэпрэсіўнай дамінанты ўсяго правінцыйнага дыскурсу. Што праўда, на фармальным узроўні літарацкі бунт беларускай правінцыі на пачатку быў скіраваны супраць саюза пісьменнікаў і дэперсаналізаванай камандна-адміністратыўнай сістэмы, якую Мінск трансляваў на ўсю падлеглую яму прастору. Але трохі пазней ужо адкрыта было сфармулявана тое асноўнае, што неўпрыкмет прысутнічала заўсёды, хаця на штандарах рэгіянальных апазіцыянераў і не пазначалася. У гэтым сэнсе тэкст «Рэгіяналы пакідаюць сталіцу» можна лічыць самым яркім і найбольш канцэптуальным маніфестам Алеся Аркуша.
Рэгіяналы стаміліся глядзець у рот сталічным культурніцкім элітам і чакаць з цэнтру дапамогі інструктажу да дзеяння. Ні таго, ні гэтага Мінск ужо даць не здольны. Загнаныя ў кут, абяскроўленыя ў змаганнях за лусту хлеба, сталічныя эліты па завядзёнцы спрабуюць дэманстраваць сваю былую значнасць, але далей рытарычнай траскатні і маралізатарскіх павучанняў справа не ідзе. Трохі пазней я паводле гэтай падзеі пісаў: з майго гледзішча ідэя рэгіяналізацыі – гэта шчаслівая ідэя, бо мае рэальную перспектыву, паколькі супадае з той структурнай пераарганізацыяй свету, якая адбываецца з погляду на сітуацыю камунікатыўна адкрытай ва ўсе бакі прасторы, дзе ўжо губляюць хоць які ўцямны сэнс такія элементы топасу, як цэнтр, перыферыя, мяжа, маргінальнасць. І таму для гэтай ідэі неістотна, як доўга будзе існаваць таварыства вольных літаратараў і ці хутка ў Алеся Аркуша ў мностве з'явяцца паслядоўнікі, кожны з якіх стане выбудоўваць сталіцу сусвету на тэрыторыі самога сябе. Неістотна, бо гэтак усё роўна будзе, і гісторыя персанальнага бунту Алеся Аркуша толькі адно, але досыць яскравае сведчанне на карысць рэальнасці гэтай татальнай перамены. Да сённяшняй крытыкі уласнай таго даўняга прагнозу я яшчэ звярнуся напрыканцы гаворкі, а пакуль пра канкрэтныя справы бунтоўнага князя правінцыі. Алесь нарадзіўся ў Жодзіне, скончыў інстытут народнай гаспадаркі ў Мінску, пабраўся шлюбам з таленавітай мастачкай і дызайнерам Таццянай Козік. Атабарыўся жыць у Полацку і нават напісаў тэкст для афіцыйнага гімна горада. Больш за тое, ён раз-пораз весела прагаворваў, што Полацку было б варта вярнуць статус сталіцы, які горад меў на першапачатку беларускай дзяржаўнасці. На карысць яго версіі сведчылі прозвішчы Уладзіміра Арлова, Лявона Баршчэўскага, Сержука Сокалава-Воюша, Вінцэся Мудрова ды іншых, што былі выгадаваныя Полацкам і ў сучасным нацыянальным руху адыгрывалі заўважную ролю. Жарты жартамі, але цалкам магчыма, што вялікая гістарычная спадчына горада нейкім чынам спрыяла мноству самых розных актуальных літаратурных ды ўвогуле культурніцкіх імпрэзаў, не абмінаючы навуковыя канферэнцыі, што тады ладзіла ТВЛ у Полацку, маўляў, на месца культурніцкай сталіцы наш горад можа прэтэндаваць і зараз. У гісторыі новай літаратурнай сітуацыі, што разгортвалася цягам 90-х гадоў з лішкам, імя Алеся Аркуша асацыявалася з шэрагам канцэптуальных падзеяў. Як ужо казалася, перадусім з яго ініцыятывы былі створаны таварыства вольных літаратараў, сябры рады Юрый Гуменюк, Вінцэсь Мудроў, Ігар Сідарук, Юрась Пацюпа. Выдавецтва «Полацкая ляда», літаратурны альманах «Ксеракс» беларускі, літаратурны часопіс «Калоссе», выдавец і галоўны рэдактар, бібліятэка «Калоссе», шматгадовая літаратурная прэмія «Гліняны вялес» 1993, якую я таксама калісьці меў гонар атрымаць. Дарэчы, яна і зараз працягвае вялічыць свой пантэон. На вялікі жаль, гэта бадай адзінае, што засталося ад тых векапомных падзей таварыства, якое памкнулася таксама людзьмі звацца. Мне зусім не падабаецца гэты сказ, толькі ў ім няма і каліўца кпіны, як і нічога іншага, акрамя вялікай скрухі. Бо з цягам часу не толькі ў Алеся Аркуша так склалася, незлічоная безліч прыгожых і адважных парыванняў счэзла ў святле ўжо іншых дзён. Вялікія эпохі тым і палохаюць, што на іх месца заступаюць малыя эпохі. Сёння нават ніякавата робіцца ад словаў некалі знакамітай максімы «напісанае застаецца». Якраз тут час звярнуцца да абяцанай крытыкі ўласных рэфлексій наконт жыццядайнага ўплыву татальнай глабалізацыі на лёс правінцыі. Ну так, камунікатыўна адкрытая на ўсю зямную кулю прастора аднолькава задзіночыла сталіцу з правінцыяй у тым самым інфармацыйным сеціве. І цяпер няма розніцы, дзе ты сядзіш перад маніторам, у закутку глухога хутара ці ў мегаполісе на апошнім паверсе хмарачоса.
Пагатовы кран манітора ўвесь свет для кожнага выраўняў у адзін памер. Але на гэтым усе перамены і скончыліся, цэнтры сілы, дзе былі, там і засталіся. Колькасць энергіі і энергетык, задзіночаная ў мегаканструктах, выпраменьвае такой моцы нябачнае святло, што мы, як матылі, ляцім і ляцім у той бок. Можна на нейкі час затуліцца адзінотай у правінцыі, як Андрусь Горват, але хто там паставіць спектакль па тваёй кнізе? Ва ўсе гады я меў сантымент да Алеся і, пэўна, з гэтага адчуваў крыўду за пасіянарыя. Мне заўсёды здавалася, што яго шматлікія справы застаюцца недаацэненымі ці ацэненыя неадпаведна зробленаму. Можа, гэта помста сталіцы, неяк падумалася з сумнай усмешкай. Натуральна, рэч зусім не ў сталіцы, тады ў чым? Пакуль рэфлексаваў, шукаючы адказу на ўласнае пытанне, нечакана натрапіў сярод сваіх архіваў на эсэ Алеся Аркуша «Кнульп», надрукаванае ў нашай ніве даўно, вельмі даўно, бо напісанае яно было з нагоды майго 50-годдзя, гэта значыць амаль 20 год таму. Я пачаў чытаць забытае, і мяне ў момант падхапіла хваля настальгіі. А калі вярнула ў сучаснасць, то без развагаў перадрукаваў эсэ ў кнігу. Валянцін Акудовіч не падобны да звычайнага беларускага пісьменніка. Доўгі час для мяне гэты арыгінальны творца быў загадкаю. Мне падавалася, што ён іграе ў нейкую штучную філасофскую гульню пад назваю «Мяне няма». Часам ягоныя выказванні раздражнялі, падаваліся несур'ёзнымі ці нават блюзнерскімі, і толькі нядаўна я зразумеў, што Акудовіч – класічны беларускі пострамантык. Заўважце, ён шукае адказы на традыцыйныя пытанні пра наканаванне і прызначэнне чалавека, пра гуманізм, пра лёс нацыянальнай культуры, пра жыццё і смерць, пра грэх, новыя адказы, адпаведныя новаму часу. Ягоны песімізм ад пачуцця адзіноты, якое абвастрылася напрыканцы стагоддзя і новым выпрабаваннем завярэдзіла душу чалавеку. Кожны побач прыкрае недарэчнасць. Пра гэта добра пісаў Герман Гесе ў аповесці «Кнульп» яшчэ ў 1915 годзе. У кожнага чалавека свая душа, ёй немагчыма зліцца ні з якай іншай. Двое могуць сустрэць адзін аднаго, сказаць адзін аднаму і быць побач, але душы іх, як дзве кветкі, што выраслі паасобна, кожная са свайго кораня, яны не здольныя зблізіцца. Кнульп – чалавек, які ўпарта адмаўляецца заняць сваё месца ў разважлівым свеце ашчадных гаспадароў, Сяргей Аверынцаў. Ён складаў цудоўныя вершы, але ніколі іх не занатоўваў, меў сотні сяброў, але не жадаў іх абцяжарваць, меў безліч шансаў зрабіць кар'еру і ўладкавацца ў жыцці, але ўпарта выбіраў дарогу. Вандраваў ад гарадка, спяваў песні, жартаваў, разважаў пра жыццё і чалавечае прызнанне. Перад смерцю Господ паведаміў Кнульпу, прынамсі так таму прытрызнілася, што ў імя маё ты вандраваў і абуджаў у аселых людзях трывожную тугу па свабодзе. Акудовіч не верыць у Бога, пра што неаднойчы пісьмова прызнаваўся, але ён усё адно трошкі кнульп, ён імкнецца выбавіць чалавека з путаў агульных месцаў і аблуды традыцыі. Песімізм Валянціна Акудовіча роднасны песімізму Васіля Быкова. Чамусьці ніхто не заўважыў, што Акудовіч у сваёй праграмнай рэчы «Хто я, альбо мяне няма, не было, не будзе» руйнуе еўрапейскі экзістэнцыялізм. Ад гэтага нядаўна моднага ў Беларусі філасофскага вучэння Акудовіч не пакідае каменя на камені. Пастулаты Гайдэгера, Сартра, Камю яму падаюцца бясплоднымі, бо каму яны адрасаваныя? Недарэчна пытацца пра таго, каго няма, хто ён. Трэба пакінуць гэтую вярэду назаўсёды і болей не думаць пра адказ на пытанне «Хто я?», а думаць пра іншае пытанне. І яшчэ рэфрэн як прысуд.
Я, чалавек, не можа сам з сябе аб'явіцца, я, чалавек, не можа існаваць сам у сабе, я, чалавек, не можа быць сам сабой, я, чалавека, няма. Што гэта за новыя пытанні, пра якія мы мусілі б сёння думаць, а Кудовіч пакуль пра іх маўчыць? Кнульп – гэта еўрапейскі гіпі 19 стагоддзя, гэта пратэст, бунт супраць свету, гэта бясконцая дарога да недасяжнага, таму так любяць Акудовіча непрычасаныя маладыя. Кнульп – гэта еўрапейскі Сідгарта, Герман Гесе добра ведаў Азію, вывучаў будызм. Уся творчасць аўтара гульні шкляных перлаў узгадаем, што гэты раман, прысвечаны пілігрымам у краіну ўсходу, мела на сабе вялікі ўплыў усходняй філасофіі. Адмаўляючы я чалавека, ці не прадбачыць Акудовіч набліжэнне вялікай эры ўсходу? Герман Гесе з-за сваёй творчасці меў вялікія праблемы на радзіме, быў вымушаны эміграваць у Швейцарыю, а Кудовічу эміграваць няма куды. Калі я гартаю дэтэктыў ці праглядаю вестэрн, то баўлю час, калі чытаю Парменіда ці Плутарха, то пражываю жыццё. Так і з сучаснікамі. Міхал анімпадыстаў быў з тых, з кім я не бавіў, а менавіта пражываў жыццё. І калі апынаўся побач з ім, і калі сам-насам слухаў ягоныя песні, чытаў шыкоўныя эсэ ці проста думаў пра Міхала. Між іншым, гэтае жыццядайнае судакрананне заўсёды было нязмушаным і нідзе не вытыркалася, таму я нават не заўважыў, што з гадамі ў маім пражыванні жыцця Міхала рабілася ўсё болей і болей, болей, чым каго яшчэ. А можа, проста не паспеў заўважыць, бо нечакана раннім ранкам зазваніў тэлефон. У той момант я абрынуўся за Міхалам у прадонне ягонай адсутнасці і падаў у тое прадонне так доўга, што з глыбіні гэтага падзення нарэшце зразумеў увесь маштаб Міхала як асобы. Міхал быў вялікім. Спачатку была краіна свая. Ніколі раней такога не было, а тут яна здарылася. І тады з'явіліся мы з Міхалам. У апошнім сказе вельмі істотны займеннік «мы», бо паасобку мы нарадзіліся, калі краіны яшчэ не было. І каб яна не здарылася, то мы б і засталіся кожны без другога. Найперш пра гэта я згадаў, усхапіўшыся дзеля ўспамінаў пра Міхала. Нашыя вочы заўсёды глядзелі ў адзін той самы бок і адразу сустракаліся поглядамі там, дзе была яна, наша краіна. Неяк на прэзентацыі маёй кнігі «Код адсутнасці» мяне запыталі: «Дык аб чым яна, калі ў некалькіх словах?» Пра што б я не пісаў, і не толькі пра літаратуру, культуру, палітыку, а нават пра метафізіку ці фундаментальную анталогію быцця, я заўсёды пішу пра Беларусь. Цалкам тое ж было з Міхалам, ён таксама інакш проста не мог, нават калі ўглядаўся ў далёкія эпохі і чужыя прасторы. Няма сумневу, што менавіта з гэтай утойнай лучвы мне было утульна з ім і ў рэале побач, і ў ягоных песнях, тэкстах, выставах. Да таго ж кожным разам гэта была не проста утульнасць, а радасная утульнасць, не пазбаўленая сяброўскай пяшчоты. Сярод усяго адметнага, што стварыў Міхал у прозе, асабіста мне найбольш даспадобы ягоныя эсэ, якія ён 2 сезоны друкаваў на сайце Будзьма. Агулам гэты цыкл меў назву «Простыя рэчы», і там сапраўды вялося пра самыя звычайныя рэчы: жытло, дрэвы, места, зіма, базар, ровар, сала. Усяго назбіралася болей як 20 эсэ, і кожнае паасобку выклікала ў мяне хвалю эўрыстычнай насалоды, бо сам такое ніколі не змог бы напісаць. Калі хто яшчэ не абазнаны ў гэтых шэдэўрах, то раю абазнацца, бо толькі тут уся поўніца Міхала, як вонкавая, так і нутраная, з усёй яго эмацыйнай прыгажосцю.
Больш за тое, праз гэтыя тэксты вы зразумееце Міхала як адметнага філосафа з вельмі рэдкім тыпам мыслення, скіраванага на праблемы фундаментальнай анталогіі. І хай вас не засмучае той факт, што Міхал амаль не карыстаецца мудрагелістым філасофскім слоўнікам як такім. І слушна робіць, паколькі насамрэч быційная асновіць трымаецца простымі словамі, простымі рэчамі. Між іншым, звычаёвая мова ніяк не зашкодзіла яго фундаментальнай эсеістыцы патрапіць у анталогію беларускага мыслення «Код прысутнасці 2000-2015». Далей я хачу пазнаёміць вас з некалькімі эсэ, дадаўшы да іх трохі ўласных рэфлексій ды зацімак. Натуральна, я не маю намеру перадрукоўваць абраныя эсэ цалкам. Гэта будуць ці мае кароткія канспекты, ці асобныя фрагменты з уласных рэфлексій. Але пачну з тэксту, схопленага не анталагічнай праблематыкай, а экзістэнцыйнай. Называецца ён «Гонар і годнасць». Я вагаўся, ці пісаць пра гэта ўвогуле. Па-першае, таму што гэта не надта адпавядае тэме простыя рэчы. Па-другое, таму што маю вялікі сумнеў адносна таго, ці будзе гэта ўвогуле нехта чытаць. Гонар і годнасць сёння не ў трэндзе. Мяне зацікавіў адзін фільм, і я націснуў на плэй. Чорна-белая стужка, прафесар, падобны да Альберта Эйнштэйна, выступае перад нейкай вялікай аўдыторыяй. Ён пачынае выступ з наступных словаў. Абражаны чалавек жыць не можа, ён павінен альбо змыць абразу крывёю, альбо памерці. З пункту гледжання права, думка, агучаная прафесарам, ёсць заклікам да самасуду і забойства, то бок злачынствам. Нават з пункту гледжання звычаёвага права гэта анахранізм і дзікунства, а гучыць годна і прыгожа, нават шляхетна. Годнасць універсальны панятак, хаця ягоныя сэнсы ў розных культурах і нават субкультурах розныя. Выраз абраза годнасці здаўна фігуруе ў прававых актах, але дэфініцыі годнасці там няма. Уяўленне пра годнасць базуецца на звычаёвым праве, абапіраецца на культурную традыцыю і заўсёды ёсць прадуктам калектыўнага светапогляду. Гонар, наадварот, суб'ектыўнае бачанне ўласнай годнасці. Тут варта прыгадаць яшчэ адно адрозненне гонару ад годнасці. Гонар не даецца проста так, яго трэба абараняць, сплачваць вызначаную цану. І тады ўзнікае галоўны канфлікт, мадэль, якая была прыкладам годных паводзінаў цягам тысячагоддзяў і вынікае з самой прыроды чалавека, супярэчыць пазнейшай максіме «не забі». Цень ваяра ўнутры мяне, калі ён там ёсць, то гэта не найгоршая мая частка, пагаджаецца з першым, а цень хрысціяніна яму пярэчыць. Я пагаджаюся з апошнім, а захапляюся першым. Наша цяперашняя беларуская культура прарасла ў тым ліку з культуры шляхецкай, у якой гонар, менавіта гонар, не годнасць, быў асабліва шанаваны. Шляхціц атрымліваў шляхецкую годнасць ад нараджэння, а гонар, натуральна таксама шляхецкі, мусіў усё сваё жыццё пацвярджаць і, калі трэба, бараніць. Рабіў ён гэта і з дапамогай шаблі і абапіраючыся на развітую судовую сістэму. Прынцып свабоды слова – гэта, безумоўна, вельмі важна, мы гэта ведаем, але не будзем забывацца, што гэта адно прынцып карыстання інструментам, то бок словам. Слова – гэта толькі інструмент, важна тое, што будзе ім сказана. Права на годнасць для мяне адназначна важнейшае за права на свабоду слова. Мой бацька сялянскага роду неяк сказаў, сорам вочы не выесць, а іншым разам як бы патлумачыў ранейшае, не лезь жаба туды, дзе коней куюць. Пазней, значна пазней, праз гэтыя два прыслоўі я зразумеў усю жыццядайнасць філасофіі простага чалавека. Каб выжыць самому і выгадаваць дзяцей, трэба забыцца на годнасць, а тым болей на гонар. Хай гэтым выхваляюцца шляхцюкі, а ў нас ёсць больш сур'ёзная справа – праз вечнасць трымаць жыццё чалавечае як такое. Я і па сёння пэўны ў слушнасці гэтай анталагічнай тэзы,
Аднак экзістэнцыйна сітуацыя для мяне была больш складанай, паколькі акрамя бацькі я меў яшчэ маці, і хаця яна таксама нарадзілася ў беларускай вёсцы, але ёсць даволі падставаў лічыць, што яе продкі, кардашы, паходзілі з вугорскай вайсковай шляхты, якую прыхапіў з сабой Стэфан Баторы, калі прыйшоў на гарадзеншчыну з уласным войскам, і дзе яна, тая шляхта, тут засталася да веку. Я зусім не пэўны наконт уласнай шляхетнай спадчыны паводле кудзелі, а вось шляхетнасць Міхала для мяне несумнеўная. Я яе адчуваў задоўга да таго, як прачытаў эсэ «Гонар і годнасць», і ці не гены маёй маці прычыніліся да майго ўмельства захапляцца кожным высакародным чынам, сябра. Згадаю толькі адзін прыклад, які, як мне здаецца, сведчыць пра глыбіню яго пачуцця гонару. Калісьці даўно, ужо вельмі даўно, адзін з блізкіх нашых знаёмцаў зрабіў ганебны ўчынак, і мы ўсе перасталі з ім знацца. Аднак праміналі гады, і многія з нас пакрысе сталі забывацца на былое і нават пачалі рукацца з тым чалавекам. Але толькі не Міхал, магчыма, ён нават змыў бы абразу крывёю, каб гэта была яго персанальная абраза, а так адно скарыстаўся правам на годнасць. Запытайце мяне, што такое Міхал, і я вам адкажу. Міхал – гэта гонар і годнасць, прынамсі найперш. Выпадкова перастракаемся з Міхалам, і ён адразу прапануе: «Валянцін, прыгадайце ўсе творы беларускай літаратуры пра зіму». Калі мяне так схапіць знянацку, то я і сваё прозвішча не адразу згадаю, што тут казаць пра літаратуру. Прашу час падумаць, час ідзе, а нічога не прыдумляецца. Ну так, раздзел з новай зямлі, завея за сценамі маёнтка шляхціца завальні, некалькі школьных вершыкаў, а далей нічога, хоць крыкам крычы. А колькі той зімы, кажу з адчаем, і абодва рагочым з самай аптымістычнай беларускай прымаўкі. Эсэ «Зіма» патрапіла ў гэты падбор таму, што ў ім нязмушанае мысленне Міхала проста-такі чаруе сваёй эўрыстыкай. Колькі ў нас кніг і паасобных даследаванняў літаратуры ды мастацтва, як дрэва ў лесе. Толькі ніхто з той безлічы даследчыкаў ні разу не здзівіўся, а чаму гэта ні ў літаратурным тэксце, ні на палотнах мастакоў да найноўшага часу, лічы, ніколі не было беларускай зімы, а Міхал здзівіўся. Мы не надта любім нашу зіму, але ставімся да яе цярпліва, з няпэўным, а таму схаваным за іроніяй аптымізмам. Колькі той зімы! Між тым, у геаграфіі Аркадзя Смоліча, Вільня, 1923 год, чытаем: 3-4месячная зіма з трывалым і багатым снегавым пакрыццём, лёгкімі маразамі, невялікімі адлігамі, характэрная для блізу ўсёй Беларусі і адрознівае нашу зіму ад суворае з вострымі маразамі зімы маскоўшчыны ды ад гнілое бясснежнае польскае зімы. Выходзіць, не такая ўжо кепская у нас зіма паводле Смоліча. І рады мы сабе ўзімку давалі заўсёды, і вопратка ёсць адпаведная, і дамы цёплыя, і печкі, і дровы, і ежа. А вось каб палюбіць гэтую зіму, то не палюбілі. Святы зімовыя так, зіму не. Цяжка сказаць, чаго тут болей, калектыўнага падсвядомага нежадання ўзгадваць тое, што нясе дыскамфорт і пагрозу існаванню, ці застылай трываласці формаў традыцыйнага народнага мастацтва і шырэй культуры. Аргументам на карысць апошняга з'яўляецца тое, што зіма выпадае з земляробчага цыкла, зямля і сама прырода адпачываюць, іх часова няма. Гэта час абмежаваны прасторай чалавечага жытла, а сам чалавек ненадоўга робіцца цэнтрам і галоўным героем беларускага космасу, гаспадаром. Першы беларускі снег з'яўляецца бліжэй да сярэдзіны 19 стагоддзя на палотнах французскіх баталістаў, прысвечаных напалеонаўскай зімовай кампаніі 1812 года. У тым самым кантэксце і амаль у той самы час снег з'яўляецца на палотнах мінскага мастака Яна Дамеля.
Аднак самастойнае мастацкае гучанне беларускі зімовы краявід набывае толькі на літаграфіях француза Ля Верня. Узімку 1840 года ён вандруе праз Беларусь і робіць серыю падарожных малюнкаў. Камяніцы Мінска, Віцебска, Дуброўны патанаюць у снежнай белі, нашыя гарады і мястэчкі выглядаюць казачна, утульна і ўрачыста. Тутэйшыя мастакі пачалі ўглядацца ў зіму толькі на пачатку 20-го стагоддзя, перадусім Вітольд Бялыніцкі Беруля, які ў хрэстаматыйным зімовым сне фактычна запачаткаваў матрыцу беларускай зімы. Заснежаная зіма патанае ў сутонні, сцішаная ў колерах без рэзкіх светлаценяў. Падаецца, што Смоліч, апісваючы сваю ідэалізаваную беларускую зіму, натхняўся менавіта гэтым краявідам, такім рэалістычным і ўзнёслым адначасова. Дык ці палюбілі бы нарэшце сваю зіму? На гэтае пытанне ў мяне адказу няма. Я нарадзіўся і асталеў у мястэчку Свіслач, якое ў пару майго дзяцінства няшмат рознілася ад вёскі. Пасля надакучлівай восеньскай нуды малыя першага снегу чакалі як цуда. А потым хаты засыпала амаль да стрэхаў і дарогі таксама засыпала. Ты мог выйсці на падворак, трохі патаптацца на сцежцы ад хаты да хлява і зноў хавацца ў цяпло. Да вясны, калі прыляцяць шпакі і заселяць шпакоўню, змайстраваную рукамі бацькі. Мне вельмі любыя, празорлівыя і дакладныя словы Міхала, што зіма для беларуса – гэта час абмежаванай прасторай чалавечага жытла, а сам чалавек ненадоўга робіцца цэнтрам і галоўным героем беларускага космасу. Можа таму, што я гэта таксама моцна адчуваў. Яшчэ не было нашай з Міхалам краіны, калі я напісаў прыпавесць «Сум на тэмы вяртання». Апавядаючы пра Міхалаву зіму, я не мог не згадаць адзін фрагмент з той прыпавесці, а згадаўшы, не магу ўтрымацца, каб яго сюды не пералюстраваць. Ён трохі завялікі сам па сабе, хаця, здаецца, Міхал не быў бы супраць. Каторы дзень таўсматыя хмары наплывалі на мястэчка, каб тут апрастацца ад сцюдзёнага друзу. Гурбы снегу падымаліся на вачах і ў нейкі момант перапынілі ўсялякі рух. Нават трактары кінулі грукатаць, каб не захлынуцца снегам. Свет знерухомеў, і што ні рэч, што ні істота, усё апынулася сам-насам, як быццам ужо выспела вечнасць. Быццё страціла свой пакрыёмы змест, які раней трымаўся на повязях усяго зусім, і прысутнасць кожнага цяпер высвятлялася адно яго ўласным сэнсам. А калі ўва мне ніякага сэнсу няма? Сам у сябе запытаўся чалавек пасля доўгай дарогі. А яго, напэўна, няма, дык што можа акрэсліць мой змест? Хіба толькі вось гэтыя дзверы, гэтая лава, гэтая столь над галавой. Ці не таму чалавек выгароджвае сабе месца ў прасторы плотам, сценамі, фіранкай, што без хоць якой агароджы ён адно рухомая цень на пялёстках быцця. Чалавек глядзеў на засмечаную снегам шыбу і слухаў, як запавольваюць хаду ходзікі. Неўзабаве яны зусім спыніліся, у хаце запанавала цішыня, сэрца таксама ўтаймавалася. Гэтай хвіліны ён чакаў шмат гадоў, на яе прышласць абапіраўся, прымаючы будучыню, і вось яна настала. Свет белы ад снегу, і ён у сваёй хаце лашчыцца плячыма да выпаленай печы. У пэўным сэнсе эсэ-сцяг таксама належыць да экзістэнцыйнага дыскурсу, прынамсі так бывае заўсёды, калі чалавек успрымае сцяг эмацыйна. Разам з тым, у выпадку бел-чырвона-белага сцяга гэтае эмацыйнае латэнтна злучанае з анталагічным і злучанае надзвычай глыбока ды грунтоўна, аб чым і нагадвае Міхал. Сустваральнікам нашага сцяга стаўся архітэктар, паэт, грамадскі дзеяч Клаўдзій Душ-Душэўскі.
Гэта ён зрабіў накід бел-чырвона-белага, задаў ягоныя прапорцыі, каларыстыку і шырыню стужак, фактычна падсумаваўшы і матэрыялізаваўшы тое, што назапасілі наш геральдычны чын, літургічная традыцыя і народнае мастацтва. Чырвань на белым чэцца не абрываецца ад часоў дахрысціянскіх, праз сярэднявечча, рэнесанс, барока і рамантызм, чырвонай стужкай перацякае з ручніка на харугву, з харугвы на тарчу, штандар, сцяг. Я ўпершыню пабачыў жывыя бел-чырвона-белыя сцягі ў 1988 годзе, калі на дзяды карнікі расцірушылі натоўп ля зачыненай брамы маскоўскіх могілак, і мы пайшлі за пазняком уздоўж кальцавой дарогі на Курапаты. У нейкі момант пазняк запыніў шэсце на ўзгорку і прапанаваў усім прысесці, каб было чуваць выступоўцаў. Тады і з'явіліся два невялікія бел-чырвона-белыя сцягі. Пабачыўшы іх, я яшчэ больш напалохаўся. Гэта быў мой першы публічны супраціў уладам, і нават пры сабе абурыўся, навошта лішне правакаваць карнікаў, якія нас ужо атачалі з усіх бакоў. Відаць, меў рацыю, паколькі адразу, як па сігнале, на нас абрынуліся амапаўцы, міліцыянты, а потым і вайскоўцы. От было страху, хаця і такога напалу безмернай экзальтацыі я ніколі раней не меў. Як быццам у гэты час адбыўся нейкі тэктанічны зрух, і праз глыбокія разломы ночы палілося чыстае святло. У першы год вулічнай дэмакратыі я наведаваў мітынгі, каб пачуць тое, што ў крыклівы голас ніколі раней не казалі, адно паўшэптам. Толькі мітынговыя словы на дзіва хутка зашмальцаваліся, і наступныя, лічы 2 дзесяцігоддзі, я хадзіў на шэсці толькі дзеля таго, каб цешыцца з мора бел-чырвона-белых сцягоў. Была ў іх лунанні нейкая неверагодна прыўкрасная магія, але з чаго яна бярэцца, я не мог сабе патлумачыць, а цяпер зноў пачытаем Міхала. Наш сцяг падаецца мне адным з самых прыгожых у свеце. Я разумею, што не магу быць незаангажаваным, але гэтае спалучэнне колераў аб'ектыўна працуе для акцэнтацыі аб'екта з пункту гледжання каларыстыкі, оптыкі, псіхалогіі і фізіялогіі зроку. Узнікае такі аптычны эфект, быццам сцяг сам выпраменьвае святло. Ён урачысты, пазітыўны, вітальны, чырвоны і белы колеры Христовы, таму гэта боль і пакута, перамога над смерцю і любоў. Аднак не толькі і не столькі эстэтычнымі катэгорыямі вымяраецца вартасць сцяга, перадусім яна вымяраецца нашымі перамогамі і годнымі ўчынкамі. Вымяраецца нашымі краявідамі, паданнямі і міфамі, нашым мінулым і той будучыняй, якую мы ствараем цяпер. Палітычная сітуацыя ў краіне разгортвалася такім нечаканым і, калі заўгодна, дзівосным чынам, што досыць хутка бел-чырвона-белы зрабіўся дзяржаўным сцягам. Ён упрыгожыў усе адміністрацыйныя будынкі, і ў беларускіх гарадах ды мястэчках паболела святла. Я не прамінаў вокам ніводнага з тых сцягоў, куды б ні ішоў ці не ехаў. Таму не мог не зважаць, што бальшыня нашых грамадзянаў якраз там, дзе я падымаў галаву да гары, апускае вочы долу. Яны яго не хацелі бачыць, гэта было скрушнае назіранне, бо я вельмі хутка здагадаўся, што нашае свята не іх свята. Больш за тое, бел-чырвона-белы моцна трывожыў бальшыню паспалітых, яны бачылі ў ім знак бяды. Залішне ён быў прамяністы, ганарлівы, бачны з зямлі і з нябёсаў. З такім, як прыйдзе бяда, не схавайся не толькі ў балотах, а нават і ў пушчы. На іх шчасце улада хутка перайначылася, і прамяністыя сцягі паскідалі ў бруд. Толькі далёка не ўсім гэтая перамена была ў радасць. Многіх, вельмі многіх яна абурыла, і тады пачалася вайна за сцяг, якая працягваецца па сёння. Колькі людзей праз гэтую вайну апынулася за кратамі, колькі ўмылася ўласнай крывёю. Неяк падумалася, а за чырвона-зялёны, гэта значыць цяперашні, ці адзін чалавек хаця б кропельку крыві праліў?
Ну хіба якая швачка на фабрыцы, дзе гэтыя сцягі шыюць, палец пад голку сунула. А завершыць гэтыя рэфлексіі я хацеў бы пачаткам эсэ Міхала. 15 чэрвеня року 1219 дацкія біскупы маліліся на гары Таампеа. Яны прасілі ўладара ўсявышняга дапамагчы і ўратаваць дацкае войска, якое з апошняе моцы стрымлівала атакі эстаў. Бог пачуў малітвы і проста з нябёсаў да ног дацкага караля зляцеў вялікі кавалак чырвонага палатна з белым крыжам пасярэдзіне. Пабачыўшы боскі знак, дацкія рыцары перайшлі ў наступ і разбілі войскі эстаў. Так нарадзіўся Дэнеброк, дацкі сцяг, найстарэйшы дзяржаўны сцяг на свеце з усіх, што існуюць сёння. І яшчэ два сказы з тэксту Міхала. Караля данаў звалі Вальдэмар II Пераможны. Ён быў сынам караля Вальдэмара I і Сафіі Менскай, дачкі менскага князя Валадара Глебавіча і Рыксы Баляславаўны. Далей я разгубіўся. Паводле задумы наступнае эсэ мусі быць апошнім, толькі на чым запыніцца, маючы столькі яшчэ нескарыстанага багацця. Шчыра кажучы, я б заплюшчыў вочы і выхапіў сала. Цудоўнае эсэ з весялінкай, да таго ж зусім не абстрактнае. Міхал увесь час спажываў сала, паколькі меў нейкую загану ў арганізме, якая не дазваляла яму набіраць вагу. А мяне мая лішняя вага засмучала, што зусім не замінала напоўніцу ласавацца тым салам, што Міхал купляў на камароўцы. Тут, відаць, можна згадаць і адзін вясёлы сюжэт. Неяк журналістка, канцуючы гаворку, запыталася, ці ёсць у вас мара? «Ёсць», — адказаў я, — «быць такім стромкім і такім таленавітым, як Міхал анімпадыстаў». Я пажартаваў, а яна надрукавала. Але вернемся да праблемы. Як бы мне не смакаваў тэкст пра сала, аднак завершваць ім скрушныя ўспаміны было б не да месца. Урэшце я спыніўся на эсэ «Песня» і ўжо без аніякіх сумневаў, бо забыцца на геніяльныя песенныя тэксты Міхала выглядала б неяк нават дзіўна. Тым болей, што і ўсё ягонае эсэ «Песня» прыхавана карэлюецца з персанальным лёсам самога паэта. Песня – гэта вельмі проста. Бярэш і прыдумваеш, ці, калі казаць мовай літаратурнай, пішаш. Перадусім мяне цікавяць песні, дзе словы граюць такую ж важную ролю, як і музыка, з якіх слова не выкінеш. Яшчэ болей мяне цікавіць феномен суперпесні, то бок такой песні, якая не толькі слухаецца, але і спяваецца, перакладаецца і засвойваецца іншымі культурамі. Наўрад ці хто зможа ўцямна патлумачыць, чаму здараецца так, што адна песня заходзіць у масавую свядомасць і робіцца сімвалам свайго часу, а іншая з выдатным тэкстам, музыкай і аранжыроўкай не. У гэтай адсутнасці адказу ёсць свой сэнс. У нашым рацыянальным свеце яшчэ застаюцца невытлумачальныя таямніцы, мажліва, апошнія. У працытаваным фрагменце я б найперш звярнуў увагу на два наступныя моманты, а менавіта на тое, што для Міхала словы ў песні адыгрываюць не менш значную ролю, чым музыка, і на феномен суперпесні. Як на мой розум, дык урок музыцы, амаль як і ў бардаўскім песнятворыве, словы ўвогуле значаць болей, чым мелодыя. Хай хто паспрабуе на музыку якой знакамітай песні Міхала стварыць іншы тэкст, і мы паглядзім, ці хоць што вартае з таго атрымаецца. Другі момант патрабуе больш складанай рэфлексіі. Міхал зачароўваў сваёй далікатнасцю і адначасна дзівіў сціпласцю ў тым сэнсе, што зусім не рабіў акцэнту на сваіх шэдэўрах, ні публічна, ні ў сяброўскай гамане, хаця гэта не азначае, што ён не быў амбітным фацэтам і ані не здагадваўся пра свой зорны талент.
Здагадваўся, толькі, відаць, не зусім быў пэўны ў сваіх здагадках, і таму паспрабаваў прааналізаваць тайніцу суперпесні з утойным спадзяваннем, што нешта з ягонага наробку таксама можа патрапіць у гэтую намінацыю. Міхал даволі грунтоўна апісаў біяграфіі і бунтарныя суперпесні Леанарда Коэна, Пітера Сігера, Боба Дылана. Найбольш мяне ў гэтым даследаванні весяліла тое, што ў жыццёвай ці творчай біяграфіі кожнага з іх Міхал заўважаў і акцэнтаваў беларускі след, хай часам і ледзьве прыкметны. Натуральна, Міхал не мог абмінуць увагай і айчынны песенны дыскурс. Канечне, мне вельмі хацелася напісаць і пра нашую суперпесню, якую таксама перакладаюць на іншыя мовы і спяваюць па ўсім свеце. Перабіраючы розныя варыянты, я прыгадаў народную «Гарэла сосна», якую мы спяваем разам з украінцамі. Гэта, безумоўна, геніяльны твор і выдатная публіцыстыка часоў казацкіх бунтаў. Яшчэ паланез «Развітанне з радзімай», які нядаўна займеў словы, на жаль, на стагоддзе запозна, каб зрабіцца суперпесняй на ўсіх землях Рэчы Паспалітае. І нарэшце прыгадаў «Бывайце здаровы» Адама Русака і Ісака Любана. Гэтая апошняя, перакладзеная, ідэалагічна падпраўленая і праспяваная па-руску, зрабілася візітоўкай 1/6 часткі сушы, а не так даўно вярнулася на радзіму ў сваім першапачатковым выглядзе і пачуваецца тут так, як мусіць пачувацца, то бок як дома. Мажліва, нашыя суперпесні яшчэ будуць напісаныя, мажліва, яны ўжо напісаныя і толькі чакаюць нагоды, каб прагучаць напоўніцу. Тут я запыню Міхала, каб потым не вяртацца здалёк. Некалі я ўжо казаў, што для беларускай нацыі рок-музыка 90-х была тым самым, што ў сваю пару для нямецкай нацыі оперы Вагнера. Розніца адно ў тым, што Вагнер на ўсю моц гучыць і па сёння, а нашу песню ўлада заглушыла яшчэ ў тых жа 90-х. Відаць, менавіта гэта меў на ўведзе Міхал у згаданых вышэй словах. Я цалкам згодны, і напісаныя і чакаюць, адна з такіх песень яго простыя словы. Я б нават прапанаваў зрабіць яе гімнам, толькі не гімнам дзяржавы, а ўсіх паспалітых беларусаў, якія больш за перамогі ды поспехі шануюць утульнасць быцця. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць, хіба што нічога. Можна жыць далей, дзень прыйдзе новы, дабранач паненкі, дабранач панове. Андрэй Хаданович неяк сказаў мне, што б я не рабіў, чым бы не займаўся, найперш я паэт. Хто б запярэчыў, але для мяне ён у сваім цэлым нешта значна большае за паэта. Андрэй Хаданович – падзея нашай мыследзейнай сучаснасці. Менавіта таму мае хронікі ніяк не могуць без яго абысціся. А што да паэзіі як такой, дык я пра яе шмат пісаў у надзвычай цікавым праекце украінцаў і беларусаў «Зв'язок-розрыв. Сувязь-разрыў, 2006 год». Гэта ёмісты зборнік паэтаў 12×12 з паралельнымі перакладамі на беларускую і украінскую мовы. Натуральна, завадатарам з беларускага боку быў Андрэй Хаданович. Дык вось, Андрэй запрапанаваў мне скласці прадмову да беларускага блока. Я пагадзіўся з умовай, што буду пісаць, як думаю сам, а не як пішуць звычайна. Таму вам і прапаную, запэўніў Андрэй. Не залянуюся перадрукаваць пачатак таго ў арыгінале досыць вялікага эсэ, якое раней не меў магчымасці публічна прысвяціць Андрэю Хадановичу.
Той, хто ўмее нешта рабіць, робіць, а хто нічога не ўмее, піша вершы. Суадносіны першых і другіх на нашай зямлі нескладана вылічыць, калі мы прыпомнім, што Беларусь традыцыйна называюць краінай паэтаў. Вядома, якое там жыццё ў краіне, дзе няма ні бізнесоўцаў, ні эканамістаў, ні палітыкаў, а спрэс-паэты. Але я тут не пра жыццё, а пра паэзію. Іх нават у Беларусі атаясняць робіцца ўсё больш праблематычна. Прынамсі, бізнес-план песняра пачатку 20-го стагоддзя з цэлым народам гутарку весці на пачатку веку наступнага выклікае адно сарамлівы посмех. Хаця далей не прымінем згадкай, што ў сваю пару заданне класіка было амаль рэалізаванае. Калі за камуністамі паэта прызначылі выконваць ролю атэістычнага дэміурга ўсяго секулярызаванага дыскурсу, калі толькі яму аднаму было дазволена зазіраць у катакомбы нябёсаў, дзе ў марудзе вечнасці спеляцца блакітныя эйдасы, каб пасля бадзёра апавядаць народу пра шолах моўчы. Ах, які пераменлівы наш свет, якое хісткае пад ім трывалішча! Яшчэ за нашай памяццю на галаве паэта быў лаўровы німб, а цяпер там клабук блазна. Яшчэ учора ён піў на брударшафт з уладарамі свету, а сёння ўжо пахмяляецца сярод бамжоў на сметніку культуры. Яшчэ кагадзе цараваў у дзяржаве прыгожага пісьменства, а сёння блукае інфернальнай зданню па руінах краіны, дзе ніхто не жыве. Аднак не варта лішне нурыцца. Урэшце сітуацыя паэзіі без паэта, не блытаць са смерцю аўтара, мае і пэўныя выгоды. Прыкладам, яна вызваляе паэта ад адказнасці перад грамадствам. Маўляў, калі ты на мяне не звяртаеш увагі, дык і я цябе ведаць не ведаю. І ўсё ж такі яшчэ трохі пра паэзію. Паводле часавага вымярэння паэт Андрэй Хадановіч пачынаўся з эпохі бумбамліта, але ён не хацеў нічога з ім мець агульнага, магчыма, таму што сам у сабе прадчуваў сваю эпоху. Яго паэтычны росквіт быў імклівым і святочным, таму на яго выступы спяшаліся паглядзець усхваляваныя натоўпы, як на веснавую кветень сентыментальныя японцы. Высокі, прыгожы, самаіранічны і паблажліва скептычны да хоць якой кепскасці. Вершы Андрэя трымалі замілаванне на тварах слухачоў праз усю сустрэчу. Недзе тады я пісаў, што праз паэзію Андрэя Хадановіча беларусы зноў пачалі чытаць і слухаць сваіх паэтаў. На вялікі жаль, гэты час абуджэння не здоўжыўся. Ужо досыць хутка выдавецтвы друкуюць паэтычныя кніжыцы адно за грошы саміх аўтараў, а тыя потым не ведаюць, куды гэтыя кніжыцы падзець. Бо нават на паэтычныя вечарыны прыходзіць адно нейкі тузін слухачоў, у лепшым выпадку. Хадановіч мог бы быць сінонімам дзейнага руху, каб прозвішчы сінанімізаваліся. Здавалася, што ён адначасна ўдзельнічае ці не ва ўсіх літаратурных імпрэзах не толькі краіны, але і шмат дзе па-за яе межамі. Таму зусім не выпадкова, што яшчэ даволі маладым чалавекам яго абралі старшынёй беларускага пэн-цэнтра. Імклівы час пакажа, што гэта быў прарочы выбар, калі не памыляюся з прапановай Уладзіміра Някляева. Адвеку сонны пэн з гэтай падзеі прачнуўся і працёр вочы. «Вохці мне», — сказаў пэн, — «вакол столькі справаў ды магчымасцяў, а мы спім». Андрэя перабіралі на пасаду некалькі тэрмінаў, агулам ён узначальваў пэн з 2008 па 2017 год. І гэта быў час насамрэч плённай працы. Я тут не маю намеру пераназываць увесь той наробак, усё роўна ніхто не дасць веры. Згадаю адно некалькі найбольш важкіх праектаў. Разам з саюзам пісьменнікаў пэн праз удзел польскай амбасады стварыў самую значную прэмію ў літаратурнай Беларусі імя Ежы Гідройца. А пазней прыдумаў таксама разам з саюзам вельмі сімпатычны міжнародны фестываль у гонар Міхася Стральцова «Сена на асфальце».
Да шэрагу значных падзей я б залічыў і дом творчасці ў Літве для маладых беларускіх літаратараў, а яшчэ ў тым жа звязе з Саюзам літаратурную прэмію «Дэбют» мецэнат Павал Бераговіч. Аднак рушым далей. Дзіўная ў мяне звычка цягам гэтых няспешных хронік часам перацытоўваць самога сябе, ну дык і хай сабе. Распавядаючы пра часопіс «Крыніца», я пісаў. Аднойчы ў рэдакцыі аб'явіўся тады яшчэ мала каму вядомы Андрэй Хадановіч і сказаў, што хацеў бы далучыцца да стварэння постацяў замежнікаў. І не проста выказаў жаданне, а прапанаваў і апрацаваў цэлую праграму «Бадлер, Эйц, Маларме, Паунд, Аполінер». Было б відавочным перабольшваннем казаць, што ўжо тады я прадбачыў, Андрэю наканавана быць заснавальнікам новай школы беларускага перакладу. Хаця то імпэт ды майстэрства, з якімі гэты малады хлопец падхапіўся рэалізоўваць сваю праграму, казалі пра адметныя магчымасці і неабыякі версіфікацыйны патэнцыял. Сёння пра гэта можна пачуць самых розных вуснаў, але фармальны зачын гэтай школы я схільны звязваць з беларускім калегіумам, дзе пры аддзяленні філасофія-літаратура была арганізаваная перакладніцкая майстроўня Андрэя Хадановіча, якая праіснавала досыць доўга. Цудоўна гэта апісала Марыйка Мартысевіч. У пясочніцы корпаюцца паэты, мы, перакладчыкі, акупавалі жалезную горку і упарта з'язджаем па ёй, раз-пораз балюча адбіваючы сабе азадкі. Часам азіраюся і з радасцю бачу, чарга да горкі ўсё расце. Многім рупліўцам, якія толькі ўступаюць у нашую культуру, Хадановіч проста і ясна адказаў на пытанне, навошта перакладаць. Засталіся пытанні, што і як, справа густу і тэхнікі. Дзве апошнія рэчы мы кшталцуем у перакладчыцкай майстэрні беларускага калегіуму. Мае бацькі лічаць, што занятак цягам 3 гадзінаў – гэта ненармальна. І напраўду, тое, што адбываецца падчас абмеркавання перакладаў, нармальным акадэмічным працэсам не назавеш. Але, па-мойму, гэта і ёсць школа, калі вы разумееце, пра што я. Але ж не толькі перакладчыкі зведалі жыватворны ўплыў Андрэя, цэлая генерацыя маладых паэтаў таксама глядзела на яго, як старагрэцкія падшыванцы на Аполлона. Ужо ў стылістыцы нашага тысячагоддзя тая ж Марыйка назвала Андрэя літаратурным піянер-важатым. Роля перакладчыкаў у інтэлектуальнай гісторыі беларускага часу надзвычай істотная. І зразумела, не з майго героя яна пачыналася. Я толькі да месца яшчэ раз згадаю вялікага класіка Васіля Сёмуху, неверагодна плённага Лявона Баршчэўскага, вытанчанага сібарыта Сяргея Шупу. Разам з тым, нічога падобнага да той навалы перакладной літаратуры, якую мы бачым у апошнія гады, ніколі раней не назіралася. Толькі далей я радыкальна зламаю канструкцыю аповеду, каб у колькі словаў сказаць сёе-тое аб прыватным. Прыўкрасная гісторыя маіх стасункаў з Андрэем бязладна разбэрсаная як па абшарах айчыны, так і за яе межамі. Нам здаралася спаць у адным намёце і неаднойчы плаваць у адной байдарцы, спяваць ля вогнішча пад гітару песні Хадановіча, Куджавы, Коэна, чытаць лекцыі ў беларускім калегіуме і люта змагацца ў журы прэміі «Дэбют» з Геннадзем Бураўкіным, каб пераможцам быў абраны Андрэй Адамовіч з яго хуліганіста-мудрым зборнікам вершаў «Дзень паэзіі, смерці дзень». Дарэчы, пра вандроўкі на байдарках пасля сплаву па палескай рэчцы Сцвіга у Андрэя напісаўся наступны верш. Палескі цырульнік. Сонца яму на скуры малюе зоркі і свастыкі, а ён, паслаўшы апёкі да самай яснай халеры, аказвае найвышэйшую класу мастацкай гімнастыкі, калі размотвае стужкай рулон туалетнай паперы. Плыве за вадою і зрабіўся крыху цырульнікам, бо неабачлівым рыбкам галовы стрыжэ да шыек.
Хвасты пастрыгае русалкам палескі унікум, ператвараючы іх у спартсменак паралімпіек. Воўну з аблокаў стрыжэ і сплаўляе паверхняй ракі, а рэшткі ўначы сабе цягне ў намёт пад голаў. Смак хлеба, якім ён корміць мясцовых дзяўчат з рукі, аддае сродкам ад камароў, зрынутых з неба анёлаў. Ён ведае, дзе бярозкі растуць скрозь старыя пні, нібы на голае цела мераюць фенічкі і маністы. Калі ён заходзіць мыцца ў раку, у мыльнай пене сляпні канаюць быццам замерзлыя ў горных снягох альпіністы. Гарэлку ператварае ўначы ў навальнічны сок, які цячэ лістотаю дуба ў жывым электрычным праменні, і кроплі здаюцца сухімі, як жоўты палескі пясок, быццам сябры і сяброўкі кінулі з неба па жмені. Натуральна, я і кранаць не буду тое мноства агульных выступаў на рознага фармату культурніцкіх імпрэзах. Лепш напрыканцы згадаю адну палітычную падзею. Не ведаю, як у іншых, а ў маіх стасунках з Андрэем палітыка, здаецца, увогуле не прысутнічала. Нават у звыклых на тую пару абгаворах улады пры сустрэчах. Дык вось. Вечарам пасля выбараў прэзідэнта на Кастрычніцкай плошчы сабралася цьма народу. Трохі пазней мы, запаланіўшы ўвесь праспект, рушылі на плошчу Незалежнасці. Там ужо, ускараскаўшыся на пастамент Леніну, па чарзе выступалі палітыкі, гучалі заклікі захапіць горад, правакатары пачалі штурмаваць дзверы Верховнага Савета, чорныя калоны амапаўцаў заварушыліся, трывога імкліва нарастала. І тут на пастаменце апынуўся Андрэй Хадановіч і па-беларуску заспяваў песню Яцека Качмарскага «Муры». Нягледзячы на трывогу, я пасунуўся наперад, каб лепей чуць Андрэя, і нечакана сутыкнуўся з Уладзімірам Арловым. Пайшлі бліжэй да помніка, паклікаў ён, бо пасля Хадановіча мне выступаць. Толькі Уладзімір не паспеў выканаць сваю прамову, бо муры з дубінкамі рушылі на нас, і пачалася бойня. У тую ноч было арыштавана больш як 700 чалавек, і арышты працягваліся яшчэ ў наступныя дні. Пры першай сустрэчы з Андрэем я выказаў сваё захапленне яго мужнасцю. Ён мне нічога не адказаў, толькі хіснуў галавой. А я пасля развітання здагадаўся, што, нягледзячы на ўсё наша былое, я не ведаю гэтага хлопца ў нечым самым галоўным. А можа, і не варта зазіраць у прадонне паэта, нават такога жыццядайнага. Спаць будзе спакайней, а наўзамен прапаную ўрэшту яшчэ адзін яго выдатны верш з апошняй кнігі «Школа травы». Ён мальцам на спевы бегаў штодня, ды ўночы было цікавей, калі на падворку спярша цішыня, а потым пяяў салавей. Яму падпявала вярба ля ракі, і конік фальшывіў між траў, а потым бяда, салаўя на шматкі суседскі кот разадраў. І хлопцаў душылі слёзы і гнеў, а ён ім птушку шкада, ды гляньце, ён тыдзень нічога не еў, давайце накормім кота. Бо ў іхнім двары шмат было прыбышоў, суседзяў было цэлы свет, і ўсім было добра, пакуль не пайшоў вайной на суседа сусед. І ўсім было кепска, ды скончыўся бой, і хтось запяяў салаўём. Вось вораг, што прагнуў забіць нас з табой, давай мы яго заб'ём. І ўсіх паяднаў справядлівы парыў, і помста біла хвастом. А ён ім вораг наш дом разбурыў, давайте збудуем дом. Казаў ім, калі не любіць цэлы свет, не зможаш любіць і свой двор. Жыў доўга, ды неяк на досвідку дзед пакрочыў у рай, бо памёр. Ты шмат памыляўся, сказалі яму, ды ўсё-такі жыў як след, ты варты, пакінуўшы цела турму, пяяць з намі Господу, дзед. А ён
Я для спеваў занадта стары, бо сёння на досвідку ўмёр. Ваш хор салодка фальшивіць, сябры. Давайте скасуем хор. Ад пачатку гэтая кніга мне ўяўлялася як гісторыя дойлідаў, што, закасаўшы рукавы, расцерабілі глухое ляда, каб на вызваленым месцы ўзножыць белую вежу беларускага мыслення. Такой яна і рабілася, таму маімі героямі пераважна былі тыя, хто ствараў альманахі, часопісы, энцыклапедыі, выдавецтвы, адукацыйныя праекты, дыскусійныя клубы. І для мяне не мела асаблівага значэння, што пры гэтым яны яшчэ пішуць філасофскія тэксты, прозу, паэзію, эсэ, драматургію, крытыку. Не, падманваю, я моцна цешыўся з іх творчых набыткаў, калі яны пашыралі інтэлектуальны кантэкст, толькі не аўтары самі з сябе былі ў гэтай справе загалоўным чыннікам, а стваральнікі дыскурсаў. Чытайце Мішэля Фуко. Аднак, калі з дойлідамі я ўжо збольшага ўправіўся, мне адкрылася жахлівая хіба маёй канцэпцыі. У ёй не было месца тым, хто і не збіраўся займацца дойлідствам як такім. Яны прагнулі ствараць толькі саміх сябе і бераглі адно ўласную свабоду, але пры гэтым іх творчы эгаізм для агульнай справы часам апынаўся нават больш важкім, чым высілкі тых, хто не разгінаў спіны. Я пачаў згадваць усіх гэтых збыт таленавітых лайдакоў і хутка пералякаўся. Мне яшчэ аднаго жыцця не хопіць, каб пра кожнага з іх сказаць колькі добрых словаў. Дзеля гэтага трэба мець наперадзе вечнасць, як у Бога, а я ўсяго толькі чалавек, ды яшчэ з адным вокам. Каб мацней адцеміць гэтую драматычную для мяне праблему, пачну дзеля выразнасці з гранічна эгацэнтрычнага Альгерда Бахарэвіча. Ён, як жолуд, увесь сам у самім сабе, нават калі, абсыпаўшыся з вышыні, ляжыць покатам побач з іншымі. Нейкі час Альгерд моцна сябраваў з бумбамлітам, аднак нешта мне падказвала, што ён ужо тады не хацеў ні з кім сваім талентам дзяліцца. Хаця больш істотна відаць іншае, Альгерд раней за іншых бумбамлітаўцаў вырастаў з постмадэрнай эстэтыкі ў кірунку збольшага традыцыйнай прозы. У ягоным эсэ «Акудовіч. Балота. Дыскурс» ёсць наступны фрагмент. У 90-е Акудовіч быў першы літаратар старэйшага, значна старэйшага за маё пакалення, які раптам падтрымаў бумбамліт. Тады ён ставіўся да мяне досыць скептычна, стрымана ўхваляў скандальныя вершы, друкаваў і іх, і прозу, і пры гэтым, напэўна, не чакаў занадта шмат, а я вось чакаў. Памятаю, як Акудовіч дужа ўразіўся, калі я сказаў, што буду пісаць прозу. «Вы, Альгерд, хочаце быць як Шамякін?» – пацвельваў ён. «Хачу», – рашуча адказаў я аднойчы, і Акудовіч мне паверыў. Ён падтрымаў мяне, калі я зрабіўся эсэістам, і, думаю, не прагадаў. Альгерд таксама не прагадаў. Ужо пасля першых традыцыйных аповесцяў яго заўважылі паасобку ад бумбамліта. А пасля кніжкі ніякай літасці Валянціне Г. пра Альгерда, як кажуць у літарацкіх колах, загаварылі. Тады Анатолій Вашченка, часопіс «Дзеяслоў», і прапанаваў мне напісаць пра яго. Я адгукнуўся на прапанову. Пачну, як гэта не дзіўна, з п'есы «Мізантроп». Не самая знакамітая з п'есаў Мальера, аднак мне яна найлепей запомнілася, і вось чаму. У маладыя гады я прагнуў любіць людзей, усіх. Калі заўгодна, тады гэта было першасным заданнем маёй жыццядзейнасці, якое я пэўны час нават паспяхова выконваў. Але потым са мной нешта здарылася, і людзі мне раптам абрыдзілі, усе ды разам. Я нікога не хацеў ні бачыць, ні чуць, і ўвесь час думаў, куды б мне збегчы, каб нідзе нікога. З гэтага свайго стану я добра такі жахаўся, бо ў тадышнім маім даўменні не любіць людзей агулам маглі толькі вычварэнцы.
І я, нечакана для самога сябе, апынуўся адным з іх. Натуральна, мне было гідка. На маё шчасце, якраз тады я чытаў п'есы Мальера, і сярод іх мізантроп. Галоўны герой быў адмоўным персанажам і таму не выклікаў асаблівых сімпатый, але яго бязлітасная і бліскуча аргументаваная аналітыка чалавека як апрыорі заганнай істоты, што паводле азначэння з гледзішча мізантропа не падлягае любові, мяне неверагодна ўразіла і разам з тым суцешыла, бо я ў адначасе зразумеў некалькі надзвычай істотных для сябе рэчаў. Мой стан не ёсць нейкай паталагічнай хібай, паколькі паходзіць з досыць пашыранай з'явы, якая мае нават легітымную назву мізантропія. Чалавек немагчымы як чалавек без свайго цёмнага боку, дзе прытоеныя зламыснасць, хцівасць, нянавісць, здрада, сквапнасць і яшчэ безліч усякага такога, што апрыорі не можа ахоплівацца любоўю. З чаго атрымліваецца, што любіць усяго чалавека паводле азначэння нельга, а можна любіць толькі яго светлую перспектыву. Да таго ж любіць чалавека зусім і не абавязкова, бо не на любові чалавека да чалавека трымаецца свет, любоў яго толькі ўпрыгожвае, а на адказнасці кожнага з нас і перад другім чалавекам, і перад быццём як такім. Коротко кажучы, сваім мізантропам Мальер досыць аператыўна вылечыў мяне ад мізантропіі, і надалей падобных мітрэнгаў я ўжо ніколі не меў. Перакінулася шмат год, перш чым я зноў узгадаў мізантропа ды сваё выбаўленне ад заганы чалавека любства, і гэтая згадка была зініцыяваная прозай Альгерда Бахарэвіча. Дзеля ўласнага карыстання я яе адразу пазначыў як мізантрапічную, бо апісанне чалавека ў Альгерда Бахарэвіча было такім жа бязлітасным, як і ў героя Мальера. Але паколькі панятак мізантропіі ў грамадскай свядомасці беларусаў усё яшчэ поўніцца адмоўнымі канатацыямі, дык да гэтай пары я не выкарыстоўваў яго публічна. На тое ў мяне мелася як мінімум дзве грунтоўныя прычыны. Па-першае, Альгерд Бахарэвіч глыбока сімпатычны мне як чалавек, і я не хацеў, каб які зласлівец з маіх развагаў прычапіў яму мянушку мізантроп. А па-другое, ужо з дэбюта Альгерда Бахарэвіча відавочнілася, што гэта не проста яшчэ адна кніжка, напісаная прозай, а сакральны акт нараджэння празаіка. І таму было б зусім неабачліва яшчэ кволы парастак сакральнага публічна выпрабоўваць прафанным. Да таго ж я згадаў, што лічы кожны вялікі празаік як мінімум латэнтны мізантроп. Найлепшым сведчаннем таму агульнавядомы факт, што ва ўсёй сусветнай літаратуры адмоўныя героі эстэтычна куды больш яркія і псіхалагічна больш пераканаўчыя, чым станоўчыя. Бадай, пасля аўтара апакаліпсіса самым вялікім мізантропам сярод пісьменнікаў быў Данте, з чаго мы і атрымалі геніяльнае пекла, куды ён паскідаў усіх ненавісных яму людзей. Чысцец і рай у той жа боскай камедыі няшмат чаго вартыя, раўнуючы з пеклам. І нават такія па-чалавечы сімпатычныя героі, як Дон Кіхот ці Швейк, ёсць нячым іншым, як прыхаваным здзекам Сервантеса і Гашыка з лялечна афарбаванага чалавека, якога грамадства прымушае нас любіць. Што ўжо тут казаць пра сучасную літаратуру, згадаем хаця б Мішэля Ульбека, феномен папулярнасці якога цалкам абумоўлены татальна мізантрапічнай візіяй як кожнай людзіны паасобку, так і ўсяго сусвету агулам. І яшчэ хоць трохі пра іншае. Неяк, чытаючы Ніцшэ, я зразумеў адну простую рэч. Творчасць – гэта найперш адвага. І калі я для сябе, як адну з верагодных перспектываў беларускай прозы звязваю з постаццю Альгерда Бахарэвіча, дык гэта перадусім таму, што ў Альгерда мужнае пісьмо, якое не палохаецца адваротнага, цёмнага боку чалавека.
Я аддаю належнае яго гнуткаму і пругкаму стылю, умельству натуральнай афарбоўкі псіхалагічных сітуацыяў, інтэлектуальнай насычанасці ды таму падобнаму, але ўсё гэта толькі талент. Між іншым, шмат хто лічыць, што для літаратара, акрамя таленту, болей нічога і не трэба. Так, для шараговага пісьменніка дастаткова ўсяго толькі каліўца таленту, аднак маштабныя фігуры паўстаюць на зусім іншым подзе. Ці ёсць у нашага героя маштабная перспектыва? Наперад такое ніхто, напэўна, не скажа, але тое, што мізантрапічна мужнае пісьмо Альгерда Бахарэвіча не ведае літасці ні да наратара, ні да чытача, ні да натуральна Валянціны Г, дае падставы спадзявацца на нешта большае, чым мы атрымліваем звычайна. Пакуль што самае слабае месца Альгерда Бахарэвіча – гэта, як раней любілі казаць, архітэктоніка ягоных твораў. За рэдкім выключэннем у іх разбэрсаная структура і рыхлая кампазіцыя, лакальныя фрагменты і сітуацыйныя перыпетыі дамінуюць над цэлым, а дэталь нярэдка падпарадкоўвае сваёй прыхамаці вобраз. З усяго гэтага драматургія часта заблытваецца сама ў сабе, і каб злучыць у нешта супольныя канцы і пачаткі, аўтар змушаны рабіць штучныя захады, не абумоўленыя ўнутранай логікай аповеду. Зрэшты, на ўвесь гэты структурна-фармалістычны вэрхал чытач, здаецца, не звяртае ўвагі і, магчыма, мае рацыю. Мой прагноз спраўдзіўся. Альгерд Бахарэвіч досыць хутка зрабіўся ці не самым знаным сучасным празаікам, хаця праблемы з архітэктонікай засталіся. Найбольш выразна гэта засведчыў яго як бы раман «Сабакі Еўропы» ў 900 старонак. Натуральна, ніякі гэта не раман, а важкі ў розных сэнсах зборнік літаратурных тэкстаў. Да таго ж тут не толькі проза, аповесці, апавяданні, але і нізкі вершаў. Хаця і невялікая кніжка «Дзеці аліндаркі», ад якой я ў замілаванні, пакінула непрыемны прысмак структурнай і кампазіцыйнай неахайнасці, з якой узнікае пачуццё недазавершанасці твора. Зрэшты, я тут не маю жаднага намеру працягваць аналітыку ўласна прозы Альгерда, бо па-сапраўднаму мяне цікавіць толькі яго эсеістыка, што і натуральна, паколькі мае хронікі найперш пра сучаснае беларускае мысленне, якое найлепей выяўляецца ў жанры інтэлектуальнага эсэ. Дарэчы, калі мяне пытаюцца, што я тут маю на ўвазе, то ў тлумачэннях найперш згадваю слыннае выслоўе Рэне Дэкарта «Cogito ergo sum» – «Я мыслю, значыць існую». Дык вось, першая частка гэтага выслоўя «Я мыслю» і ёсць інтэгральнай матрыцай эсэ. Няма эсэ без твайго ўласнага «я» перадусім, але і няма эсэ без «я», якое мысліць. Разам з тым не трэба блытаць эсэ з філасофскім трактатам, бо калі быць больш дакладным, дык эсэ не зусім чыстае мысленне, а вольнае дыханне мыслення. Гэта значыць, што эсэ мысліць не толькі ўласным мысленнем, а ўсёй сваёй дрохкай субстанцыяй. Пакуль Альгерд станавіўся вядомым празаікам, я і думаць не думаў, што ў ім набрыньвае і просіцца на людзі адметны эсеіст, з'яўленне якога на свет прыспешыла радыё «Свабода», дзе раней за іншых адчулі яго эстэтычны патэнцыял і прапанавалі весці аўтарскую перадачу з дзіўнай назвай «Малая медычная энцыклапедыя» Бахарэвіча. Ужо першая гурма як бы медычных эсэ засведчыла, што ў нашай эсеістыцы з'явілася сапраўдная кіткая зорка, таму зусім натуральна, што неўзабаве гэты радыйны наробак быў выдадзены асобнай кніжкай. Але і пасля правакацыйнай гісторый, якія здзекваліся з чалавека як цела, ніхто не чакаў таго, што здарыцца неўзабаве. Наступны цыкл перадач называўся «Гамбургскі рахунак». Альгерд праанансаваў, што зробіць агледзіны савецкай літаратурнай класікі паводле самага высокага гамбургскага рахунку, незважаючы на лаўрэатствы, помнікі ды ўсялякія іншыя прэміі і хваласпевы.
І зрабіў. Больш за тое, ён такога нарабіў, што не меней як год уся літаратурная грамадскасць, і не толькі літаратурная, шумела, нібы той гай у буру. Як раз'ятраны вяпрук, аўтар шалёна гойсаў па завалах літаратурнай саветчыны і без хоць якой спагады шкамутаў папяровыя лыткі уганараваных класікаў. Філалагічна адукаваны народ нейкі час трываў гэткі здзек з нацыянальных святыняў, аднак калі Альгерд сашчапіў пашчэнкі на лытцы янкі Купалы, цёмнае мінулае Каяна Лупакі, дык ускчаўся такі вэрхал, што свет беларускі такога не бачыў. Бальшыня ятрылася і плявалася, як так можна? Нацыянальны геній, найвялікшы паэт беларускага адраджэння і ўвогуле наш сопскі Ярыла, а на яго кідаецца нейкі брахлівы шчанюк. Толькі за ўласнай ятрай абаронцы нацыянальнага гонару забыліся, якая сёння эпоха на дварэ. А паколькі забыліся далёка не ўсе, дык у абарону Альгерда таксама выступіў шмат хто, і пераважна з разумнейшых за тых, што выйшлі шчыльнымі радамі. Першая агульнанацыянальная літаратурная дыскусія распачалася з артыкула Вацлава Ластоўскага, псеўданім Юрка Верашчака, надрукаванага ў нашай Ніве ў 1913 годзе. Сэнс яе быў у радыкальным запыце, ці сядзець на тэме мужыка-беларуса, не жадаючы ўзняць вочы далей малаўгнойнага загону з беднымі хаткамі, пахілымі бярозкамі і гаротным бясхлебным людам, ці ўбачыць красу жыцця, паводле даследчыка Язэпа Янушкевіча. Па сутнасці, Альгерд Бахарэвіч здзекаваўся з беларускіх літаратараў за тое ж самае, за што іх крытыкаваў Вацлаў Ластоўскі. А менавіта за тое, што і праз эпоху яны не змаглі выблытацца з путаў вясковай прыніжанасці. Хаця градус крытыкі ў Альгерда быў, безумоўна, значна вышэйшым, чым дазволіў сабе Власт. Разам з тым, той стрэсавы год, відаць, моцна даўся Альгерду ў знакі, і ён адсланіўся ад эсеістыкі, зноў схаваўшыся ў прозу. І толькі праз колькі год напісаў яшчэ адну кнігу эсэ «Бэзавы і чорны. Парыж праз акуляры беларускай літаратуры». Выглядае досыць лагічна, што там знайшлося месца і аўтару, які ў сваю пару выдаў кнігу эсэ «Разбурыць Парыж». Натуральна, я быў бы не я, каб не пералюстраваў у свае хронікі, не без выняткаў, ужо згаданае эсэ Альгерда «Акудовіч, балота, дыскурс». А калі без хіхікаў, то друкую найперш таму, што гэта адна з самых інтэлектуальна пранізлівых аналітык маіх філасофскіх тэкстаў. Парыж зніштажае вырадкаў, а яго самога зніштажаюць філосафы, у тым ліку беларускія. За што яны яго так? Было б за што і праўда зруйнавалі б, але, на шчасце, Парыж руйнуецца толькі ў галовах. Зрэшты, прасцей зруйнаваць Эйфелеву вежу, чым нешта крэпка заселае ў беларускай галаве. Улетку 2004 года, у дзень узяцця Бастыліі, у Менску была прэзентаваная адна з самых знакамітых беларускіх кніг пачатку новага стагоддзя «Разбурыць Парыж» Валянціна Акудовіча, самага паэтычнага беларускага філосафа і самага правакатыўнага нашага мысляра. Ад пачатку Валянціну Акудовічу прапаноўвалі назваць кніжку «Разбурыць Вільню» або «Разбурыць Маскву», быццам гэта гучыць больш паліткарэктна, але ён не пагадзіўся. Калі я кажу «Парыж», значыць маю на ўвазе Парыж. І не памыліўся ў сваёй упартасці. Ні ад Вільні, ні ад Масквы не было б такога эфекту, ды і гаворка ў эсэ зусім не пра горад. А пра каго і што? Ды пра нас, пра нашае сёння і заўтра. Мала якая з кніг, напісаных па-беларуску, здолела столькі змяніць і перакуліць у свядомасці нацыянальна свядомых людзей. «Разбурыць Парыж» — назва двух няспраўджаных эсэ, як іх называе сам аўтар. У першым «Беларусь як постмадэрновы праект Бога» Акудовіч Парыжу амаль не чапае, ён даследуе, мысліць ідэю Беларусі і дыскурс Беларусі. Рэчы, на ягоны погляд, узаемавыключныя.
Беларусь як дыскурс Беларусі і Беларусь як ідэя Беларусі – гэта дзве канцэптуальна варожыя розніцы, два рашуча несумесныя бачанні як рэальнага, гэтак і арэальнага светаў. Ідэя Беларусі – гэта звычайны платонаўскі сімулякр, якім не пазначаецца нішто рэальна ўяўнае і які мае сэнс адно ў арэальнасці, да таго ж толькі ў яе лагацэнтрычным закутку. Дыскурс Беларусі – гэта пэўны вымер вечна рухомага бытнага, які ахоплівае ўсе сацыякультурныя феномены, што могуць быць паасобку ці ў вязьме актуалізаваныя, вымкнутыя са сваёй латэнтнай утоенасці хоць якой апрычонай сітуацыяй. Дыскурс Беларусі нічым наперад не зададзены, апрача самой наяўнасці дыскурсу. Ідэя Беларусі – сума знакаў і сімвалаў. Акудовіч, фенаменолог і постмадэрніст, ён адпрэчвае лагацэнтрызм, усе гэтыя помнікі беларускай ідэі, на якія нацыяналіст глядзіць, задраўшы ўгару галаву, свяшчэнныя іерархіі з іх вертыкалямі ўлады. Дыскурс Беларусі – гэта вольнае ад сімулякраў беларускае балота, якое не мае цэнтру, не абмежаванае берагамі, поўнае выспаў і выспачак, амаль янка маўраўскіх, калі перачытаеш эсэ, успамінаеш палескіх рабінзонаў з іх жабамі. Балота, на якім квітнее жыццё. Беларуская фенаменалогія Акудовіча цалкам народная, і тут першы намёк на тое, што Парыж трэба разбураць. Мы жывем, верачы ў еўрапейскія ідэалы, уладныя, высокія, бронзавыя Парыжы вялікай культуры, якія ўзносяцца да нябёсаў. І нам так хочацца ўзнесціся разам з імі, але не бяруць. Чаму? У пошуках, але не адказу, а пратэкцыі можна прабавіць стагоддзе, а мо і два. А тут пад нагамі сярод балотаў свае феномены і свая культура, не менш цікавая, каштоўная і самадастатковая. Чалавек глядзіць на малпу, а бачыць эвалюцыю, глядзіць на крыж, а бачыць Хрыста, глядзіць на серп і молат, а бачыць пралетарскую рэвалюцыю. Глядзіць на пазняка, а бачыць апостала нацыі ці фашыстоўскага калабаранта. Мы мераем тапаграфію рэальнасці не яе ўласнай мерай, а маштабамі, напрацаванымі ў прасторы арэальнасці. І калі ў рэальным бытным мы не знаходзім адпаведнасцяў, зададзеных маштабам рэальнага быцця, то альбо кідаемся падганяць бытнае пад гэтыя маштабы, альбо гібеем у роспачы. А як іначай, як пазбавіцца ад сімулякра, які гіганцкім бяльмом засланіў нашыя вочы ад белага свету? Што там у белым і ясным свеце феноменаў, а не знакаў і сімвалаў вялікай ідэі? А вось што. Уласна, постмадэрн і быў пакліканы, каб вызваліць нашыя зрэнкі ад гэтага бяльма і наноў прызвычаіць вачыма не толькі глядзець, але і бачыць. У малпе бачыць жывую істоту, у крыжы ссечанае дрэва, у сярпе вострае лязо, у пазняку моцна пакрыўджанага цэнтра палеглым лёсам і з гэтага злоснага на ўвесь свет беларуса. Гэта ўжо з другога няспраўджанага эсэ, якое так і называецца «Разбурыць Парыж». Натуральна, што сонца гэтак скарэктаваных каштоўнасцяў запынілася не над намі, а над Парыжам, піша аўтар. А мы апынуліся ў яго глыбокім цені, дзе марудна сноўдаемся з вечна задранымі да асвечанай гары бародамі, спатыкаемся на кожным кроку і паныла нэндзім, калі гэта загляне сонца ў наша ваконца. Панылае нэндзанне і праўда абрыдла і ў літаратуры, і ў так званым рэальным жыцці. Чаго-чаго, а яго хапіла і на мой век, і на твой, і на Акудовічаў. Хопіць, не заглянула і не загляне, бо тое, што лічылася сонцам, проста таршэр Ікея. Ды і нашто балоту шмат сонца, волі яно не дадае, а волю, згодна з Акудовічам, немагчыма заваяваць. Вось уладу можна, але ўлада – гэта ўжо Парыж, імперскі Парыж культуры, сталіца свету. Акудовіч супраць.
Я ўспамінаю Валянціна Акудовіча, які, відаць, стаіць цяпер недзе ў Менску на ганку кнігарні і курыць свой Мінск. Ягоную сівую бараду, пераканаўчыя словы, якія ён заўжды знойдзе для каго заўгодна, ягоныя парадоксы і пінжакі. Як жа прыйшла ў галаву філосафа гэтая вар'яцкая ідэя разбурыць места і месца, дзе мы жывем? Усё пачалося з таго, што, зірнуўшы на ідэі і дыскурсы, на задраныя да чужых помнікаў галовы і на клятых лагацэнтрыстаў, якім у эсэ дастаецца не на абы якія гарэхі, Акудовіч спытаў сябе, але слова аўтару: «Дык няўжо нам даскону зябнуць у гэтым золкім сутонні, няўжо адсюль няма ніякага выйсця на ясны белы свет?» Неяк рашуча запытаўся я сам у сябе. І сам сабе рашуча адказаў: «Няма, але ж нешта трэба рабіць». «Трэба», пагадзіўся я сам з сабою. «А што трэба?» І тут раптам вымавілася, як выдыхнулася: «Разбурыць Парыж». Тады я адразу і вырашыў, што мушу успехам напісаць эсэ з назвай «Разбурыць Парыж», каб было дзе разгарнуць сваю эўрыстыку ў шыхты лагічна сашчэпленых сілагізмаў і тым самым давесці ўсім занураным у паныласць беларусам, што ў нас няма альтэрнатывы, альбо мы разбурым Парыж, альбо Парыж, у рэшце рэшт, сваім цяжкім ценем спляжыць нас дашчэнту. Вось так, бурачы Парыжы, Акудовіч ратуе нас ад небяспекі, бо Парыж — гэта пагроза, і нават любоў тут не дапаможа. Дарэчы, я люблю Парыж, але Беларусь я люблю болей. Тлумачыць Акудовіч, і ёсць тут нейкая ўнутраная лагацэнтрычная пастка, але абмінем яе. Калі пытанне паўстала рубам, каму знікнуць, а каму заставацца, то я, натуральна, выбраў Беларусь. Парыж — дзіўнае месца. Калі яго знішчаеш, у зусім іншым кутку Еўропы робіцца святлей. Але і самому Парыжу горш не робіцца. Яго бурыш дашчэнту, ён застаецца. У яго 1000 смерцяў, і кожнае з іх мастацтва. Відаць, ёсць нейкая ўнутраная патрэба, што пасля кніг прозы Альгерд кожны раз зноў навяртаецца да эсеістыкі. Сёлета, 2019 год, ён надрукаваў кнігу «Мае 90-е». Па сутнасці, гэта адно вялікае эсэ, мега-эсэ. Вядомы літаратуразнаўца Александр Фядута нават назваў яе лепшай кнігай Альгерда. Мне яна таксама падабаецца. Бачыце, у адрозненне ад прозы, якая патрабуе сур'ёзнай увагі стасоўна структуры і кампазіцыі тэксту, не самае моцнае месца нашага аўтара. Эсэ дае больш месца вольнаму руху, і тут Альгерд, як той серфінгіст, прыгожа і рызыкоўна слізгае па высокіх хвалях мыслення, правакуючы нашае захапленне. На жаль, сёння эсеістыка без хоць якога кшталту скандалу ўсё больш губляе ўвагу чытача. А Альгерд Бахарэвіч, у адрозненне, скажем, ад Іллі Сіна, моцна любіць гэтую ўвагу, і таму цяпер, напэўна, сядзіць і зноў піша кіткі раман, пра які хутка будуць шмат гаварыць у публічнай прасторы. Некалі, яшчэ зусім маладым, прачытаў у савецкага празаіка Каверына зусім неблагога: «Кіно — мастацтва для дэбілаў». Здаецца, тыя словы прамовіў не аўтар, а нехта з ягоных герояў, што не мае тут аніякага значэння. Проста потым, калі нехта цягнуў мяне ў кіно, я абыякава прамаўляў гэты сказ, і ад мяне, вырачыўшы вочы, адразу адступаліся. Шчыра кажучы, з майго боку гэта хутчэй была проста гульня ў радыкалізм, бо хаця я і не меў асаблівых сімпатыяў да кіно як такога, але не адмаўляў яго геніяльных выключэнняў, як, скажам, рэпетыцыю аркестра Фелліні. Толькі чаму я згадаў кіно ў маім аповедзе пра Максіма Жбанкова? Недзе пры канцы 90-х сумоўнікі між іншым загаварылі пра невядомы мне кінаклуб у кінатэатры «Пабеда», дзе нейкі афігенны фацэт рэфлексуе над маднячымі замежнымі фільмамі.
І робіць гэта настолькі шыкоўна, што ў залу не ўшчаміцца. Як вы разумееце, з такім маім стаўленнем да кіно той хлопец ніяк не мог мяне зацікавіць, пакуль у 7-м нумары фрагментаў не з'явіўся канцэптуальна грунтоўны тэкст Максіма Жбанкова «Культура смецця і смецце культуры». Сапраўды афігенны фацэт, захапіўся я, і гэтае захапленне інтэлектуальнай эсеістыкай Максіма не пакідае мяне па сёння. Хаця бывае і трохі злуе, калі ў сваіх тэкстах ён моцна паўтараецца ці залішне нэндзіць з нагоды таго, што яму не пашанцавала з часам, краінай і яе культурай. Максім нарадзіўся рускім чалавекам у Мінску і такім асталеў тут, але эстэтычнае выхаванне атрымаў на Брадвеі праз сусветна знакамітыя шлягеры і такога ж кшталту кінафільмы. І, што дзіўна, дзесяцігоддзі актуальнай прысутнасці ў беларускім нацыянальным дыскурсе, здаецца, ані не змянілі яго базавыя пачаткі. Прыгадваю адзін момант у тую пару, калі ўвабраўся ў паэтычную моц і масавую папулярнасць Андрэй Хадановіч, Максім у вялікую пахвалу публічна назваў яго беларускім Пушкіным, заўважым, не беларускім Букоўскім ці кім там яшчэ са знаных амерыканскіх паэтаў. Гэтую канцэптуальна праблемную сітуацыю ў часе, месцы і культурнай прасторы Максім шчыра і глыбока адрэфлексаваў на самым пачатку сваёй адметнай і пакуль адзінай кнігі «Белкульт между Вудстоком і дажынкамі». Трохі працытую самае першае. Эта книга – стенограмма личных приключений автора в странной стране, которой оказалась Родина. Думать Беларусь получается только соразмерно причудам и парадоксам ее пути, поэтому мысль движется поверх чужих концептов и вопреки импортным рецептам. Одиночество автора в шумовом потоке отечественных культурных процессов оказывается плодотворным, оно создает необходимую для рефлексии дистанцию, а также позволяет опознать других одиночек, партизан архипелага Беларусь. Мы никогда не будем в одном строю, но вполне способны подтвердить свое существование, наладив перекличку из соседних окопов. А далей я гэтаксама працытую яшчэ раз самы пачатак са сваёй кнігі «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне». Такога самахвальства свет, здаецца, не бачыў. Прачнуцца ранкам у сваёй краіне і ўсцешана падумаць, што ў цябе ёсць свая краіна. Пра нешта такое, бадай, кожнаму светла думаецца пасля вяртання з далёкага замежжа. Але ўсю кранальную пяшчоту гэтага здумлення можна адчуць адно тады, калі раней у цябе сваёй краіны не было. Я меў ужо амаль 40 год, калі здарылася Беларусь. І толькі пасля таго, як яна здарылася, зразумеў, што да гэтага па сутнасці жыў нідзе і калі заўгодна жыў як ніхто. Я наўмысна супрацьпаставіў гэтыя два фрагменты, каб больш выразна адцеміць, што з гледзяшча фундаментальных асноваў мы хоць і месціліся з Максімам у адной краіне, але ў абсалютна розных яе праекцыях. Я тут меў бацькаўшчыну, а ён толькі апірышча дзеля парывання ў бок уласнай свабоды. Аб чым і яго наступныя словы? Усё, што я рабіў у розных сферах, было шляхам да маёй свабоды. У дужках заўважу, мне радзіма даражэй за свабоду. Я асабіста магу пацвердзіць зусім не рытарычную праўду словаў Максіма, і хаця жыццё інтэлектуала ў постсавецкай Беларусі куды толькі не штурхае, каб здабыць якісьці нішчымны грошык, Максім заўсёды трымаўся вышэй задэклараванай перспектывы. Прыкладам, апошнія некалькі год ён разам з жонкай Дар'яй Сітнікавай, выпускніцай ЕГУ, раз на тыдзень гандлюе адмысловым печывам з экзатычным начыннем. Дар'я гатуе яго на хатняй кухні, а потым яны разам прадаюць гэтую смакату на кірмашы. Максім усмешліва распавядаў, як слупянеюць яго студэнты ці чытачы, калі раптам бачаць свайго куміра за такой арыгінальнай справай.
Хаця нас тыпалагічна падобныя метамарфозы беларускіх інтэлектуалаў мала чым дзівяць, хіба што экзотыкай, як у выпадку Максіма з Дар'яй. Усякага такога было і застаецца шмат, але цяпер мне чамусьці згадалася, як мы чарговым разам перавозілі мэблю, абсталяванне і бібліятэку беларускага калегіума з адной кватэры на другую. Уласна, сам пераезд нічым асабліва не розніўся ад хоць якога яшчэ, а вось людзі, якія ў поце і брудзе цягалі на высокі паверх усё, што ў такіх выпадках цягаюць, здаецца, вартыя ўвагі. Я тут трохі пералічу. Гэта Алесь Антипенко, Максім Жбанкоў, Уладзімір Мацкевіч, Сергей Харэўскі, Зміцер Бартосік, Валянціна Кудовіч, яшчэ нехта. Ужо ж, напэўна, шмат каму ў Беларусі іх прозвішчы добра вядомыя, але дайце мне веры, кожны з тут пералічаных быў бы заўважнай фігурай у хоць якой багатай культуры. Да чаго я гэта згадваю, а да таго, што цягаючы разам з усімі розную покладзь, я раз-пораз пасміхаўся пра сябе, бо раптам пачаў уяўляць, што было б, каб прыкладам у Францыі сабраліся гурмой адметныя філосафы, культуролагі, мастацтвазнаўцы, музыкі і на сваіх плячах пачалі цягаць мэблю і бібліятэку з адной будыніны ў другую. Пра гэтую падзею потым пісалі б ва ўсіх падручніках па гісторыі культуры, а ў нас класік літаратуры на градах летніка, вялікі мастак на бульбяным полі, знаны музыка ў катуху вартаўніка — гэта норма, звычаёвасць. Хаця, калі вы падумалі, што згадкай пра гэты эпізод я хацеў у чарговы раз папракнуць беларускую долю, то вы памыліліся, мне сапраўды было весела. Жыццё ў свабодзе, але без радзімы, не ў прыкмет адбілася як на стылі, так і на стылістыцы пісьма Максіма Жбанкова. Натуральна, і мыслення таксама. Усё, што ніжэйшае за Эйфелеву вежу ці Біг-Бен і вузейшае за 45-ю авеню, было нявартым ягонай оптыкі. Як і нявартым увагі было ўсё, што не было Энді Уорхалам, Луі Армстронгам, Чарльзам Букоўскім, Стывенам Спілбергам і гэтак далей і да таго падобным. Вось адзін з безлічы прыкладаў ягонай візіі культурніцкай ситуации ў Беларуси. Почему можно жить без белорусского искусства? Потому что его легко не замечать, и в твоей картинке мира практически ничего не изменится. Глаз, скользящий по дурным афишкам и агит-растяжкам, также легко пробежит по очередной выставке, не задерживаясь, не удивившись. Легитимный арт банален и скучен, мятежный сбивается на памфлеты и агитки. Нонконформистский тормозит, общая беда локального стиля, удручающая посредственность. Есть отдельные удачи, точно зеркалящие родную шизу, но они тонут в общем потоке декоративного шума. Наш артист предпочитает играть на привычном поле и легко переходит от детских проб пера к элегантным самоповторам. Я читаю ўсё, што друкуе Максім Жбанкоў, не прамінаючы ніводнага ўбачанага тэксту, бо гэта заўсёды інтэлектуальнае свята. Я магу адказна сцвярджаць, што ён ні разу не згадаў прозвішча буйнейшага метафізічнага паэта сучаснасці Алеся Разанова, як і прозвішча будучага лаўрэата Нобелеўскай прэміі Святланы Алексіевіч. Тое ж тычыцца і Васіля Быкова, перакладзенага на паўсотні моваў свету. Здаецца, Максім паводле азначэння не можа даць веры, быццам у нашай дзіцячай пясочніцы адна з яго любімых метафор можа быць насамрэч нешта значнае. Што праўда, тут верагодна ўплывае яго заўважная адслоненасць ад мастацкай літаратуры ўвогуле. Дык чаму і з чаго тады моя глыбокая і шчырая прыязнь да Максіма Жбанкова як творцы і чалавека? Усё досыць проста, ён неверагодна таленавіты і этычна, лічы, беззаганны. Ну і хай сабе заўважыць нехта, але як ён апынуўся ў цябе сярод знаных дойлідаў нацыянальнай Беларусі?
Зараз патлумачу толькі спачатку яшчэ некалькі момантаў з ягонай біяграфіі. Максім Жбанкоў, кандыдат філасофскіх навук і вучыўся ў дактарантуры, скуль добраходь сышоў, бо на той час статус доктара філасофскіх навук перакрываў усе шляхі да любай яму свабоды. Між іншым, потым ён увогуле перастане згадваць сваё філасофскае мінулае і, здаецца, я ведаю чаму. Паводле старых грэкаў, першая філасофія – гэта метафізіка, а Максім не мае сантыментаў да голых нябёсаў, дзе дамінуюць трансцэндэнтальныя дыскурсы. Магчыма, таму ён і скептычна паставіўся да маёй самай эўрыстычнай працы з назвай «Кніга пра нішто». Максім апрыорі культуролаг, толькі не абы-які шараговы, ён інтэлектуал ад Бога. Ужо хаця б таму, што ў яго цудоўны стыль, а гэта ў кожным разе боскі дарунак і ніяк інакш. У спалучэнні з бліскучым інтэлектам ды адважнай рэфлексіяй атрымліваецца вельмі і вельмі файна. І ён гэтае файнае, як сейбіт зерне, ужо колькі год нястомна закідвае ў глебу самых выбітных беларускіх выданняў. А яшчэ з уласных вуснаў наш залатавуст адорвае сваімі інтэлектуальнымі ведамі студэнтаў беларускага калегіума і ЕГУ, тут удакладнім адорваў. Што праўда, з яго нястомнасці прарастае менш, чым хацелася б, аднак узорны прыклад цяпер у кожнага беларускага інтэлектуала перад вачыма. Каб не быць рытарычным пустамелем, прапаную ладны фрагмент з прабеларускага эсэ Максіма, да таго ж прысвечанага таксама аднаму з маіх герояў. Фронт актуальной, а не парадной отечественной культуры защищают одинокие герои, ее авангард и оправдание, ее самая яркая и поэтому самая уязвимая часть. Вспыльчивые, рисковые, часто нетрезвые, сбивающиеся на самоповторы, делающие глупости и моментально о них забывающие, но именно они говорят со звездами и слушают время. Их не бывает много, собственно, у нас их можно пересчитать по пальцам. Акудович, Вольский, Глобус, Бабков, Ходанович, Кашкуревич, Пушкин, плюс еще десяток имен. Если бы среди них не было Клинова, его бы стоило придумать. Артур Клинов – яркий персонаж в монохромных культурных ландшафтах наших нулевых. Режиссер и сценарист отечественного андеграунда, изобретатель буфетов, дизайнер скворечников, аранжировщик кастрюль, конструктор брендов и разрушитель мифов. Мастер бросать в окно новогодние елки и ездить на такси из Минска в Питер. Враг всех и всяческих границ и пограничников. Артист Клинов отличен анахроничностью линий жизни и эстетическим радикализмом. Выдуманный друзьями термин «арт-туризм», арт плюс Артур плюс туризм, отлично подходит к его шальным маршрутам, его фирменный стиль «движение против течения». Клинов – человек-перформанс, генератор идей и мотор культуры, коллекционер отечественных чернил, поклонник Мадонны и розовых диванных подушек, национальный артист и вечный космополит, вынужденный европеец и стихийный белорус. Его личный почерк – бытовой беспредел, выжимка новых смыслов из банального родного и привозного сырья. Его авторская метка – архитектор культуры, тот, кто компонует среду и дает ей имена. Он вызывающе концептуален и абсолютно неуправляем. Так, мы з Максімам у розных акопах, але, працягнуўшы мілітарную рыторыку, білінгвійна цэлім у адзін і той самы бок. Таму ягонае месца ў інтэлектуальнай сітуацыі нашай эпохі я б фальклорна параўнаў з поўняй у захмараных нябёсах. І апошняе, здаецца, ніхто так часта і добрым словам не згадываў мой наробак, як Максім, хаця і не шкадаваў крытычнай рэфлексіі, калі я, паводле ягонага відзежу, касячыў. Кагадзе я зусім выпадкова патрапіў на невядомы мне сайт, назву забыўся ці не гарадскі сабака.
дзе калісьці раней Максим писал: «В текстах, которые я люблю, мне интереснее всего две вещи – это яркость стиля и небанальность идеи. В этом плане Валентин Акудович, и в частности его книга «Мяне няма. Роздумы на руинах человека», абсолютно прекрасен, как один из немногочисленных у нас мастеров интеллектуального стендапа. Есть несколько персонажей на всю страну: Валентин Акудович, Игорь Бобков, Владимир Мацкевич и, пожалуй, все. Это люди, которые красиво, талантливо, фантастически убедительно и драйвово мыслят вслух. Когда слушаешь любого из них, видишь, как у тебя на глазах формируется идея, как развивается мысль. Это, наверное, одно из лучших проявлений свободы, возможность независимого энергичного суждения. Акудович прекрасен в силу своей неправильности. Не философ по образованию, он практикующий философ, но однажды подумал, что раз он как бы философ, то нужно написать философскую книгу. В результате возникла книга про ничто. Акудович почему-то тогда решил, правда, вовремя опомнился, что он хорош, когда играет по чужим правилам, пользуется чужими мыслями. На мой взгляд, все точно наоборот. Он значим, когда без оглядки отдается потоку собственного суждения, когда действует поперек традиций, вопреки существующим конвенциям и преодолевает все те штампы, шаблоны, которые мы привыкли связывать с академическим философствованием. Акудович – беззаконный мыслитель, человек с открытым сознанием и удивительной энергетикой вольного суждения. И он прекрасен тем, как и Бобков, что обозначил новые измерения белорусскости, помог избавиться от этого вульгарного банального ореола деревенскости, от провинциальности. Та энергия письма и речи, которая есть у Акудовича, помогла мне полюбить свою страну и язык так, как никто ни до, ни после него. Это прекрасная энергетика интеллектуального вызова, энергетика 90-х, когда сформировалась первая генерация белорусского независимого мышления, когда отстраивали практически с нуля для себя и интеллектуальную традицию, и активный словарь, и матрицу мышления. И самое главное, отношение к своему, как выразился Мартинович, холодному вырою. К этой чужой батьковщине, с которой трудно вместе, но без которой, как выясняется, никак нельзя. Поэтому Акудович – это стартовая точка знакомства с современной белорусской ситуацией, то белорусское письмо, которое не стыдно любить, более того, на которое подсаживаешься очень сильно. Я думаю, что если бы не было Акудовича, наверное, не было бы и половины моих текстов, написанных за последние 10 лет. А еще он хороший интеллектуальный провокатор, он показывает, как можно отжигать здесь и сейчас. Дякуй на добрым слове, Максим. Далёка не кожны з літаратараў нашай краіны можа між іншым пахваліцца, маўляў, я маю свайго выдаўца. Пры гэтых словах трымаючы на ўвазе не проста таго, хто друкуе твае кнігі, а таго, хто друкуе іх таму, што гэта менавіта твае кнігі. Ігар Логвінаў сам выбраў мяне на гэтую ролю, і я яе старанна выконваю больш як 20 год. Аднак зусім не маю намеру распавядаць тут пра свайго выдаўца, бо я ў яго не адзін такі, нас шмат. А сам Ігар настолькі адметная і значная фігура ў літаратурнай сітуацыі найноўшай пары, што, безумоўна, варты асобнай гаворкі. У нейкі з ужо далёкіх дзён лідар бумбамліта Зміцер Вішнёў распавёў мне пра рускамоўнага хлопца, якому закарцела выдаваць літаратуру на беларускай мове. Той ужо рыхтаваў да друку паэтычны зборнік Вішнёва і запрашаў пазнаёміцца, бо пагартаў маю першую кнігу «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека». Пазнаёміліся. Ігар быў з Гародні, вучыўся на філосафа ў БДУ, а пазней працаваў у ЕГУ выдавецкі аддзел. Скуль год праз 5 сышоў, калі зразумеў, што не адчувае аніякай хэнці працаваць на кагосьці яшчэ, акрамя як на самога сябе.
У гэтым няма дзіва, хутаранская культура ўсё яшчэ дрэмле ў сэрцах многіх беларусаў, асабліва з захаду краіны. Больш складана патлумачыць, чаму апантаны рускамоўны кніжнік і таленавіты ад прыроды бізнэсовец выбраў сабе ў справу беларускую літаратуру, на якой ніхто і ніколі не змог зарабіць поўную кішэню грошай, бо такое апрыорі немагчыма. Да таго ж ён і не надта любіў беларускую літаратуру, прынамсі савецкую. Відаць, рэч у тым, што Ігар, акрамя ўсяго іншага, яшчэ рамантык і авантурыст. Даўно перанасычаная руская літаратура ў эпоху злому ўсіх ранейшых парадыгмаў ужо перастала яму смакаваць ягоныя словы. Якраз у гэтыя гады Ігара пазнаёмілі з творчасцю бумбамліту, ён быў моцна ўражаны. Перад ім адкрылася Беларусь як нейкая касмаганічная чорная дзіра, жахлівая і адначасна вабная. Тады ён і вырашыў, што яму трэба дапамагчы гэтым маладым хлопцам і дзяўчатам, ды пачаў выдаваць кніжыцы Вішнёва, Сіна, Барысевіча, Гапеевай, Бахарэвіча. Трохі пазней да іх далучыліся Мінскевіч, Морт, Джэці, Жыбуль. Бунтоўная літаратура моладзі шмат крытыкавалася і ахайвалася, толькі Ігар Логвінаў быў не толькі рамантыкам, але і ведушчым бізнесоўцам. Ён не столькі зважаў на тое, што ёсць, колькі пралічваў тое, што будзе. Таму досыць хутка яго выдавецтва, а затым і кнігарня зрабіліся культавымі. Цяпер друкавацца ў Логвінава лічылася за гонар, хаця больш істотнае іншае. Фактам сваёй наяўнасці справа Логвінава паставіла пад сумнеў базавую канфігурацыю ўсяго літаратурнага працэсу. Аднак тут мушу трохі адступіцца. Бачыце, калі напрыканцы 80-х мы пачалі ўзножваць рыштаванні сучаснага беларускага мыслення, то не лішне звярталі ўвагу, на чым тыя рыштаванні будуць трымацца. Найвышэйшай мэтай тады бачылася стварэнне часопіса, і мы асабліва не задумваліся, хто той незалежны філасофскі часопіс будзе друкаваць, як і ўсю астатнюю сэнсавую і сэнсоўную літаратуру. Прасцей кажучы, праблема выдавецтваў нікому не была да галавы, тым болей выдавецтваў, якія былі не проста незалежнымі ад дзяржавы, але і інавацыйнымі ў сваёй сутве. А вось Ігар Логвінаў і думаў, і дбаў пра гэта, таму менавіта ён стварыў першае выдавецтва як падворак для філосафаў, інтэлектуалаў, мадэрністых і постмадэрністых літаратараў, якія агульным суплётам і прэзентавалі новы час. Быў у гэтай падзеі яшчэ адзін надзвычайны істотны момант. Кнігарня Логвінаў разам з выдавецтвам на ўсе вочы прадэманстравала, што пара саюзаў пісьменнікаў як завадатараў літарацкага жыцця прамінула. Далей загалоўная роля ў гэтым працэсе кладзецца на выдавецтвы, за што сведчыць і ўвесь еўрапейскі досвед. Ігар публічна дэманстраваў сваю апалітычнасць. Калі мы клікалі яго на шэсце ці мітынг, ён заўсёды казаў тое самае. Я выдавец, а не палітык, гэта вы галыцьба, а мне трэба берагчы сваю справу. У пару татальных рэпрэсій ягоная аргументацыя выглядала цалкам слушна, таму ніхто з нас на яго і не наракаў, нават калі трымаў у галаве папулярны сілагізм супраціву, як ты не ідзеш у палітыку, дык яна прыходзіць па цябе сама. Прыйшла і да Ігара. Выдавецтва рабілася ўсё больш значнай і важкай падзеяй у культурным жыцці краіны. Яно вольна дыхала і мысліла метафізікай свабоды. Зразумела, гэта турбавала ўладу, першай справай якой было зацугляць усё, што не падлягае яе канонам. Падставу, каб скасаваць выдавецтва, міністры шукалі доўга, а не знайшоўшы, банальна змахлявалі. Суд над выдавецтвам быў вычварэнствам, а вырак па-бандыцку жорсткім – 960 000 рублёў. Такіх грошай у беларускага выдаўца паводле азначэння не бывае, і цяпер чынавенства магло спаць спакойна, але, як кажуць у такіх выпадках, яны не ведалі Ігара Логвінава. Ён звярнуўся па дапамогу да сваіх чытачоў і проста неабыякавых да гвалту людзей і арганізацый, як у Беларусі, так і за мяжой.
І здарыўся цуд, нічога падобнага ў нас і блізу ніколі не было. За 2 месяцы патрэбныя грошы былі сабраныя. Больш за тое, праз нейкі час Ігар Логвінаў атрымаў прыз Міжнароднай асацыяцыі выдаўцоў, які з 2005 года ўручаецца персоне ці арганізацыі за ўзорную мужнасць у адстойванні свабоды выказвання і свабоды друку. У прэс-рэлізе чытаем: Ігар Логвінаў – значная асоба ў беларускай літаратуры і культуры. У выдавецтве было выдадзена звыш 700 выданняў: літаратура, гісторыя, палітыка, мастацтва, пераклады сусветна вядомых пісьменнікаў на беларускую мову. Беларуская мова часта дэманізуецца рэжымам Лукашэнкі як мова дысідэнтаў і апазіцыі, і той факт, што выданні Логвінава часта датычацца паўсядзённых рэаліяў Беларусі, успрымаецца як палітычная крытыка і апазіцыянерства. У кастрычніку 2013 года Міністэрства інфармацыі прыпыніла ліцэнзію Логвінава за парушэнне правілаў ліцэнзавання ў выдавецкай справе. Падставай для такога рашэння стала тое, што Логвінаў быў выдаўцом альбома «Беларусь прэс-фота 2011», каталога фатаграфій, які ўключае, напрыклад, фота збіцця пратэстоўца міліцыяй. Спыненне ліцэнзіі выдавецтва Логвінава – гэта палітычная спроба ціску на творчага і адважнага выдаўца, намаганне заглушыць голас свабоды і адкрытасці ў Беларусі. Ігар Логвінаў абяцае працягваць выдаваць значныя творы па-беларуску, бо змагаецца за сваю справядлівасць і свабоду выказвання. Ігар таленавіты, месцамі нават геніяльны выдавец. Таму, у прыклад, наступная гісторыя. Калі Святлана Алексіевіч атрымала Нобеля, ён, лічы, адразу прыдумаў перакласці на беларускую мову ўсе 5 кніг цыкла «Галасы утопіі». І не ў россып, а як цэласны праект з агульным дызайнам і новымі перакладчыкамі, сярод іх апынуўся і я. Задуму Ігара падтрымаў наш слынны мецэнат Віктар Бабарыка і ў дадатак прапанаваў забяспечыць гэтым 5кніжжам усе бібліятэкі краіны. Пасля чаго праект набыў глобальны маштаб, прынамсі, як для нашай краіны. На розных імпрэзах я неаднойчы публічна казаў, што пакуль беларускі бізнес не пачне зарабляць сабе грошай на нашых кнігах, груба кажучы, на нас персанальна, датуль беларускія аўтары не зведаюць шчасця ад свайго кону. Ігар быў бізнесоўцам, але, здаецца, не менш за грошы, любіў выкшталцоныя кнігі і таленавітых аўтараў. Я няшмат памылюся, калі скажу, што бальшыня з найбольш адметнага ў літаратуры і мыслені той пары друкавалася ў яго выдавецтве і стаяла на паліцах кнігарні Логвінаў. Лінейка маіх аўтараў – гэта мае сябры. З прытоеным гонарам казаў ён журналістам, а ў іншай гаворцы удакладніў: кола паспяховых аўтараў акрэсленае і ўжо шмат гадоў не мяняецца. Гэта Владзімір Арлоў, Алесь Разанаў, Валянціна Кудовіч, Альгерд Бахарэвіч, Артур Клінаў, Андрэй Хадановіч. Ужо ж, напэўна, чытаючы мой хваласпеў Ігару, не адзін з літаратараў раз'юшыцца і хаця б часткова будзе мець рацыю. Неабавязковасць Ігара сталася мемам. Не ведаю, ці хоць калі аднойчы ён выканаў сваю справу ў абяцаныя тэрміны. Выданне кнігі магло зацягвацца на гады, што ўжо тут казаць пра ганарары. Сталыя аўтары пакрысе з гэтым звыкліся і, забыўшыся на ранейшыя крыўды, зноў неслі свае рукапісы да Логвінава. У мяне таксама хапала падобных гісторый, і адна з іх апынулася нават зафіксаванай у эпісталярным жанры. Таму я яе проста перапішу сюды. Неяк, не вытрымаўшы бясконцых абяцанак Ігара выдаць на тым тыдні кнігу «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне», я пажаліўся Павлу Касцюкевічу, супрацоўніку выдавецтва і аднаму з лепшых сучасных празаікаў, ды папрасіў нагадаць пра мае пакуты Логвінаву. «Ага, добра», – адказаў Павал. «Толькі лепей, каб вы яшчэ самі яму нагадалі». Тады я і напісаў Павлу тое, што друкую ніжэй, і папрасіў яго перакінуць мой ліст свайму начальніку. «Вітаю, Павал. Я ведаю, што трэба нагадваць, аднак мне сорамна.
Каб на маім месцы апынуўся, скажам, Уладзімір Арлоў ці Андрэй Хаданович, дык ён сам-насам атачыў бы выдаўца, як гурма лютых восаў, і распораз джаліў яго ў рабацінне плоці, пакуль той з енкам не пабег бы выконваць абяцанае. А сябе я нават з восеньскай мухай не адважуся параўнаць. Дарэчы, Павал, распавяду трохі пра інтымнае. Недзе перад майскімі святамі ўсе мае хваробы, латэнтныя таксама, раптам ды ў адначасе абрынуліся на мяне і звалілі ў ложак. Дзень пры дні, палатнеючы пад коўдрай, я не мог не згадваць Максіма Богдановича ля сіняй бухты, якому паміраць было не страшна, бо ён ужо меў кнігу. Як добра, трызніў я, было б выставіцца ў труне з кніжкай «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне» на грудзях. Усе б глядзелі на вокладку працы Артура Вакарова, чыталі назву і шэптам казалі адзін аднаму: «Ну вось, нарэшце Акудовіч прачнецца ў краіне сваёй мары, дзе ўсюды з прэсы наўсцяж адно няма». Але нічога такога не здарыцца, праз ліхаманку маркоціўся я. А будуць на грудзях звычайныя 3 гваздзікі вядомых колераў. Апошнім да труны баязлівым бачком падсунецца Ігар Логвінаў. Ён доўга будзе ўзірацца ў тое месца, дзе мусіла быць кніга «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне», а потым на ўсю цішыню рытуальнай залы гучна абвесціць: «Как мне стыдно! О, как мне стыдно!» Прагледзеўшы гэтую карціну мо якую 100 разоў, я пачаў шкадаваць свайго выдаўца. А хай бы я яшчэ пажыў, падумалася мне, каб толькі ён унікнуў такога сораму. І, падобна, так яно і станецца, бо хоць пакуль я і не зусім акрыяў, але на гэты ліст моцы ўжо хапіла. Ваш вал. На астачу адно перакажу сваё даўняе і пры гэтым неадчэпнае здумленне. Мы з Ігарам бадзяліся разам у замежжы, шматкроць плавалі на байдарках па рэках Беларусі, выпалілі безліч цыгарэт на ганку кнігарні Логвінаў і выпілі не адну пляшку каньяку ў самой кнігарні, а я так і не зразумеў, чаму ён сам не піша кнігі. Філасофская адукацыя, глыбокі еўрыстычны розум, каларытная мысліўнасць, дык чаму? Не, я ў яго пытаўся, і здаралася, ён мне нават адказваў нешта, але адказваў так, быццам хацеў тое нешта схаваць ад мяне. З гэтага, бывае, падумаю сам-насам, можа, у ім бізнесовец перамог філосафа? Можа і так, толькі ці не лепш гэта для ўсіх нас? Не ведаю, бо на такі умоўны запыт ніколі не можа быць пэўнага адказу. Міхася Баярына не было з намі ні на будоўлі Вавілонскай вежы, ні на рыштаваннях горада Сонца. Хаця пазней ён і дэклараваў, уся мая дзейнасць ёсць ахвярай беларускай мове. Зрэшты, падобнае мог сказаць шмат хто, даволі згадаць хаця б вершы паэта ў ранейшай пары, ды і цяперашніх таксама. Толькі Міхася няма і побач з імі, яму мала было мовы такой, якой яна ёсць. Таму ён уклаўся жыццём у стварэнне першамовы, таго, што называе беларускім санскрытам, аднак пра гэта потым. Міхась Баярын скончыў беларускі ліцэй імя Якуба Коласа, між іншым разам з Іллёй Сінам. Неяк Ілля, ужо тады адзін з падставовых слупоў бумбамліта, сказаў мне, што ў ліцэі ёсць яшчэ адзін таленавіты паэт Міхась Баярын. Дык чаму Міхась не з вамі? Ён створаны для адзіноты. То хай пакажа мне свае вершы. Міхась паслухаўся, паказаў, і я надрукаваў яго вершы спачатку ў ЗНО, а затым у крыніцы. Пазней былі яшчэ публікацыі ў некалькіх выданнях, зборнік вершаў «Шалёны вертаградар» у калекцыі фрагментаў, і пра хлопца неўзабаве загаварылі, як пра маладога геніяльнага паэта. Толькі гаварылі нядоўга, бо Міхась кінуў пісаць вершы, патлумачыўшы мне, што сваю меру паэтычнай дасканаласці ён ужо асягнуў.
і стварыў часопіс «Нігель» 2002 год. Але перш чым казаць пра часопіс, колькі біяграфічных даведак, бо ў яго выпадку яны азначальныя. Міхась Баярын скончыў філфак БДУ, класічная філалогія, дзе вывучаў лаціну і старагрэцкую мову, а потым і выкладаў іх у розных месцах. Захапляўся ўсходнімі адзінаборствамі і нейкі час нават працаваў трэнерам. Палітыкай, здаецца, не асабліва захапляўся, але падчас адной з віхурных маніфестацый быў арыштаваны і толькі цудам застаўся ва ўніверсітэце. Быў рэдактарам маёй першай кніжкі «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека» і адначасна яе перакладчыкам з наркамаўкі на Тарашкевіцу. Калі я пасля выхаду кніжкі замест смяротнай лажніцы убачыў у тэксце «смяротная лёжа», то конча не ўзлюбіў Тарашкевіцу на ўсё пазасталае жыццё. Дзякуй, Міхась, што дапамог хутчэй управіцца з гэтай навалаччу. Але вернемся да нашых баранаў, як любіў казаць адзін з герояў Рабле. Перачытаўшы цяпер першы нумар часопіса, усяго іх будзе толькі 4. Я наноў зразумеў, што гэта шэдэўр сярод перыядычных выданняў. Чытач вольны не даваць мне веры на слове, аднак і кароткім пераказам тэкстаў паасобку я наўрад ці каго пераканаю. Таму лепей адшкадую трохі болей месца для гаворкі з Міхасём, якую ён ужо наперад запланаваў друкаваць у сваім будучым часопісе. Між іншым, мы таксама гутарылі ў маім склепе турысцкага начыння. Паколькі сумоўе было не толькі канцэптуальным, але і ёмістым, дык вылучу з яго ўсяго адну тэму. Што праўда, і яна тут будзе выглядаць залішне вялікай, толькі інакш у мяне аніяк не атрымлівалася. Нігель. Ваша імя трывала звязваецца з радыкальнай нігілістычнай канстатацыяй «мяне няма». Гэтыя два словы сталіся амаль сімвалам сучаснасці. Няма і нігель, як судачыняюцца гэтыя паняткі, ці маглі б вы перакласці нігель як няма? Няма і нігель – словы аднаго дыскурсу, але яны не тоесныя адно аднаму. У кожнага з іх свая генеза, свая семантыка, свой наратар. Слова «няма» прамаўляе анталогія, быццё, слова «нігель» прамаўляе экзістэнцыя, бытная. Хаця, каб па-добраму, дык перад тым, як разводзіць ці лучыць паняткі з патойбочнага свету, няма, нішто, нігель, адсутнасць, нежытво, дэканструкцыя, нябыт, негатыў, невараць і гэтак далей і да таго падобнае, трэба было б прарабіць вялікую працу па легітымацыі статусу кожнай з падобных і блізкіх да іх лексемаў і дэмаркацыі іхніх межаў. Гэта значыць скласці слоўнік нігілізму, а пазней грунтоўную энцыклапедыю. Бо пакуль тут спрэс анархія ды партызаншчына, і таму, напэўна, ніхто ніколі не ведае, я ў тым ліку, на якой прасторы дзе чыя ўлада. Нігель. Акрамя згаданых слоўніка і энцыклапедыі, сярод вашых задумаў ёсць анталогія нігілізму, якія постаці і тэксты вы мяркуеце ў яе ўлучыць. Яе абрысы яшчэ не зусім выразныя, аднак у агульнай канфігурацыі яна ўжо склалася. Я нават ведаю той тэкст, якім будзе распачынацца энцыклапедыя нігілізму. Як гэта не дзіўна, але яе запачаткуе радыкальна антынігілістычны тэкст паэма Парменіда пра прыроду, дзе сцвярджаецца, што ёсць толькі тое, што ёсць, а ніякага няма. Уласна, анталогія нігілізму найперш і патрэбная дзеля таго, каб перасягнуць праклён Парменіда. Бо гэта толькі здаецца, што ён ужо даўно перасягнуты Кіркегарам, Бергсанам ці Гайдэгерам. Нігель. Вашая анталогія будзе складацца з герояў і тэкстаў толькі заходняй філасофскай традыцыі. Так, і гэта пакуль прынцыпова. Бо нават калі б мысленне ўсходу мела тэксты, што як бы вырашалі для еўрапейскай ментальнасці праблему нішто, дык я б не ўлучыў іх у гэты збор. Нігель. Чаму? Магчыма, усходняя традыцыя ўжо мае адказ на вашае запытанне пра няма.
Ці не ўхіляецеся вы ад волі да праўды, ад волі не быць падманутым, адмаўляючыся ўспрымаць веды ўсходу? Ну, па-першае, гэта толькі нашае гіпатэтычнае меркаванне, быццам недзе ў спратах усходу прыхаваны для нас суперкаштоўны філасофскі камень. Якраз наадварот, нічога каштоўнага для сябе ў гэтым сэнсе мы хутчэй за ўсё там не знойдзем. Бо хаця мысленне ўсходу і мае сваіх філосафаў адсутнасці, але ў ментальнай парадыгме жоўтага чалавека праблема няма ад пачатку была здэактуалізаваная шэрагам канцэптуальных збочванняў ад цэнтру гэтай праблемы, сярод якіх і любімая намі ідэя рэінкарнацыі. Ну скажыце, як можна ўсур'ёз быць заклапочаным наяўнасцю нішто, калі цябе наперадзе чакае столькі жыцця ў самых розных формах і станах? Не, калі па вялікім рахунку, дык гэта толькі наша праблема, у пэўным сэнсе сінанімічная выключна еўрапейскаму феномену пошуку ісціны. Нігель. Якія постаці з традыцыі беларускага мыслення маглі б знайсці месца ў гэтай анталогіі? Найбліжэйшым да вашага мыслення падаецца атэістычны філасофскі трактат Казіміра Лышчынскага, аднаго з першых вялікіх нігілістаў Еўропы. Трактат пра неіснаванне Бога ўжо сваёй назвай сугучны вашым дыялогам з Богам. Ці з'яўляецца Казімір Лышчынскі заснавальнікам традыцыі беларускага нігілізму? Анталогія нігілізму бачыцца мне своеасаблівым тунэлем пад акіянам ёсць, спраектаваным пракласці ці хаця прамаркіраваць праход ад выспы экзістэнцыйнага «мяне няма» да мацерыка анталагічнага «нішто». І таму, як пакуль уяўляецца, вектар гэтага праекта не будзе скіраваны на ўласна нігілістычныя тэксты, на тэксты адмаўлення як прэзумпцыі. Але нігілістычнаму тэракту Казіміра Лышчынскага месца ў анталогіі абавязкова знойдзецца, бо гэта падзея не прафаннага, а сакральнага нігілізму, які адсоўвае ў бок бацьку ўсіх сімулякраў Бога, каб той не засціў відарыс няма. На вялікі жаль, ад тэксту Казіміра Лышчынскага ацалелі адно абрыўкі, і таму мне цяжка меркаваць пра падабенствы ягонага супраціву хімеры Бога Лышчынскі і майго кулачнага бою з ценем слова. Ды і ўвогуле я тут хацеў бы пазбегнуць усялякіх параўнанняў, бо лічу атэістычны імператыў Казіміра Лышчынскага адной з самых буйных інтэлектуальных і этычных ініцыятываў еўрапейскага нігілізму, якая заўважна вылучалася са шматлікіх гарэзіяў і атэістычных авантураў як папярэдніх, гэтак і наступных эпохаў да з'яўлення Ніцшэ. Пра надзвычайную нігель актуальнасць гэтага тэксту сведчыць і лёс ягонага аўтара, якому ў 1689 годзе на старым рынку Варшавы спачатку адсеклі галаву, а затым цела спалілі на вогнішчы. Але звернемся яшчэ да Казіміра Лышчынскага, з фігурай якога мы гатовыя звязаць пачаткі еўрапейскага нігілізму. Пэўна, кожны, хто не палянуецца, зможа ў гэтым месцы папікнуць нас за квазіпатрыятычны валюнтарызм, тае бяды. Давайте на нейкі момант унікнем і знаку навуковай карэктнасці, каб заманіфеставаць прастору Беларусі як сакральны топас глобальных нігілістычных падзеяў ды рушэнняў і адначасна як бацькаўшчыну вялікіх нігілістаў, сярод якіх я далей найперш згадаю папярэдніка Лышчынскага Мікалая Каперніка. Існуе версія, што ягоныя продкі паходзілі недзе з будучых нашых земляў. Гэта сёння Мікалай Капернік уяўляецца толькі стваральнікам геліяцэнтрычнай сістэмы свету. Насамрэч ён перадусім быў паўночным ветрам для спелых пладоў, Ніцшэ, бо змог разбурыць і перайначыць тагачасную ментальную парадыгму ўсяго еўрапейскага чалавецтва. Вышэй я зусім не выпадкова працытаваў Ніцшэ, які паводле маці паходзіў з польскага, як ён сам сцвярджаў, роду ніцкі.
Але няхай польскі род Ніцшэ нас лішне не бянтэжыць, бо ў тую пару кожны, хто нейкім чынам быў завязаны на Рэч Паспалітую, лічыў сябе палякам, і таму выдатны паэт Олег Мінкін, узяўшы псеўданім Хведара Ніцкі, магчыма і няшмат памыліўся, стварыўшы алюзію паходжання Ніцшэ з беларускіх прастораў. Беларускасць Фёдора Дастаеўскага, здаецца, няма патрэбы даводзіць, як і яго прыналежнасць да вялікіх нігілістаў. За гэта найлепей сведчыць створаны ім цэлы шэраг метанігілістычных персанажаў. Стаўрогін, Іван Карамазаў, Кірылаў, Нячаеў, Смердзякоў. А ёсць жа яшчэ Казімір Малевіч з яго дамінантным для мастацтва ўсяго 20-га стагоддзя чорным квадратам. Ігнат Абдзіраловіч Канчэўскі з ліючайся формай і канцавым слоганам «Творачы зруйнуем». Дамок першага з'езда РСДРП, скуль разгарнулася на ўсю зямную кулю вялікая рэвалюцыя, Чарнобыль, катэдж у Віскулях, дзе быў пастаўлены крыж на апошняй у свеце імперіі. Урэшце, ўсяго тут не пералічыш, але каб не выглядаць залішне сціплымі, не прымянем «Мяне няма» Валянціна Акудовіча і часопіс «Нігель». Дык ці не з'яўляецца ўся гісторыя прасторы Беларусі перманентным адмаўленнем усялякага «ёсць», своеасаблівай лабараторыяй і адначасна палігонам еўрапейскага нігілізму? І ці не варта было б нам перагледзець сваю гісторыю ў мінусавым злічэнні, у злічэнні стратаў, паразаў, нігілістычных рушэнняў і канвенцыяў? Можа, калі-небудзь мы напішам такую гісторыю, каб прасачыць генезу нашага шляху да явы няма. І тады ў вачавіткі пераканаемся, які гэта быў вялікі і плённы шлях і ў якім адметным топасе ён адбываўся. Пра што трапна выславіўся Ігар Бабкоў. Беларусь — гэта прастора анталагічнага непакою. Нігель. Вы згадалі прозвішча Абдзіраловіча, з якім сёння часта звязваюць вытокі сучаснага беларускага мыслення. Ці з'яўляецца Ігнат Абдзіраловіч для вас папярэднікам, кропкай адліку ўласнага руху? Ігнат Абдзіраловіч — скраень рэтраспектывы сучаснага нацыянальнага мыслення. Далей углыб мы можам казаць ужо толькі пра беларускае мысленне ці проста мысленне, якое адбывалася ў прасторы, што пазней атрымала назву беларускай прасторы. Дык вось, у модусе нацыянальна заангажаванага беларускамоўнага мыслення Ігнату Абдзіраловічу з яго бліскучым лірыка-філасофскім эсэ адвечным шляхам наканавана для ўсіх ягоных наступнікаў заставацца кропкай адліку. Хаця мой уласны метафізічны светагляд складваўся без удзелу гэтага знакавага для беларусаў тэксту, прынамсі без яго непасрэднага ўдзелу. Але з цягам гадоў я ўсё болей пачынаю цаніць ягоны геніяльны аксюмаран «ліючаяся форма». У ім такі магутны патэнцыял, столькі разнастайных магчымасцяў у самых супярэчлівых ракурсах для нігілістычнага беларускага мыслення. Дарэчы, калі б я быў уладаром краіны няма, дык за герб узяў бы чорны квадрат Казіміра Малевіча. За дэвіз словы Ігната Абдзіраловіча «Творачы зруйнуем», а за ідэалогію ягоную ж ліючуюся форму. У прасторы ёсць, бадай ні праз што нельга бліжэй наблізіцца да няма, чым праз ліючуюся форму. Гэта значыць праз тое, што прысутнічае ў сваёй адсутнасці і адсутнічае ў сваёй прысутнасці. Ды і сама Беларусь, як і ўвесь беларускі шлях, найбольш адэкватна апісваецца гэтай формулай «ліючаяся форма». Постскриптум. Мне шмат год, і аднойчы Міхась Баярын, як бы ў працяг нашай гаворкі, напіша: часткай культуры з'яўляюцца запаветы, узоры будучыні. Айцы-пачынальнікі беларускага праекта ўяўлялі сабе розныя вобразы Беларусі, і калі накласці іх як трафарэты на сучаснасць, можна ўбачыць, што яны збольшага завершаныя, мэты дасягнутыя. Гэта значыць, што беларускі час завяршаецца і патрабуе ўзнаўлення.
Калі ж скончыцца эмоцыя самасці, з якой паўставаў беларускі праект, нас чакае нармалізацыя, еўрапейскі стандарт. І няма, мабыць, большага здзеку з еўрапейскай першаснасці і самасці, чым гэтая самакаланізацыя. Нам належыць узнавіць беларускі час, перастварыць мову, пераўявіць краіну. І тады мы ўзгадваем пра яшчэ адзін узор Беларусі, які здаваўся раней нямысным і немагчымым. Запавет ліючайся формы Ігната Абдзіраловіча, гэта ідэя вартая быць марай нашага тысячагоддзя. Здаецца, гэта было ўжо пасля выхаду 3-го нумара часопіса «Нігель». Сустрэўшыся, Міхась сказаў, што пакідае часопіс, майму здзіўленню не было меры. Я даказаў сабе, што магу рабіць варты ўвагі часопіс, патлумачыў, і гэтага мне досыць. Сказаў так і праз нейкі час з'ехаў у Індыю, Непал у дадатак. Спачатку вандраваць, а затым вучыцца ў санскрытскім універсітэце Сампурнанда, Варанасі, Індыя. Як гэта ў нас зазвычай водзіцца, на яго досыць хутка ўсе забыліся. Зрэць час нехта мімаходзь згадае, а потым зноў на гады моўча. У беларуса ўвогуле фенаменальная здольнасць забывацца на ўсіх і пра ўсё. Настала, Міхась вярнуўся на бацькаўшчыну недзе год праз 10-12 і вярнуўся, як любяць казаць рускія, на белым кані. Першыя яго публічныя выступы па вяртанні сталіся культурным шокам. Скуль гэткі феерычны цуд у нашай нерушы, пыталіся. І рэч зусім не ў тым, што Міхась вольна гуляўся з санскрытам. Зыходзячы з яго, ён заклікаў стварыць новую беларускую мову, свамову. У 2014 годзе Міхась Баярын выдаў грунтоўную кнігу «Самабыццё», якая не толькі тлумачыла сэнс моўнай рэвалюцыі, але і свамовай была напісаная. Далей я скарыстаюся тлумачэннямі аўтара. Доўгі час я лічыў пераклад з санскрыту справай амаль немагчымай і безнадзейнай. Настолькі далёкая свядомасць і мова сучаснага чалавека ад свету традыцыі. Але ў 2010 годзе адважыўся пачаць выконваць даўнюю мару, пераклад Бхагавад-гіты, святарнага тэксту індуізму. Я хутка зразумеў, што сучасная літаратурная мова вытрымаць змест такога перакладу не зможа. Гэты пераклад магчымы адно тады, калі стварыць з беларускай мовы яшчэ адзін санскрыт, збудаваць яе граматыку нанова паводле ўзораў граматыкі Паніні, зрабіўшы яе роўнай. Так нарадзілася ідэя свамовы, ідэалу чыстай беларускай мовы, здольнай самастойна называць свет, зыходзячы з самой сябе. Гэта мае быць мова высокай паэзіі і філасофіі. Пераклады, змешчаныя ў гэтай кнізе, зроблены на свамову. І мысленне пра гэтыя творы адбываецца таксама на свамове. Гэта патрабуе ад чытача засваення асаблівага, не канцэптуальнага, а этымалагічнага мыслення. І хаця гэта ў бальшыні тыя самыя добра знаёмыя беларускія словы, тут яны маюць перадусім словаўтваральны этымалагічны сэнс. З майго пункту гледжання, свамова – гэта кульмінацыя традыцыі беларускага моўнага пурызму, найбольш вядомымі прадстаўнікамі якога з'яўляюцца Ян Станкевіч і Вацлаў Ластоўскі. Пурызм – гэта было імкненне ачысціць беларускую мову ад усяго чужога, зрабіць яе максімальна асаблівай і непадобнай на мову суседніх народаў. У адрозненне ад пурызму свамова робіць ачышчэнне не па адзінках, а ўсяго адразу, змяняючы крытэрый прыналежнасці да мовы. Беларускае ў свамове – гэта тое, што ўтвараецца па беларускіх правілах, а не тое, што найбольш адрозніваецца ад польскага, расейскага і украінскага. Беларускі пурызм – гэта трэцяя традыцыя, якую наследуе самабыццё, а ідэя свамовы – гэта тое, чым становіцца ідэя самабыцця, дастасаваная да беларускай мовы. Свамова не магла б з'явіцца ў іншай культуры з устойлівай і доўгатрывалай літаратурнай нормай.
З аднаго боку свамова адкрывае свабоду словаўтварэння, а з другога боку вяртае нарматыўнасць неўнармаванай звышдыялектнай мове беларускага фальклору. Парадаксальна, але мова беларускага фальклору найбольш адэкватна перадае стыль рыгведы. Пераклад рыгведы на беларускую мову, які робіць цяпер выдатны паэт Ігар Кулікоў, адзін з самых дакладных і паэтычна дасканалых перакладаў. І гэта пераклад на свамову. Той жа Ігар Кулікоў выдаў кніжку вершаў «Свамова», напісаную натуральна свамовай. Свамова не замяняе сабой сучасную беларускую мову, яна яе дапаўняе. Свамова становіцца на месца адсутнага ў нас высокага стылю, адпаведна пасоўваючы існую норму крыху ніжэй. І хаця ідэя свамовы мае на ўвазе зварот да пачатковага і архаічнага, яе форма рэалізацыі вельмі сучасная. Для пачатку гэта будзе праграма-дэрыватар, даступная праз вэб-інтэрфейс як дапаможнік па беларускім словаўтварэнні. Яна дазволіць з аднаго боку відавочна паказаць словаўтваральнае багацце, якім мы карыстаемся занадта мала, а з другога боку засвоіць канструктыўны, а не спажывецкі падыход да мовы. Гэтая кніга магла быць створаная такой толькі па-беларуску. Ідэя свамовы мела досыць шырокі розгалас сярод інтэлектуалаў, прынамсі нейкі час. Адна паэтка последам за Куліковым нават паспрабавала ёю скарыстацца ў вершах. Хаця, можа, і не адна, і не толькі паэтка, я ж усё не ведаю, але ў кожным разе гэта ўсё адзінкавыя выпадкі. Мне нескладана патлумачыць, чаму і гэты шалёны вертаградар Міхася чакае лёс папярэдніх. І ў думках такога няма, бо я быў і застаюся ў захапленні і ад яго паэзіі, і ад яго часопіса, і ад яго свамовы. Магутны дух абраў гэтае далікатнае цела дзеля высокіх парыванняў. Ну так, ён не сізіф, доўга цягаць на гару адзін і той самы камень не будзе, але кожны раз, калі падымаецца ўсё вышэй і вышэй, немагчыма не ганарыцца нашым чалавекам, які жыве і дыхае такімі высокімі парываннямі. Калі б я парадкаваў свае хронікі яшчэ да таго, як Святлана Алексіевіч атрымала Нобелеўскую прэмію па літаратуры, то ўжо ж, напэўна, абмінуў бы літаратарку увагай. Рэч у тым, што яе кнігі болю не мелі ніякага дачынення да гэтай маёй справы, зрэшты, як і яна сама. Бачыце, Святлана толькі плаціла ў Мінску за кватэру, але яе астральнае цела без астачы месцілася ў разлогах рускай культуры. Мяркую, яна нават ніколі не марыла быць беларускай пісьменніцай, і тым болей знакамітай беларускай пісьменніцай. Але, як любілі казаць нашыя продкі, лёс на кані не аб'едзеш. Гэта па-першае, а па-другое, тут я не пішу пра літаратуру. Я апякуюся стваральнікамі дыскурсаў беларускага мыслення, і адно ў такім выпадку яны могуць цікавіць мяне і як літаратары. Але потым здарыўся Нобель, і тады праз Святлану Алексіевіч пра Беларусь, як у нас смешна кажуць, даведаўся ўвесь белы свет. Безумоўна, сам факт таго, што беларусы атрымалі Нобелеўскую прэмію па літаратуры, досыць істотны. Хаця тут я маю на ўвазе не толькі і нават не столькі літаратуру, колькі нацыянальную свядомасць як такую. Бачыце, так склалася, што цягам стагоддзяў і стагоддзяў еўрапейскай гісторыі беларусаў як бы нідзе і не было. Інакш кажучы, мы былі як не былі, і таму нам усё яшчэ цяжка прызвычаіцца да таго, што мы не проста ёсць, а маем яшчэ і значныя здабыткі ў самых розных сферах дзейнасці, і нават у самай высокай мастацкай творчасці. Карацей кажучы, Нобель Святланы Алексіевіч – гэта значны ўнёсак у ментальную эвалюцыю беларусаў як нацыі. З чаго мы далей будзем пачувацца хоць на трохі больш упэўнена ў сваім адбыванні быцця.
А значыць, гэта ўжо зусім іншая гісторыя, і цяпер абыякава прамінаць літаратарку Алексіевіч увагай ніяк не выпадае, бо нават яе цень набыў магічны сэнс. Калі я пачаў шукаць літаратурную працу, Міхась Стральцоў сказаў: «Кудравец, галоўны рэдактар часопіса «Нёман», хоча звольніць Святлану Алексіевіч. Здольная дзеўка, толькі на працы амаль не бывае, усё недзе гойсае са сваім дыктафонам. Я пагавару з Кудраўцом». Стральцоў пагаварыў з Кудраўцом, і той звольніў Алексіевіч, але мяне на яе месца не ўладкаваў. Затое я праз нейкі час надрукаваў у «Нёмане» чэрвень 1987-го вялікае эсэ «Судьбы вайны, судьбы міра», фрагмент якога быў прысвечаны і першай кнізе Святланы Алексіевіч «У вайны не женское лицо». Увогуле, маім уласным заданнем было напісаць гісторыю вайны, пачынаючы ад забойства Авеля і канцуючы сучаснай беларускай літаратурай пра вайну. Агулам я сваё заданне выканаў, хаця Міхась Лявонавіч большую частку матэрыялу, прысвечанага войнам сусветнага кантэксту, павыкідаў. Для нашага часопіса будзе зашмат, сарамліва патлумачыў. Непасрэдна размове пра кнігу Святланы Алексіевіч папярэднічаў крытычны аналіз ваеннай літаратуры Васіля Быкава і Алеся Адамовіча. Час быў такі, што нарэшце без заганных раней класікаў ужо можна было трэсці як грушу. І я добра такі патрос, толькі не пра іх тут гаворка, а пра маладую аўтарку з нечакана магутным эмацыйным пасылам. Трохі процитую стады написанного. Эта книга построена и выполнена уже совершенно на иных основаниях, и наиболее существенное из них – авторское начало. Если о книге «Я из огненной деревни» можно в какой-то степени говорить как о эпической хоровой прозе, термин Олеся Адамовича, где авторы вроде древнегреческого бога из машины появляются во весь рост лишь в конце повествования, чтобы совершить праведный суд, то в книге Светланы Алексиевич авторское «Я» — центр, объединяющий вокруг себя материал и сознательно подчиняющий его своей личной внутренней идее. Эстетический, собственно, художественный элемент у автора очень значителен. Книга Светланы по-своему даже беллетристична. Гэты фрагмент патрапіў у цытату зусім не выпадкова. Рэч у тым, што ўсе пра мінулыя гады творчасць Святланы Алексіевіч вызнавалі як дакументальную журналістыку, упэўнена блытаючы форму жанра з сэнсамі і паэтыкай тэксту. Адсюль і неспатольная крытыка аўтара за мову яе сведкаў, якія гавораць залішне прыгожа. Маўляў, у сапраўдным жыцці так людзі не кажуць. З гэтага ў Мінску быў нават суд, на якім гераіні кнігі «Цынкавыя хлопчыкі» абвінавачвалі аўтара за скажэнне іх словаў і сэнсаў. Для мяне ў гэтым сюжэце самае цікавае і незразумелае, чаму за столькі творчых год сама Святлана не выпрацавала простую і ясную формулу адмовы сваім апанентам. Тым болей, што яны мелі рацыю, і бясконца выкручвацца з блытанымі тлумачэннямі было не да гонару такой упэўненай у сабе жанчыне. Як у кожнага таленавітага літаратара, у Святланы Алексіевіч ёсць свой стыль, моцны, напяты, глыбокі, да астачы схоплены пякучай трывогай за чалавека. І, натуральна, уласны слоўнік, які толькі ўзбагачаўся мовай яе карэспандэнтаў, прынамсі, калі гэта была трапная і шчымлівая мова. Гэта я і меў на ўвазе, калі яшчэ ў 87-м годзе пісаў пра белетрыстычнасць прозы Святланы Алексіевіч, якая прынцыпова адрознівала яе ад стваральнікаў вялікай кнігі быцця «Я з вогненнай вёскі» Алесь Адамович, Янка Брыль, Уладзімір Калеснік. Моя прыгода з кнігай «У вайны не жаночы твар» мела абсалютна нечаканы працяг. Недзе ў 2015 годзе выдавец Ігар Логвінаў вымудрыў глобальную ідэю надрукаваць і выдаць усе 5 кніг серыі Святланы Алексіевіч «Галасы утопіі» беларускай мовай.
Я не пытаўся, як ён змог зацікавіць гэтым праектам нашага знакамітага мецэната-фінансіста Віктара Бабарыку, але той са свайго боку ў дадатак прапанаваў забяспечыць пяцікніжжам усе бібліятэкі краіны. Была ў гэтага праекта яшчэ адна цікавостка. Перакладаць мусілі знаныя ў Беларусі літаратары, а не проста прафесійныя перакладчыкі. Досыць верагодна, што ў грунце гэтай задумы крыўся палітычны падтэкст. Як добра вядома, сярод нацыянальнай інтэлігенцыі ў Святланы даўно склаўся адмоўны імідж праз яе негатыўныя выказванні пра Беларусь ды беларусаў, і такім спосабам можна было хоць трохі змякчыць грамадскі антаганізм стасоўна Нобелеўкі. Што было і натуральным, дзеля прыкладу працытую хаця б адну з яе радыкальных рэплік. Проблема белорусской литературы в том, что нет белорусской литературы. Мы имеем сегодня растерянное, депрессивное общество и растерянных писателей. Некоторые молодые писатели еще пытаются что-то сказать, но это больше похоже на литературные игры или на иллюстрацию национальных идей. Калі я атрымаў прапанову паўдзельнічаць у гэтым праекце, то мне моцна пашанцавала. На выбар заставалася адно кніга «У вайны не женское лицо», а яна для мяне і сёння самая любая кніга Святланы Алексіевіч, а можа і адзіна любая. Паколькі ўсе астатнія толькі яе дублявалі, хаця 2 разы удала дублявалі «Чарнобыльская малітва» і «Час секонд-хенд». Да гэтага я шмат перакладаў з рускай мовы, хаця ў пераважнай бальшыні гэта былі філасофскія тэксты. А тут цэлая кніга мастацкай літаратуры, ды яшчэ нобелеўскай лаўрэаткі. Гэта быў сур'ёзны выклік, мяркуючы паводле водгукаў, я з ім управіўся. Што праўда, не без дапамогі рэдактара Андрэя Хадановіча. Толькі зусім не пра тэхнічныя праблемы хацелася б сказаць яшчэ колькі словаў. Ладную частку кнігі я перакладаў з пігулкамі валідолу пад языком. Гэта мяне дзівіла, бо калі шмат гадоў таму чытаў яе ўпершыню, то ў грудзях вярэдзіла, аднак не ціснула. Відаць, сэрца з гадамі моцна знасілася, думаў. Хаця больш верагодна іншае, старонняму чытачу можна мімаходзь праслізгваць ужо зусім гіблыя мясціны балючага аповеду. А перакладчыку кожнае слоўца неабходна мацаць-перамацваць, і ніводнага генку не абмінеш. Нейкая фабрыка болю буркатаў спачатку. Аднак пазней сфармулявалася іншае, тое, што я ведаў і раней, але аб чым не здумляўся. Яшчэ на пачатку кнігі аўтарка піша: «Услухоўваюся ў боль як сведчанне пра мінулага жыцця. Іншых сведчанняў для мяне няма, бо я не маю да іх даверу. Словы неаднойчы ўводзілі ў зман. Думаю пра пакуты як самую ёмістую форму інфармацыі, якая наўпрост злучае з таямніцай, з таемствам жыцця». Ёсць здавён вядомая максіма адносна сутвы пісьменніцкага кону. Мы не дактары, мы боль. У Святланы Алексіевіч боль дамінуе татальна, без яго аўтар разгублена азіраецца. В боли есть все, и мрак, и торжество, скажа яна потым. Апошнія словы урачысты гімн болю, і Святлана Алексіевіч спявае яго ўсё творчае жыццё, яна яго жрыца. З роздуму над гэтым унікальным феноменам і ўзнікла неагучаная мною назва гэтага фрагмента «Храм болю і зачараваная смерцю Весталка». Можа, хто не ведае, Весталка, жрыца багіні Весты ў старажытных рымлян, бадай найлепш апісаная Плутархам. Кніга «Чарнобыльская малітва» была надрукаваная ў 1997 годзе. Недзе ў тую пару Святлана Алексіевіч запрасіла мяне ў госці. Тады я ўжо быў трохі вядомы праз кнігу «Мяне няма. Роздумы на руінах чалавека» як беларускі філосаф, і яна нават падрыхтавала мне невялічкі 100 твораў знакамітых еўрапейскіх інтэлектуалаў. У памяці засталіся Хабермас і Попер. Гэта не мая філасофія, патлумачыла абыякава.
Магла і не тлумачыць, я ўжо даволі начытаўся кніг Святланы, каб ясна ўсведамляць, што яе рэфлексіўны далягляд заблытаўся ў маральнай этыцы другой паловы 19 стагоддзя і сацыяльна карэляваўся з расійскім народніцтвам. Мы пілі гарбату, размаўлялі пра жыццё, беларускую літаратуру і філасофію быцця як вышэйшую праяву літаратуры. Відавочна, цяпер яе найбольш займала апошняе, сведчаннем чаго былі шматлікія філасофскія пасажы ў чарнобыльскай малітве. Толькі найбольш мне запомнілася, як Святлана літаральна накінулася на мяне за тое, што беларускія філосафы не скарыстоўваюць у практыках свайго мыслення падзею Чарнобыля. Вы ж маеце такі неверагодны шанец праз Чарнобыль звярнуць на сябе ўвагу ўсёй інтэлектуальнай Еўропы, ятрылася яна. Я няўпэўнена тлумачыў, што філосафы не журналісты, каб кідацца на выбухі актуальнасці, шукаючы сабе вядомасці. А што да мяне асабіста, то еўрапейская знанасць мне ўвогуле да аднаго месца, гэтаксама і сёння. Так, не паразумеўшыся, але ветліва, мы разышліся і больш ніколі сам-насам не сустракаліся. Хаця зрэдчас сустрэчы здараліся на розных публічных мерапрыемствах, і нават аднойчы мы жарсна палемізавалі міжсобку ў тэлепраграме парталу «Тутбай». Здаецца, тэма называлася «Ці патрэбныя нам інтэлектуалы?». Дзіва, але як і ў выпадку з першай кнігай, чарнобыльская малітва Святланы Алексіевіч таксама займела зусім нечаканы для мяне працяг. Да 25-х угодкаў Чарнобыля адна швейцарская фундацыя запланавала выданне, у якім павінныя былі прысутнічаць самыя розныя аўтары са сваімі рэфлексіямі наконт чарнобыльскай трагедыі. Натуральна, самай галоўнай гераіняй тут бачылася Святлана Алексіевіч, але і я патрапіў у гэты хаўрус. Мой тэкст называўся «Апакаліпсіс, которого не было». Адразу заўважу, што пісаць мусова было на рускай мове, от дзе напакутаваўся. Яшчэ адна неабходная заўвага. Мой тэкст пісаўся як схаваная палеміка з пазіцыяй Святланы Алексіевіч і безлічы падобных да яе інтэрпрэтатараў гэтай падзеі. Колькі важкіх фрагментаў з таго тэксту я тут скарыстаю. «Безусловно, — писал я, — самым значительным произведением об ядерной катастрофе является книга Светланы Алексиевич «Чернобыльская молитва», в которой собраны свидетельства жертв трагедии. Именно Светлана Алексиевич окончательно узаконила апокалиптическое видение этого события. Я свидетель Чернобыля, самого главного события XX века, несмотря на страшные войны и революции, которыми будет памятен этот век. Я смотрю на Чернобыль как на начало новой истории. Он не только знание, но и предзнание, потому что человек вступил в спор с прежними представлениями о себе и о мире. Когда мы говорим о прошлом или о будущем, то вкладываем в эти слова свои представления о времени, но Чернобыль — это прежде всего катастрофа времени. Радионуклиды, разбросанные по нашей Земле, будут жить 50, 100, 200 тысяч лет. Гэтая прыгожая філасафема на той час выглядала досыць пераканаўча, пра што я таксама казаў. Погибли люди, сделались непригодными для жизни человека поля и леса, были во множестве выселены из своих деревень и поселков их обитатели, незримая угроза пронзила всю ткань нашего существования, и даже многие идеи покрылись чем-то вроде раковых опухолей. Вследствие чего некоторое время после катастрофы мы даже немного чувствовали себя пионерами апокалипсиса, которым выпала честь присутствовать при начале его свершения. Соответственно событию, чувства наши полнились страхом, растерянностью и печалью. Лично для меня пиком эмоционального стресса был слух, сколько их тогда роилось всяких, о том, что разрабатывается план перемещения всех 10 миллионов жителей Беларуси и компактного заселения ими Сибири. Тогда я впервые понял, как сильно люблю эту свою страну, и заплакал.
Той, схоплены містычным жахам час і сфармуе апакаліптычную перспектыву нашай будучыні. Неўзабаве ў мадальнасці гэтай перспектывы будзе напісана мноства артыкулаў, кніг, навуковых і квазінавуковых трактатаў. Амаль на ўсё тое пісанне я даўно забыўся, а вось пазнейшае эсэ празаіка Барыса Пятровіча «Нічей Чэрнобыль» вярэдзіць і сёння сваёй псіхалагічнай дакладнасцю той апокалиптичной поры. Ужас носился в тот день над Гомелем, над Полесьем, над всей землей, и я, не зная, что и где случилось, не подозревая даже, что где-то что-то случилось, чувствовал это. Как, думаю, сотни и тысячи других людей чувствовали в тот момент тревогу, которая появилась ниоткуда, тревогу, от которой болело сердце, печаль неизвестно о чем и о ком. И хотелось охватить голову, закрыть уши и глаза, спрятаться куда-то в яму, нору, щель, съежиться и замереть, или бежать, бежать, бежать. Но куда бежать? Зачем? Светлана Алексеевич охарактеризовала свою книгу как хронику будущего. В отличие от нее, я не вижу Чернобыля в будущем, сколь бы долго не преследовали человека злые радионуклиды, разбросанные ветром по разным странам и континентам. Дело в том, что катастрофы по определению не имеют будущего. Они, как и всякий взрыв, полностью исчерпывают себя в своей непосредственной событийности. Поэтому завтра будут совсем иные катастрофы, даже если в их причине окажутся АЭС. Вот почему в разговоре о Чернобыле мы априори всегда и только говорим о прошлом. А когда в ретроспективе Чернобыля касаемся настоящего или будущего, то, несмотря на саму ретроспективу, речь уж, наверное, идет о чем-то совсем ином, а не о самой катастрофе. Прошло несколько лет, ужасный реактор упрятали в громоздкий саркофаг, огородили предупредительными знаками и патрульными службами критически заряженную зону, кое-где обустроили быт переселенцев из опасных для жизни территорий, и о Чернобыле мы начали забывать, да так стремительно, что едва успевали вспомнить, а что мы, собственно, забываем. К настоящему времени белорусы, пожалуй, о нем и вовсе запамятовали б, если б каждое 26 апреля все СМИ ритуально не возвращали нас к 1986 году. Дык скуль гэтая абыякавасць беларусаў да самай вялікай катастрофы ўсіх часоў і народаў, паводле Святланы Алексеевич. Мне сдается, я знайшоў отказ. Прежде всего отмечу, что Чернобыльская катастрофа ни по каким параметрам, кроме, собственно, техногенных, не была самой значительной для нашей Земли. Сколько таких ситуаций накопила история нашего народа? Вспомним хотя бы некоторые из них и, пожалуй, начнем с кровавого потопа второй половины XVII века, когда после войны с московской державой на территории Беларуси из 2 900 000 населения осталось всего лишь около 1 300 000. Во время Северной войны, которую Петр I вел со шведами, Беларусь потеряла каждого 3-го жителя. В 1700 году было 2 247 000, а в конце войны остался 1 457 000 человек. Война Наполеона с Россией забрала еще 1 миллион наших предков, каждого 4-го. Какое количество белорусов погибло, умерло и рассеялось по свету во время Первой мировой и последующей гражданской войны, плюс война большевиков с белополяками, объективно посчитать невозможно, но учитывая, что сотни тысяч белорусов воевали в российской армии, а фронт с немцами 2 года проходил по нашей земле, то человеческих жертв и разрушений было немерено. Есть у этой войны еще один впечатляющий факт. Когда российская армия отступала из Западной Беларуси, то администрацией империи было организовано массовое переселение мирных жителей.
Только в 1915 году 1,5 миллиона западных белорусов были вынуждены оставить свои дома и искать убежища в глубине России. О том, что во время Второй мировой войны погиб каждый 4-й белорус, теперь уже говорят о каждом 3-м, всем хорошо известно. Проиллюстрируем этот факт только одним примером. Где-то лишь через 50 лет после войны Витебская область восстановила довоенный уровень населения. Теперь давайте попробуем в этот бесконечный апокалиптический ряд встроить Чернобыль со всеми его человеческими жертвами и материальными потерями, гипотетически учитывая даже те, что готовит нам наше радиоактивное будущее. И что мы увидим? А увидим мы всего лишь еще одну беду, и при этом далеко не самую значительную из всех тех великих бед, которые пережили наши предки за последние столетия. Наверное, было бы ошибочно наделять белорусов какой-то исключительно трагической судьбой, но опыт перманентного переживания масштабных катастроф, безусловно, оказал влияние на нашу ментальность. Эту отличительность трудно сформулировать, однако несколько ее принципиальных характеристик попробуем выделить. Первое. Поскольку внешние силы, которые становились причинами наших катастроф, всегда были неизмеримо могущественнее нас, то мы вскоре перестали сопротивляться угрозам, а только пытались, насколько это было возможно, уклоняться от них. Устойчивая метафора белорусов как партизанского народа, который прячется от врага в лесах и болотах, происходит именно отсюда, а не из героического сопротивления врагу. Катастрофы не побеждаются, в них или погибают, или выживают. Вторая. Поскольку каждая катастрофа, кроме очередной великой беды, ничего иного белорусам не приносила, то наша ментальность выработала разнообразные механизмы по удалению этих катастроф из живой памяти как чего-то бесполезного или, скорее, даже вредного. Условно говоря, она их выносила за пределы живой жизни на кладбище катастроф. И хотя таким образом катастрофы не стирались из памяти вовсе, но и не присутствовали в ней как нечто, что ее организует и, соответственно, влияет на саму жизнь. Третье. Естественно, само по себе умение забывать страшное прошлое еще не гарантировало желанное будущее. Но весь витальный смысл забывания был и остается в том, что оно отвлекало внимание от смерти и концентрировало его на жизни. Без этого невозможно было бы усвоение науки адаптации к самым неприемлемым для выживания условиям и обстоятельствам, что и уберегло нас от исчезновения сначала как этноса, а затем как нации. А умение адаптации мы никогда бы не освоили в достаточной для выживания мере, если бы сначала не научились забывать свои катастрофы. Если человек когда-нибудь сможет приспособиться к радиации, пусть и на самом ее низовом уровне, то первым таким человеком будет не японец, а белорус. О том, что психологический этап этой адаптации мы уже прошли, свидетельствует наше вызывающее невнимание к Чернобылю. Быстро забыв очередную катастрофу, белорусы тем самым освободили территорию смерти для новой жизни. Ну какая, говорю им, тут радиация, когда и бабочка летает, и шмель жужжит, и мой Васька мышей ловит, рассказывает бабушка в чернобыльской молитве. А вот еще сюжет о тех, кого силой выселили из критической радиоактивной зоны, но которые вскоре вернулись в свои дома. Больше нас никто не обманет, никуда мы со своего места не сдвинемся. Магазина нет, больницы нет, света нет, сидим при керосиновой лампе и при лучине, а нам хорошо, мы дома. Все эти наивно-простодушные и при этом невероятно трагические свидетельства можно оценивать с самых разных точек зрения. Но для меня они прежде всего означают тот факт, что мы, несомненно, обустроим территорию былой катастрофы новой жизнью. А те, кто считает иначе, плохо знают историю белорусов. Мы так уже делали, и не однажды.
І бадай апошняе. Спутанная крыўдамі чырвонага чалавека, блізкага, роднага ёй чалавека, які раптам згубіў сваю вялікую радзіму і з героя сусветнай рэвалюцыі ператварыўся ў спажыўца адкідаў еўрапейскай цывілізацыі, Святлана Алексіевіч так і не змагла разгледзець ні новы час у нябёсах, ні новую зямлю пад нагамі. З розных падставаў не змагла, але перадусім таму, што гэта была аптымістычная трагедыя, а не звыклы ёй голы боль. Якім горнім быў час секонд-хенд. У мільёны вачэй мы ўсхвалявана сачылі, як крышыцца на драбкі яшчэ учора магутная імперыя зла. Як у трывалы ланцуг праз усю Прыбалтыку сашчэпліваюць рукі літоўцы, латвійцы, эстонцы, як немцы бураць жалезна-бетонны мур, што будаваўся на вякі, як у мностве паўстаюць з нябыту новыя краіны па ўсім еўразійскім кантыненце. І ўсё гэта ў анталагічным вымеры лічы без чалавечых ахвяр. Такога яшчэ ў гісторыі людства не было. І ўсяго гэтага радаснага Святлана Алексіевіч як бы і не заўважыла. Толькі для мяне тут самае галоўнае, што яна не заўважыла, як паўстала і незалежная Беларусь. Як пад бел чырвона-белымі сцягамі ў Мінску раз-пораз выходзілі на вуліцы і плошчы дзясяткі тысяч людзей, як аптымістычна загучала рок-музыка, як запар без перапынку ўзнікалі вольныя духам газеты, часопісы, выдавецтвы, адукацыйныя інстытуцыі, палітычныя партыі і безліч усяго іншага. Што праўда, раз-другі яна персанальна апазнавалася ў віхуры нашай пагоні за страчаным часам, але хутчэй як замежніца, што недаверліва дзівіцца ўбачанаму і няўпэўнена прамаўляе нешта наўздагад. А на астачу зусім пра іншае. І нават на выварат, пэўна, апошні мой фрагмент выглядае як дакор Святлане Алексіевіч ні ў якім разе. Тое, што яна запаныла эпохай секонд-хенду, не заўважыла высокія парыванні беларусаў разам ляцець да зор, кажа адно пра тое, што хаця мы жылі з ёй на адной той самай зямлі, але ў розным часе. А час, як вядома, не выбіраюць, у ім жывуць і паміраюць. Святлана Алексіевіч пражыла, пражывае свой час магутна, і што тут яшчэ сказаць? Прыміце маё хлапечае захапленне. Камень Сізіфа замест эпілога. Пад такой назвай калісьці даўно я быў надрукаваў у часопісе «Крыніца эсэ», справакаванае тэкстам Альбера Камю «Міф пра Сізіфа». Цяпер скарыстаюся імі абодвума, каб на іх асновідзе завершыць сваю кнігу. Але спачатку пра майго улюбёнца, гэта значыць пра ўласна Сізіфа. Напэўна, з гісторыі еўрапейскага космасу ніхто так не варты згадак, як ён. Што і натуральна, бо ні ў кім яшчэ інтэгральны модус працы не праяўлены настолькі выразна, акрамя хіба міфа пра вавілонскую вежу, хаця там ідзецца пра глобальную талаку. Сізіф, слынны будаўнік і цар Карынфа, не меў і не мае сабе роўных сярод жывых і мёртвых. Ён адзіны, хто прыдумаў закаваць у ланцугі самую смерць. Гэта ж якім адмыслоўцам мусіў быць чалавек, каб спадобіцца на такое. Натуральна, з гэтага людзі ў момант развучыліся паміраць апрыорі, і Аід моцна раззлаваўся, бо на ягонае царства ўсе як бы забыліся. Тады ён паклікаў Гермеса вызваліць смерць дзеля яе адвечнага ды штодзённага прызначэння. Аднаго такога ўжо хапіла б, каб славіць Сізіфа ва ўсе вякі і эпохі. Але ж Гамер нездарма назваў яго самым мудрым ды эпічным сярод смяротных. Таму не дзіва, што Сізіф вымудрыў, як яшчэ раз абхітрыць Аіда, каб той адчыніў брамку задушлівага царства мёртвых і выпусціў трохі падыхаць свежым паветрам. Аднак пасля замагільнай цямрэчы Сізіфу пад сонейкам так спадабалася, што ён забыўся на сваё слова гонару.
І як яго багіні ўпрошвалі, чым яму не пагражалі, ён нікога не слухаўся. Жыў сабе ды жыў, пакуль багі на агульным сходзе не вырашылі, што ўжо хопіць ім такога здзеку цярпець трываць, і даручылі Гермесу сілком вярнуць неслуха ў Аід, дзе таму было наканавана да веку цягаць падрыхтаваны камень на загадзя прызначаную гару. А той раз-пораз будзе скочвацца з вяршыні, каб Сізіф заўсёды меў сабе працу, адэкватную яго непаслухмянасці. У мяне няма сумневу, што боскі сойм на Алімпе быў з захапленні ад сваёй прыдумкі. І вось чаму. Старажытным грэкам было жыццёва неабходна вялічыць колькасць гармоніі ў свеце, паколькі адно такім спосабам яны маглі адсунуць падалей ад сябе тады яшчэ зусім блізкую мяжу татальнага хаосу. На гэтым і трымалася стратэгія іх сэнсу жыцця, гэтым і мерылася чалавечая сутнасць, і з гэтага быў вымудраны спосаб пакарання Сізіфа. Змусіць бясконца дзеяць, але пры гэтым пазбавіць яго дзейнасць магчымасці вялічыць колькасць гармоніі ў свеце. Вымыкаючы з касмічнага хаосу гармонію, чалавек антычнага ладу, не раўнуючы з намі, адчуваў розніцу паміж вартай і марнай працай, бо менавіта на іх мяжы палягалі канцы і пачаткі ўсяго, што ёсць і чаго не будзе. Зразумела, у тую пару было немагчыма нават падумаць, быццам здарыцца такі час, калі не будзе асаблівай розніцы, дзе ты цягаеш камень. На будоўлі ці на схіле гары, наперад ведаючы, што ён ніколі не ляжа ні ў падмурак сцяны, ні ва ўласна сцяну. Карацей, такім чынам багі перарабілі Сізіфа з цара Карынфа ў абсурднага недачалавека. Але для тых, хто нарадзіўся жыць у 20 стагоддзі ў даўно змайстраванай і неаднойчы рэканструяванай будыніне Еўропы, праблема гарманізацыі хаосу ўжо даўно страціла сваю актуальнасць, пакінуўшы па сабе адно праблему самога дзеяння. Адсюль і вынікла магчымасць уяўляць Сізіфа шчаслівым. Болей за тое, цяпер ужо бачыцца нават празмерным заклік Камю «трэба ўяўляць». Паводле вымераў нашай эпохі абсурду у Сізіфа зайздросная доля, ён мае і свой камень і наканаванне цягаць яго. А вось мы, насельнікі тутэйшых эпохаў, пасля смерці Бога ніякага наканавання ўжо не маем і мець не можам. Мы, як Сізіф, цягаем свой камень штодня на фабрыках і заводах, на палетках і будоўлях, за стырном машыны самалётаў, толькі кожны раз гэтая праца ў паасобку не абавязковая для жыцця агулам. Яна можа быць, а можа і не быць, ніводная знічка з гэтага не загарыцца і не згасне. Цывілізацыя персанальнага абсурду, так мусіць называцца наша цывілізацыя, і няма ў яе іншага лякала, акрамя Сізіфа. Камю гаварыў прыгожа і адважна мысліў: Бога няма, а смерць ёсць. У сітуацыі адсутнасці Бога і непазбежнасці смерці жыццё ўсчыняецца ды вершыцца самім чалавекам. Яно ні на што не абапіраецца, нічым не трымаецца, ні да чаго не туліцца. Яно ёсць толькі як ёсць, і ўсё канчаткова мяжуецца гібеннем. Бачанню чалавека абсурду адкрываецца схоплены агнём і скуты лёдам, празрысты і абмежаваны ў сваіх межах сусвет, дзе ўсё немагчыма, але ўсё дадзена, і па-за чым няма нічога, акрамя гібення і небыцця. Быць, каб памерці. З гэтай перспектывы выпаў згнятлівы смутак, халодная вужака вусцішы пасялілася за пазухай еўрапейскага чалавека, і ва ўсёй пагрозлівасці паўстала пытанне: а навошта тады быць? Каб жыць, пераконваў Камю. Смерць — канец усяму, але так, як канец яе і трэба ўспрымаць, не губляючы з гэтай веды мужнасці ды адвагі. І удакладняў: абсурд — гэта ясны розум, які ўсведамляе свае межы. Паводле Камю у абсурднага чалавека ёсць толькі адна вартая яго справа — вылучыцца з татальнасці сумнеўнага быцця, каб вымкнуць сябе з роўня дзеабычайнасці ў максімум самога сябе.
А гэта магчыма адно праз творчасць, ды не абы-якую шараговую, а праз творчасць як бунт супраць абсурду нічыйнага існавання. На вайне альбо гінуць, альбо выжываюць. Гэтак і з абсурдам ім даводзіцца дыхаць, зазнаваць ягоныя ўрокі і ўцялесніваць іх. У гэтым сэнсе творчасць ёсць найвышэйшай радасцю абсурду. Інакш кажучы, у свеце, які ўжо не мае вярхоўнага заканадаўцы, адзіным гаспадаром застаецца творца сам-насам. З гэтага яму і няма вялікай патрэбы ведаць, скуль і дзеля чаго паўстаў гэты абсурдны без пачатку ды крайня свет. Істотна толькі адно. Тут у кожнага ёсць магчымасць здзейсніцца ў творчым парыванні і тым самым з нечага стварыць нешта. Абсурдная ў сваіх пачатках воля да жыцця ўсяго падстава волі дзеля творчасці. Яшчэ нічога не створана, яшчэ ўсё толькі гліна, пакуль ты сам не возьмеш яе колькі схопіш і не злепіш свой сусвет, у выяве якога прычына цябе будзе ягоным сэнсам і сутнасцю. Быццё — гэта абсурд і творчасць, і нічога болей, нідзе, ніколі. Працаваць і тварыць ні для чаго, узяць з нічога, ведаць, што ў створанага табой няма будучыні, бачыць, як у адзін цудоўны дзень яно будзе разбураным і ўсведамляць пры тым, што па сутнасці гэта таксама неістотна, як і будаваць на стагоддзі. Вось цяжкая мудрасць, якую ухваляе абсурдная думка. Філасофія абсурду — гэта філасофія вяршыні, дзе ўжо нічога болей няма, акрамя таго, што ўжо ёсць. Я нарадзіўся і асталеў на вяршыні ў паўзе страты ўсіх сэнсаў. Аднойчы ў сне я бачыў, як Сізіф падымаецца па схіле гары. Я ведаў, што неўзабаве ён будзе вяртацца і, калеючы ад нерухомасці на могільніку сэнсаў, зайздросціў: Сізіф шчаслівы. Пракляцце таго, хто абраны вяршыняй, яму няма куды рухацца далей. Немагчыма нічога стварыць, каб стварыць назаўжды. Здаецца, упершыню гэтая наіўная максіма самаходь склалася ў мяне яшчэ ў маладыя гады падчас чытання Эклезіяста. Потым я мноства разоў сустракаўся з нечым падобным у розных кнігах ды кантэкстах і таму неўпрыкмет прызвычаіўся жыць з гэтай развагай, як з метафізікай штодзённасці. Аднак неаднойчы панылая вярэда спахоплівалася, і я зноў пакутліва разважаў, чаму гэта чалавек, які нараджаецца, жыве і памірае, зусім не думае, як некалі памрэ, абнуліцца і ўвесь гэты свет, дзе ён нарадзіўся, жыў і памёр. Сёння я ўжо ведаю, што раней адказу на гэтае запытанне не было паводле азначэння, і таму пакрысе чалавек увогуле перастаў сабе тлуміць галаву на гэты конт. Трэба было дачакацца нашай эпохі, каб зноў прачнулася тая адвечная вярэда, аднак з вынікам ужо ў адваротнай рэтраспектыве. А менавіта свет нікуды не падзенецца, але застанецца без чалавека. Больш за тое, будучыня ўжо сёння перастала належаць чалавеку. Яе наступную кампазіцыю цяпер стварае нешта іншае, і пакуль не зусім зразумела, дзеля каго і чаго. Можа, і не для каго і не для чаго, а проста так, дзеля механічнага варушэння тэхнічных канструктаў у блізкіх і далёкіх сузор'ях. Карацей, у будучым чалавеку наўрад ці знойдзецца месца ў ролі чалавека. Усе папярэднія цывілізацыі былі ўшчыльную звязаныя са словам і з усіх бакоў адтуленыя словам. Усё зробленае і ўбачанае чалавекам перакладалася ім на словы і вытлумачвалася словамі. Біблейнай мовай кажучы, слова было Бог, геніяльна дакладная максіма. І раптам здарылася нешта неверагоднае, як піліпс-канапель наперад слова выскачыла лічба ды запанавала, што тая саранча, якая на нашых вачах нішчыць усё зяленева жыцця.
Цяпер менавіта лічба становіцца абсалютнай дамінацыяй ужо іншай і не зусім чалавечай цывілізацыі. Але ж гэта яшчэ толькі пачатак пачаткаў. Ну хто раней мог падумаць, што некалі бацькі нават блізу не змогуць уявіць, у якім свеце будуць жыць іхнія дзеці, а тым болей унукі. Карацей, мы з вамі прысутнічаем пры фармаванні цалкам новай эры, радыкальна адрознай ад усяго таго, што было вядома раней. І галоўнае ў гэтай навіне тое, што ранейшы чалавек цяпер выглядае не надта патрэбным наскрозь алічбаванаму свету. Калі толькі не становіцца прыдаткам лічбы, як раб станавіўся прыдаткам свайго гаспадара. Але з яго ўжо вынікае, што чалавек незаўважна апынаецца спінай да будучыні назаўжды. Як так? Рэч у тым, што гэта ж ужо будзе не наша, не чалавечая будучыня. Дык які сэнс існавання ў бясконцай таўталогіі мінулага, стоячы спінай да будучыні? Мінулае чалавека не толькі магічна прыўкраснае, яно большае за хоць якую вечнасць. Мы залішне спяшаліся, прамінаючы яго ў пагоні за будучым. Цяпер, апынуўшыся без апошняга, можна без спеху і дасхочу наглядзецца на тое, што мы не паспелі ўбачыць і прадумаць раней. Зразумела, неяк людства прыстасуецца і да новых, скрозь тэхналагічных абставінаў, толькі ўжо ніхто пра яго не скажа, чалавек гэта гучыць годна. Таму далей чалавеку нічога не застанецца, акрамя таго, што ён стварыў і назапасіў раней ва ўсе свае гераічныя эпохі. Зрэшты, хай тады кожны вырашае сам, як яму быць. Я вось ужо цяпер на палімпсесце пракаветнага лёсу беларусаў пераказаў інтэлектуальную гісторыю нашай сучаснасці. Таму разварот і працяг думання ў бок мінуўшчыны мяне задаволіць цалкам, каб не шкадаваць пра страту варожай усяму жывому будучыні. Між іншым, праца над кнігай доўжылася больш як 2 гады, і з яе я набраўся радасці на ўвесь свой астатні век, бо кожны дзень і кожную бяссонную ноч жыў у абдымках з неверагодна таленавітымі людзьмі. Не жыццё, а нейкія райскія кущі. Разам з тым, якраз з гэткай радасці канчаткова сфармавалася маё разуменне таго ўсёабдымнага драматызму, у які на нашых вачах сплывае чалавецтва. Але з гэтага разумення я не маю і наймалейшай хэнці, каб завяршыць сваю працу глобальным песімізмам. Бо нават калі аднойчы чалавечы свет і сапраўды лясніца да астачы, то гэта зусім не падстава румзаць сёння. Таму мяне цешыць, што засталося колькі нявыказаных словаў пра той час, калі яшчэ былі жывымі ўсе героі маёй будучай кнігі, аб якой я калісьці раней і думаць не думаў. Зразумела, усе яны былі таленавітымі, хаця як асобы моцна рознымі. Раней я пісаў ужо, што Бог не такі шчодры, каб аднаму чалавеку даваць і шмат творчага таленту і таленту чалавека. Якраз з браку апошняга часам здараліся розныя прыкрасці, і гэта мяне моцна засмучала. Але ў глобальным кантэксце тых справаў, што мы разам тады спраўджвалі, гэтыя прыкрасці выглядалі драбязой. Здаралася, у вольную хвіліну я з інфернальнай трывогай думаў, што ўсіх гэтых любых мне чалавека ў мяне магло і не быць, з самых розных падставаў, ад глобальных да персанальных. Дык былі б іншыя, можа яшчэ і лепшыя і больш таленавітыя, заўважыць мне хоць хто. Не хачу, замахаю рукамі істэрычна, не хачу. Гэтая кніга шмат пра што, але найперш яна пра стваральнікаў, пра тых, хто добраходзь падняў споду і ўскінуў сабе на плечы цяжар, які аднойчы паэт назваў «Мая краіна». З дня ў дзень яны рушаць з гэтым цяжарам усё вышэй і вышэй, каб аднойчы ўбачыць, як камень зноў скоціцца долу. А значыць, трэба вяртацца да пачатку. І мы вяртаемся. Пакуль я працаваў над кнігай, мне некалькі разоў сніўся Сізіф.
Пра адзін сон метафізічны я ўжо мімаходзь згадваў, а цяпер пра рэалістычны. Стомленыя пад'ёмам на вяршыню, мы спыніліся адпачыць на ўзбоч ледзь заўважнай сцяжыны. Неўзабаве, не вітаючыся, нас прамінуў Сізіф. Ён выглядаў падобным да мяне, з барадой і лысінай, толькі без акуляраў. І яшчэ ў яго замест спартовага заплечніка быў адмысловы камень, які на дзіва зручна прылягаў да яго спіны. Калі я прачнуўся, то падумаў, што сам быў трохі Сізіфам амаль чвэрць стагоддзя. Ну, не штодня быў, але кожны год выпраўляўся ў горы, каб падымацца на перавалы ды вяршыні, а потым пераможна вяртацца ва ўлонне бацькаўшчыны. Болей за тое, раз-пораз здаралася, што на год па 2-3 разы выпраўляўся туды, дзе пасуцца аблокі. Няма чаго тут прыхарошваць, упадабляцца Сізіфу справа не з самых лёгкіх. Асабліва, калі на пачатку маршруту заплечнік важыць амаль як мех бульбы і цягнуць яго трэба ўгару да змяркання. Потым не тое, што ног пад сабой не чуеш, а і самога сябе. Паколькі ўсё, што цяпер у тваім швэдры і нагавіцах, ані не належаць табе, а толькі стоме. Хаця не стану і лішне жаліцца, быццам кожны божы дзень вочы на лобе ад знямогі. Горы яны розныя, а і самыя стромкія не ўсюды тырчком да неба стаяць. Заўсёды знойдзецца месца, дзе можна адкэкхацца і спадоліць свой упарты дух нябеснай прыгажосцю, прыгажэй за якую нідзе і ніколі не бывае. Толькі і заставацца на вяршыні надоўга мне ніколі не хацелася, нават умоўна. Чуеш, камень на канавання прагрукатаў долу. Трэба вяртацца.